3 гады таму назад. Летняя раніца, сонца лезе гарэзліва ў акно, не дае спаць. Тупат ног на тратуарах, людскі гоман, нядзеля, на вуліцы рух. Па кроках, па гутарках, якія чуваць праз ценкія драўляныя сцены маёй кватэры, пазнаю большасць маіх суседзяў і суседак з прадмесця. Праходзяць каля майго акна 2 старыя дзевы, панна Вікторыя і панна Канстанцыя. Яны гутараць аб пончыках з кавай, якімі даўней карміліся. У галасах 60гадовых панн адчуваецца апетытнасць, імкненне да асалоды. Мне здаецца, што бачу іхнія шамкаючыя, слінявыя, зморшчаныя губы і галодна-жаласныя падслепаватыя вочы. Цяпер яны абедаюць у сталоўцы нейкай дабрачыннасці і патрохі жабруюць па суседзях. Панна Вікторыя, пані, у якой панна Канстанцыя, служанкаю ўжо гадоў 30. Панна Вікторыя часам заходзіць да мяне паб жонтак, кіпяток. Лічыць мяне пажонным чалавекам і стараецца адшліфоўваць, каб я зрабіўся гжэчным, далікатным. Першыя правілы гжэчнасці ўжо ведаю. Я павінен ёй казаць не проста «дзень добры», а «дзень добры, панна Вікторыя». Тады яна робіць кніксэн і усміхаецца, як 15-тоўка. 15гадовая дзяўчына. Пасля такога свецкага этыкету панна Вікторыя хоча мне пачытаць французскі раман у знак пашаны да маёй асобы. Я рознымі хітрыкамі кожны раз выкручваюся ад такіх сеансаў. Часта яна мне робіць заўвагі, што першы кланяюся панне Канстанцыі, а не панна Канстанцыя мне. І служанцы таксама кажу «дзень добры, панна Канстанцыя». Так не выпадае, ірытуецца панна Вікторыя. Першым чынам нязручна пану, гэта значыць мне, наймітцы Канстанцыі кланяцца і называць яе паннай. Па-другое, я, мабыць, не здолен успрымаць навукі добрага тону, бо не такога паходжання, як панна Вікторыя. На гэта яна мне робіць тонкія намяканні, аднак удастойвае мяне пашанай і кліча да покаю. Яна хоча паказаць свае дваранскія паперы з фамільным гербам. Я кожны раз адмаўляюся. Кажу, што веру ёй на слова. Яна гэтым вельмі незадаволена. «Нех пан зобаче», не адстае яна. Разнастайны стукат ног каля майго акна, ціхае шарканне яшчэ адной пары далікатных асоб, яшчэ 2 старыя панны, 2 сястры барванжыцкія. Даюць прыватныя лекцыі французскай мовы. Абедзве высокія, ценкія, у чорных доўгіх польтах і чорных капелюшах. Яны падобныя да старых ксяндзоў. Абедзве закаханы ў маладога прыгожага ксяндза і гавораць цяпер аб ім з не меншым апетытам, чымся ранейшыя панны аб пончыках з кавай. Такіх дэвотак, ханжэй, праходзіць шмат каля маёй кватэры. З кантычкамі ў руках ідуць у касцёл, які знаходзіцца недалёка ад маёй кватэры, за могілкамі. Звоняць званы. Мядзяныя гукі то жаласліва пакорліва, то пагрозна-прызыўна клічуць у Божы дом. Я пачынаю падбіраць біблейныя тэксты пад спеў званоў, але нічога не выходзіць. Доўгія радкі псалмаў ніяк не ўкладваюцца ў адсечаныя рытмы глін-глан, глін-глан, якія расплываюцца з-пад званіцы. Куды лягчэй падбіраць пад гэтыя гукі смешныя дрындушкі.
Зноў прыслухоўваюся да тупату на тратуары. Стараюся па характару крокаў пазнаваць людзей. Шмат незнаёмых. Па кроках я, аднак, пазнаю, мужчына ці жанчына, стары ці малады. Дзеля ўпэўненасці падымаюся з ложка і гляджу ў акно праз вышыўку фіранкі. У большасці не памыляюся. Тук-тук-дук, тук-тук-дук. Нібы не дзве, а 3 нагі. Што за стварэнне з 3 нагамі? Гэта ж моя кватэрная гаспадыня, у якой я жыў у 1920 годзе. Таксама набожная, таксама маршыруе ў касцёл пад музыку званоў, як ваяка пад стук барабана. Ёй ужо больш за 80 год, і яна набыла 3-ю нагу, моцны кій. Твар худы, злыя чырвоныя вочы, нос да губ апусціўся, сківіцы завостраныя, жоўтыя, як пергамент. Яна вельмі баіцца смерці і мае ад гэтага адзін паратунак — вечна есць. Ад гэтага ў яе заўсёды надзьмуты жывот, тырчыць, як у цяжарнай. Заўсёды яе мучае нястраўнасць. Жыватом у яе частыя непаразуменні, і яна кволым басам скардзіцца: «О, Езу, Езу! Тып-дрып, тып-дрып, тып-дрып! Пазнаю вас, старыя ногі пана Міханевіча». Вострая бародка з сівым трыкутнікам наперад, нібы працярэблівае сабе дарогу ў паветра. Сінія вочкі з-пад густых кустоў броваў пільна глядзяць удаль, зірк, зірк, жвава ва ўсе бакі, як 2 мышкі. Ды ён, пан Міханевіч, слаўны стары паляўнічы. Пан Міханевіч нешта апавядае незнаёмаму мне, незнаёмы тупат ног, аб сваім удачлівым паляванні. Пан Міханевіч мае прывычку ці нейкі фелер фізічны паўтараць канцы слоў. Фелер — хваравіты рэфлекс. Дык я пайшоў рана, яшчэ сам Бог спаў сваёй дубальтоўкай, ажна ў лесе цецерукоў. Я за імі цікаваць, цікаваць, потым, калі трахну. Далей не чую. Нехта пачаў стукацца ў дзверы. Мой сябар В, загадчык савецкай гаспадаркі за 10 вёрст ад Мінска. Моцна лае за такое познее спаннё. Трэба зараз жа ехаць з ім у Саўгас. Фурманка тут жа. Прывесці да парадку свой туалет справа 5 хвілін. Снедаць будзем там. Яечня, малако, сыр і... Мой сябар робіць зладзейскія вочы. Я заўважыў, што адна кішэня ў яго моцна адтапырана, а стуль тырчыць старчма нешта падобнае да галавы гусака, абверчанае газетай. Спецыяльна дзеля гэтага газету купіў, апраўдваецца мой сябар, а то ўбачаць. Каля вачэй у яго зайгралі таемна вясёлыя зморшчынкі. Мы паехалі. Каламашка грукатала і тарахтала па бруку, як вясковая сакатуха. Горад быў абліты сонцам. Конь бег шпарка, будынкі мітусіліся ў вачах. Выехалі за горад. Новыя думкі, новыя настроі плылі паўзлі да мяне ад вакольных пейзажаў, якія паволі чаргаваліся адзін за адным. Кожны ўзгорак, кожная хвойка на мяне паглядала ветліва і ўважліва. Над роўнымі шнурамі жытняга поля гойдаліся, віселі жаўранкі. Дарога паволі соўвалася наперад. Сустракаліся конныя чырвонаармейцы, бабы, босыя, у святочных хустках, ішлі ў горад. Дзе-нідзе на полі, недалёка ад якогасьці хутара, сядзелі хлопцы і дзяўчаты. Высіліся ўгару жураўлі студняў,
пілілікаў гармонік. Ад моцнага паху лугоў і поля трохі кружылася галава. Пад сінім прасторам сонечна-жаўранкавага неба я адчуваў сябе новым, іншым, чым у горадзе. Мне здавалася, што ўся ўвага ваколіц звернута на мяне. Адвык ад вясковых палёў, чужы я тут, гарадскі. Праз усю дарогу мой сябар апавядаў аб жыцці рабочых у гаспадарцы, аб тым, як ён малочную справу добра нарыхтаваў і як наогул паставіў гаспадарку на ногі. Я слухаў няўважліва. Толькі па інтанацыі яго голасу здагадваўся аб сэнсе слоў сябра і час ад часу мармытаў: «Так, так, добра, добра, не-не». Мы былі ўжо недалёка ад Саўгаса. Ехалі між ліпавых прысад. Дрэвы высокія і густыя. Зверху над дарогай яны зрасліся ў адну лісцяную павець. Пад імі цень, толькі дзе-нідзе між кучаравых галін прабіваліся, як праз замочныя дзірачкі, сонечныя круглячкі. Яны блішчэлі на жвіровым пяску новымі мядзянымі пятакамі. Забялеўся былы палац, як на цырыманіял выстраіўся вялізны сад. За ім сталетні парк. Бровар і млын згарэлі, тлумачыў мне загадчык гаспадаркі. Ён паказаў на руіны муроў з чырвонай цэглы. Толькі вось засталіся абора, стайня, палац, гумно і будынкі для службы. Пры гэтым мой сябар зрабіў гаспадарчы шырокі круг рукой. Мы саскочылі з каламашкі. На зялёным, вялізным, як поле, дзядзінцы мяне сустрэў каля заросшай травою сажалкі статак гусей. Гусак з ваяўнічым задорам кінуўся на мяне, выцягнуўшы, як дзіду, доўгую шыю з завостранай змяінай галавой. «Ідём снедаць», – сказаў мой сябар заклапочаным відам. Яго заклапочанасць павялічылася з таго моманту, як толькі мы тут апынуліся. Усё заўважала яго гаспадарчае вока. То каровы пасуцца на пасеках, дзе ён думаў касіць, то скошаная трава не вынесена на ўзгорак з мокрай лагчыны. На мяжы нехта шчек елку. Мы ўвайшлі ў палац. Паснедалі хутка. Пасля гэтага ён пазнаёміў мяне са старенькім дзедам, які ўзяўся паказваць мне стары палац. Сябар мой пайшоў па гаспадарцы з рабочымі, каб размеркаваць працу на заўтрашні дзень. Дзеду было гадоў 65, сівенькі, худы, з ружовай лысінай, з белым пухам вакол і з белымі вусамі. Відаць, фізічнай працай мала займаўся. Нягледзячы на свае гады, ён быў стройны і рухавы, рукі гладкія, з ценкімі пальцамі, на ім старая вайсковая вопратка колеру хакі, на нагах хадакі старых ботаў. Дзед служыў у гаспадарцы вартаўніком. Да рэвалюцыі быў лёкаем у пана Вашамірскага, ранейшага ўладара гэтага маёнтка. Дзед ведаў усе закуткі строгага белага мура, ведаў усю сямейную хроніку пана Вашамірскага і шмат цікавых гісторый пра бацьку і дзеда пана яшчэ з часоў паншчыны. З абурэннем дзед гаварыў, як увосень 1917 года руйнавалі панскі маёнтак, як вакольныя сяляне разбівалі шыбы ў вокнах, хто нагамі бразгаў па фартэпіяна, хто абрываў плюш з пакою Кацярыны II, яна калісьці спынілася ў гэтым маёнтку, хто аблупліваў скуру фотэляў і як падпальвалі будынкі на двары. Фотэлі – крэслы. Я тлумачыў дзеду, што, безумоўна, сяляне ўчынілі гэта непрактычна, бо дабро засталося б тут і для іх жа, але пачуццё помсты і нянавісці да паноў за векавечныя здзекі над імі сялянамі
узяло верх, і яны хацелі знішчыць дашчэнту ўсе панскія сляды. Ад усяго палаца, хоць ён быў заселены рабочымі, веяла нейкай жудою. Не гарманіравалі сасновыя сталы, доўгія лавы і простыя ложкі з вялізнымі высокімі пакоямі. Палац больш падыходзіў для школы, чымся для жылля. Тут улетку, нават у гарачыя дні, было холадна. Дзед апавядаў мне аб кожным пакоі. Маляваў ранейшую абстаноўку, паказваў, дзе быў панскі кабінет, спальня, салон, дзе жыла дачка пана Вашамірскага, маладая панна Ядвіся. Я заўважыў на сцяне апошняга пакоя прыбітыя металёвыя планкі. На кожнай з іх быў выгравіраваны год па парадку ад 1898 до 1917 знізу ўверх. Дзед патлумачыў, што гэта кожны год на імяніны панны Ядвісі мералі яе рост. На памятку прыбівалі мядзяныя дошчачкі. Нарэшце дзед мяне завёў у флігель, які ўпіраецца сваім акруглым фасадам у бок вялізнага парку. Гэты пакой пусты, авальнай формы, вышынёю ахоплівае 2 паверхі. Праз каляровыя шыбы, аплеценыя густой павуцінай, прабіваецца святло сонца, раскідвае фантастычныя вясёлкавыя плямы на сцены. Па сценах звышку тырчаць вялізныя галовы сатыраў у старагрэчаскім стылі. На фізіяноміях застылі гуллівыя усмешкі. Вакол сатыраў барэльефы шматгаловымі змеямі. Купал скляпення аздоблены трохкутнікавымі арабескамі, а ў самым цэнтры стылізаваны аднагаловы польскі арол. Па сценах, паміж замыславатых персідскіх арнаментаў, мітусяцца разнастайныя старасвецкія княжацкія гербы. Супраць высачэзных напаўкруглых дзвярэй, таксама з каляровым шклом, выступае невялічкая галёрка. Ранейшага прызначэння гэтага пакоя дзед не мог мне вытлумачыць. Пры ім пакой быў заўсёды пусты. Загадчык, у якога я пасля аб гэтым пытаўся, таксама не ведаў. Гаварылі, нібы калісьці тут была масонская ложа, ці, можа, пан сюды склікаў падданых на гаспадарчыя гутаркі. Для тэатра пакой таксама не падыходзіў. А можа, гэта быў летні салон, а галёрка была для музыкаў. А ўначы праз разбітыя вокны сюды кажаны навіваюцца, пішчаць як мышы, казаў мне дзед з вінаватай усмешкай на губах. Цяпер удзень ластаўкі тут кружацца, гарэзліва б'юцца крыллямі аб каляровыя шыбы. Вее рамантызмам у гусце Генрыха Гейне. Апанаваў мяне незразумелы смутак. З таямніц успамінаў павылазілі ўрыўкі дзіцячай забабоннасці. Мне пачало здавацца, што я, папаўшы ў панскі куток XVIII веку, сам праймаўся настроямі даўно мінулага часу. Я нібы адышоў ад самога сябе і наяве пачаў бачыць сны. Мітусіліся цені на сценах. У маім уяўленні яны пачалі прымаць людскія постаці. Я быў ахмелены паўзмрокам пакоя. Дзед выбіў мяне на тэрасу, якая спускалася ў парк. Пад стагодняй ліпай ляжала галава каменнага ільва. Нібы косці шкілета тырчалі з пяску на дарожцы вакол вялізнага запушчанага кветніка абломкі львіных вялізных лап. Сімвалічна мігцелі перад маімі вачыма руіны панскай культуры. Гэта культура, безумоўна, мела сваё хараство і настраёвасць, але яна будавалася на нявольніцкім карку мужикоў.
Міжволі носіш у сэрцы такое пачуццё да гэтай культуры, якое мелі да яе тыя, хто з дзікімі ад злосці вачыма нішчылі панскія маёнткі сабе на ўрон. З нейкай палёгкай на сэрцы я выйшаў з цяністага парку на пагорак, на санцапёк. На мяжы, каля жытняга поля, журчала вясёлая рэчка, пеніліся па адшліфаваных каменнях, і здавалася, што статкі маладых гусянят нырцуюць у вадзе між каменняў. У паветры стаяла млявасць сонечнага гарачага поўдня. Дрыжаў над зямлёй ледзь прыкметны залаты пылок. Ад бярозавага плота, абросшага губкамі, які стаяў вакол канюшыннага поля, аддавала прэласцю. Ляніва чылікалі птушкі, здалёку, пад лёгкім куродымам поўдня, драмаў бор. Як шэрыя, закарузлыя скрыніны, былі раскіданы дзе-нідзе хутаркі. Усё гэта ў нядзельны дзень спала пад сонцам. Людзей, якія даюць ажыўленне пейзажу, было мала на полі. Я разлёгся на траве. У шоўку лугу і над ім кіпела жыццё. Мітусіліся, рухаліся, дзынкалі, гудзелі розныя кузуркі, мухі, матылькі. Соўваліся па лістах блакітныя і зялёныя кволыя чарвячкі. Гэтым усім істотам луг здаваўся, мабыць, вялізным лесам. Дзед сядзеў побач і апавядаў мне розныя гісторыі з часоў паншчыны, якія чуў ад свайго бацькі. Вельмі жвавы хлопчык быў Сымонка, да ўсяго прыглядаўся, да ўсяго прыслухоўваўся. Хлопчыка апанавалі колеры і гукі. Усімі пачуццямі убіраў у сваю істоту вакольнае. Увесь свет быў, як у гняздзе, у яго сэрцы, для яго ж. Нават сам пан Вашамірскі, якому належалі ўсе вакольныя вёскі, той самы пан, які купіў яго Сымонкі бацьку за каня ў суседняга пана Весялоўскага, быў цікавым для хлопчыка. Ён наглядаў і за панам. Што ж, і кузурка, што паўзе па лісціку, мо думае, што свет створаны спецыяльна для яе. Школу жыцця Сымонка пачаў праходзіць, маючы 6 гадоў ад нараджэння. Спачатку пасвіў гусей на вялікім выгане, пасля свіней. За гэтым давалі пад яго апеку авечак, потым кароў, а ў канцы зрабіўся і баранавалокам. Ён паволі і грунтоўна падымаўся ўгору па лесвіцы мужыцкай навукі. Апрача гэтага, Сымонка меў яшчэ незвычайную здольнасць, якой навучыўся ў палях і лясах пана Вашамірскага, падрабляць гукі прыроды і жывых істот. Гаўкаць па-сабачаму, кукарэкаць, як певень, мяўкаць, як кот, мэкаць, як цялё, выць па-воўчаму. Гэта было для яго самай звычайнай і простай штукай. Ён да таго па-мастацку мог брахаць, што перадаваў самыя замыславатыя тоны і пералівы голасу кожнага паасобку сабакі з псарні пана Вашамірскага. Падрабляць голас і інтанацыю людзей было для яго самым простым жартам. Ён мог губамі перадаваць дзынканне пчалы, гуд камара, шэпт лесу, скрып варот, кракаў, як варона, кукаваў зязюляй, спяваў жаўруком і заліваўся салаўём на розныя лады, на ўсялякія манеры. У дадатак ён мог яшчэ падрабляць рухі і міміку. Здаецца, як можна адной мімікай твару паказваць пеўня. А Сымонка мог скорчыць такую фізіяномію, зробіць такія вочы,
што кожны гаварыў: «Певень, ды годзе!» Скакаць як заяц, як цялушка, гэта нават увагі не варта. І вялікая кемнасць да ўсяго гэтага была ў Сымонкі. Ён сваім дзівацкім талентам сам захапляўся, углыбляў яго, развіваў, адшліфоўваў. Гэта не было ў яго толькі забавай дзіцячых гадоў, наадварот. Практыкаваўся ў гэтым штукарстве з кожным годам усё больш і больш. Цяжка вытлумачыць, чаму спадабалася яму якраз такое штукарства, а не, напрыклад, ігра на музычным інструменце або звычайныя спевы. Звычайнае яго не вабіла, мабыць, дзеля таго, што гэта ён бачыў і чуў многа ў панскім двары. Яму хацелася быць такім, якім свет, яго ваколіца, яшчэ нікога не бачыў. Сымонка яшчэ малым хлопчыкам любіў спевы салаўя. У вялізным панскім парку у кожную вясну іх было многа. Інакш, чым на іншых людзей, рабілі на яго ўражанне разнастайныя гукі лесу ўлетку, калі ён цягаўся туды са статкам. Цяга да гукаў запанавала ім. Не так, як усе людзі, прыслухоўваўся да разнастайных пераліваў чалавечага голасу, да шораху пяску пад босай нагой, да скрыпу снегу, да выцця і свісту ветру, да шэптаў жыта на полі. Вялізнае багацце гукаў, вечную іх іначнасць ён знаходзіў усюды. Ён выкрыў, што ў тых мільёнах гукаў, якія чуе на кожным кроку, усюды, у любы час, няма сходных між сабою. Такое з'явішча яго вельмі дзівіла. Гукамі цэлы свет поўны не менш, чым мора хвалямі, зямля пяском, дрэвы лісцем. Вялізны, няведамы інструмент, які працягвае свае нябачныя струны, нібы павуцінне, па ўсім свеце з канца ў канец. Сымонка адчувае ў вакольным зусім не тое, што яго равеснікі. Часам сядзіць у полі на пні і пазірае ўдаль. Глядзіць і не бачыць, што зарніца палыхае ў нябесным бескраі, пераліваецца ў розныя колеры, на кустах блішчыць шкляным шротам раса. Ён прыслухоўваецца да голасу зямлі, да яе тысячаструнных гусляў. Дзіцячыя мары ахопліваюць яго. Эх, каб сабраць усе гэтыя гукі ў адно, у сваю жменю, і потым патроху выпускаць іх адтуль кропелькамі. Аслабіў жменю. Пачынаюць сыпацца розныя чалавечыя гутаркі. Раздаецца страшны плач-стогн, як анегды плакаў Рымарчук, калі на стайні яму усыпалі гарачых бізуноў па загаду пана Вашамірскага. Адпусціў трохі яшчэ адзін палец, хтосьці зарагатаў, замахаў жменяй. Лясныя птушкі спяваюць, жабы квакаюць. Кіўнуў рукой яшчэ раз, ветер вые, грымоты гагочуць, паласуюць неба маланкі, а вакол усюды ціха-ціха. Усе галасы зямлі сціснутыя у кулаку Сымонкі. Людзі анямелі, гаварыць не могуць. Жывёлы, птушкі, усе маўчаць. Не шумяць дрэвы. На зямлі пануе такая нямота, такая дрымотная ціша, што сполах бярэ. Панскі фурман махнуў у паветры даўжэзнай пугай. Яна самастрэлам заўсёды страляе, а на гэты раз анямела. Захацеў пан Вашамірскі загадаць камусьці даць 20 бізуноў, голасу не мае.
Усе галасы зямлі захаваны ў кулаку Сымонкі. Пры гэтым у выабражэнні Сымонкі паўстаюць, як жывыя, смешныя малюнкі. Людзі, жывёлы, перапалоханы, не разумеюць, што чыніцца вакол. Кожны паасобку думае, ці ён аглух, або свет увесь вымірае. Сымонка бачыць перад сабою небывалыя, дзівацкія малюнкі. Нацешыўшыся ў меру такім фокусам, ён фокуснік, які забраў у жмені ўсе гукі зямлі, раптам расчыняе кулак, і галасы, песні, скрыпы, шумы, стогны, свісты, стрэлы, шолахі, званы пачынаюць сыпацца ў свае ранейшыя месцы, як невідочны дождж. Для Сымонкі, можа, нават і відочны, бо ён адчувае рух і хваляванне паветра ад кожнага гуку і шуму. Для яго, калі прайшоў гук які, тое самае, што жывая істота, якую можна намацаць рукою. Вось як бы праходзіў чалавек ці жывёліна. Патроху ўсё зноў ажывае, ніхто, апрача Сымонкі, нават і не прыкмеціў, як гэта сталася. Сымонка адчуньвае ад сваіх сноў наяве. Што ж, у яго толькі ёсць магчымасць падрабляць гукі, а не мець іх у сваёй уладарнасці. Але і гэтая яго кемнасць дзівіць людзей. Выйдзе ўначы, ціш на дварэ. Раптам, як закукарэкае, дык саб'е з панталыку ўсіх пеўняў. Яны пачынаюць за ім кукарэкаць не ў пару. Разам з імі збіваюцца з толку і мужыкі, і панскія чаляднікі. Певень паказвае людзям, калі на работу ўставаць. Часам здумаецца яму ваўком завыць. Тады ўсе сабакі пачынаюць за ім цягнуць жудасную музыку. Па ўсіх вакольных вёсках людзі палохаюцца. Чаляднікі між сабою пачынаюць часам шэптам праклінаць пана. Падкрадзецца немаведама адкуль Сымонка, і як загрыміць цюцелька ў цюцельку голасам пана Вашамірскага. А бізуноў, лябедзіку хочаш? Усе з перапуду пабялеюць, зуб аб зуб заляпае. А здумаецца яму ні з таго ні сяго ўзімку, у траскучы мароз, заспяваць салаўём. Выйдзе на дзядзінец, як зацягне, як пачне сыпаць стрэлі, дык цэлую грамаду збера вакол сябе, пакуль хто з панскіх гайдукоў па загаду цівуна бізуном іх не разгоніць. Так праходзілі дзіцячыя гады Сымонкі. Гарачы летні поўдзень, жніво. Больш паўсотні кабет, маладых і старых, жнуць панскае поле. Мігцяць сярпы мядзянкамі-змейкамі, бялеюцца хусткі і спіны жнеек. Бабы і дзяўчаты гнуцца да самай глебы, тварам да зямлі, а спінамі да сонца. На шырокім прасторы светла-жоўтага жытняга поля чуваць шорханне. Жых, жах, жых, жах. Гутараць сярпы з цвёрдымі сцябламі. Каласы нахіляюцца, пільна прыслухоўваюцца да глухога шуму. Туліцца, ціснецца ў пяшчоце галоўка да галоўкі. А жняя душыць заскарузлай, патрэсканай, мазолістай рукой цэлае племя жытніх сцяблоў. Каля жней шмыргаюць прыганятыя з бізунамі ў руках. Вярхом на кані гарцуе цівун між мэндлікамі паржанні, грозна крычыць. На вялізныя дваровыя драбіны мужыкі кладуць снапы. Трэба весці на панскае гумно.
У цівуна на плячах паляўнічая стрэльба, ён здымае стрэльбу і пачынае цэліцца ў стада варон, якое рассыпалася чорна-шэрымі плямамі на сжатым полі. Цэліцца доўга, смешна жмурыць левае вока, падымае ўверх брыво над правым. Сяляне пачалі пазяхаць каля вазоў, спынілі працу і давай у гультаяватай зморнасці глядзець, ці пападзе пан цівун у птушку. Тут жа зацікавіліся і жнеі, хоць прыганятыя, калі хто зазяваецца, падагравалі бізунамі, але на гэты раз і прыганятыя таксама сачылі за стральцом. Гонар і пашана яму ад паднявольных людзей. Паважна і пільна цэліцца цівун, нібы зараз увесь прастор наскрозь прастрэліць. Вакол ціха, усе спынілі працу. Павага, павага панскаму цівуну. Адна старая сялянка не выцерпела, буркнула: «Пану цівуну варон страляць, а нам спіны гнуць». Вырваліся знянацку гандлівыя словы. Ніхто не цягнуў яе за язык. Не паспела яна скончыць, як падскочыў прыганяты, як падняў над ёю бізун, ён злосна прахрыпеў: «Я табе пакажу, пся косць, як бурчаць!» Ляск бізуна па згорбленых плячах кабеты не чуваць быў, хоць пры ўдары прыганяты моцна са смакам крыкнуў: «Эх!» Свіст бізуну быў заглушаны стрэлам цівуна. У адну і тую самую хвіліну трапілі. Пакруціўся дымок, запахла дымам, вароны з шумам, з лёскатам крылляў падняліся ўверх і паляцелі з трывожным краканнем у бок лесу. Цівун паслаў мужика паглядзець, ці папаў у птушку. Той угодлівым крокам пабег, падскакваючы па вострым іржышчы чорнымі босымі нагамі. Прынёс застрэленую варону, падаў пану цівуну і угодліва засмяяўся. У гэты самы час да цівуна падышоў прыганяты з даносам на старую кабету. «Старая сука пана цівуна не паважае. Яна казала, цівуну варон страляць, а нам спіны гнуць». Не паспела сысці з твару цівуна усмешка задаволенасці ад удачнай страляніны, як твар наліўся крывёй, вочы заблішчэлі. «Як? Во гэта падла старая будзе гаварыць, я ёй пакажу. Палажыць ёй за пазуху мёртвую варону. Няхай трымае да самага вечара. Гэй ты, галган!» Звярнуўся ён да мужика. «Дай яму!» Цівун паказаў на прыганятага варону. Прыганяты ўзяў з рук мужика варону і панёс з рогатам да старой бабы. За ім на кані пад'ехаў і цівун. Старая кабета з лямантам выццём кінулася цівуну ў ногі. Яна крыжам распласталася на ржышчы чуць не пад самыя ногі каня і выла немым голасам. Ледзь можна было ў гэтых прыдушаных галашэннях пазнаць словы «Даруй, паночку, даруй!» Строгі і грозны быў пан цівун. Старую паставілі на ногі, расшпілілі ёй вопратку і палажылі між худых вісячых грудзей зазрэбную, цвёрдую, як бляха кашулю, акрываўленую забітую варону. «Жаць, пся косць, ідзі!» — крыкнуў пан цівун. Ніжэй сагнулі спіны жнейкі, шыбчэй зашорхалі сярпы. Мужыкі пры вазах пахмурнелі, сціснулі моцна да скрыпу зубы і давай накладваць снапы. Лаянкі і пракляцці хацелі зрывацца са смаглых губ, але нема маўчалі яны, ад злосці толькі пляваліся людзі. Пільней за іншых глядзелі за ўсім гэтым два чалавекі.
малады Сымон і дачка пакрыўджанай старой Зоська. Сымон і рвануўся было ратаваць кабету, сціскваў кулакі, скрыгатаў зубамі і ледзь стрымліваў сябе. У Зоські ў вачах заблішчэлі слёзы. «Матанька! Маці!» – шаптала яна і кусала губы да крыві. Над шырокім полем раптам шугануў моцны вецер. Давай скупсці хусткі на галовах у баб, давай трапаць чубы снапоў. Вецер прагульваўся невідочнымі нагамі па золаце каласоў шырокага жытняга поля. Пералівы жоўта-зялёнага колеру мільгалі над жнівом. Задрыжэў здалёку лес, завойкаў, закрахтаў. Далі яркія, празрыстыя, як шкло, пачалі зацягвацца валокнамі шэрай бавоўны. Па небе распаўзліся хмары, накінулі на сонца ваўняную світку. Воблакі прыдушылі сонца, дзень пахмурнеў ад злосці і згрызоты, над абшарам навісла вялізная шэра-сіняя хмара. Поле страціла залацісты бляск, брудна-шэры колер вісеў над людзьмі. Дзесьці далёка за лесам глуха загрукаталі грымоты. Нехта малаціў жалезнымі цапамі па жалезным таку. Яшчэ больш пацямнела. Лес набух, як вялізная губка, наліўся сінім атрамантам. Птушкі паднялі крык. Жнеем загадалі збіраць снапы ў мэндлікі. Рухава запрацавалі прыгонныя. Панскае дабро можа сапсавацца. Наехала з двара яшчэ шмат фурманак. Ледзь паспелі накласці поўныя вазы. Маланкі пачалі паласаваць неба. Чырвоныя вяроўкі раскручваліся па хмарах, сляпілі бляскам спалоханую ваколіцу. Хтосьці лупцаваў неба агнёвымі бізунамі, хтосьці гікаў злосна па-за хмарамі. Нехта над лесам лаяўся на пакалечанай мове заік, нехта глухамяны крычаў, выў, рагатаў, ржаў, як 100 жарабцоў. Вялікая грамада рушылася з поля ў бок двара. Ліў дождж, падаў, цягнуўся вадзянымі даўжэзнымі істужкамі, людзі прамоклі да апошняй ніткі. Ззаду ўсіх, не спяшаючыся, ішла ў затаённым роздуме, з глыбокім страхам у выцвілых вачах старая кабета. Варона была за пазухай. За ёю ішла, апусціўшы галаву, яе маладая дачка Зоська. Ці ж старая, нявыканая загаду панскага цівуна? Ого, няхай толькі паспрабуе. Здавалася, што старая ніякай увагі не зварачвае на дождж, нават не адчувае яго. Ступае босымі, чорнымі, патрэсканымі і паколатымі нагамі, трохі кульгаючы. Варона за мокрай кашуляй хлюпаецца аб голае цела. Дзюба і кіпцюры застрэленай птушкі час ад часу драпаюць, казытаюць скуру. Не заўважала дажджу і яе дачка Зоська. Сымон ішоў за апошнім возам снапоў. Ён заўважыў погляд старой, запрыкмеціў, што пад прамокшай наскрозь вопраткай у яе нешта за пазухай тырчыць. Ён адчуў вялікі смутак Зоські. Нястрыманая злосць закіпела ў яго сэрцы. Ён падскочыў да цівуна, які ехаў конна побач з вазамі. Пад самыя вушы каню Сымон завыў па-воўчаму. Разляглося навокал сумнае выццё, працяглае, страшнае. Конь спудзіўся, застрыгаў вушамі, захроп, панёсся і скінуў цівуна ў глыбокую канаву. Пакуль людзі агледзеліся, Сымон уцёк. Пад вечар у той жа дзень Сымон сядзеў у Зоські ў хаце. Застрэленая панам цівуном варона ляжала ў куце пад абразамі. Няхай пан Бог бачыць,
як паны і панскія прыслужнікі крыўдзяць бедных людзей, сказала старая маці Зоські. А калі не заступіцца, дык буду сабе шукаць іншага мужыцкага бога, а гэтага, яна показала рукой на абразы, панам пакіну. Зморшчаная, нізенькая бабулька прагаварыла апошнія словы са злосцю. «Я пану цівуну ўжо адплаціў за варону», — сказаў Сымон, і вочы яго весела заблішчэлі. «Вось вазьму, ды зраблюся мужыцкім богам». «Не грашы», — спалохалася старая, «баюся, што пакуль што мужыцкаму богу ад панскага дастанецца». «За мяне, маці, няма чаго баяцца, выкручуся з бяды». А пан Цівун, напэўна, ногі выкруціў, як з каня зваліўся. Старая засмяялася, усхапілася і сказала: «А божачка, чаго ж я радуюся чужой бядзе?» «Такой бядзе грэх не радавацца», — заўважыў Сымон. «Зарабіў ты, Сымонка, яечню за гэта». Старая зараз жа пачала раскладаць агонь на прыпечку, каб спячы яешню. На дварэ паўзлі змрокі, яны наліваліся цёмнай жыжай у шызыя цэбры паветра. Праз маленькія шыбіны змрокі ўрываліся ў хату, запаўнялі яе цямрыстай ватай, лезлі ва ўсе шчыліны. Агеньчык на прыпечку палаў. Жоўтыя языкі паміж дзвюх цаглін лізалі патэльню, на якой скварылася сала. Сымон з Зосей сядзелі моўчкі, прытуліўшыся адзін да аднаго на тапчане пры стале. У іх ужо было вырашана ў каляды прасіць у пана дазвол на вяселле. Яны пачулі тупат ног, хлюпат палужаных каля хаты, хутка скрыпнулі дзверы, і, сагнуўшыся, каб галавой не ўдарыцца аб верхні касяк дзвярэй, увайшоў высокі малады хлапец. Гэта быў Макар, адзін з панскіх гайдукоў. «Добры вечар», — буркнуў ён у хату. «Добры вечар», — адказала адна толькі старая заўпалым голасам. Сымон пабляднеў. «Ці не данюхаўся панскі гіцаль, што я тут? Мабыць, мяне шукаюць», — падумаў ён. «А можа, так прыйшоў да Зосі?» Ужо другі год, як Зоська спадабалася Макару. Усялякімі спосабамі стараўся ён задобрыць яе. Але нягледзячы на тое, што Макар быў прыгожы хлапец, Зоська ненавідзела яго, як і ўсе сяляне, за тое, што быў мужыцкім вырадкам, здзекваўся над імі, дзе толькі мог. Яго ўсе называлі панскім гіцлем. «Што ж, і сесці мяне не просіце?» — сказаў Макар здзеклівым голасам. «Тады сам сяду». Сеў за стол грузна, цяжка і роблена па-старыкоўску эхнуў. «Пэўна, па маю душу прыйшоў», — думаў Сымон і пачаў прыслухоўвацца, ці не чуваць каля хаты крокаў каго-небудзь яшчэ. Адзін Макар ніколі не пусціцца за ім. Сымон адсунуўся ад Зоські і давай больш пільна прыслухоўвацца. За сцяной хаты на агародзе як бы хтосьці ходзіць. «Ну, што так вушы вострыш, Сымон?» — запытаўся Макар. «А гэта не павінна цікавіць панскага сап...» — не закончыў Сымон. «Чаму не павінна?» «Павінна!» — цвёрдым голасам сказаў Макар і заскрыгатаў зубамі ад злосці. «Ты не думай, хамула, што вырвешся з маіх рук. Хата абкружана. Цівун па тваёй ласцы выкруціў нагу, як упаў з каня. Пан гэтага табе не даруе». Сымон маўчаў. Зоська і матка яе таксама як бы анямелі. Яечня была гатова. Старая запаліла лучыну і палажыла белы абрус на стол. Тую вячэру, якую яна рыхтавала для Сымона, падсунула Макару. «Еш,
паночку, сказала яна ціхім голасам, і зморшчаны твар яе зрабіў лагодную усмешку. Сымон не пакрыўдзіўся на старую, бо добра разумеў яе бабскія хітрыкі. «Еш, паночку», — паўтарыла яна другі раз, яшчэ болей лагодна. «Ды я не галодны», — аднекаваўся Макар. «Не павінен ты ганьбаваць маім хлебам соллю, саколік. Калі хочаш мець за жонку маю Зоську», — не адступала старая. Сымон уздрыгануўся. «Мо старая гэта шчыра гаворыць?» Макар з-пад лобку зірнуў на Зоську і прыняўся за яду. Зоська яшчэ далей адсунулася ад Сымона і ціхенька зацягнула песню. У Сымона зрабілася цяжка на душы. Яго мала непакоіла тое, што за сцяной панскія гайдукі. Чорт іх нянчыў, гэтых баб. Што гэта ў іх? Ці хітрыкі? Можа, сапраўды павярнулі ў бок панскага сабакі, паквапіліся на лепшае жыццё. Зоська зрабіла ласкавае вока да Макара. Ён не здымаў з яе вачэй, трымаў лыжку ў руцэ так моцна, як бы рыхтаваўся стрэльнуць лыжкай у патэльню з яечняй. «Ды еш жа, еш, каток!» — не адставала старая. У яе голасе звінелі ноткі любасці, крэўнасці, шчырасці. «Эх, старая ведьма!» — падумаў Сымон. Макар прыняўся шчыра за яду, чаўкаў гучна, як жывёліна. Старая завіхалася каля яго, круцілася ў юном, спрытна паказваючы заскарузлым пальцам на смачнейшыя кавалкі сала ў патэльні. Сымон кожны раз, як толькі Макар браўся за новы кавалак, думаў: «Давіся, давіся, панскі гіцаль». Апетыт у Макара рос. Ён увесь аддаўся ядзе. Аднак з-пад лба кідаў погляды на Сымона і Зоську. Яна стаяла пры лучыне, папраўляла яе, мармычучы сабе пад нос песню. Дым ад лучыны еў вочы, запаўняў хату лёгкім туманом. На сценах мітусіліся людскія цені, яны ківаліся, вялізныя, нехлямяжныя, як малпы. «Давіся, давіся!» — хацеў крычаць Сымон. Макар еў самым спакойным чынам. Спацеў, расчырванеўся, раптам звярнуўся да Сымона. «Ведаеш што, Сымон, выйдзеш сухім на гэты раз, калі я захачу, уцячэш. Толькі вось што». Усе трое напружана паставілі вушы. «Ты раз назаўсёды павінен адмовіцца ад Зоські, сюды не хадзіць». Сымон крыва усміхнуўся. Падышоў до Макара, палажыў яму руку на плячо, моцна палажыў, як жалезную булаву. Ляск пачуўся. У Макара вочы крывёй наліліся. «Ведаеш што, Макар, — сказаў Сымон, — ад Зоські адмовіцца павінен ты, панскі гіцаль». Голас яго быў да таго падобны да голасу панскага гайдука, што здаваўся водгаласкам Макара. У дадатак Сымон плюнуў Макару ў самыя вочы і кінуўся да дзвярэй. «Лавіце яго! Трымайце Сымона!» — не сваім голасам крычаў Макар. Ён нават забыўся выцерці твар. Каля дзвярэй крычалі людзі, барокаліся з Сымонам. Старая і Зоська анямелі ад страху. Макар выцер заплёваны твар, па-заліхвацку ўзяўся ў бокі і звярнуўся да Зоські. «Калі вяселле будзем гуляць?» «Вон, адгэтуль, панская сабака!» — крыкнула дзяўчына зычным голасам і тупнула босай нагой аб гліняную падлогу. «Вон, вон, адгэтуль, панскі сабака!»
сказала яе маці злосным голасам, схапіла застрэленую варону і кінула яму ў твар. «Вось табе падарунак па-панску!» Пан Вашамірскі сам за гаспадаркай мала глядзеў. Ён толькі год таму назад вярнуўся з-за граніцы, дзе праходзіў адвакацкую навуку. Маёнткамі яго кіравалі аканомы. Ён больш за ўсё цікавіўся сваёй новай справай тэатрам. Гэта мастацтва ён да вар'яцтва полюбіў яшчэ ў Парыжы, калі закахаўся ў адну прыгожую францужанку-акторку. Як вярнуўся на бацькаўшчыну у родны маёнтак, пан Вашамірскі задумаў наладзіць свой уласны тэатр. Выпісаў з Парыжа рэжысёра, балетмайстра, аркестр з 8 чалавек прыгонных з капельмайстрам. Ён адкупіў у суседняга пана Ваяводскага за 2 тройкі стаеннікаў і за 10 лепшых сабак славутай псарні нябожчыка бацькі. Падабраў са сваіх хлопаў, хлапцоў і дзяўчат і адчыніў студыю. Пан вечна знаходзіўся ў студыі, бо прыходзілася яму быць тлумачом паміж французамі і студыйцамі. Хаця французы трохі ведалі па-польску, але згаварыцца з студыйцамі, якія зналі добра толькі па-хлопску, ім было цяжка. Сёння пана Вашамірскага адарвалі ад улюбёнай працы ў студыі. Цівун нагу зламаў якраз у самы гарачы час працы на полі. Аканом падняў такі шум, што пан адлажыў студыю і ўзяўся за гаспадарчую справу. Пакараць вінаватага Сымона. Пан яшчэ ў дзень паслаў ганцоў ва ўсю ваколіцу шукаць яго. Цяпер абдумваў вельмі важную справу. Як жа пакараць хама? У канцы вырашыў усыпаць добрых бізуноў і аддаць у салдаты. Пасля гэтага думкі яго зноў скіраваліся, нібы хмары ветрам у другі бок да тэатра. Ён толькі сёння заўважыў нешта вельмі цікавае. Знайшоў, можна сказаць, скарб. Сярод балерын прыкмеціў адну, што калі б яе апрануць на французскі лад, дык мо цікавей была б за французскіх паненак, да якіх ён там у Парыжы заляцаўся. І трэба ж ведаць, у гэтых хамаў беларусінаў красуюць такія кветкі, як марылька. Правільнымі рысамі твару і лініямі цела яна не горшая за грэчаскую статую Венеры. Дарэмна ўсе народы лічаць Венеру за найвялікшы ідэал жаночага хараства. Нават сярод хамак ёсць харашэйшыя. Ён успомніў, што ў студыі застаўся драматург ксёндз Марцевіч, настаўнік рыторыкі слуцкай гімназіі, якога спецыяльна выпісаў для свайго тэатра. Колькі гэты ксёндз сапсаваў паперы, пакуль адна з камедый была прынята да пастаноўкі. Ксёндз занадта многа піша на рэлігійныя матывы. Вальнадумцу пану гэта прыелася. Трэба нешта даць свецкае і вясёлае на парыжскі манер, каб можна было пасмяяцца шчырым здаровым смехам. Ксёндз тлумачыў, што ён духоўнік, таксама вальнадумец, але для люду патрэбна рэлігія, каб не разгультаіўся. Цяпер гэты самы ксёндз псуе яму нервы, бо ласым вокам на ўсіх балерын паглядае. Пану жыва ўявілася агідная фігура езуіта. Высокі, крыху сутулы, светла-шэрыя хітрыя вочы яго пастаянна усміхаюцца. Заўсёды вочы як бы кпяць цябе, пранізваюць наскрозь. З табою ён ва ўсім згодзен, але відаць, што ні з чым не згаджаецца апроч грошай, а ў выпадку патрэбы
калі толькі ён можа мець ад гэтага карысць, на агонь цябе ўзвядзе альбо нож у бок суне. Езу Марыя, з вуснаў ксяндза не зыходзіць. Небяспечны чалавек, падумаў пан, прывязаўся да маіх дзяўчат і да маіх грошай. Ніяк цяпер не адвяжешся ад гэтага д'ябла ў чорнай сутане. Не скончыў пан Вашамірскі дадумаць да канца аб тым, як адвязацца ад ксяндза, раптам пачуўся лёгкі стук у дзверы. «Хто там?» – крыкнуў пан. «Яснавяльможны пане!» – адклікнуўся услужлівы голас. «Прывялі хлопа!» Пан выйшаў у пярэдні пакой. Перад ім стаялі 3 разгарачаныя гайдукі. Яны трымалі Сымона са звязанымі вяроўкай рукамі за плечы. Сымон быў без шапкі, са скаламачнымі валасамі, у падранай вопратцы, з акрываўленым апухлым тварам, дзіка кідаў вочы на пана, як заскаваны звер. Не лепш выглядалі і панскія гайдукі, відаць, нялёгка ўдалося ім злавіць і прывесці сюды Сымона. Ад ранейшай панскай задумёнасці і кволасці і следу не засталося. Вочы былі страшныя ад вялікага гневу, падбародак завастрыўся, высунуўся наперад. «Ну?» – казаў пан. Сымон маўчаў. «Цо!» – крыкнуў пан. Сымон не зварухнуўся. «Закатаваць галгана да паўсмерці і адправіць у салдаты». Губы у пана Вашамірскага дрыжэлі. Сымон пабляднеў. Яго постаць яшчэ больш выпрасталася ад захаванага гневу. «Слухаю, яснавяльможны пане», – сказаў аканом. Пан павярнуўся было да дзвярэй пакоя, а гайдукі штурхнулі Сымона, каб вывесці на двор. Але раптам пан крута адвярнуўся назад, як бы нешта ўспомніў. «Пачакайце, пачакайце», – сказаў ён змененым тонам. «А ну, хаме!» – звярнуўся пан яшчэ больш мяккім голасам. «Пакажы, як ты спудзіў каня цівуна». Сымон здзіўлена зірнуў на пана. Ён не ведаў, ці пан жартуе, ці ўсур'ёз гэтым зацікавіўся. «Прэндзай, прэндзай! Хутчэй, хутчэй!» Пан быў вельмі зацікаўлены. Нягледзячы на тое ўніжэнне, якое перажываў Сымон, нягледзячы на тое, што чакала яго на панскай стайні, у яго сэрцы загаварыў артыст. «Няхай, яснавяльможны пан, загадае развязаць мне рукі, а то не магу», – папрасіў ён. «Развязаць!» – загадаў пан. Сымону развязалі рукі. Ён выпрастаўся, прыставіў далоні да губ, схіліўся на палову і пачаў. Выццё ішло ціхае-ціхае, як бы з далёкага лесу. Потым яно расло, жудаснае, страшнае, запоўніла гукамі ўвесь вялікі пакой, перакідвалася звонамі ад акна да акна, кацілася па шыбінах. Здавалася, не адзін воўк вые, а іх тут цэлая гайня галодных, худых звяроў. Выццё пераліваецца на розныя лады. Пан зажмурыў вочы. Абразок дзіцячых гадоў ажыў уваскрос перад ім. Вечар марозлівы, калядны, на сіняваты снег падае водсвет месяца. На гурбах абапал дарогі мігацяць іскры. Ён малы яшчэ хлопчык. Едзе з нябожчыкам бацькам да маёнтка. Тройка імчыцца, бразгулькі звіняць, па небе соваецца наперад круглы чырвоны месяц. Раптам коні пачалі храпсці, стрыгчы вушамі. Здалёку, з лясной далі, якая вызначалася ярка-сіняватай паласою на снежнай паляне, пачулася выццё ваўкоў. Яму, маленькаму хлопчыку, зрабілася так страшна, што зуб аб зуб заляпаў. Бацька меў стрэльбу пры сабе.
выстраліў у бок лесу, у выццё, у сіне снежную ноч. Коні шпарка памчалі, снег закурэў вакол і белым пухам пыліў у вочы. Здавалася тады яму маленькаму хлопчыку, што ён у паветры носіцца. Сымон скончыў выццё і выпрастаўся. Пан Вашамірскі ачнуўся, спрыяючы зірнуў на Сымона. «Лоўка, а што ты яшчэ ўмееш?» «Усё ўмею, яснавяльможны пане». «Ён умее свістаць салаўём, гэты блазан, яснавяльможны пане», – дадаў аканом. «Паспрабуй». Сымон засвістаў. Пяшчотныя, зычныя трэлі салаўя запоўнілі пакой. Спачатку гукі былі рэдкія, нясмелыя, потым пачалі гусцець, перасыпаліся срэбрам, журчалі непрытомна, горача, ажно кроў зайграла ў пана. Ён успомніў адну вясну. Яму было ўсяго 16 гадоў. Ён любіў. На бале ў іх маёнтку была яна, панна Ядзя, падобна да Джаконды на малюнку Леонарда да Вінчы. Спяваў тады салоўка, густы парк, белая, як анёл, панна Ядзя, мігцела між дрэвамі. Ён у жарт гнаўся за ёю, яна ўцякала, потым... Сымон змоўк. «Брава! Брава!» – заляскаў пан у далоні, як у парыжскім тэатры. «Біс!» Слова «біс» ні для каго не было зразумелым. «А як жа? Яснавяльможны пане, акурат бес!» – уставіў слова аканом. «Маўчы, калган!» – крыкнуў пан. «А ну, што яшчэ ўмееш?» – пытаўся пан з захапленнем ды ласкай у вачах. «Усё умею, яснавяльможны пане», – спакойна адказаў Сымон. «Умею быць панам». «Ведаеце, ён вельмі лоўка падрабляе галасы, яснавяльможны пане», – замармытаў палахліва аканом. «А ну, падрабі мой голас», – казаў пан з усмешкай. «Пакажы, як ты умееш быць панам». Сымон скоса зірнуў на свайго заядлага ворага гайдука Макара, крыкнуў панскім голасам, зрабіў панскі жэст і паказаў на Макара. «Усыпаць таму галгану 20 бізуноў, але гарачых, каб аж іскры ляцелі». «Ого-го-го-го!» – зарагатаў пан і браўся за бокі. Рогат нервовы, істэрычны трос яго да слёз мучыў. Сыпаў ён шчырым смехам ва ўсе бакі, паўтаралі за ім услужлівы аканом і гайдукі. Толькі Макару было не да смеху. Ён маўчаў, як вады ў рот набраўшы. «Пане аканоме!» – урачыста сказаў пан Вашамірскі. «Зараз жа, няхай Сымон памыецца, выдаць яму вопратку і адправіць у студыю. А тэму галгану, пан паказаў рукой на Макара, усыпаць 20 бізуноў». «Слухаюся, яснавяльможны пане», – сказаў аканом і нізка пакланіўся. Надышла восень. Поле зрабілася шэрае, нуднае, паветра глушылі вароны. Панскі парк азалаціўся. Каменныя львы на тэрасе сфінксамі глядзелі ў неба. Хмары розных колераў, розных выглядаў шпарка насіліся, нібы хтосьці сцёбаў іх пугай. Некаторыя хмары былі падобныя да сівых асілкаў, калматых, доўгабародых, якія ішлі вялікай працэсіяй у вандроўку. Іншыя напаміналі статак аграмадных белых сланоў з адрезанымі хобатамі. А месцамі яны выглядалі выраем нязнаных велічэзных птухаў. Пад імі на розныя галасы быў вецер. Насіўся, як вар'ят па парку, выскачыць на волю ў чыстае поле.
хопіць з парку цэлую кучу жоўтых лісцяў, падкіне іх угору, рассыпле па баках дажджом залатых дукатаў, зноў збярэ ў кучу, яшчэ вышэй падкіне, пакруціць на адным месцы, нібы густую саранчу, і панясе далей у лес. Каменныя львы драмалі. Застыглая ўсмешка не зыходзіла з іх белых вачэй. Праз разяўленую ляпу свістаў вецер. Здавалася, што кіпцюры на лапах львоў вось-вось распусцяцца, львы зараз выпрастаюцца, вочы бліснуць празрыстым золатам, ляпы разявяцца шырэй, стуль задыміць пара, львы скокнуць праз парк і пусцяцца ў поле з рыканнем. Часта хлюпаў дождж. Яго ценкія ніткі цягнуліся ад хмар да самай зямлі, упіваліся ў глебу, як п'яўкі. Ад палёў пахла свежасцю, аддавала непрытулам. Часам дождж ім жыў, дробненькі, нібы машкара, вільготным пылам лез пад каўнер, сляпіў вочы, сцёбаў па твары, калоў сцюдзёнымі невідочнымі шпількамі. Зямля вохкала пад нагамі, стагнала, бухала, у каляінах стаяла вада чорная бы дзёгаць. А па начах дзікія гусі крычалі. Квола і трывожна стагналі яны, носячыся нізка над зямлёю нявызначанымі сцяжынкамі, тулячыся, як зладзейкі, да змроку. Гусі шасталі крыллем, нібы панны шаўковымі вопраткамі. Сымон працаваў у студыі. Яго ахрысцілі новым імем Салавей. Са студыі не выпускалі нікуды, трымалі, як у астрозе. Трэба было спяшаць, каб да каляд падрыхтаваць прадстаўленне. Адукацыя вялася пад бізунамі, студыйцы вельмі памізарнелі за апошні час. Адукацыя Сымона пакуль што была лёгкая. У вялікія акторы ён тым чынам не назначаўся. Пакуль што яго роля выяўлялася ў тым, каб на панскіх балях спяваць салаўём. Гэты арыгінальны нумар пану вельмі спадабаўся. Пан на яго пакладаў вялікія надзеі, а пасля каляд за адукацыю Сымона прыйдзецца прыняцца больш рупна. Каб выхаванне ішло паспешна і правільна, панскі бізун ляскаў па спінах актораў у час рэпетыцыі па некалькі разоў на дзень. Пан пераменчыва лічыў вышэй за іншыя формы мастацтва, то музыку, то драму, а то балет. І ў сувязі з гэтым той частцы яго студыі ад яго больш за іншых пападалася бізуноў. Галоўным чынам студыйцы цярпелі за кепскую вымову польскіх слоў. Тут ужо сам ксёндз Марцевіч, драматург, падбухторваў пана. Гэта быдла зусім не роджана для таго, каб нашу прыгожую, далікатную мову са сцэны ілюстраваць. Яго светла-шэрыя вочы кідалі маланкі справядлівага гневу. Ён хітра паглядаў у твар пана Вашамірскага. Якое гэта на яго зробіць уражанне? Ці ж хамула, чорная косць, можа быць здольным перадаваць музыку нашай мовы? Ганьба, яснавяльможны пане, ганьба, каб такі эстэт, як пан Вашамірскі, праз пальцы на гэта глядзеў. І пачыналася катаванне за кепскую вымову польскіх слоў. Гэта рабілася па ўказанню езуіта, які ўзяўся адукоўваць студыйцаў у музычным вымаўленні польскіх слоў. Пападалася больш за іншых самым прыгожым дзяўчатам. Экзекуцыя над імі адбывалася ў спецыяльным пакоі у яго ксяндза прысутнасці. Паводле яго рэцэпта катавалі іх бярозавымі дубцамі па голым целе. Спачатку катавання ксёндз рабіў набожныя вочы,
гаварыў цэлыя казанні аб пакутах пана Езуса і наогул аб пакутах цела, якія даюць асалоду душы. Чытаў урыўкі з Евангелля. З кожным стогнам ахвяры, з кожным крыкам роспачы, з кожным уздрыгам голага жаночага цела пад свістам бярозавага дубца светла-шэрыя вочы ксяндза наліваліся ўсё болей дзікім бляскам. Твар яго бляднеў, вочы салавелі, пачынаў хрыпла і хутка сапсці. На губах выступала пена. Білі ахвяру да тых пор, пакуль ксёндз не даходзіў да поўнага боскага экстазу, пакуль не скажа хрыплым голасам «годзе». Як звар'яцелыя, хадзілі студыйцы з кута ў кут па пакоі, у спецыяльным памяшканні студыі і шапталі польскія словы. «Нех бэндзе, нех бэндзе, нех бэндзе, нех бэндзе, я эстам, я эстам, я эстам, я эстам, пан Бух, пан Бух, пан Бух, пан Бух, круль, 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 ржэч паспаліта, ржэч паспаліта, ржэч паспаліта». Так, нібы ў доме вар'ятаў чуваць былі шэпты і мармытанні студыйцаў. З пакоя аркестра раздаваліся свае гукі, часам адрывістыя, часам працяглыя. Рэжысёр меў шмат клапот пры апрацоўцы тэхнікі ігры. Ад біцця за кепскую міміку твары ў актораў былі набухшыя, як порхаўкі. «Да пастаноўкі зыдзе», – тлумачыў рэжысёр, – «пакуль што вучыцца трэба, а без біцця якое можа быць навучанне». Не менш было і балерынам. Адзін Сымон хадзіў па пакоях, ды толькі пасвістаў салаўём на ўсе лады. Ім усе былі задаволены. Да пастаноўкі рыхтаваліся 3 нумары. Першы – прыход волхваў у святую пячэру, містэрыя. Другі – камедыя, у якой галоўнымі героямі селянін, жыд, чорт, 3 браты, пакутнік і іншыя. Трэці – усход сонца, балет. Ксёндз Марцевіч вельмі старанна глядзеў за падрыхтоўкай містэрыі. Младзенца Езуса іграў 3-гадовы хлопчык, сын аканома. Мужыцкаму сыну такой святой ролі іграць не далі. Рознымі цацкамі і цукеркамі удалося прывучыць дзіцё паляжаць голым у бутафорскіх яслях, якія стаялі ў спецыяльным пакоі. Матку боску іграла самая прыгожая дзяўчына. Валхвы кожны раз прычэплівалі белыя бароды і былі гэтым вельмі задаволены, хоць лупцоўкі мелі часта за малейшую неакуратнасць. Ролі вывучылі на памяць, але спакайней за ўсіх адчуваў сябе Ослік, які абавязкова прысутнічаў на кожнай рэпетыцыі. З ім рэжысёр меў мала клопату. Яго ніхто не біў, не лаяў за кепскую вымову польскай мовы. Праўда, ксёндз Марцевіч у сваёй інсцэнерызацыі гэтага эпізоду святого тэстамента надаў і святому боскаму Осліку дар слова, улажыўшы ў яго вусны хвалу сыну Божаму у лацінскім вершы. Але пан Вашамірскі пры разглядзе гэтай містэрыі высмяяў аўтара за такую ненатуральнасць. «Чаму ненатуральнасць?» – пакрыўдзіўся езуіт. «А Валаама асёл гаварыў? Пэўна, і ў пана Езуса гаварыў». Кончыў ён з набожным агнём у вачах. «Аб тым, што асёл Валаама гаварыў, у Бібліі сказана», – казаў на гэта пан Вашамірскі, «аб Хрыстусавым асле у Евангелі нічога не напісана». «Аб гэтым і пісаць не трэба», – гарачыўся ксёндз. «Аб гэтым і так кожны можа зразумець, і так ясна». «Як жа гэта можа быць, каб асёл сына Божага не гаварыў?»
дзівіўся ксёндз і разводзіў рукамі ў бок пустой сцяны. Пан Вашамірскі, аднак, паставіў на сваім. Чырвоным атрамантам выкасаваў маналог асла. Асёл быў зроблены бутафорскі. Ксёндз доўга аб гэтым шкадаваў. Ён меркаваў да гэтай ролі камбінацыю з двух чалавек, якія у масцы асла, пад хітра сшытай з матэрыі фігурай асла, будуць стаяць сагнуўшыся. Адзін з іх будзе казаць лацінскі асліны верш, у якім ухваляць Сына Божага, а другі загікае па-аслінаму і будзе круціць хвастом. Але што ж, воля пана? На драўлянага асла садзілі часта пана Езуса, трохгадовага хлопчыка, які пры гэтым вельмі смяяўся. Вочкі яго ззялі радасцю і гордасцю, калі валхвы сівабародыя кланяліся яму ў ногі з набожнай пашанай. З камедыі Сымон ведаў на памяць усе ролі, але Салаўя на гэта не турбавалі. «Няхай спачатку прыглядаецца», — гаварыў рэжысёр. Балетмайстар сфантазіраваў усход сонца вельмі пышна і зграбна. Балерыны увасаблялі сабою сонца, месяц і зоркі. На в'ездзе з горада шмат розных дарагіх матэрый на сцэнічныя вопраткі. Тут яшчэ патрэбны былі краўцы, маляр-дэкаратар, іншыя майстры. Ад клопатаў галава кружылася. Нават во сне пан бачыў свой тэатр. На розныя такія дадаткі для тэатра пан спусціў адзін з сваіх маёнткаў, які яму чамусьці ніякага прыбытку не даваў. Адкупіў аканом таго ж самага маёнтка. Праўда, суседзі паны шапталі пану Вашамірскаму на вуха, што аканом купіў маёнтак за грошы, крадзеныя з гэтага ж маёнтка. Але пану Вашамірскаму часу не было займацца такімі будзённымі справамі. Тэатр засланіў перад ім усё на свеце. Часамі і яда яму ў горла не лезла. Жартачкі, такі апякун мастацтва, аб ім слава пусціць пагалоскі аж да Варшавы. Парыскім прыяцелям ён таксама аб гэтым пісаў. Яны надзівіцца не могуць яго дзейнасці, яго генію. Усім сваім артыстам ён сам прыдумваў новыя імёны: Аўрора, Венера, Апалон, Фэб і іншыя. Балерын назваў па парадку імёнамі ўсіх 9 муз. У памяшканні студыі ім было забаронена ўжываць свае ўласныя імёны, за гэта строга каралі. Шмат панскай бярозавай кашы з'елі яны, пакуль навучыліся выгаворваць гэтыя словы, пакуль запамятавалі іх, бо кожнаму трэба было ведаць імёны ўсіх сваіх таварышаў па студыі. Гэта для сялянскіх дзяўчат і хлапцоў справа была нялёгкая. Аднятыя ад бацькоў, ад ранейшага быту, уцягнутыя ў новае жыццё, нязвыклае для іх. Нададзеныя новыя імёны, чыстая вопратка, лепшая, чым у хаце яда, адарванасць ад сялянскай фізічнай працы. Усё гэта перарабіла іх, кінула ў нейкі фантастычны вір. Да гэтага яшчэ кожны з іх у сваіх ролях павінен быў увасабляць зусім іншых людзей, ператварацца ў іх. Французы-педагогі чыталі ім аб гэтым вельмі красамоўныя лекцыі, якія пан сам тлумачыў ім слова ў слова, захапляючыся і захлёбваючыся сваім уласным голасам. Яны, простыя дзеці вёскі, зразумелі з усяго гэтага 5/10. У іх галовах круціўся і мігцеў дзікі каламбур. Ім здавалася, што знаходзіцца ў нейкім дзівосным і страшным сне. У страшным дзеля таго, што ўсё гэта убівалася ім у галовы бізунамі. Бадай кожны з іх рад быў бы вырвацца з гэтага пекла,
каб вярнуцца да свайго ранейшага ладу жыцця. Дзеля таго, каб ачысціцца ад свайго хамства і мужычых характараў, каб выкшталцаваць сябе як артыстаў, да таго, каб усё вакольнае, людзей рознага рангу, стану і характару мець здольнасць адлюстроўваць у сваёй ігры, перавасабляць сябе ў зусім новыя істоты. Французскія педагогі гаварылі ім, каб пачалі думаць па-новаму. Выкіньце з сябе, як бульбу з мяшка, усё мужычае, простае, і думайце, што вы новыя, іншыя людзі. Вы не тыя, якімі былі раней. А самае лепшае ў такіх выпадках, калі нешта мужычае, простае, лезе ў мазгі, старацца зусім нічога не думаць. Ад такіх лекцый вочы на лоб вылазілі ў студыйцаў. Як наўмысне ў галаву лезлі думкі аб сваіх. Чым больш студыйцы не мелі магчымасці бачыцца са сваімі, тым больш яны аб іх думалі. Езуіт Марцевіч і тут знайшоў спосаб кантролю над студыйцамі. Уначы, у час сну, ён хадзіў ціхенька па іхніх спальнях і прыслухоўваўся, аб чым праз сон яны гавораць. Яны, мабыць, бачылі страшныя сны. Вельмі часта дзікія крыкі вырываліся з іх грудзей. Яны часта ўздрыгвалі, як у нейкай трасцы. Часам хтосьці прачнецца з дзікімі, крывёй налітымі вачыма, нічога перад сабою не бачыць, а паўтарае сваю ролю. Такія праявіны ксяндзу вельмі падабаліся. Доказ таму, што студыйцы пранікліся новым. Але здаралася часам падслухаць яму у хамаў гутару з бацькамі пра сон, ці так словы аб хатнік, мужычых справах. Вінавайцы назаўтра атрымлівалі сваю кару. Салавей, як цяпер усе называлі Сымона, знаходзіўся пры мякчэйшых варунках. Ён павінен быў пану спяваць салаўём, калі таму ўздумаецца, і пакуль што, апроч агульнага рэжыму ў студыі, ніякіх уціскаў не меў. Яго яшчэ ні разу не пакаралі. Але ад гэтага салаўю не было лягчэй. Ён сумаваў па сваёй зосьцы. Ён ніяк не мог аб ёй не думаць, хаця шчыра стараўся выбіць з галавы гэтыя думкі. Чым больш стараўся, тым больш Зоська, як наўмысне, лезла ў галаву. Постаць яе ён бадай пастаянна бачыў перад сабою. Галоўка, якой колечы дзяўчыны пакажацца перад ім з валасамі або вачыма падобнымі да Зоські. Ён аб ёй успомніць. Голас падобны, смех, песня, яна перад ім уваскрэсне у воображэнні. Пойдзе на гулянку з таварышамі, пад наглядам настаўнікаў, думае аб ёй. Калі трапіць на якую мясціну, дзе раней часам выпадкова Зоську сустракаў, нешта кальне ў сэрцы. Надвор'е, падобнае да таго, у якое ён з Зоськай гуляў, выклікае перад ім яе вобраз. Самы малы намёк, ледзь прыкметнае падабенства вопратак, тканіны да тых, што бачыў у Зоські, і яна з'яўлялася перад ім ва ўсёй прываблівай для яго красе. Гэта яго вельмі мучыла. Колькі ён не змагаўся сам сабою, нічога не памагала. Бачыцца з ёю ён не меў ніякай магчымасці. Гэта стала для яго недасяжнай марай. А тэатральныя клопаты ў маёнтку павялічваліся. Усе дваровыя былі вельмі ўзбуджаны і зацікаўлены. У вакольных маёнтках ужо рыхтаваліся да зімняга балю у пана Вашамірскага, хаця пасля замаразкаў выпаў толькі першы снег. Снег быў яшчэ не глыбокі, але панскі парк пабялеў ужо. Лісці даўно абсыпаліся з дрэў, і праз сеткі галін відаць была даль, яркая, сіне-блакітная, нібы на паперы намаляваная.
Каменныя львы з гладкай плошчы тэрасы паглядалі ў абснежаныя бязбрэжжы мёртвымі задумённымі вачыма. Што гэта? Лявяжы пух рассеяўся па зямлі. Дзіва дзіўная з бялюткай белі рассцілалася пярынамі па шырокім полі. Хвоі белым цветам цвітуць. Гэта снег, чысты, як белае воблака, апусціўся на нямыя абшары, спачывае, нібы вялізнае стада белых гусей. Рэчка абцягнута плёвай лёдам, як застылым жывым срэбрам. Яна дрэмле паміж абрывістых стромкіх берагоў, нібы у выгабліванай сыру аправе. Бліскучая вада не адбівае ў сабе неба з хмаркамі і дзвюх хатак, якія прытуліліся да самага берага. У рэчцы свет не люстрыцца, перавернуты галавой уніз. Як дзве старыя гаспадыні ў белых хустках стаяць адна супраць адной дзве хаткі. Яны падобны адна на адну, як дзве сястры, як спарышы. Дзверы хатак замурзаныя, пільна сочаць адна за адной. Можна падумаць, што тут толькі адна хатка, а супраць яе пастаўлена вялізная люстэрка, у якім яе відаць усю ад шурпатай саламянай страхі да абтрушанай снегам прызбы. Сонечны дзень. Дзве рукі адчыняюць двое дзвярэй. З адной хаткі выскаквае стройны певень, з другой высоўваецца плаўна, як пава, павольная і паважная курыца. Як старыя знаёмыя, яны вітаюцца і падыходзяць бліжэй да рэчкі. Раптам вясёлы рогат раздаецца з адчыненых дзвярэй абедзвюх хатак. Рогат смех кідаецца адзін на адзін у шчырай гучнасці. Паказваюцца два твары. Адзін круглы, поўны, масянжовы, з маленькімі цёмна-сінімі зажмуранымі вачыма, светла-русай рэдкай бародкай. Другі абросшы цёмна-сівай густой барадой да самых вачэй, якія блішчаць з цыганскай хітрыкай. Гэта два суседы, два рыбакі, Міхалка і Мэйер. Дзень добры, дзень добры. Міхалка і Мэйер – два рыбакі. Шмат гадоў яны тут жывуць разам. Міхалка ловіць рыбу, частку аддае ў двор, за што пан яго вызваляе ад прыгоннай работы, а частку бярэ ў яго Мэйер і прадае ў блізкім мястэчку. З гэтага яны жывуць. Адзінота зблізіла іх жыццё-быццё. Яны зблізіліся да таго, што часам забываюцца, хто яны. Але як пачуюць, што між імі няма ніякай розніцы, што яны толькі людзі, тады абодва палохаюцца. Мэйер упадае ў задумённасць і пачынае перабіраць пальцамі густую бараду. Міхалка цярэбіць патыліцу і шчыра непакоіцца. Трэба, каб была між намі нейкая розніца, думае Мэйер. Гэта ж я ледзь не забыў, што я хрысціянін, а ён жыд, думае Міхалка. Так мільгне ў іх думка у часе будзённай працы, блісне на адзін міг і гасне як лучына. Час, каб падумаць і падбаць аб гэтым, у іх толькі ў святочныя дні, у суботу і нядзелю. Гэтыя два дні яны вымушаны абодва святкаваць. У суботу Мэйер шабасуе, і Міхалка без яго, як без рукі. У нядзелю Міхалка не дзеліцца, і Мэйеру няма чаго рабіць. Вось у гэтыя дні яны пачынаюць паказваць адзін аднаму, хто чым пахне. Трасца Мэйеру ў бок, думае Міхалка, ліха яму. І пачынае ў суботу перад самым акном Мэйера працаваць сякерай, майстраваць. Ці работа патрэбная, ці не,
Яму ўсё роўна. Трэба толькі рабіць садом, каб паказаць розніцу між ім і мэйерам, каб апаганіць яму шабас. Мэйер моліцца Богу, адварочваецца да сцяны, затыкае вушы, каб не атрэфіць свой шабасавы слых стукатам-грукатам паганага Міхалкі. І ў душы радуецца той помсце, якая чакае заўтра суседа. А Міхалка не адстае, стукае сякерай і крычыць: «Мэйер! Я буду сякерай біць калоду, а ты пры кожным стуку крыкні: гэх! Гэта ў шабас можна!» У нядзелю мэйер здзекуецца над Міхалкам. Усю сваю хатнюю працу ён адкладвае на гэты дзень. Ля самых дзвярэй Міхалкі капае нешта лапатай, калкі забівае і гручыць на ўсю ваколіцу. «Міхалка, кажы гэх!» — крычыць мэйер і смяецца, чуючы зласлівыя лаянкі Міхалкі, які ляжыць на печы і па-панску упіраецца босымі нагамі ў закураную бэльку. Гэтак ідзе ўжо шмат гадоў. Калі іхнія дзеці, гуляючы разам, зусім аб розніцы забываюць, дык бацькі сваімі пастаяннымі святочнымі жартамі напамінаюць і ім аб гэтым. Гулянкі і забавы канчаюцца часта незвычайна сумна. Мэндалька, старэйшы хлопчык мэйера, з плачам бяжыць да бацькі, скардзіцца: «Тата, Юрка даў мне трэфнай лыжкай па носе». А Юрка, Міхалкаў сынок, таксама адплату мае за гэта, і ён плача перад сваім бацькам: «Татачка, Мэндаль мазануў мяне цыцалямі па губах». Бацькі заводзяць аб гэтым сур'ёзную гутарку, касурацца 5 хвілін адзін на аднаго. Але гэта злосць штучная, робленая. Кожны з іх рад у душы, што і дзеці розніцу адчуваюць. Так і павінна быць, думае кожны. Кожны з іх уяўляе, што каб было іначай, каб не было розніцы, дык мой свет перавярнуўся б. Певень і курыца лагодна спацыруюць каля хат, капаюцца ў снезе, ціха балбочуць паміж сабой на незразумелай мове. Суседзі, мэйер і Міхалка, таксама гутараць. Раптам яны пачынаюць прыслухоўвацца, наставіўшы вушы ў бок лесу, куды вядзе сцежка да маёнтка пана Вашамірскага. «Мне здаецца, што конскі тупат чуваць», — кажа Міхалка. «І мне здаецца», — згаджаецца мэйер. Абодва яны навастрылі слых. У гэта глухое месца рэдка хто паказваўся. Вось з лесу замільгала нешта чорнае. Чалавек верхам на кані з кожнай хвілінай усё больш вырастаў. Ён ехаў па полі якраз сюды, да гэтых хатак. За ім гналася 3 паляўнічых сабак. «Дваровы», — казаў Міхалка. «А як жа? Відаць, ад пана нехта», — здзівіўся мэйер. Сабакі пусціліся наперад і з гучным брэхам накінуліся на пеўня і курыцу. Тыя ледзь выратаваліся ад іх, ускочыўшы на плот, адтуль на нізкі дах Міхалкавай хаты. Чалавек на кані засопся ад хуткай язды, расчырванеўся і ледзь спыніў разгарачанага коня. Міхалка і мэйер пакланіліся панскаму ганцу. «З чым Бог нясе?» — запытаўся Міхалка. «Пан загадаў на гэты тыдзень усю рыбу прынесці ў двор», — казаў панскі ганец. «Дык я і лавіць гэтымі днямі не думаю», — артачыўся Міхалка. «Но не хітры, ліха табе», — строга сказаў панскі ганец. «Пан цябе, хамулу, за кудлы павесіць, калі не паслухаешся. У пана вялікі баль на тым тыдні». «Добра», — хмура сказаў Міхалка. Мэйер палез пальцамі ў бараду, пачаў круціць валасы ў пярсцёнкі, як бы забаўляючыся імі.
захваціў канец іх сабе ў рот і пачаў злосна кусаць, нібы барада ва ўсім вінавата. Панскі ганец зноў сцебануў каня па баках і панёсся назад у бок лесу. За ім у перагонку пусціліся сабакі. З кожнай хвілінай ганец аддаляўся ад хатак, драбнеў на снежным полі, пакуль схаваўся ў лесе. «Згарыць няхай пан з усімі панятамі!» – казаў Міхалка ад усяго сэрца. «Ліха няхай яго забярэ!» – адгукнуўся і мэйр. Яны абодва азірнуліся ва ўсе бакі. Можа, хто падслухаў іхнія словы. Снежная бель мітусілася ў вачах. «Цьфу!» – плюнуў Міхалка. «Цьфу!» – нібы водгалас пачуўся шчыры плявок мэйера. Старая пані Вашамірская, маці маладога паніча, ужо некалькі год жыве асобна, у другім маёнтку нябожчыка мужа. Яна вельмі добрая і не хоча сыну перашкаджаць. Таксама яна не хоча, каб сын перашкаджаў і ёй. Яна да таго добрая, што надзівіцца не можа сваёй дабраце і дабрачыннасці. Шмат суседніх паняў і паноў ёй аб гэтым гаворыць. Але ці людзі разумеюць яе так, як яна сама сябе разумее? Ці людзі могуць ацаніць усю яе дабрату, яе бязмерна чулае, кволае сэрца? Не, ніхто. Толькі яна сама сябе можа ацаніць. Яна і пан Бух. Для сябе пані жыць не хоча і не можа. Жыве для іншых. Аднак дзеля таго, што людзі яе не разумеюць, і наогул людзі стварэнні грэшныя, недастойныя яе ўвагі і дабраты. Яна ўсе свае клопаты аддае не ім. Яна вельмі любіць катоў. Калісьці пры мужу яна любіла сабак. Але людзі памыляюцца. Памылілася тады і яна. Цяпер пані выправіла памылку, замяніла сабак на катоў, Бог накіраваў яе на святы шлях. Котка прыгожае, лагоднае і далікатнае стварэнне. Котка больш шляхетная за сабаку. З вялікай гарачнасцю старая пані Вашамірская полюбіла катоў. Каля сваёй спальні яна мае 2 пакоі для катоў. У адным пакоі здаровыя, у другім хворыя. Пры катах ёсць лекар, кухарка і некалькі нянек. Кожная котка мае аксамітную падушачку, коўдрачку, пасцель і наогул поўны гардэроб. Пад наглядам пані варыцца для іх яда. Яна сама назначае дыету для хворых, ведаючы густ і капрызы кожнай паасобку. Сама купае іх, мые дарагім мылам і абрызвае замежнай пархумай. Сама ўбірае катоў у стужкі, трымае іх на каленях і каля хворых часам сядзіць цэлымі начамі. Аднаго разу, як здохла такая котка, дык пані выклікала ксяндза. Пані ўпэўнена, што каты каталіцкай веры. Наладзіла пышнае пахаванне ў садзе і цэлы месяц хадзіла ў жалобе. Яна памізарнела за гэты час, пасівела. Лекару усыпалі тады бізуноў за тое, што не дагледзеў. А нянька засталася без касы. Пані загадала адрэзаць. Пані строгая і добрая, нікому не дасць пакрыўдзіць сваіх котак. Пані мае затое і вялікую ўцеху. Каты таксама любяць яе, спяць з ёю, ходзяць за ёю стадам, лезуць ёй на калені, калі па імені пакліча. Яны не такія няўдачныя, як людзі, і пані Вашамірская мае ад іх заслужаную духоўную ўзнагароду. Яна любіць катоў не толькі свайго пансіёна. Часам гатова палашчыць і мужыцкага ката. Яна яшчэ больш шкадуе такога,
далікатная, шляхецкая істота. А ў хамулы мужика мышэй ловіць. У няволі знаходзіцца. Пані нават думае забараніць сваім прыгонным трымаць катоў. Яе захапленне катамі пераходзіць усялякія межы, ды іначай быць не можа. Іначай пані была б недастойна іх. Яна да таго глыбока пранікнута кашачай псіхікай, іхнімі пачуццямі, што адчувае вялікую натхнёнасць у часы кашачых канцэртаў на даху вясной. Грубыя людзі не разумеюць хараства іхняга мяўкання. Вушы свае недастойныя затыкаюць. А пані усім імпэтам далікатнай чулай душы упіваецца ў гэтую музыку. Пані аднаго разу зацікавілася салаўём свайго сына маладога Адася. Надта ўжо яго хваляць. Ці ж нейкі салавей сапраўды цікавейшы за яе катоў. Адась абяцаўся прывесці салаўя. Сягоння яна іх чакае. Адася, салаўя і ксяндза Марцевіча, які кожны месяц прыязджае сюды спавядаць паню. За месяц у старой пані Вашамірскай набіраецца цэлы жмут грахоў. Кожны месяц пані аддае грахі свае ксяндзу. Яна не задумваецца над тым, куды ён іх дзяе. На тое ён духоўнік. Мо ён папе рымскаму у канверце адсылае. Мо самому пану Богу ў рукі аддае. Не яе справа. Яна ведае толькі адно. Ксёндз дае ёй кожны раз вызваленне ад грахоў. І душа пані застаецца чыстай, як у младзенца. Пасля споведзі яна адчувае лёгкасць бязгрэшнай душы. Каб у яе былі крылы, дык як анёл у неба б залунала. У працягу месяца набіраюцца новыя грахі, ходзячы каля замілаваных котак, не хочучы грэшнага, то аднаму кату на хвост наступіш, то скінеш з калень другога, то крыкнеш на трэцяга, то мала няньку пакараеш за тое, што малога коціка перакарміла. Ды ці мала грахоў бывае ў чалавека пры такіх цяжкіх абавязках? Чалавек жа толькі чалавек, хоць і вышэйшай панскай пароды. Пані прыслухоўваецца да самага ледзь прыкметнага шолаху на двары. Ці не едуць? Яна ўздрыгвае ад кожнага скрыпу дзвярэй, ад кожнага тупату на дзядзінцы. Нарэшце пачула суматоху. Прыбегла пакаёўка, паведаміла, што малады паніч прыехаў з ксяндзом ды яшчэ з нейкім. Выскачыўшы з панінага пакоя, пакаёўка стукнулася лоб у лоб з лёкаем, які таксама спяшаўся паведаміць паню аб прыездзе гасцей. Абое захіхікалі і зараз жа змоўклі, пабаяліся, каб пані не пачула. Лёкай ушчыкнуў моцна пакаёўку за руку вышэй локця, адчаго яна вельмі смешна зморшчыла твар і хацела крыкнуць. Ён строга кінуў вокам у бок паніных дзвярэй і паказаў сабе пальцам на лоб. Гэта значыла: ціха, бо вар'ятка пані пачуе. Ва ўсёй чэлядзі быў умоўны знак пакруціць пальцам над сваім лбом абаранак у паветры, калі хто хацеў казаць пра вар'ятку паню. Гасцей, сына і ксяндза прыняла ў кашачым самым ганаровым пакоі. Салавей застаўся ў пярэдняй. Паветра ў пакоі для катоў было затхлае, змяшанае з дарагой пахучай пархумай. Пан Вашамірскі і ксёндз Марцевіч ледзь прыкметна моршчыліся і чмыхалі насамі, стараючыся пры гэтым не глядзець адзін на аднаго. Тут адчувалася поўнае панства катоў. На мяккіх дыванах, на шаўковых і аксамітных разнаколерных падушках каты рознага росту і масці
спацыравалі нячутнымі крокамі, сядзелі і ляжалі ў разнастайных позах. Некаторыя з іх былі падобны да тыграў, некаторыя выглядалі какетліва, як паненкі, поўзалі па падлозе і маленькія, як мышкі-кацяняты. Тут было некалькі пакаленняў катоў розных парод, рознага заводу. Ад вечнай панінай няволі каты былі млявыя, гультаяватыя, з заплюшчанымі вачыма, аднак выраз вачэй у кожнага з іх быў асаблівы, як бы асмышлены. Няма разумнейшых і далікатнейшых стварэнняў на свеце, тлумачыла пані гасцям. І ксёндз, і сын хвалілі катоў, адчаго пані ўзрадавалася, і вочы яе блішчэлі ласкаю і гордасцю. Яна апавядала радаслоўе кожнага ката паасобку. Яна ведала ўсё хітрасплятенне іхняй радні, іхняга сваяцтва паміж сабою. Гэта ўсё было запісана панінай рукой у скураных фаліянтах на добрай французскай паперы. Яна вадзіла гасцей ад сцяны да сцяны, на якіх былі развешаны малюнкі катоў у натуральнай велічыні. Работа найлепшых маляроў, якіх яна дзеля гэтага выпісвала з Варшавы, плаціла ім вялікія грошы. Ксёндз Марцевіч хітра паглядаў на пана Вашамірскага, той адварочваўся. Раптам пачулася дзікае і жаласлівае мяўканне суседняга пакоя з кашачага шпіталя. Пані ўздрыгнула і пабялела, як палатно. «Пэўна, Атлантыда каценіца», — сказала яна не сваім голасам і пусцілася заклапочанай у другі пакой. Пан і ксёндз засталіся адны. Яны адвярнуліся адзін ад аднаго, і кожны з іх душыўся ад нахлынуўшага знутры смеху. Да ксяндза падышоў вялізны, белы як снег кот, і давай яму глыбока пазіраць у вочы. Ксяндзу нялоўка зрабілася, у яго зараз жа адпала ахвота смяяцца. Залаціста-зялёныя вочы ката з вузкімі цёмнымі рыскамі глядзелі на яго задумённа, як бы пранікаючы наскрозь. Ксяндзу здавалася, што паміж ім і катом ёсць сакрэт, таямніца, вядомая толькі ім адным. Тая вера ў д'ябла, якая страцілася з сэрца ксяндза, вярнулася назад. «Хто яго ведае?» – падумаў ён. «Звычайны кот так разумна не глядзіць, а гэты нібы ўсе думкі мае знае». Кот пачынаў выгінацца ў дугу, пазяхаць, церціся галавой і хвастом каля ног ксяндза, пакідаючы на чорнай сутане белую поўсць. Ксёндз перамог сваё непрыемнае пачуццё, надаў сабе празмерную храбрасць, нагнуўся і пстрыкнуў ката пальцам у слізкавата-ружовы мяккі нос. Кот бліснуў вачыма ад неспадзявання, ад дзіва, і ледзь нечалавечы выраз адлюстраваўся ў яго вачах. Ён грозна натапырыў рэдкія вусы, замурлыкаў і распусціў свае вострыя кіпці. Ксёндз крыкнуў. З яго падрапанай правай рукі капала кроў. Спалохаўся спачатку і пан, але потым засмяяўся, кажучы, што ксёндз гэта шчыра зрабіў. Ксёндз выцер руку хустачкай і хутка забыўся пра рану, бо катам неслі полудзень, неслі на падносах у дарагіх пасудзінах. За сцяною чуваць быў лямант парадзіхі Атлантыды і пяшчотнае супакойванне яе спрытнай бабкі старой пані. Пасля таго, як накармілі катоў, як Атлантыда удачліва спарадзіла 5 кацянятак, як пані ў старасвецкім календары знайшла для іх імёны, якія панапісвала на шаўковых істужках і абвязала імі кацянят, пасля таго, як яна ўпісала ў кнігу новых кацянят з адзначэннем дня нараджэння, гасцей запрасілі на абед.
Пані яшчэ была ўзварушана вялікімі падзеямі сённяшняга дня. Новае пакаленне катоў. Такая урачыстасць не праходзіла ціха. Якраз цяпер чуваць была суматоха на двары. Вялі на стайню лейб-доктара паніных катоў, каб пакараць яго за тое, што не паведаміў паню раней, калі Атлантыда павінна была кацяніцца, і пані зусім да гэтага не была падрыхтавана. Ёсць рай, ёсць пекла, таксама радасць не бывае без смутку. Ва ўсім Божая гармонія. Развадзіў сваю філасофію ксёндз Марцевіч, запіхваючы ў рот тлусты кавалак смажанай гусяціны з яблычнай начынкай. Кара робіць людзей шляхетнымі. Болеч цела дае гаенне духу, казаў ён салодкім голасам, запіваючы гусяціну чырвоным віном срэбнай чаркі. А дзе ж салавей? Успомніла пані. У клопатах ледзь не забылася аб ім. Трэба яго паклікаць, сказаў пан, выціраючы губы белай галандскай сурвэткай. Так, салавей, разважаў ксёндз, паглядаючы ласа на марынаваныя грыбкі. Назвалі чалавека салаўём, але ж ён вые, як воўк, брэша па-сабачаму, хрукае, як свіння. Дык чаму ж салаўём яго назвалі? Чаму, пане Адасе? Звярнуўся ён да пана Вашамірскага. Маглі б назваць воўкам, сабакам, свіннёй? Маглі б назваць і ксяндзом, бо ён і ваш голас падрабляе, сказаў пан Вашамірскі. Назвалі салаўём, бо яго амплуа салаўём свістаць, бо нам якраз гэта роля патрэбна, а вашай ксяндзоўскай ролі ён не адбярэ. Ксёндз трохі паморшчыўся, і каб лягчэй зглынуць крыўду, зноў пачаў разважаць. Такія, як гэты чалавек-салавей, называюцца брухамоўцамі. Гэта чараўнікі, у іх нячыстая сіла сядзіць. Аб іх у Бібліі гаворана. Яшчэ цар Саул загадаў выразаць усіх чараўнікоў і ведзьмаў у сваёй дзяржаве. Ксёндз зірнуў у бок пані, якая ціха войкнула і вытаршчыла вочы. Яна вельмі баялася нячыстай сілы. Ды кіньце, ойча, глупства гаварыць, зазлаваўся пан Вашамірскі. Але ў гэты час ксёндз Марцевіч быў захоплены зусім іншай справай. Ён, не звярнуўшы ўвагі на словы пана Вашамірскага, спакойна прысунуў да сябе апетытны ружовы торт, які выглядаў, нібы яснае сонца. У старой пані заўсёды торт, вельмі мастацкай работы, быў традыцыйнай украсай стала. Яна была вялікім аматарам майстраваць тарты. Адслужыўшы прываблівай дэкарацыі для шаноўных гасцей, тарты заўсёды заставаліся цэлымі, нечапанымі, як Дзева Марыя. Пасля пані Вашамірская аддавала іх сваім пестунам-катам. Ксёндз Марцевіч гэта ведаў, але выпіўшы цяпер лішнюю чарку віна, яго апанавалі спакусы пакаштаваць хоць раз у жыцці панін торт. «Зусім магчыма, — казаў ксёндз, — што нячыстая сіла і ў салаўі сядзіць». Пры гэтым ён адрэзаў ёмкі кавалак торту і пачаў есці, любуючыся і смакам, і выглядам, бо торт у разрэзе адкрываў захаваныя таямніцы разнаколерных слаёў начыння. Торт меў унутры багаты змест, цэлую тройцу райскіх смакаў. Пані, захопленая гутаркай, не заўважыла ксяндзоўскага ўчынку. «Грэшны дух, — далей вёў гутарку ксёндз, — прыходзіў і да святога Аўгусціна у выглядзе анёлаў і нават прымаў постаць самога пана Езуса, але са злом трэба змагацца».
Пры гэтых строгіх словах другі кавалак смачнага торту паехаў у ксяндзоўскі род з такім спрытам, нібы торт быў гэтай нячыстай сілай, якую ён стараўся знішчыць. Пані раптам заўважыла празмернае самачаставанне духоўніка, трохі зморшчылася і адсунула ад ксяндза пачаты торт. У гэты час лёкай прывёў салаўя. Той нізка пакланіўся, аглядаючы ўсіх смелымі спакойнымі вачыма. Пані зірнула на яго са страхам, цікавасцю і павагай. Словы ксяндза зрабілі на яе ўражанне. «Ну, нячыстая сіла», – пажартаваў пан, – «свісні салаўём». Салавей паказаў сваё мастацтва. Пані слухала спакойна. Такая незацікаўленасць роднай маткі да свайго салаўя пану не зусім спадабалася. «А што?» – звярнуўся ён да маткі. Так і птушка можа. 1000 разоў чула». «А ну, прастаўляй ксяндза», – звярнуўся пан да салаўя. У адну хвіліну салавей ператварыўся ў ксяндза Марцевіча, пачаў сыпаць ксяндзоўскай філасофіяй, якой многа наслухаўся ў студыі. Падрабляў яго голас да таго натуральна, ажно ксёндз выйшаў з раўнавагі, збянтэжыўся і пакрыўдзіўся. «Як жа гэта можа быць, каб асёл сына Божага не гаварыў?» – здзівіўся салавей. «Аб гэтым і так кожны можа зразумець, і так ясна». Салавей нібы папраўляў сутану. Ён іграў ксяндза Марцевіча, нават выраз вачэй быў падобны да ксяндзоўскіх. «Боль грэшнага цела гоіць вечную душу», – кончыў прадстаўленне салавей. Пан Вашамірскі рагатаў шчыра і гучна, адкінуўшыся галавою на спінку крэсла, палажыўшы рукі накрыж на жываце. Ксёндз апусціў галаву, а пані была незадаволена, што так высмейваюць духоўную асобу. «Так сам ксёндз патрапіць, тут ніякага дзіва няма», – казала пані няласкавым тонам. «Але ж тут ёсць мастацтва», – гарачыўся пан, – «ёсць лес, які мы бачым штодня і не дзівімся яму. А калі гэты самы лес намалюе мастак, дык мы дзівімся малюнку. Малюнак ужо ёсць мастацтва». Пан Вашамірскі націскаў на слова «мастацтва», нібы гэта мастацтва было абасобленай істотай, якую ён бачыў перад сабою, адчуваў сваімі нервамі. «У салаўя таксама шмат мастацтва», – кончыў свой доказ пан Вашамірскі і выпрастаўся на сваім крэсле. «Не мастацтва, а брухамоўства», – ціхім голасам паправіў пана ксёндз Марцевіч. Бліснуў набожнымі вачыма ў бок пані і зноў прысунуў да сябе пачаты торт, нібы зброю супраць пана. «Я прызнаю мастацтва толькі катоў», – казала пані і пагладзіла пры гэтым 2 катоў, якія сядзелі на яе каленях. «А ну, замяўкай», – звярнуўся пан Вашамірскі да салаўя і бліснуў вецела вачыма, нібы знайшоў раптам вялікі скарб. Салавей пачаў мяўкаць. Дзікія кашачыя марцаўскія спевы ліліся з яго горла, запоўнілі пакой. Ён на розныя лады перадаў мяўканне катоў. Мяўкаў, нібы не адзін кот, а 10. У гэтых агідных галасах чулася роспач, быццам рэзалі кагосьці па горле тупым шклом ці душылі вяроўкай. У гэтых жудасных хрыпах і стогнах была цяга самца да самкі. Пан заткнуў вушы. Уся чэлядзь збеглася, спалоханая і здзіўленая. У пансіёне катоў пачулася занепакоенне, каты пачалі драпаць дзверы. Старая пані была ў захапленні. У яе засвяціліся вочы, як 2 свечкі, паружавеў твар. Яна не адрывала вачэй ад салаўя, упівалася са смагай у гэты дзікі канцэрт.
Ёй здавалася, нібы чуе гранне аргана ў касцёле альбо спевы анёлаў у раі, што былі ёй знаёмы з яе ўласных прарочых сноў, якія часта сніла. Ксёндз Марцевіч у гэты час з'еў увесь торт, пані не заўважыла. «Вось гэта мастацтва!» – казала пані горача і шчыра. «Вось гэта я разумею! Адно захапленне!» «Так, так!» – крыкнуў пан Вашамірскі голасам пераможцы. «Так!» Бразгулкі звенелі, адбівалі хвіліны, лічачы іх ценкімі мядзянымі галасамі. Тройка стаеннікаў, выпешчаных, круглых, разгарачаных, імчалася ў снежную ноч, падобную колерам да сіняватага цукру. Коні, нібы гумалясткавыя, выцягваліся цугам адзін за адным, гнулі паліраваныя шыі ў лебядзіныя кольцы, стрыглі вострымі, як сталёвыя ножніцы, вушамі, нюхалі снежнае паветра, храплі гучна, бадзёра. Пара белым дымам клубілася з іхніх ноздраў. Яны выкідвалі капытамі рытмічныя мерныя скокі. Круглыя, як талеркі капыты, дарагое панскае тройкі з крохкім вохканнем мільгалі ў мяккім снезе. Быццам не капыты датыкаюцца да зямлі, а невідочны фокуснік-жанглёр перакідвае з рукі ў руку 12 дубовых кружалак. Невядома, ці коні глыталі даль, ці наадварот. У снежную месячную ноч панская тройка ганялася за гэтай далечынёй, і немаведама, хто каго пераганяў. Дух захоплівала, вецер свістаў у вушах. І седакі на санях адчувалі, што яны рэжуць сабою напружанае, як шкло, зімовае паветра. Коні мералі снежную раўніну, выпукляліся на сіняватым глянцы снягоў, нібы малюнак на паперы. Сані слізгаліся па роўным снезе, як лёгкі човен на возеры. Насупраць іх насіліся, як звар'яцелыя кучаравыя елкі, дробныя хмызнячкі, якія выглядалі пасівелымі ў дарозе нямымі вандроўнікамі. У прасторных панскіх санях сядзела 4 людзей. На заднім сядзенні з пухкім мядзведскім дываном на нагах пан Вашамірскі з ксяндзом, на пярэднім фурман з салаўём. Усе маўчалі. Яны былі захопленыя пекнатою зімовай месячнай ночы. Ва ўсіх пачуццё было спачатку звязана і пераплецена нечым адным, і 4 людзей у сваім маўчанні, у назіранні навакольнай смуглай белі вельмі блізка былі між сабой або нават адной істотай, падзеленай на 4 часткі. Усе ўспрымалі гэтую ноч неадлучна ад прыгожай тройкі. Адно без аднаго існаваць не магло ў гэтым дзіка імпэтным парыванні наперад, у снягі, удаль. Але патроху ад агульнага кожны пераходзіў у думках да свайго асабістага. Поўны, суцэльны, шырокі прастор мелі перад сваімі вачыма фурман і салавей. Фурман усю ўвагу аддаў на тое, каб не перавярнуць саней. З незвычайнай кемнасцю ён трымаў лейцы ў левай руцэ і даўгую пугу ў правай. Як дырыжор-мастак, ён кіраваў коньмі. Адны лейцы нацягне, як струны, аж пакуль не пачуе хруст конскіх зубоў аб жалеза цугляў. Другія лейцы адпусціць слаба, пакуль яны не прыпадуць нізка да самага снегу доўгім, выгнутым ментузом. Потым хлясне лейцамі аб конскія круглыя бакі, стральне пугай, цмокне губамі, гікне, свісне і з нейкай затаённай гордасцю выпрастаецца на сядзенні. Ён гляне ўдаль дарогі з упакоем алімпійскага бога, як трыумфальны пераможца, як уладарнік неабмежаваных прастораў, або на хвіліну увап'ецца вачыма ў круглыя крыжы стаеннікаў, нібы нешта на іх чытае,
Пасля гэтага зноў пачне лейцамі штукі рабіць. Салавей мае поўную волю глядзець ва ўсе бакі, ні аб чым не думаць. Ён ловіць кожны гук ночы, кожны шолах снегу, любуецца рытмікай бразгулак, тахтам глухога тупату капыт. Усе гукі ночы зліваюцца ў яго ўспрыманні у цэльную мелодыю, якая казытуе вушы. Ад сядзення без руху яму то горача, то холадна робіцца ў левай частцы цела ад галавы да ног. Яму здаецца, што мелодыя падае на яго снежнымі кроплямі, акутвае белым кажухом, а зялёныя месячныя іскры ў снезе мігаюць да яго бляскам Зоськіных вачэй. У белай далі Зоська паказваецца яму ў розных постацях і выглядах. Эх, каб так, ды з Зоськай катацца на панскіх стаенніках, з ёю адной вечна імчацца заўсёды без спынку. А калі не з Зоськай, дык так пана пакатаць, каб костачкі яго ў пыл растрэсці. Ксёндз Марцевіч сядзіць з левага боку. Перад сабою ён бачыць толькі шырокую спіну фурмана. З правага затуляе прастор пан, толькі адзін бок дарогі цягнецца перад ім сіва-сінім абрусам. Вочы яго трохі заплюшчаныя ад празмеру выпітага віна. У жываце прыемная цяплынь ад сытнай яды. У вушах аднастайны гук ветру, змешаны з глухім стукам конскіх капытоў. Гэта яго даводзіць да дрымоты. Ён засынае, стукаецца галавой у бок пана, прачнецца і зноў пачынае драмаць. То сніцца яму пакаёўка з круглымі бёдрамі, якія вельмі вабяць яго, вырастаюць у горы, запаўняюць сабою прастор аж да неба. То белы кот мільгне перад ім, загляне ў вочы, драпне твар, Ксёндз у страху прачынаецца. Ные падрапаная да крыві рука. Хутка зноў спіць. Есць торт, есць з апетытам, а той усё цэлы. Старая пані Вашамірская глядзіць і смяецца да колікаў у баку. Забываецца Ксёндз, дзе ён. Яму здаецца, што ён у мяккай белай пярыне, але не разумее, чаму бачыць перад сабой снег. Рэзкі вецер казытае нос. Ксёндз працірае вочы, думае, што сапраўды спіць у пасцелі, а дарога снежная, санкі і коні толькі сон, смешны і прыемны белы сон. Пан Вашамірскі упіваецца выключна снежнай беллю. Ён нічога іншага не бачыць і не чуе. Яму здаецца, што не чуе нават звону бразгулак, стуку капытоў і іншых гукаў. Але ў сапраўднасці гэтыя самыя гукі наводзяць яго думкі на тое, каб захапляцца дзіўнай беллю, якая выклікае ў яго неспадзяваныя, геніяльныя думкі аб улюбёным тэатральным мастацтве. У кожную хвіліну ўсё новыя і новыя праекты мітусяцца ў яго галаве. То ён думае пабудаваць у сваім маёнтку такі тэатр, які бачыў у Парыжы. То хочацца яму перавесці трупу ў Варшаву, то думае распусціць студыйцаў і вярнуць іх да ранейшай прыгоннай працы, а з суседніх маёнткаў набраць новых, больш здольных людзей. Але кожная думка не можа разгарнуцца да канца. Ксёндз Марцевіч, які сядзіць з левага боку, раптам стукнецца дрымотны ў бок пана Вашамірскага, і думка разбіваецца, як шкло, рассыпаецца, як гарох. Злуецца пан Вашамірскі і давай нанова думаць. І новая думка, не паспеўшы рассвісці, вяне і разбрызгваецца, нібы кроплі паміж пальцаў. Адно застаецца неразбітым у панскай галаве. Непакоенне аб студыі. Студыі, якую ён пакінуў на цэлы дзень,
Санкі нясуць удаль гэтых чацвярых людзей. Снежны вецер падхоплівае іхнія думкі мары і кідае ў месячныя зялёна-белыя невады. Вырастаюць прысады маёнтка. Тройка кідаецца туды, як у казачную браму. Гучныя бразгулкі плаваюць, лунаюць у паветры і даносяць у маёнтку звесткі, што пан вярнуўся. З драцяных галін, роўна абстрыжаных прысад, падаюць уніз на коней і людзей лёгкія кволыя сняжынкі. Яны на ляту ружавеюць пад месячным зяннем, якраз вішнёвы цвет у маёвым садзе. Во зараз і пах ад іх пачуецца. Вось-вось пад'едзе тройка да панскіх палацаў. Вось-вось сустрэнуць яе на ганку аснежаныя каменныя львы. Частка другая. Аднаго разу пан Вашамірскі звярнуўся да рэжысёра і драматурга. Надыходзіць вялікі адказны час. Хачу пабачыць вынікі вашай працы. Надыходзіць час мастацкага жніва. Мы стараемся, сказаў на гэта ксёндз Марцевіч. Езу Марыя нам сведкамі, як мы стараемся, і студыйцы гэта адчуваюць. Мой метад самы правільны, як Бог свят, за кожны недахоп, за самы малы пропуск у ігры бізуны. На гэта рэжысёр больше студыйцаў выяўляе здольнасць. Многія захапляюцца ігрою без прынукі. Вочы ксяндза Марцевіча загарэліся. Як гэта без прынукі? З такой жывёлай, як нашы студыйцы, без бізуна не абыдзешся. Калі што зроблена, калі ёсць пэўныя поспехі, дык дзякуючы бізуну і пану Богу. Рэжысёр усміхнуўся, выцер хустачкай нос і пачаў расцяглым голасам. Шмат ёсць здольных сярод тутэйшых простых людзей. У гэтых дзяцей прыроды адчуваецца свежасць успрымання ўсяго прыгожага. Усіх галін мастацтва. У Парыжы з іх быў бы толк. Выйшлі б з некаторых вялікія кампазітары, акторы, маляры і нават паэты. Некаторыя з іх дэкламуюць у часы добрага гумору імі самімі прыдуманыя вершыкі. Я аб вершыках не ведаю, устрывожыўся пан Вашамірскі. Ці варта ім дазваляць самастойна думаць? Немаведама да чаго дадумацца могуць. Як Бог свят, гэта чыстая праўда, узрадаваўся ксёндз Марцевіч. Я ім забараняю прыдумваць вершыкі на хамскай мове, сапсуюць польскую мову. Ксёндз Марцевіч у часы рэпетыцыі галоўным чынам зварочваў увагу на чыстату акцэнтацыі польскай мовы, на тое, каб хамская мова у некаторых герою яго п'есы выгаварвалася смехавіта, праз меру груба і на акуратнасць перадачы яго п'есы наогул. Ксяндзу прыходзілася шмат спрачацца з французскімі педагогамі. Ён уяўляў персанажаў сваёй п'есы не так, як бачыў іх ва ўвасабленні студыйцаў пад кіраўніцтвам рэжысёра. Часта з імі спрачаўся, гаварыў, што рэжысёр не ведае тутэйшага жыцця, тутэйшага быту. Рэжысёр самаўпэўнена усміхаўся, глядзеў на ксяндза так, як глядзяць на блазна, і тлумачыў на ломанай польскай мове. Вялікі мастак, рэжысёр лічыў сябе вялікім мастаком, павінен толькі раз зірнуць у новы куток жыцця і ўжо ведае усе яго асаблівасці, усе яго спецыфічнасці. Вялікаму мастаку трэба даць давесці працу да канца, не перабіваць, а тады толькі крытыкаваць яго твор, і то не седзячы на ксяндзоўскай званніцы. Рэжысёр гаварыў доўга, горача перабіваў сам сябе, пераходзіў з польскай на французскую і канчаў заўсёды словамі: касцюмы, грым, дэкарацыі. Калі ўсё гэта будзе нарыхтавана,
Тады драматург пабачыць сапраўднае выяўленне ў вобразах сваёй п'есы. Таксама доўга гаварылася аб заданнях, правах і адносінах між рэжысёрам і драматургам. Тут кожны заставаўся пры сваіх поглядах. Ксёндз Марцевіч быў перакананы ў тым, што драматург, гэта значыць ён, з'яўляецца першатворцам, першакрыніцай таго фантана дзеяў і вобразаў, якія выяўляюцца на сцэне ў жывым увасабленні і мае права кіраваць усім пры рэпетыцыях. Рэжысёр даводзіў адваротнае. Ён тлумачыў, што сцэнічны твор – гэта тое угнаенне, на якім вялікі мастак-рэжысёр, гэта значыць ён, выгадоўвае пяшчотныя геніяльныя кветкі мастацтва ў яскравых фарбах ігры. У спрэчках яны наскоквалі адзін на аднаго, як два пеўні, і разыходзіліся, застаючыся кожны пры сваіх перакананнях і поглядах. Галоўная бяда гэтых спрэчак была ў тым, што яны заўсёды адбываліся ў час рэпетыцыі і перашкаджалі суцэльнаму, сістэматычнаму ходу працы. Кожны раз студыйцы, дзякуючы заядлай вайне між драматургам і рэжысёрам, адрываліся ад ігры і прыслухоўваліся да гутаркі, ловячы з яе 5 праз 10. Вопратка і грым вельмі імпанавалі. Яны хацелі б ужо скарэй пабачыць сябе ў гэтым, пабачыць сябе ў такіх выглядах, каб ні адзін аднаго, ні саміх сябе не пазнаць. Гэта было б для іх нагародай за ўсе пакуты і катаванні, што ім прыходзілася выцерпіць у часе мастацкай адукацыі. Кожны раз у самай гарачцы слоўнага турніра між рэжысёрам і драматургам, калі, здаецца, вайна дойдзе да самага свайго найвышэйшага пункта і ад слоўнага яна прыме кулачны выгляд, пан Вашамірскі стрымліваў іх імпэт. Ён меў над імі вялікі ўплыў, як мецэнат і гаспадар. Абодва, і рэжысёр, і драматург, вельмі слухаліся пана і згаджаліся кожны раз з яго поглядамі на мастацтва. Праўда, яны згаджаліся толькі на словах, але пан меў бясспрэчны аргумент. Тыя вялікія грошы, якія шчодра сыпаў на гэту справу і на факце ёй кіраваў. Пан Вашамірскі у час рэпетыцыі зварочваў увагу галоўным чынам на тое, каб студыйцы, граючы мужика-хама, давалі яго ў смешным, у дурным выглядзе, каб гледачы смяяліся ды смяяліся, каб балерыны, якія увасабляюць сабою багінь старой Грэцыі, былі зграбныя і рабілі такія рухі, як паненкі панскай крыві. Вяльможныя паненкі з'яўляліся ў пана ідэаламі зграбнасці і грацыі. Хоць і рэжысёр, і балетмайстар мелі на гэту справу свой смак і свае мастацкія погляды, аднак стараліся угадзіць пану. Задача рэжысёра была вельмі цяжкая. Моцная рука пана над яго мастацтвам была і салодкая, і горкая. Салодкая тым, што кідала жмені залатых дукатаў налева і направа, горкая, бо пятлёю душыла тыя мастацкія ідэі рэжысёра, якія ён хацеў самастойна праводзіць у працы студыі. Рэжысёр добра разумеў, што прымушаць гэтых дзяцей сялян або па-польску хлопаў высмейваць саміх сябе, сваіх бацькоў, вельмі цяжка. Так шаржыраваць, як хоча пан, немагчыма. Рэжысёр адчуваў, што ў гэтым выпадку студыйцы інстынктам сваім самі адчуваюць меру. А знішчыць у мастакоў-хлопаў самародкавае адчуванне меры ён лічыў праступкам перад мастацтвам. Аднак яшчэ большым праступкам ён лічыў страціць сваю добрую службу ў пана. І ён пайшоў на кампраміс з сваім сумленнем. Бізунамі
выбівалі з студыйцаў іхняе ўласнае пачуццё мастацкай меры, урэшце іх вышкалілі так, як гэтага хацелася пану. Тое самае было і з багінепадобнымі балерынамі. Дзеля іхняй адшліфоўкі у сэнсе кабечнай зграбнасці пан прыдумаў геніяльную штуку. Ён запрасіў да сябе суседняга маёнтка знаёмую паненку, якая навучала балерын быць музападобнымі. Выкладанне балета вялося паводле прыдуманай панам вашамірскім праграмы. Балерыны выстаўляліся ў рад перад яснавяльможнай паненкай. Паненка загадывала ім перарабляць усе тыя рухі, якія сама яна будзе рабіць. Цікавая містэрыя малпавання адбывалася ў балетным зале. Усе тыя крыўлянні, рухі і павароты рукамі, нагамі, галавой, якія робіць паненка, перарабляюць і балерыны. Розныя вывёртванні бёдрамі, цэлыя калекцыі разнастайных усмешак, якія робіць паненка, капіруюць, як хто можа і балерыны. Пільна сачыў за гэтым сам пан Вашамірскі. Ледзь малейшая неакуратнасць капіравання з боку балерыны, пан адсылаў яе ў той пакой, дзе адбывалася над ёю катаванне пад духоўным наглядам ксяндза Марцевіча. Ідэал пана быў такі, каб усё тое, што робіць паненка, перараблялі да малейшага штрыха балерыны. Трэба, каб кожная балерына выглядала ў гэтым выпадку як бы адбіткам паненкі ў люстэрку. У паненкі быў невычарпальны запас рухаў, жэстаў, выгінанняў, хістанняў усяго цела, выгадаваных у арыстакратычных рыцарскіх фліртах з пакалення ў пакаленне. Потым міміка твару, розныя тоны і пералівы яе ўсмешкі, ад звычайнай ганаровай, пагардлівай, гарэзліва-гуллівай, да набожнай, нявіннай усмешкі Мадонны, таксама рознага роду выяўленні мімікай кахання, замілавання і любошчы мелі сотні пераходаў і варыянтаў. А вялікія разнастайнасці выразу твару, вачэй і губ, якія паненка выкладала балерынам, канца не мелі. У гэтым выпадку французскі рэжысёр меў таксама свой погляд. Ён думаў, што перадаваць мімікай і жэстамі усялякія пералівы чалавечых пачуццяў, захаваных у глыбіні душы, кожны здольны мастак, а балерыны-халопкі былі здольныя, павінен умець па-свойму. Ды наогул кожны чалавек па-свойму перадае свае пачуцці. У гэтым і ўся каштоўнасць ігры. І балерынам трэба даць волю быць кожнай самой сабою, выяўляць па-свойму кожную рыску, а не малпаваць іншых. Перад воляй пана Вашамірскага усялякія педагагічныя тэорыі рэжысёра разбіваліся, нібы прыбой аб прыбярэжныя каменні. З аркестрам таксама былі нелады. Капельмайстар быў з прыгонных. Хамскі дух адчуваўся і ў музыцы. Ён так вышкаліў музыкаў, што, іграючы творы французскіх, італьянскіх ці іншых еўрапейскіх кампазітараў, яны кожны раз зварочвалі на хамскі лад. У мажорных танах пракрадваліся гукі лявоніхі, дуды. Мінорныя матывы аддавалі смуткам і задуменнем жніўных песень на панскім полі, ды і сам тэмп ігры быў інакшы, чымся ў арыгіналах. Французскія педагогі, знаўцы музыкі, гаварылі, што капельмайстар і музыкі на канве гатовых твораў вядомых кампазітараў твораць нешта сваё, новае. Нельга казаць, каб гэтае сваё было нецікавым, але ў даным выпадку патрабуецца чыстата выканання сусветных мастакоў, бо выходзіць, што еўрапейскае мастацтва абуваецца ў мужыцкі лапач. Аднак гэта гутаркамі і канчалася.
Было позна выпісваць цяпер з Парыжа капельмайстара. Біццё музыкаў на панскай стайні ні да чаго не прыводзіла. Гэта ўжо ў іх у крыві нешта такое ёсць, тлумачыў рэжысёр. Бізунамі не выб'еш і агнём не выпаліш. Капельмайстар Антон Мурашка быў добрым скрыпачом. Часам, калі звальняўся на кароткі час ад заняткаў, ён граў для сябе. Граць для сябе было для яго вялікай асалодай. Забіўшыся ў куток, дзе кольвічы ў адным з аддаленых пакояў панскага палаца, ён браў у рукі сваю улюбёную скрыпку, браў з такім замілаваннем, як маці бярэ роднае дзіцё. У гэты час яму здавалася, што ён нешта крадзе ў пана. Такія ўчынкі не дазваляліся, але вельмі цягнула граць для сябе. Аглянецца па баках, пасля ў нейкай жудаснай прыемнасці зажмурыць вочы, правядзе па струнах раз-другі смычком, тоненька завядзе, ціха-ціха, волас ледзь датыкаецца да струны, нібы птушка кволым крыллем да сваіх птушанятак, якія дрэмлюць у гняздзе. А потым ужо Антон нічога не памятае. Скрыпка пачынае гаварыць. Яна волю дастае. Жаўрукі носяцца ў паветры, звіняць, ластаўкі шастаюць крыллем, ветрык шапоча шчаротам. Ці мо гэта здаецца Антону? Не. На полі жнейкі жнуць, дзесьці на лузе косы звіняць. Галасы бліскучай сталі зліваюцца шорканнем мядовай мурожнай травы, сыплюцца ў адно з праменнем летняга сонца. Можа, гэта Антон сніць дзівосны сон? Не. Багун галаву хмеліць. Ягады дурніцы чорным вуголлем блішчаць, нібы зрэнкі дзяцей уначы, калі пры лучыне дзед ім байкі бае. Аддае пахам прэлых сыраежак, а па купінах сіўцу, калючага, як дрот, сцелецца, гнецца вецер. Часам ён загудзіць, свісне на ўсе лады, зашастае між крывавых, шчуплых бярэзін, басаножкай пусціцца гуляць па рудаўках з цёмнага перламутру і схаваецца, як дуронік у кудзерцах прысадзістай вольхі. Не іначай Антон бачыць гэта перад вачыма. Бачыць. А то дзяўчаты ў карагод пускаюцца, гукаюць вясну, косы распушчаны, карагодніцы песні спяваюць. Антона вушы абманваюць? Не. Аб усім гэтым гаворыць яму скрыпка, калі ён грае для сябе. Смычок вядзе гутарку бяседу са струнамі. У Антона вочы зажмураны, па высокім бледным лобе вандруюць зморшчынкі, жывымі іерогліфамі рассыпаюцца ва ўсе бакі, рассыпаюцца і зноў зыходзяцца ў адну кучку, кладуцца адна на адну, перакрыжоўваюцца, у жмуркі бавяцца. А скрыпка гаворыць. Антон нахіляе галаву над яе сэрцам, прыслухоўваецца. Яму здаецца, што гэта яго уласнае сэрца, нібы качка ў гняздо сваё пераляцела ў скрыпку і сядзіць у ёй. Мо гэта так сапраўды? А струны, яго ўласныя жылы, у іх яго кроў пераліваецца, струны жывуць. Эх, ды каб пайсці сваёй скрыпкай, ды ў родную вёску, а там граць, да ахмялення, да адурэння, да сёмага поту. Але шушукаюцца недалёка пакаёўкі, шапочуць. Пан ідзе, пан ідзе. Гукі скрыпкі паміраюць, мары канчаюцца.
Пры першай генеральнай рэпетыцыі у вопратках і грыме усе дэкарацыі былі забракаваны. Дэкаратар, ускалмачаны, высокі чалавек з русай бародкай, ліха нарабіў. Дзе трэба і дзе не трэба, насадзіў на палотнах многа елачак, узоры з сялянскіх дываноў, каласы з васількамі. Яно ўсё добра, для стылю трэба, але ж у меру няма пачуцця меры і гармоніі, казалі французскія педагогі. У дэкарацыі для балета тутэйшы каларыт лішні. Мясцовыя расліны для грэчаскага стылю не падыходзяць. Так, тут павінны быць мармуровыя статуі, вінаградныя лозы, алімп, харомы багоў. Далі ж яму, пры гэтым рэжысёр казаў па-французску смачную лаянку, дэкаратару узоры малюнкаў са знакамітых французскіх гравюр лепшых мастакоў. Не, ён робіць сваё. Кожны з іх сваё хоча рабіць. Дэкаратар стаяў вінаваты, запушчанай галавой. На гэты раз яго на стайню не павялі. Бізуны, праўда, выбіваюць кепскі дух з чалавека, разважаў пан Вашамірскі, але цяпер няма калі. Трэба хутчэй перамалёўваць дэкарацыі. Раней я на іх мала ўвагі зварочваў. Дэкарацыі былі перамалёваны ў строгім вытрыманым стылі. Стыль быў ужо праз меру строгі. Аддавала халадком класічнага бела-ружовага мармуру Афінаў. Калоны пры харомах, аднак напамінаюць ствалы тутэйшых бяроз, артачыўся рэжысёр. Аркадскія пастушкі зусім падобныя да мясцовых. Калі я ніколі не бачыў гэтых калонаў, чуць не плачучы, апраўдаўся дэкаратар, ніколі не бачыў іншых пастухоў. Рэжысёр гаварыў яму на ломанай польскай мове, куды ўваходзіла палавіна французскіх слоў, цэлую лекцыю о праніклівасці мастака-маляра, аб цудадзеях яго зрокавага ўяўлення, аб тым, як мастак павінен духам сваім пранікаць у даўно мінулае і творчым пэндзалем адрадзіць яго, адбудаваць у часы патрэбы. Аб гэтым ён гаварыў доўга, і як уваходзіў у азарт красамоўства, французская мова выціскала польскія словы дашчэнту. Дэкаратар стаяў бледны, маўчаў, у галаве шумела, яму здавалася, што надакучлівыя камары лезуць у вушы, у нос, у вочы, балюча кусаюцца. Каб хату тутэйшую, вясковую, дык як жывую намаляваў бы, гаварыў ён немаведама каму, каб хату, маліўся, прасіўся ён, нібы збіраліся яго рэзаць. Ён бачыць перад сваім уяўленнем гэтую хату. Яна адлюстроўваецца ў яго вачах, як на сінім шкле. Няма чыстага эстэтызму ў гэтых людзей, скардзіўся рэжысёр пану Вашамірскаму. Ён разводзіў рукамі, як чалавек, што збіраецца тапіцца. Гэтыя словы ударылі пана ў самае трапнае месца, кранулі самыя святыя стрункі душы, як ён часта любіў казаць аб сваіх уласных пачуццях. Пану заўсёды здавалася, што такога эстэта, як ён сам, на свеце няма. Ён імкнуўся да таго, каб у яго тэатры эстэтызм займаў самае першае месца. Пан быў вельмі абураны, задрыжэў яго характэрны падбародак, вочы наліліся сталёвым бляскам. Ён звярнуўся да рэжысёра на французскай мове з голасам мяккім, дрыжучым, нібы літасці просячы. Можа, усыпаць гэтаму хаму гарачых? Усыпім, тады і эстэтызм з'явіцца. У гэтым я згаджаюся з ксяндзом, які кажа часта, што пакуты цела робяць душу шляхетнай.
Не, ясна вяльможны пане, на гэты раз не можна. Маляр пасля гэтага не будзе здольны выправіць усе памылкі ў дэкарацыі, хіба пасля. Два словы, як лютыя звяры, накінуліся, наваліліся на маёнтак пана Вашамірскага і на яго прыгонныя вёскі. Генеральная рэпетыцыя. Ад самога пана да апошняй замурзанай судамойкі з дваровай чэлядзі усе на розныя лады гаварылі гэтыя словы. Кожны іх па-свойму тлумачыў, усіх казытаў пах гэтых слоў, усе пранікаліся трывогай іхняга зместу, нерваваліся пры розных учынках у сувязі з генеральнай рэпетыцыяй. «Генеральная рэпетыцыя!» галасілі рэжысёр, балетмайстар, ксёндз Марцевіч, капельмайстар, спалоханыя устрывожаныя студыйцы, дэкаратар, краўцы, швачкі, сам пан Вашамірскі ды ўсе ў маёнтку. На стайні гулі бізуны. Чутны былі крыкі і стогны. Вінавата генеральная рэпетыцыя. Генеральная рэпетыцыя насілася на розныя тоны па ўсёй ваколіцы з вуснаў прыгонных. У той жа час ляжала хворая маці Марылькі. Марылька, прыгажэйшая, як пан Вашамірскі сказаў, за статую грэчаскай Венеры, грала ў містэрыі ксяндза Марцевіча матку Боску. Больш паўгода маці Марылькі не бачыла яе, бо са студыі нікога не выпускалі. Пры хворай сядзела старая Шаптуха і лячыла яе замовамі і зёлкамі. «Ты кажаш, празябла?» — звярнулася Шаптуха да хворай. «Няпраўда, гэта генеральная парапіца пашкодзіла. Ты ж у панскім двары, як папрацавала, дык вось і набралася там гэтага ліха. Ой-ой-ой, як цяжка жыць!» Хворая не магла гаварыць. Вочы яе былі заплюшчаны, вусны белыя і сухія, а на худым твары гарэлі чырвоныя пляміны. Яна маўчала, а Шаптуха, нібы за мову, гаварыла ёй шэптам над вухам. «Цэлымі тыднямі працуюць людзі ў двары для генеральнай парапіцы. Гэтая самая генеральная звядзе нас усіх са свету. Новыя чыншы нагародных налажылі. Ой-ой-ой, як цяжка жыць!» Шаптуха пасунулася яшчэ бліжэй да хворай. «Людзі кажуць, што генеральная парапіца паела шмат гаўяды, кабаноў, птаства. Рыбаловам загадалі насіць рыбу ў двор для генеральнай парапіцы. Гэта парапіца нават людзей глытае, гавораць бабы. Іх душаць на панскай стайні. Шмат хто чуў адтуль страшныя ляманты. У студыі іх там адкормліваюць як гусей, а потым рэжуць на прысмакі для генеральнай парапіцы. Ой-ой-ой-ой, як цяжка жыць!» Хворая уздрыганулася ўсім целам і ледзь прашаптала. «Марылька яшчэ не прыйшла?» «Не, твой жа Каспар па яе пайшоў. Дык вось, для страшнага цмока, які завецца такой паганай назвай генеральная парапіца, пан Вашамірскі выпісаў з-за акіяну немцаў чарнакніжнікаў. Яны сядзяць сабе ў панскім палацы і камандуюць, моя міленькая. Ой-ой-ой-ой-ой, як цяжка жыць! Птушкі чалавечай мовай гавораць пад камандай чарнакніжнікаў. Аслы у людзей перакідваюцца. Людзі у аслоў, коней і сабак. Ваўкалакі, моя міленькая, па начах выюць.
Людзей душаць, ой-ой-ой-ой-ой, як цяжка жыць. Самы меншы хлопчык, якому было каля 4 год, заплакаў: «Мама, есці хачу!» «Ціха ты!» — крыкнула на яго Шаптуха. «Маці памірае, а ты есці! Ой-ой-ой, як цяжка жыць!» Хлопчык яшчэ галасней заплакаў. «Маўчы!» — зазлавалася Шаптуха. «А то прыйдзе генеральная парапіца і ў торбу цябе забярэ! Ой-ой-ой!» Хлопчык спалохаўся, змоўк і схаваўся пад матчыным ложкам. А ў гэты самы час Каспар, бацька хлопчыка, пайшоў да пана Вашамірскага літасці прасіць. «Ясна, вяльможны пане, я з самага рання чакаю цябе. Ледзь дапусцілі». Пан Вашамірскі злаваўся. Яго адарвалі ад генеральнай рэпетыцыі. Перад ім стаяў у пярэдняй чалавек з ускалмачанай чорнай галавой. У вачах чалавека блішчэлі слёзы. «Гавары хутчэй!» «Адпусці, паночку лябедзіку, маю Марыльку на дзянёк. Маці пры смерці. Хоча дачушку паглядзець». «Не магу. Генеральная рэпетыцыя». «Злітуйся. Даражэнькі пане, не магу». Каспар кінуўся вобземлю да панскіх ног, заплакаў. «Маці памірае. Дачушку пабачыць хоча перад смерцю». «Разумееш, галан!» — крыкнуў пан. «Генеральная рэпетыцыя! Злітуйся, ідзі, ідзі! Ты мне сапсуеш генеральную рэпетыцыю, свенту матку, якую грае Марылька. Маці няхай памірае без Марылькі. Разумееш, ёлуб, мастацтва вышэй за жыццё і смерць». Пан Вашамірскі яшчэ хацеў разгортваць сваю філасофію аб вялікім значэнні мастацтва, але ўгледзеў ля сваіх ног распластанага крыжам бруднага хама. «Перад кім гэта я перлы сыплю?» — падумаў ён і крыкнуў не сваім голасам: «Вон!» Каспар хутка ўскочыў з падлогі. Яго вочы высахлі, сціснуліся кулакі. Нізенькі і шчупленькі Каспар падскочыў і зароў дзікім голасам: «Згарыць няхай генеральная парапіца! Згарыць няхай твая свента матка! Згары сам разам з імі!» Да хаты Каспар ужо не вярнуўся. Каспарыха не дачакалася і пад гутарку Шаптухі аб генеральнай парапіцы ціха сканала. Пан перадаў Каспара ў рукі лютага войта. Яго трэба было караць за 3 ўчынкі: непашана да панскага тэатра, знявага да свентай маткі, бунт супраць самога пана Вашамірскага. Генеральных рэпетыцый у грыме і вопратках пры дэкарацыях адбылося ажно 3 у вялізным панскім зале, дзе была зроблена сцэна, і ўсё было прыстасавана пад тэатр. 3 дні ішлі генеральныя рэпетыцыі. На гэты раз студыйцаў не каралі фізічна, рэжысёр і балетмайстар не дазвалялі. Але карэктаванне ігры, розныя папраўкі, пераробкі, незвычайная нервознасць, заклапочанасць французскіх педагогаў перадаваліся кожнаму са студыйцаў. Ім на гэты раз мо лягчэй было перанесці катаванні, чымся збянтэжаны выгляд і літасцівыя словы педагогаў, сталёвыя вочы пана і ламанне рук з шапатлівым езу Марыя ксяндза Марцевіча. Апрача таго, пан строга загадаў усёй чэлядзі ў палацы, каб ніхто са студыйцаў не ведаў, што сюды прыходзіў Каспар прасіць сваю дачку на развітанне з маткай перад смерцю. А то, як Марыля даведаецца, дык не зможа граць,
і сапсуе ўсё тэатральнае прадстаўленне. У часе такой суматохі на салаўя ніхто ніякай увагі не зварочваў. Была тады месячная ноч. Сіняватыя водсветы месяца гралі па снежнай паляне ізумруднымі іскрамі. Панскі парк цягнуўся аж да гэтай паляны. Высокія, аснежаныя стаялі дрэвы. У марознай цішы дрэвы застылі і вяршалі намі, паказвалі на буйныя яскравыя зоркі, якія віселі ў цёмна-сінім бяздонні. Мароз трашчаў. Непрытульнасцю аддавала ад снежнай паляны. Яна слалася сіне-белым палатном да самага хвойніку. Яшчэ ўдзень таўставусы войт пана Вашамірскага агледзеў гэта месца. «Тут і трэба пакараць Каспара», — сказаў ён гайдукам. «А можа, што-небудзь лягчэйшае прыдумаеш? Каспар не вытрымае», — папрасіў адзін з гайдукоў. «Вытрымае чорная костка», — сказаў аканом. «Пан Вашамірскі ледзь не панамі хоча зрабіць іхніх дзяцей у сваім тэатры, а яны яшчэ бунтуюцца, мы ім пакажам». Войт задаволена гладзіў вусы. Мышыныя вочкі яго жвава бегалі ва ўсе бакі. Уначы, як мароз павялічыцца, прывяжыце Каспара да гэтага дрэва, да пояса, каб ён быў голы. Войтавы вочы па-воўчаму засвяціліся. Так было зроблена. Шчуплы і тонкі быў Каспар. Пад голай жоўтай скурай рэбры юдырам хадзілі. На спіне, нібы рад гузікаў, тырчалі хрыбетныя костачкі. Ціха брыла па панскіх абшарах у снежнай спадніцы марозная сіняя ноч. Не чуваць было яе крокаў у бязветранай шліфаванай пустэчы. Было так ціха, ажно вогнішча на крокаў 20 ад дрэва, да якога быў прывязаны да пояса голы Каспар, гарэла як у печы. Жоўтае полымя ад сухіх бярозавых пален не калыхалася туды і сюды разнастайнымі залатымі язычкамі, а гарэла роўнай агнёвай шапкай. Трашчалі драўлянымі галасамі сухія палены, шыпелі тым бокам, які ляжаў на снезе. Снег пад вогнішчам таяў і пачарнеў ад вуголляў. Агонь злізаў яго да голай зямлі. Над агнём грэлі рукі пан Войт і гайдук Макар. Абодва былі апрануты ў цёплыя кажухі. «Злітуйцеся, людзі!» — лямантаваў Каспар. Рагаталі каля вогнішча пан Войт і гайдук Макар. Звярынай радасцю блішчэлі іхнія вочы, цёмныя пры вогнішчы. «Што, вушы адмарозіў?» — пытаўся Войт. «Злітуйцеся!» «Як табе падабаецца генеральная рэпетыцыя?» — крыкнуў Макар Каспару. «Зліт!» Якраз супраць Каспара блішчэў халодны жоўты месяц. Ён здаваўся Каспару рыжым, чалавечым тварам, без носа, з цёмнымі ямінамі замест вачэй. Месяц глядзіць на Каспара і дзьмухае на яго нястрыманым марозам, страшнай, ціхай, як смерць сцюжай. Каспар адчувае, што ў яго кроў у жылах стыне, слёзы на твары цвярдзеюць ад марозу. Спачатку ён ляскатаў зубамі, але хутка супакоіўся, толькі вушы і нос як бы нехта адрэзаў. Каб рукі ў яго не былі прывязаныя да дрэва, ён памацаў бы і нос, і вушы. Смяецца рыжы твар месяца. Чуе Каспар смех яго, дзікі рогат, але не бачыць яго. Перад вачыма сіні снежны туман, голкі, вострыя, шчокатныя,
колюць голыя грудзі, дрыжыць Каспар, і гудзе працягла і тоненька, нібы камар. І забывае Каспар пра жонку, якая канае ў курнай хаце, пра дачку, якая грае свенту матку, і пра генеральную рэпетыцыю. Іх ніколі не было і самога Каспара. Ёсць толькі ціхі страшны мароз, які закаваў у сталёвыя панцыры сінія начныя абшары. У аксамітнай спадніцы брыдзе ноч па абшарах, крокі яе ціхія. Набожны быў пан Войт, часта слухаў духоўнае настаўленне ксяндза Марцевіча. Яму надакучыла стаяць у валёнках, ногі стаміліся. Як на падушках ён разлёгся на пухкім снезе супраць вогнішча. Доўга маліўся, як прагаварыў адну і тую самую малітву 30 разоў, Гайдук Макар акуратна лічыў. Ён падняўся з месца і сказаў: «Годзе!» Пан Войт і Гайдук Макар падышлі да дрэва, дзе быў прывязаны Каспар. Гэткай прыемнасці Каспар ніколі ў жыцці не адчуваў. Зноў ва ўсе жылы льецца прыемнае, як подых летняга ветрыку цяпло. Рукі развязаны, хтосьці снегам трэ моцна грудзі, вушы, твар. Ледзь да яго даходзіць цяпло ад вогнішча, а ў вочы глядзіць той самы твар жоўтага круглага месяца. Толькі на гэты раз ён цёплы і прыемны, як ніколі. Эх, вечна так ляжаў бы, думае Каспар. Ён адчувае пад спінаю цёплую шэрсць мяккага кажуха. Каб так шчыра не маліўся, дык, можа, і не выжыў бы. Пся кось гэта, чуе Каспар знаёмы голас. Плыве да яго гэты голас нейкіх невядомых далячынь. Цяпер ён будзе добрым чалавекам. Що кепскае ў ім мы вымаразілі, чуе Каспар другі знаёмы голас. Генеральную рэпетыцыю ён будзе памятаць аж да магілы. Пазнаў Каспар галасы пана Войта і Гайдука Макара, хацеў было зноў спалохацца, але яго цела апанавала такая млявасць, што яму было ўсё роўна. Вогнішча дагарэла, чырвоныя вуголлі мігацелі, над снежнай палянай віселі ў бяздонні неба буйныя зоркі. Ноч нячутнымі крокамі брыла па снежным абшары. У Зошкі праца з рук валіцца, маці скардзіцца на яе, не разумее, у чым справа. Нейкая туга на дзеўку навалілася, нешта душыць яе, памізарнела, аж страх бярэ. Скардзіцца маці суседкам. Суседкі ківаюць галовамі і рады розныя радзяць. Але старая маці баіцца прыступіцца да Зошкі, бо тая пачынае злавацца, ды з хаты ўцякае. Зошка не любіць, каб хтосьці калупаўся ў яе бядзе, у болючы яе сэрца. Зоська аддаецца свайму смутку тады, калі ніхто гэтага не бачыць. Уначы плача на пасцелі, так плача, ажно здаецца, што ў плачы яна рэчкай разліваецца. Сны страхотныя сняцца ёй. То Сымон у труне ляжыць, твар сіні, увесь ён выцягнуўся, хаўтурныя песні спяваюць. А то музыку вясёлую чуе. Бяжыць Зоська на гэтую музыку праз лясы, праз пушчы, праз дзікія балоты. Парвала свае вопраткі аб вострыя карчы, да крыві цела падрапала. Бяжыць і бяжыць. Ажно вось скуль музыка з незнаёмай хаты. Гэта гуляюць вяселле Сымонова з адной з панскіх артыстак. Зоська туліцца да сцяны і слухае, ловіць кожны гук з хаты, голас Сымона. Сымон адчувае яе блізкасць, выходзіць на двор, і Зоська прабуджаецца.
Зоська ўпіваецца сваім горам. Нейкі цяжар вісіць у яе на шыі і душыць, давіць. Яна скована жалезнымі путамі з галавы да ног, хоча вызваліцца ад іх і не можа. Гэтыя пакуты, яе думкі аб Сымоне. Пэўна, Сымонка даўно забыў аб ёй. Часам Зоська пабяжыць у маёнтак, можа, пачуе аб ім, можа, пабачыць. Доўга туліцца да халодных сцен панскіх палацаў, каб ніхто яе не бачыў, прыслухоўваецца да музыкі з пакояў студыі. Але галасы мала пранікаюць з белага мура на двор. Сымона няма, аб ім ні слуху, ні духу. Сэрца Зоські стукае моцна. Здаецца, вось-вось вываліцца з грудзей. Перад вачыма кругі мітусяцца, вусны самі сабою шэпчуць: «Сымонка, Сымонка, любы, дарагі!» З маёнтка Зоська пускаецца ў панскую каплічку, якая стаіць недалёка ад крыжаванай дарогі. На вялізным дубовым крыжы вісіць дубовы пан Езус ва ўвесь чалавечы рост. Зоська доўга ўглядаецца ў дубовыя вочы Бога. Вецер калыша Божых вартушок, цені мітусяцца на ўсім яго целе. І ёй здаецца, што ён жывы, зараз гаварыць пачне, во-во скажа ёй слова літасці. Яна вельмі расчулена, што адно вока ў Бога большае, а другое меншае. Бедненькі, думае яна, гаротненькі. А можа, у Бога так і павінна быць? З'яўляецца ў яе новая думка. Расце ў яе душы пашана да Бога, салодкі страх перад ім. Яна нікчэмнасць перад такім Богам, з дубовымі ранамі, з дубовымі думкамі і дубовай сілай. Зоська падае на калені, не адрываецца разгарачанымі, слязлівымі вачыма ад нязграбнай фігуры, шэпча тую малітву за мову, якой навучыла яе старая суседка. «Святы Сымон, вялікія вочы, устань мне ў дзень, як уночы. На небе крыж, на крыжы 3 зарніцы, гэта родныя сястрыцы, адна пры вара, другая пры пале, трэцяя пры вяртае. Прывярні, Божа, раба Божага Сымона, каб ён любіў мяне, каб ён не мог жыць без мяне, як рыба без вады, як мерац без зямлі, як дзіцё без грудзі». Ад такой дзівоснай малітвы ва ўсім целе Зоські разліваецца цяпло. Зоська выліла перад Богам сваё гора, патаемны смутак сэрца. Ёй лягчэй, расцвітае надзея, упэўненасць. Яна варочаецца да хаты, выгаеная, вылечаная, нібы напілася цудадзейнага зелля. Некалькі дзён думкі яе купаюцца ў сонечных хвалях радасці. Сымонка не забыў яе, яна хутка пабачыць яго. Але такі настрой цягнецца нядоўга. Мала памагаў пан Езус. Зоська пакрыўдзілася на яго, не хоча пакутваць, як ён. Яна ж не дубовая. Тады Зоська задумала пачаць справу з нячыстай сілай. Шаптух шмат па вёсках, іх многа ў карчме. Выняла Зоська з кубла кавалак палатна, гасцінец для шаптухі. Накінула на плечы кілім у клетках чырвоных і сініх і выйшла з хаты. Была мяцеліца, Юда ў чыстым полі вяселля гульню ладзіў. Гурбы снегу перакідваліся з месца на месца невідочнымі вялізнымі шуфлямі. Пылілася снежная мука ад плота да плота. У чыстым полі бель бялугай мітусілася. Чапляліся аб хмызнякі снежныя палотны, завісалі
на паадзіночных дрэвах. Зоська ўхуталася, ішла наперад, мала аглядалася па баках. Грозны выгляд лютай мяцеліцы, свісты і войканне ветру збілі яе з толку. Яна самой сабе паказалася мізэрнай, маленечкай, нібы ягадка рабіна. Яна зледзянела ад ветру і сцюжы, застыглі яе думкі, мяцеліца выставіла насупраць сотні снежных лап і шаптала: «Засні на маёй ледзяной пасцелі, пад коўдрай снегу будуць табе сніцца лёгкія сны, белыя, нібы кужель бялёны, нібы паніна кашуля гафтаваная. І не будзеш, Зоська, мець ні смутку, ні радасці, і не будзеш крыўдзіцца на Бога ў панскай капліцы». Адну хвіліну Зоська думала кінуцца ў белую снежную гойдаўку. Няхай мяцеліца яе навекі вечныя засыпле, але хоць яшчэ разок пабачыць яго. А хто з равесніц вясну гукаць будзе, а хто купальскую кветачку шукаць будзе. У карчме стаяў нядзельны шум крык. Каля вялікай дубовай кованай жалезам кухвы з гарэлкай з бровара панава шамірскага круціўся, вярцеўся стары карчман Лейба. Каля бочкі на тапчане стаялі розныя велічыні мядзяныя пасудзіны: гарнец, кварта, паўкварты і сотка. Здавалася, што гэта дзеткі вялізныя кухвы, якая толькі-толькі ацялілася. Лейба ў вопратцы старадаўняга жраца маліўся свайму адданаю. У часе малітвы ён з гасцямі сялянамі не гаварыў, аднак наліваў ім гарэлкі ў пасудзіны. Ён часам спыняў малітву, зварачаючыся да гуляк не словамі, а рознымі гукамі: «Угу, ну-ну, огэ, ай, фэ». Да гэтых невыразных гукаў дадавалася выразная інтанацыя і жэсты. Сяляне добра яго разумелі. І Аданай не крыўдзіўся, і панская гарэлка добра прадавалася. Сяляне рознага ўзросту і старыя бабы тупаліся вакол рыбакоў Міхалкі і Мэйера, якія нешта вясёлае склалі пад музыку вандроўнага дудара. «Дай Бог, Мэйер да нашага брата падобен», — гаварылі адны. «Ды не», — гаварылі другія. У гэтых поглядах сяляне падзяляліся на дзве групы і ў п'яных настроях гатовы былі кулакамі бараніць свае словы. На шчасце, ігра скончылася, бо стары Язэп, які выпіў лішнюю чарку гарэлкі, пачаў апавядаць аб тым, як яго анегды чэрці круцілі на выгане ўсю ноч. Ён і тады быў пад хмяльком, ехаў да хаты з карчмы пасля пахавання сына. Ён заснуў на санках, падцягнуўшы пад сябе правую лейцу так моцна, ажно конь галаву абярнуў направа і за ноч вялізны круг вытаптаў у снезе на выгане. Сяляне шчыра рагаталі над старым Язэпам, кажучы, што гэта генеральная парапіца з панскіх пакояў круціла яго. «Праўда?» – дзівіўся Язэп, і ў п'яных вачах яго відаць былі непакой і страх. Яшчэ добра, што цэлы застаўся. Стары Язэп абапёрся над брудным завэцганым гарэлкаю і закускай сталом і задумаўся аб сваім сыне, якога на тым тыдні пахаваў. Тая жаласлівасць да згінуўшага сына, якую ён стараўся утапіць у гарэлцы, цяпер выбухнула пад хмелем, як вогнішча. Язэп хрыплым ад гарэлкі голасам пачынае расказваць усім аб смерці сына, як ён, Язэп, сынам для пана дровы сек у лесе, як падсеклі хвою,
як ён крыкнуў сыну, каб той уцёк з-пад пня, як сын пусціўся на ўцёкі ўздоўж хвоі, якая зачапіла яго вершалінай па галаве. Сын нават не крыкнуў. Старыя кабеціны сядзелі на лаве, утаропілі вочы адна ў адну і, зачараваныя ад хмелю, спявалі, ківаючы галовамі. Ёсць у лузе каліна, пад калінай дзяўчына, пад калінай стаяла, цвет каліну ламала, расу косу часала. Пад'ехаў к ёй дваранін, скіріў каліну, каня напаіў, да дзяўчыны гаварыў: «Чаго ж, дзеўка, тут стаіш? Двараніна не баеш? Чаго ж мне баяці, пад калінай стоячы? Ты дваранін? Вашаць пан, шукай сабе, як ёсць сам, шукай сабе улюбленне, не чапай мяне, дзяўчыну, шукай сабе ў аршаве, не рабі мне благой славы, шукай сабе ў злоце, дай мне спакой, сіроце». Сум і радасць зліваліся ў адну хвалю п'янага чаду. Пад закуранай столлю карчмы луналі і малітвы карчмара, і вясёлая ігра дудара, і слёзы гаротнага Язэпа, і песні старых баб. У кутку сядзелі двое, адзін з чорнай ускалмачанай барадою, вочы яго былі бліскучыя і гарачыя, тоўстыя чырвоныя губы, шырокія плечы, другі малады, тонкі, сінімі вачыма, віхрастыя валасы на галаве. Абодва пілі моўчкі і шапталіся між сабою. П'яныя глядзелі на іх скоса. «Янка!» Зварочваліся час ад часу п'яныя да чорнабародага. «Ты не злуйся, а хадзі да нас!» «Пятрусь!» — клікалі яны маладога. «Што звязаўся з ім, а? Хадзі сюды!» Янка і Пятрусь не адказвалі. «Вясною!» — шаптаў Янка да Петруся. «У цімакі пойдзем, як толькі пацяплее. Эх, на волю хочацца вырвацца!» «А як зловяць?» — занепакоіўся Пятрусь. «Нічога, братку, лес не выдасць. Харчоў дастанем у добрых людзей, а там на Украіну павернем, да вольнага казацтва, у казакі запішемся. Ты ж там ужо быў. Чаго назад вярнуўся пад панскі бізун?» — запытаўся Пятрусь. «Надта дзяцей малых і жонку пабачыць хацелася. Дык чаму ж ты іх сабою не забраў? Нялёгка было, сам як воўк па кустах хаваўся. А цяпер зноў іх пакінеш. Старэйшага сына з сабою вазьму. Дык ты пойдзеш з намі?» «Пайду, не магу далей цярпець, то-то ж». У карчме быў такі шум, што іхняй гутаркі ніхто не чуў. Ніхто не заўважыў, як Зоська ўсунулася ў хату. Яна стрэсла снег з вопраткі і, прыкрытая тканінай да самых вачэй, падышла да п'яных кабет, пашапталася з адной і, абагрэўшыся трохі, выйшла з карчмы. У хвойніку было ціха, толькі час ад часу крыкне варона, шарахнецца заяц. Салавей аглядаўся налева і направа і сваім вачам не верыў, што вызваліўся з панскіх палацаў. Раней гэта яму не ўдавалася, толькі цяпер, калі ўсе пазвар'яцелі на генеральную рэпетыцыю, яму ўдалося вызваліцца на кароткі час. Яго адсутнасць, можа, не будзе заўважана. Хваля радасці нахлынула на яго бурлівым потокам. Ён не ведаў, што з сабою рабіць. Ішоў не проста, а падскокваючы, як малы хлапчук. Праз рэдкія дрэвы яшчэ відаць быў панскі маёнтак, які усімі будынкамі глядзеў на Салаўя. Здаецца, маёнтак гаварыў яму голасам нячутным: «Ці я цябе не песціў? Ці я цябе не нянчыў? Ці голад і холад ты ў мяне цярпеў? Чаго ўцякаеш? Зоська? Ды мала зосек ёсць у палацах». Гэтыя пытанні сыпаліся на Салаўя,
як невідочны мак. Ён стараўся не глядзець у бок маёнтка, які клікаў яго назад салодкімі фальшывымі словамі. «Мабыць, ты, гад, забыўся!» Звярнуўся Салавей у думках сваіх да панскага маёнтка. «Аб тых здзеках, якія церпіць наш брат у тваіх сценах, воля і Зоська мне даражэй за ўсё!» Хутка скаваўся маёнтак. Салавей адышоў некалькі вёрст ад яго. Ён спяшаўся да Зоські. Ужо некалькі месяцаў не бачыў. Яна, мабыць, аба мне забылася. Сонца ўжо зайшло. Пакінула на небе густую паласу чырвані. Агнёвае мора заходу адбівалася ў розныя пералівы і прабівалася праз дрэвы. Трэба ў лесе памарудзіць, а то людзі пабачаць мяне каля Зоськінай хаткі. Доўга шукаў ён месца, дзе можна было б сесці, адышоў ад дарогі ў бок і нарэшце знайшоў вытаптанае месца і свежа адрублены пень. Прысеў, аглянуўся па баках, заўважыў на заільдзянелым ад адлігі снезе месца, дзе ляжаў чалавек. Чалавек адбіўся ў снезе глыбока і ярка. Кожная драбніна відаць, і галава, і рукі, і нават лапці у клетках-пляцёнках. Ён здагадаўся, што, мабыць, тут быў забіты нядаўна Язэпаў сын Юрка. Вунь якраз ідзе след ад дрэва, з-пад якога цягнулі нежывога Юрку сюды. Дзе-нідзе і сляды крыві відаць. Аб гэтым і ў маёнтку гаварылі. Пан Вашамірскі нават раздабрыўся і загадаў аканому звольніць Язэпа на цэлы тыдзень ад работы ў двары і падарыў яшчэ дошкі на труну. Салавей не мог адысці ад гэтага месца. Пільна ўглядаўся ва ўглыбленне, дзе раней ляжаў забіты дрэвам чалавек, глядзеў і на паваленае дрэва разбойніка. Жыва паўставалі ва ўяўленні Салаўя розныя абразкі. Ён бачыў Юрку, вясёлага, румянага, здаровага, вечна сарамяжлівага, як дзяўчына. Бачыў і вясёлую хвою, якая ледзь не ў самае неба ўпіралася сваёй вяршалінай. Птушкі на ёй спявалі, з ветрам яна шапталася. Таксама і голас аканома, здаецца, чуў. Аканом загадвае Язэпу зрэзаць вось гэтае дрэва. З кожнай хвілінай усё больш і больш цямнела, а Салавей вачэй сваіх не мог адарваць ад гэтага месца. Ледзь пра Зоську не забыўся, усхапіўся ён. Выйшаў з лесу, пайшоў на цянькі ў бок Зоськінай хаты. На цёмна-сінім небе блішчэлі зоркі. Яны былі рассыпаны, нібы залаты мак. У недалёкай вёсцы брахалі сабакі. Ужо відаць была маленькая хатка, дзе жыла Зоська з маткай. Уся ўвага, усе думкі Салаўя былі цяпер накіраваны ў бок гэтай хаткі. Але так рана не можна туды ісці, людзі пабачаць. Трэба тут пачакаць. Старая кабеціна, ідучы з Зоськай з карчмы, завяла яе ў сваю хату. Хітра і льсцівым голасам аб усім яе жыцці-быцці распыталася, усё дашчэнту выведала. На гэта, дзеткі мае, ёсць розныя лекі, розныя зёлкі, казала шаптуха. Косці кажана памагаюць, малако чорнай свінні, але вось я навучу цябе, як адну замову казаць. Ты будзеш яе гаварыць 3 разы на дзень, 3 дні падрад. Першы раз перад усходам сонейка, другі раз на заход сонейка, а трэці раз у поўнач, калі першыя пеўні запяюць. Гэта, напэўна, паможа. Зоська лавіла кожнае слово шаптухі, якая гаварыла скрыпучым, шапатлівым і дрыжачым голасам. Старая доўга-доўга шаптала,
аж пакуль Зоська навучылася на памяць усю размову гаварыць. Словы замовы чаравалі яе, захоплівалі. Зоська пакінула старой кавалак палатна і пайшла да хаты. Яна была пэўна, што гэтая замова дапаможа, што Сымон вернецца да яе. І замова ёсць малітва, але не дубоваму богу, а невідочным бесам, нячыстай сіле. Да нячыстай сілы Зоська адчувала большую блізасць і нейкую пяшчотную інтымнасць. Чарцей яна больш баялася, чым Бога, і разам з гэтым больш паважала іх. Зоська цэлы дзень знаходзілася ў нейкім невядомым раней новым настроі. Суткі, падзеленыя ёю на 3 часткі, ад замовы да замовы, набылі надзвычайныя чары, вялікую сілу. Гэтымі шэптамі яна, Зоська, трымае ў сваіх руках цэлыя вёскі, усіх людзей. Яна ведае, што здарыцца, як яно ўсё гэта будзе, але здарыцца нешта такое, ад чаго ёй стане вельмі прыемна і радасна. Яе зацікаўленасць расце з кожнай хвілінай. Не церпіцца дачакацца 3-го разу замову казаць. Цэлы дзень нічога не есць, а голаду не адчувае. Урэшце надышоў час, калі ўсё павінна скончыцца раз назаўсёды. Усё Зоськіна гора, усе пакуты яе сэрца. Маці ўжо даўно спіць, яна непакоіцца ў сне, кідаецца з боку на бок, мармыча, стогне, вохкае. Жудасна робіцца Зоськцы. Уся яна дрыжыць ад страху, але вось якраз надышоў час казаць замову ў 3-й раз. Вочы яе злосцю гараць ад затаённай напружанасці. Бляднее твар, яна шапоча: «Устану я, красная дзеўчына, не благаславіўшыся, пайду, не хрысціўшыся, выйду не дзвярыма на новыя вароты ў чыстае поле. У чыстым полі стаяць 3 бесы: бес Сава, бес Савул, бес Калдун. Падыйду я, красная дзеўчына, набліжэй, ды пакланюся паніжэй. І вы, 3-9 бесаў, бес Сава, бес Савул, бес Калдун, паслужыце мне, як служылі Іраду цару. Ідзіце па гарадах, па сёлах, па вёсках і збярыце ўсю нуду і сухоту са звяроў, птушак, рыб і з усякіх людзей. І знясіце тую нуду і ўсякую сухоту малойцу Сымону у ясныя вочы, у чорныя бровы, у румяны твар, рацівае сэрца, чорную печань, гарачую кроў, у 3-9 жыл і ў адну жылу станавую падпятную. І каб гэты малойца не мог не жыць, не быць ні днём па сонцы, ні ўначы па месяцы без мяне, краснай дзеўчыны. Зоська з такой шчырасцю гаварыла, ажно сэрца грукатала. Гэта была толькі першая частка замовы. Кажучы другую частку, яна славіла з кожным словам і пачынала прыслухоўвацца, што робіцца навакол. Мо зараз зямля ўздрыганецца, мо свет перавернецца, а яна не хацела, каб дзеля яе людзі невінаватыя цярпелі. Не паспела яна скончыць замову апошнім моцным словам «Амінь», як нехта пачаў асцярожна стукаць у дзверы. Непрытомная, спалоханая, выскачыла яна ў сенцы і адчыніла дзверы. 2 галасы зліліся ў адзін: «Зоська! Сымонка!» Пад адсветам зорак яны ўпіліся бліскучымі зрэнкамі адзін у аднаго. Часта выходзіў салавей з Зоськінай хаты на двор. Рупіла глядзець сачыць, ці хто за ім не гоніцца.
У студыі маглі заўважыць яго адсутнасць, хаця ён быў пэўны, што ў часе такой суматохі мала хто там аб ім дбае. Яму рэпетыцыі былі непатрэбныя, яго і не вучылі. Цішыню глухой ночы трывожыла толькі рыпанне дзвярэй старой хаткі. Ён аглядаўся па баках і пільна прыслухоўваўся, думаў аб Зосьцы. Яна дзівілася, што ён зусім панскі выгляд мае. Мабыць, так яно і ёсць. На сваіх сябрах у студыі Салавей гэта даўно заўважыў, толькі не на сабе. Ва ўсіх сыходзілі мазалі з рук, усе апрануты чыста, ад жыцця ў панскіх палацах, ад старанных муштраванняў на працягу некалькіх месяцаў з твараў студыйцаў сышоў мужычы колер. Рукі ва ўсіх пазграбнелі, зрабіліся лёгкімі і спрытнымі. Нават выраз вачэй змяніўся, паглыбеў, іншы змест адсвечваецца ў іхнім бляску. Панскі гэбель адгабляваў людзей, адшліфаваў. Усе яны ўжо былі не такімі, якімі з'явіліся ў палацы. Салавей пачаў сябе аглядаць, ашчупваць. У першы раз за ўвесь час заўважыў, што сапраўды ён не той, якім быў хоць бы паўгода таму назад. Не дзіва, што Зоська не разумела яго некаторыя, як яна гаварыла, панскія словы. Вялікую змену ў сабе ён адчуваў толькі цяпер, калі аб гэтым яму казала Зоська. Таксама цяпер толькі ён прыкмеціў, што Зоська простая, а маленькая убогая хатка душыць яго. Пасля вялікіх і пышных панскіх палацаў, хоць ён і ненавідзеў іх, простая хатка здавалася яму канурою, у якой нельга жыць не то што чалавеку, але і панскаму сабаку. Ранейшага захаплення Зоськай у яго ўжо не было. Тое імкненне бачыць яе, якое ён песціў у грудзях увесь час, як бы астыгла. Па голасу, па вачах Зоські, па ўсіх яе рухах Салавей адчуваў, што яна бачыць у ім гэтую змену. Жаль да Зоські агарнуў яго. Сінь ночы атуляла яго з усіх бакоў. Сінім колерам была афарбавана і вёска Вашаміршчына, якая ўпіралася сценамі ў густы хмызняк, і лес цёмна-сінім мурам маўкліва грозна глядзеў у закуранае хмарамі неба. Снег быў прухкі, хрусцеў задушаным стоўным пад кожным крокам, хоць Салавей стараўся ступаць асцярожна і нячутна. У Салаўя было спачатку такое ўражанне, нібы нешта украў у Зоські, украў самае лепшае і дарагое ў яе жыцці. Ён украў сваімі ўласнымі рукамі, але ў цішыні, як пачаў болей глыбока думаць аб гэтым, як гэта выйшла і чаму так здарылася, што Зоська на яго пакрыўджанымі вачыма паглядае. Ён пачаў адчуваць, што ў гэтым сам мала вінават. Панскія пакоі яго перарабілі. Ён сам сабе чужым стаў. Цяперашні Салавей зусім не той чалавек, што ранейшы Сымонка. Ён ставіў побач ранейшага і цяперашняга сябе. Выйшлі зусім розныя два чалавекі. Чаму гэтак сталася? Ён як бы не разумеў, але адчуваў, што разам з агідай да панскай няволі, да панскіх палацаў, гэтыя палацы і вабілі да сябе, цягнула яго да іх, як матылька да агню. Разам з агідай да паноў, да іхніх учынкаў і здзекаў над прыгоннымі. Ён не можа цяпер глядзець на сваіх ранейшых сяброў і нават на Зоську так, як глядзеў раней. Нечым ён ад іх адрозніўся
і заўважаў у іх тое непрыкметнае для сябе, чаго раней не бачыў. Салавей часта ўваходзіў у хатку і выходзіў адтуль. Зоська сядзела на лаве пры стале, і слёзы капалі з яе вачэй. «Ты, Сымонка, не то пан, не то паўпанак, не то панскі слуга», – скардзілася Зоська. Яна аглядала яго з ног да галавы, прабуючы пальцамі яго чыстую, добрую вопратку. «Да я такі самы, такі, якім быў раней», – апраўдаўся Салавей з няўпэўнасцю ў голасе. «Ты чужы, чужы!» – строга, пра слёзы гаварыла Зоська. Салавей верыў больш яе словам, чымся сваім. Як не стараўся ўгаворваць сябе, што не змяніўся, не змяніўся, дык з гэтага нічога не выходзіла. Чужы, чужы! У душы Салавей лаяў сам сябе за тое, што пайшоў сюды. Ён не думаў, што так прыкра яму тут будзе. Зоська часта мяняла лучыну, папраўляла яе з такім выглядам, нібы яна, Зоська, адна ў хаце. Салавей прыслухоўваўся да кожнага шолаху, да малейшага скрыпу. Яго трывожыла тое, што Зоськіна матка ляжыць на печы і, пэўна, не спіць. Як бы ў адказ на яго думкі з печы пачуўся кашаль і спынілася сапенне спячай кабеціны. Мабыць, старая прыслухоўваецца да таго, што робіцца ў хаце. І Зоська, і Салавей змянілі тон гутаркі на звычайны. Гаварылі аб розных рэчах, толькі не аб саміх сабе. Ім абодвум прыкра было, што іхняя гутарка не абыходзіцца без сведак, хаця Салаўю як бы зрабілася лягчэй ад гэтага, бо лепш было гаварыць аб пабочных рэчах, чымся аб сваіх уласных. Словы Зоські «чужы, чужы», сказаныя з балючай скаргай, увесь час звінелі ў яго вушах. Гэтыя словы, адбіваючыся на розныя лады, рэхам у сэрцы псавалі яму настрой, труцілі кроў і набывалі той глыбокі трагічны сэнс, якога ён не зразумеў спачатку. Нешта падсвядомае, чаго ён не мог бы словамі сказаць, дыктавала яму, што ён зрабіўся чужым не толькі Зосьцы, але і самому сабе. Яго нянавісць да ўсяго панскага была цяпер мацней, чымся раней, аднак, нягледзячы на гэта, яго цягнула назад, да панскіх палацаў, да іх раскошы з тым самым імпэтам, з якім ён некалькі гадзін таму назад краўся адтуль, ішоў, праклінаючы паноў і ўсё панскае. Яго цягнула да палацаў, як часам цягне чалавека ў глыбокі вір. Салавей стараўся рассеиваць сваю ўвагу на ўсялякія вакольныя рэчы ў хаце. То заглядаўся на сіняватыя агеньчыкі лучыны, на горкі дым, што віўся над ёю, то кідаў вачыма ў кут, дзе ў загародцы на саломе ляжала цялушка, скручаная ў абаранак. Цялушка стрыгла вушамі, утаропіўшы круглыя, нібы задумённыя вочы на агонь лучыны. Белы круглячок на лобе цялушкі блішчаў як снег і выглядаў прышытай латачкай з белага кужалю. Салавей пацягнуў носам пах горкага дыму, цяжкі пах цялушкі, кур з-пад печка і, не хочучы, зморшчыўся. Ён даўно адвык ад гэтага, а Зоська наглядала за ім і ўгадвала ўсе яго думкі, адчуванні. Нашто плот гарадзіць, Сымонка? Ідзі ўжо да сваіх. Табе тут цяжка ў нас. Ідзі сабе да сваіх палацаў на генеральныя рэпетыцыі. А што?
Усхапіўся салавей. Зоська расказала яму пра тое, як не пусцілі са студыі Марыльку да паміраючай маці, як Каспара, бацьку Марылькі, забралі ў двор на кару. У салаўя загарэліся вочы. Ён стукнуў кулаком аб стол. «Няхай прападзе панскі маёнтак! Жыць не буду, калі не адпомшчу за здзекі! Не вярнуся ў тэатр!» Старая прачнулася і зірнула з печы спалоханымі вачыма. Зоська абняла салаўя. «Вось цяпер ты не чужы», — шаптала яна. «Цяпер ты мой, наш». Не чулі яны, як дзверы адчыніліся. Некалькі гайдукоў глядзелі на іх. Гайдукі схапілі салаўя і пачалі вязаць вяроўкамі. У маёнтку пана Вашамірскага твары ва ўсіх урачыстыя і заклапочаныя. Уся чэлядзь, па загаду самога пана, апранута ў святочную вопратку, спецыяльна шытую к гэтаму святу балю. На двары вялікая суматоха, з'язджаюцца паны з розных маёнткаў, запрошаныя паглядзець тэатральнае відовішча. Пан Вашамірскі ў экстазе, у вялікім натхненні, сам за кожнай драбніцай глядзіць, прымае гасцей. Кожнаму скажа ветнае слова, пажартуе, у філасофію пусціцца. Ахмістрыні паспявае даваць часта загады аб тым, як што на кухні рабіць, якія прысмакі, якое пітво дастаць са склепа. Аканом клапоціцца, каб коні гасцей былі накормлены і напоены. Ксёндз Марцевіч выключна гасцьмі заняты, а больш за ўсё яго ад сябе не адпускае старая пані, маці пана Вашамірскага. Пры ёй павінны быць неадлучна два каты, якіх яна прывезла з сабою, і ксёндз. У студыі ў гэты дзень вялікі страшны дзень суду. Заканчваюцца пасля генеральнай рэпетыцыі апошнія штрыхі. Шліфуюцца апошнія шурпатасці ігры. З імі французскія педагогі абыходзяцца лагодна, далікатна, паддабрываюць іх, падымаюць настрой і ўзмацняюць самаўпэўненасць. «Усё будзе добра, усё сыдзе гладка», кажуць яны да студыйцаў. «Толькі вы трымайцеся смела». Час ад часу на хвіліну забяжыць і пан Вашамірскі, пагаворыць з педагогамі. Такім лагодным вокам зірне на студыйцаў, нібы яны яго браты і сёстры, яны яго лёс, ад іх залежыць уся яго будучыня. Пан Вашамірскі раптам нешта ўспомніў, стукнуў сябе пальцамі ў лоб і выскачыў з пакоя. Не прайшло і 5 хвілін, як ганцы пусціліся конна з маёнтка. Пан загадаў сагнаць на баль усіх прыгожых дзяўчат са сваіх вёсак. Снег пачаў раптам таяць, рыхлеў, як кісель. Блішчэла сонца, ад палазоў, ад конскіх капытоў заставалася на дарозе брудная вада. Яраб'і кружыліся ў вёсцы Вашаміршчыне цэлымі стаямі, шчабяталі, падымалі садом, падалі ўніз з вышыні, нібы клёцкі, на талы снег, пачыналі бітвы за зярнятка, купалі скрыдлачкі ў лужынах, як бы выконваючы нейкі птушыны абрад купання амавення. Зноў узляталі ўверх, як падстрэленыя, рассыпанай жменяй гароху. Шум насіўся ад сотняў крылляў, вераб'іны крык глушыў сонечнае зімовае паветра. Вераб'ёў палохалі малыя дзеці, якія з рогатам і гікам насіліся па вясковай вуліцы ў перагонкі. Некаторыя з хлопчыкаў былі босыя, іхнія ногі малінавага колеру мільгалі па снезе. У блізкім лесе агаліліся дрэвы, вызначаліся на белым фоне снягоў вільготнай чарнатою. Шэра-брудных саламянных стрэх вясковых хатак таксама сышоў снег.
Хаткі выглядалі вялізнымі кучамі закарузлага смецця. Ад іх аддавала пахам прэласці і конскага гною. Нейкая радасць панавала ўсюды, радасць, вырваная з вільготных усмешак зімовага сонца. Было фальшывае адчуванне набліжэння вясны, вясны ў час каляд. Абманваў вока па-вясноваму пачарнеўшы лес, ад яго нясло свежасцю, і здавалася, во-во пачнуць зелянець лісцявыя дрэвы, загамоняць, зашушукаюцца лагоднымі мяккімі вясновымі галасамі. Толькі ў Зоські быў цяжкі настрой. Яна часта выходзіла на сонца, якое асляпляла яе, казытала шчокі, гоман вераб'ёў і дзяцей не маглі выбіць з яе галавы прыкрасці нападу на Сымона ў яе хаце. Вялікая роспач душыла яе. Разам з гэтым у сэрцы дзяўчыны расла злосць, якая сашчаміла ёй зубы, сцяла губы да таго, што толькі вузкі чырвоны разрэз відаць быў, разрэз вострага нажа. Ва ўсім целе адчувалася новая напружанасць, створаная пачуццём крыўды і злосці. Кроў у жылах пачынала гарэць, пералівацца з бурным імпэтам. Гарачыя вугольчыкі ўсё цела пранікаюць, косці хрупасцяць ад спружынавага напору, нібы нацягнутыя моцныя галінкі дуба. У сваіх кроках, у руках усяго цела яна адчувае імпэт новых сіл. Во-во, яны выпіраюць наверх, яна не можа стрымліваць іх, уладаць імі. Яны здаюцца дзяўчыне нейкімі незнаёмымі, чужымі ад навізны, ад неспадзяванкі. Вочы выбівалі іскры. Да гэтага часу яна адносілася да волі пана, як усе прыгонныя, са скаргай, з пакорлівасцю. Супраць волі пана ніякая сіла Бога альбо чорта ўстаяць не магла. Прыгоннае жыццё нельга было ад сябе адкідаць, як нельга было вызваліцца ад сляпых сіл прыроды, што панавалі над чалавекам. Прыгонніцтва — гэта лёс доля чалавека, гэта немінуча, няўхільна, як радзіны, як смерць. Гэта ідзе ад самога Бога. Так гавораць у цэрквах і касцёлах. Пайсці супраць волі пана — грэх. Так, грэх. Яно вядзецца гэта спакон вякоў. Але Зоська пайшла на гэты раз супраць Бога і нават грэху баяцца перастала. Разам з такім пераломам у думках, у агні бязмернай злосці, усё перад Зоськай навокал прыняло інакшы выгляд, больш прыязны. Хоць злосць расла, але адпала роспач і схавалася далёка ў глыбіні істоты. Нешта яе хмяліла, трывожыла. Яна знайшла для сябе новае ў злосці. Гэта дало ёй апору і сілу. Зоська з імпэтам гаспадарыла ў хаце, працавала з такім спрытам, ажно старая маці дзівілася. Ніколі з дачкою гэтага не было. Пад вечар з вёскі пачуўся гуд, суматоха. Зоська выбегла на двор. Па вёсцы раз'язджалі конныя панскія ганцы, ляскалі бізунамі і лаяліся брыдкімі словамі. Мітусіліся каля хат спалоханыя, устрывожаныя сяляне. Кабеты лямантавалі, галасілі, бо нечым упрошвалі ганцоў. Здалёк выглядала, нібы войска варожае напала на вёску. Коннікі насіліся туды-сюды, як бы збіраліся разбурыць усю ваколіцу. «Што гэта? Што гэта?» — запыталася ў суседкі здзіўленая Зоська. «Уцякай хутчэй, дзеўка, а то забяруць на панскі баль», — шапнула ёй кабета. Зоська не думала ўцякаць, ды не паспела б, бо да яе падскочыў на кані Макар, той самы, што ўлетку быў выгнаны з яе хаткі, калі да яе сватаўся, той самы, што тады Сымона забраў на кару ў панскі маёнтак.
А, зноў панскі сабака з'явіўся, прашипела пабляднеўшая Зоська. Ты не лайся так, будь трохі далікатнейшай, прагаварыў зробленым смехам Макар. Цябе пан на баль запрашае. Макар голасна смяяўся, расчырванеўся, троща на кані, прыпадаў грудзьмі да сядла і не ведаў, што з сабою рабіць ад вялікага напору смеху, які корчыў яго і душыў. Паненка, прыбірайся, на панскі баль ідзі, там шмат гожых панічоў наехала. Ой, весела будзе. Зоська спачатку акамянела на месцы, потым схапілася за галаву і пусцілася наўцёкі да хаты, пакідаючы за сабою людскі гоман, крык і плач. Усё нутро яе пахаладзела, сэрца біцца перастала. Перад яе вачыма кружылася зямля, хаткі насіліся з месца на месца. «Нікуды не дзенешся!» — крычаў ёй навздагон Макар. Зоська ўскочыла ў хату, як бы хаваючыся ад лютага звера, аглядалася па баках, нечага шукаючы, знайшла сякеру і стала чакаць. «Дачушка, дачушка, што з табою?» — енчыла маці. Вочы ў Зоські гарэлі непрытомна. У моцных руках дзяўчына трымала нагатове сякеру, каб секануць, хто б то не паказаўся ў дзверы. Павольна злез Макар з каня і скрыпнуў дзвярыма ў сенцы. Адчыніў дзверы ў хату, трохі сагнуўшыся, каб не ўдарыцца галавою аб нізкі касяк. «Зоська!» — крыкнула маці не сваім голасам і падскочыла да яе, каб стрымаць за руку. Але ўжо было позна. Страшным стогнам Макар паваліўся цераз парог. Сонца стаяла нізка над лесам. Па дарозе ішоў гурт дзяўчат каля 15. За імі конна ехалі ганцы. Дзяўчаты былі ўбраны па-святочнаму, ішлі на панскі баль. Ганцы жартавалі, падбадраваючы часам каго-кольвічы з дзяўчат бізуном. Здалёку чуваць былі ляманты вясковых кабет, галашэнні перайшло ў выццё. Ганцы не зварочвалі на гэта аніякае ўвагі. Яны гутарылі паміж сабою аб тым, што яшчэ Макара няма. Мабыць, з Зоськай там загуляўся. Яшчэ да панскага балю набалюецца. Войканне з кожным разам цішэла. Здавалася, што гэта енчыць і стогне зямля ад невядомага вялікага болю. З захадам сонца паціснуў мароз, пачаў падаць снег. Над маёнткам пана Вашамірскага уваскрэслі змрокі. Яны насіліся з кута ў кут каля сцен муроў, гойдаліся, нібы чорны туман, напалоханыя разнакаляровымі агнямі з вокнаў панскіх палацаў. Дрыжачай цёмна-сіняй квашанінай змрокі імчаліся з далёкіх палёў, з дрымотнага лесу. Пух лёгкіх сняжынак абсыпаў зімовы вечар сівымі кроплямі. Снежныя камары падалі ўніз трохі наўскос зальдзянелымі хвілінамі вячэрняга часу. У светла-яркіх прарэзах, якія свяціліся з акон панскіх палацаў, сняжынкі мільгалі асляпляючым бляскам. Іхні казачны вэлюм цягнуўся аднамерна зверху і сцяліўся па зямлі бясконца, нібы разгортваючыся недзе высока-высока з воблачных кроснаў. Урачыстасць адчувалася ў паветры, у снежнай цішы, атуленай калядную ноччу. Шум людзей льецца разам з хвалямі святла праз вокны. Няма дзе дзецца, цесна галасам унутры, у пакоях. Яны гвалтам рвуцца на прастор, на волю, а муры строгія і грозныя вызначаюцца грамадзінамі высокіх сцен, хрыбтамі дахаў, выкрутасамі вежаў і башняў, скучаным стадам дагістарычных звяроў.
Муры урэзаліся буйнымі грудзьмі ў абшар, бязлітасна, гвалтоўна душаць прастор поля. Яны усмоктваюць у сябе вякі, нібы п'яўкі кроў, спыняюць ход часу і твораць навокал урачыстасць нейкай сляпой сілы і пакорлівасць да сябе ўсяго вакольнага. На дзядзінцы раптам замітусіліся людзі. Ставілі гарматы каля шырокага ганка палацаў. Збіралася ўся чэлядзь. Выйшлі вялікай грамадой панскія госці. Глядзелі, шумелі. Дзядзінец ажыў як ніколі. Стралялі з гарматаў. У цёмнае неба імчаліся з грукатам, шыпеннем, з парахавым смородам агнёвыя змеі ракет. Насіліся высока-высока і рассыпаліся ва ўсе бакі снапамі разнакаляровых іскраў зорак. Часам паказваліся замыславатыя агнёвыя ўзоры ў паветры, раскідваліся ва ўсе бакі агнёвыя крыжы. Гучныя крыкі «Віват» узносіліся ўверх. Аддавала подгаласкамі з усіх бакоў. Гэта крычалі панскія госці ў вялікім захапленні. Ноч была ператворана ў казку. Кожны раз, як пускалася ракета, як бухаў у шыпучым грукатанні феерверк, азараліся твары людскія, нібы пры асвятленні маланкі. Радасць ззяла ў вачах паноў. Прыгонныя, якія былі запрошаны на панскі баль, былі страшна напалоханы, збянтэжаны і не ведалі, што з сабой рабіць. Тое, што ўвесь час гаварылася аб генеральнай рэпетыцыі, аб страхоццях панскіх чарнакніжнікаў, яны бачылі цяпер відавочна. Некаторыя хрысціліся, некаторыя пускаліся на ўцёкі, а некаторыя камянелі на месцы з выпучанымі ад вялікага дзіва і страху вачыма. Хто хапаўся рукамі за валасы, хто мармытаў нязвязныя словы, хто шаптаў малітвы. Бо разнастайныя позы страху, нібы бронзавыя ці мармуровыя фігуры, застывалі панскія падданыя з тых, што прыйшлі на гэты баль па загаду пана. Госці рагаталі, смяяліся, жартавалі. Тоўстыя ў багатых футрах яны выглядалі людзьмі іншай пароды. Ноч была нібы казка. А сабакі паднялі працяглае выццё. Яны па-свойму выказвалі і страх, і здзіўленне. Дождж іскраў сыпаў і пыліў ва ўсе бакі. Маланкі і бліскавіцы, наладжаныя людзьмі на забаўку, перарабілі каляды ў купалле, зіму ў лета. Фантастычнай і дзівоснай здавалася ноч у вачах простых сялян. Між іншымі, тут стаялі Янка і Пятрусь, якія рыхтаваліся ісці вясною ў цімакі. «Гэта на нашай крыві паны гуляюць», – шапнуў Янка. «На нашых слёзах і поце», – дадаў Пятрусь. Каменныя львы на вялізным ганку здаваліся жывымі. Пасярэдзіне вялікага зала было пастаўлена разам некалькі сталоў. Яны займалі аграмадную плошчу, бокам супраць сцэны. Сталы былі накрытыя белымі абрусамі. Пасярэдзіне сталоў, на срэбных падстаўках, гербах пана Вашамірскага, на ўсю даўжыню былі разложаны шырокія тафлі з тоўстага шкла. Тафлі – лісты, пліты. На тафлях красаваўся сімвал Новага года, месяцаў, тыдняў і дзён. У цэнтры знаходзіўся паляўнічы. Па баках стаялі 12 зуброў, 52 ваўкі і 365 лебедзяў. Усё гэта было зроблена з разнастайных тортаў і аздоблена цукеркамі і фруктамі. Вакол пераліваліся ў розныя колеры крыштальныя графіны з рознымі вінамі, французскімі і венгерскімі. Радамі стаялі келішкі. У вялікіх срэбных і парцаляных паўмісках і місках дыміліся мясныя і рыбныя патравы, разнакаляровыя баршчы, расолы.
Панскія лёкаі і гайдукі у ліўрэях з вышыванымі гербамі пана Вашамірскага пад камандаю бравага стольніка ўсё насілі на стол і насілі з такой заклапочанасцю, нібы ўвесь маёнтак павінны сюды перанесці. Насілі асцярожна, трымаючы пасудзіны ў белых сурвэтках, каб хлопскія рукі не пашкодзілі панскаму апетыту. Даўжэзнае поле стала ламалася, здаецца, пад вялізнымі сэрвізамі срэбра, шкла, фруктаў, пітваў, патраў. Кожны крок, кожны рух лёкаў быў адшліфаваны, нібы панскія слугі выконвалі патаемны рытуал. Закон зграбнасці быў і тут вельмі строгі. Пад мяснымі і расольнымі патравамі стаялі срэбныя фаеркі. Фаеркі, жароўні, камфоркі, у якіх сіняватымі агнямі гарэў спірытус, каб яда не астыгла. Срэбныя і бронзавыя кандэлябры, вышэй чалавечага росту, стаялі на паркеце. Іх трымалі на пакрытых плюшам і аксамітам сценах амуры і німфы. Пад размаляванымі сафітамі яны віселі фантастычнымі узорамі з бронзы і крышталю. З правага боку сцэны была галёрка для музыкаў, з левага галёрка для чэлядзі і прыгонных дзяўчат, якіх пан запрасіў на баль. Дзяўчаты прыгонныя звесілі галовы ўніз і, як зачараваныя, глядзелі на ўсё, што робіцца вакол, шушукаліся між сабою, паказваючы на тыя дзівы, якіх яны ніколі ў жыцці не бачылі. Ранейшы страх перамагла зацікаўленасць. Паны ў рознакаляровых кунтушах, пры зброі, некаторыя у напудраных парыках, рассаджваліся паводле годнасці, рангу і чыну побач з панямі і паненкамі. Па канцах стала сядзела шляхта з багацейшай, якая была таксама запрошана. Пан Вашамірскі быў у французскай вопратцы. Яго шыю аздабляла жабо замыславатых гафтаў. На вопратцы блішчалі дыяментныя і з іншых дарагіх каменняў гузікі такой каштоўнасці, што за іх можна было б купіць маёнтак і некалькі сот сялян. Слуцкія паясы блішчэлі ўрачыста і пышна, абхопліваючы, нібы ў цесных шоўка-залатых абоймах таліі паноў. Прыгожыя ўсходнія ўзоры на залатым і срэбным фоне шырокіх паясоў акаймлялі вузенькай сцежкай васількі з сялянскага поля і іншыя травы лугоў і палёў тутэйшай зямлі. Містэрыя ксяндза Марцевіча, прыход волхваў у святую пячэру, прайшла першым нумарам балю. Гэта была самая нудная і абавязковая частка вялікай урачыстасці. Пан Вашамірскі моршчыўся ад самага пачатку прадстаўлення. Ён толькі дзеля набожнай маткі сваёй згадзіўся прыняць гэта да пастаноўкі. Яшчэ перад тым, як згаслі свечкі ва ўсіх кандэлябрах у зале, пан скрытыкаваў містэрыю. Не пасуе для настрою сягонняшняга балю. Таксама непраўдзіва з боку евангелічных паданняў. Трэба ведаць, што ў наш век рэлігія сярод адукаваных людзей, але тут пан Вашамірскі спыніўся, бо ўспомніў, што недалёка ад яго сядзіць яго маці, вельмі набожная і строгая. Пані Вашамірская, праўда, нічога не сказала на такую заўвагу сына, але так набожна зірнула ў бок ксяндзоў, якія сядзелі недалёка ад яе, што нават не гарманіравала з выгарасаванай пышнай вопраткай, у якую яна была ўбрана. Яна так зварухнулася, што каты на яе каленях устрывожана няўкнулі. Ксёндз Марцевіч быў за кулісамі. Ён не давяраў рэжысёру-французу, сам кіраваў акторамі і наглядаў за імі ў часе ігры.
Ксяндзы апусцілі галовы. Усе іншыя госці, якія падхапілі тон гаспадара, ужо былі падрыхтаваны адмоўна да містэрыі ксяндза Марцевіча. Гэтым яны хацелі трапіць у тон пану Вашамірскаму і угадзіць яму. Містэрыя цягнулася хвілін 20. Ксяндзы, калегі Марцевіча, скрытыкавалі містэрыю. Галоўнай прычынай тут была зайздрасць да аўтара, які выбіваецца ў людзі. Адзін з ксяндзоў непакоіўся больш за ўсіх. Гэта быў айцец невысокага росту, тоўсценькі і кругленькі з лысінкай. Каб выглядаць вышэйшым, яго абуццё было на высокіх абцасах. Круглы, чырвоны твар ззяў, нібы поўны месяц. Нягледзячы на малы рост гэтага ксяндза, здавалася, што ён хоча запоўніць сваёй асобай увесь зал, уверх і ўшыр. Пыжыўся, як певень, гаварыў павольна, з паўзамі, з чужаземным акцэнтам. Незвычайную вымоваю хацеў паказаць сваю вялікую навуковасць. Нездарма ж ён быў доктарам багасловіі і філасофіі. Прозвішча яго Курачковіч. Але каб не быць падобным да слова «курачка», называў сябе Кірычковіч і вельмі крыўдзіўся, калі яго называлі Курачковіч. У часе ігры ксёндз Курачковіч рабіў свае заўвагі, якія буйным шэптам рассыпаліся па стале і даходзілі да слыху гасцей. «Клядзіце, клядзіце, які маладзенец, трохгадовы хлопчык, а матка боска як апранута, яна хутчэй падобна да грэчаскай хетэры, чымся да святой Марыі». Волхвы, сівабародыя, пачалі на сцэне спяваць лацінскія вершы пад ціхі акампанемент аркестра. «О, матка поска! О, пан Езус!» абураўся доктар багасловіі і філасофіі. «Гэта ж немагчыма! Баттай у кожным радку памылка. Ксёндз Марцевіч слаб в лаціне, слаб». Пры гэтым ён страляў і пырскаў тлустымі губамі, кажучы слова «слаб». Абавязкова павучыцца яму трэба. А музыка? На што ж хаціцца музыка? Доўгі час ксёндз Курачковіч з тупавумнай асалодай прыводзіў параўнанні паміж французскімі і нямецкімі рэлігійнымі містэрыямі і містэрыяй ксяндза Марцевіча. З вялікай паважнасцю прыводзіў тэксты грэчаскіх філосафаў, старадаўніх рымскіх пісьменнікаў і даводзіў, што ў гэтай містэрыі няма гістарычнага каларыту. Не хапае колер хісторычча, а травляны осёл, трафляны асёл, звяртаўся ксёндз Курачковіч да суседзяў. Гэта аўтар некага з нас мае на ўфасе. Як поха кохам, праўда, ён на кагосьці намёк робіць. Пры гэтых словах ён сапраўды меў выгляд збянтэжанага асла. Пан Вашамірскі, хаця сам скрытыкаваў містэрыю, але ганіў толькі змест аўтара, а не выкананне актораў. Але пры чым тут акторы? Ойча вялебны, звярнуўся пан Вашамірскі да ксяндза Курачковіча з крыўдай і пагрозай у голасе. Пры чым тут акторы? Ксёндз Курачковіч, пачуўшы небяспеку для сябе ў панскім голасе, спалохаўся, смешна згорбіўся, нібы галаву ў сутану хацеў схаваць, і пачаў з ранейшай перакананасцю ў голасе гаварыць супраць таго, што гаварыў да гэтага. Зноў тэкстамі сусветных філосафаў і пісьменнікаў ён даказваў, што пан Вашамірскі мае рацыю. Тут ён зрабіў параўнанне з тэатрам Шекспіра і з іспанскай драматургіяй.
Ігра дасканалая, яснавяльможны пане, дасканалая, прыцмокваў ён тлустымі губамі. У гэтую самую хвіліну младзенец Езус, трохгадовы хлопчык аканома, заплакаў. Ён забыўся завучаныя некалькі слоў, якія яму трэба было казаць. Пан Вашамірскі заскрыгатаў зубамі, ледзь стрымаўся, каб не крыкнуць ад злосці. Зайграла бравурная музыка, апусцілася заслона, і лёкаі пачалі запальваць свечкі ў кандэлябрах. Госці ў часе антракту, пакуль рэжысёр рыхтаваў камедыю, пакуль расстаўляліся новыя дэкарацыі на сцэне, пачалі падмацоўвацца. Лёкаі спрытна налівалі кілішкі, падавалі закускі, пачаліся тосты ў чэсць гаспадара і самых ганаровых гасцей. У зале раздаваўся вясёлы гук і звон пасуды. Госці былі вельмі зацікаўлены панскім салаўём. Тое, што чалавек вырабляецца на сцэне па-чалавечаму, іх не дзівіла. А калі чалавек спявае як птушка, брэша як сабака, вые як воўк, мяўкае як кот, вось гэта дзіва, гэта варта паглядзець і паслухаць. За апошнія некалькі месяцаў госці наслухаліся пра салаўя шмат цікавых баек. «Салаўя! Хочам паслухаць спевы салаўя!» — крыкнуў нехта. «Салаўя! Салаўя!» — раздалося з усіх бакоў. Пан Вашамірскі усміхнуўся. «Будзі, салавей! Да месяца мая яшчэ далёка. Калі яснавяльможны пан захоча, дык май месяц будзем адчуваць і ў каляды». Сыпнуў пану Вашамірскаму камплімент ксёндз Курачковіч. Пры гэтым ён пачаў новую філасофію. Старасвецкія алхімікі даставалі золата з жалеза, а пан Вашамірскі каляды на май пераробіць. Бо ў калядную ноч у яго палацах салавей заспявае. «Салаўя! Салаўя!» — крычалі нецярпялівыя госці. На сцэне ішла камедыя. У ёй апавядаецца, як мужык дзеля п'янства душу сваю чорту аддаў, пана абкрадаваў і Бога не баяўся. Зноў шэпты доктара багасловіі і філасофіі пачуліся пры стале. Ён хваліў гэтую п'есу. Камедыя Марцевіча багатая па зместу, вельмі багатая, хаця мастацкі бок яе трохі кульгае трохі. На гэта адзін малады клерк заўважыў. Гэта, ойча вялебны, тое самае, што хваліць балерыну за вочкі, а ганіць за ножкі. «Я не ганю твор ксяндза Марцевіча, не ганю», — апраўдаўся ксёндз Курачковіч. «А ксяндза Марашэўскага ойча ведае?» — запытаўся ў доктара багасловіі і філасофіі той самы клерк. «Не, не ведаю. У чым справа?» «А справа ў тым, — адказаў клерк, — што ксёндз Марцевіч запазычыў сюжэт камедыі у ксяндза Марашэўскага. Я сам быў на гэтым прадстаўленні ў Забельскай гімназіі». «О, Езус!» — спалохаўся ксёндз Курачковіч. «Ці ж праўда?» «Праўда, праўда!» — супакойлівым голасам адказаў клерык. «Дык гэта ж плагіят, злодзейства!» — абурыўся ксёндз Курачковіч і выставіў здзіўленыя круглыя, як у шчупака, вочы. «Не злодзейства, а запазычанасць, ойча вялебны!» — лагодна гаварыў клерык. «Справа ў тым, што ў ксяндза Марашэўскага гэта камедыйка расцягнута на 3 акты, а ксёндз Марцевіч склеіў усё ў адным акце. Апрача таго, гэта агульны сюжэт, кожны выкарыстоўвае яго на свой лад».
Ксёндз Курачковіч пачаў супакойвацца, увайшоў у раўнавагу і давай паказваць сусветных літаратурных твораў такія самыя факты, даводзячы шмат падобных прыкладаў. Пачынаючы з Грэцыі, ён спыніўся на Шекспіру, які для сваіх драматычных твораў браў гістарычныя аповесці ранейшых аўтараў. Заўважыўшы, што пан Вашамірскі таксама прыслухоўваецца да гутаркі, доктар багасловіі і філасофіі перагнуў кій у другі бок і, каб угадзіць пану, пачаў даводзіць, што ксёндз Марцевіч геній. Ён уносіць у нашу літаратуру дантаўскія матывы. У Марцевіча таксама ёсць пекла, гэта наш Данте. Кончыў ён горача, расчырванеўся, выцер хустачкай пот з лысіны і зірнуў у бок пана Вашамірскага шчырымі вачыма. Клерк усміхнуўся хітра і длубаў зубы спецыяльнай зубадлубкай, якіх ляжала кубкамі пры кожным госцю. Супярэчыць доктару багасловіі і філасофіі ён баяўся, але паводле яго пры калупанні зубоў відаць было, што ён не зусім згодзін з развагамі ксяндза крытыка аб пекле Данты і ксяндза Марцевіча. Доктар багасловіі і філасофіі перайшоў на тэму аб мастацтве і філасофіі наогул і даводзіў, што мастацтва наймітка касцёла, а філасофія прыслужніца багасловіі. Мастацтва і філасофія самі па сабе існаваць не могуць. Галоўны герой п'есы ў гэты час канчаў адзін са сваіх доўгіх маналогаў такога зместу. Селянін шкадаваў, што слухаўся тых, якія яго вучылі розным кепскім справам. Кепскія людзі казалі, каб я быў няверным пану, абкрасці пана за грэх не мелі, гаварыў актор. Гэтыя людзі навучылі мяне красці ў пана пры малацьбе збожжа і несці ў карчму на гарэлку. Яны вучылі, як панам адказаць, каб з віны выкруціцца. Праклятае гэтае таварыства, з д'яблам я звязаўся. Гэта ж грэх перад Богам, гаварыў далей актор у роспачы і трос прыклеенай барадой. Ён разводзіў рукамі, пакорліва апусціўшы галаву, дэкламаваў трагічным голасам завучаныя фразы: «А мы дзень на дзень грашым і пакутаваць не хочам. Гэта-то прычына нашыя згубы, гэта ў пекла нас вядзе». Актор стагнаў пры апошніх словах і набожна лупіў вочы ва ўсе бакі. Вось гэта спрафітліва з хрысціянскага погляду. Смактаў свае ўласныя словы, нібы цукеркі, доктар багасловіі і філасофіі. Вось на што мастацтва. Вучыць люд ідэям пана Езуса. У адным з куткоў стала, дзе сядзела дробная шляхта, таксама вялася размова. На гэтых гасцей мала зварочвалася ўвагі. Яны былі ніжэйшага рангу, мала адукаваны і не ведалі добра панскіх этыкетаў і цырымоній. Яны, не чакаўшы тостаў, самі частаваліся. З іх вызначаўся адзін шляхціц завішша. Гонарам сваім ён лічыў адтапыраныя, як у таракана, доўгія чорныя вусы. З вялікім форсам ён іх круціў, выцягваў, як з пружыны, і вечна імі харахорыўся. Гэта не перашкаджала яму частаваць самога сябе выпіўкай. Ён не чакаў, каб лёка яму наліваў у келіх. З гэтым спраўляўся сам. Кожны раз, як яму трэба было выпіць, ён спачатку гладзіў паважна вусы, выцягваў іх направа і налева, потым стукаў сябе пальцам у лоб і гаварыў адно чароўнае слово — «вудка». Келіх ён сабе наліваў 5 разоў адзін за адным, і кожны раз адбывалася такая цырымонія са словам «вудка». З усёй камедыі яму спадабалася толькі адна маленькая сцэнка. На сцэне стаіць халоп,
Пры ім ляжыць на падлозе дуда. З'яўляецца каеннік, пакутуёнцы. Каеннік са страхам зірнуў на дуду і крыкнуў: «Ой, гадзіна!» Хлоп засмяяўся і кажа: «Чаго ваша баіцца? Ці не знаеш, што гэта ёсць?» «Не вям», адказвае каеннік. «Гэта не гадзіна, гэта дуда руская», кажа хлоп. Бярэ дуду ды грае. Шляхціц завішша вельмі захапіўся дудою, сам заспяваў: «Эх ты, дудка моя, ух я, весялушка моя, ух я». Госці паднялі пры гэтым шчыры рогат. Толькі некаторыя пані крывіліся. Маляванымі губкамі яны пачалі фэкаць у бок завішшы. «Які невыкштальцаваны!» Пачуўшы гэта, шляхціц завішша пакруціў вусамі, пагрозна зірнуў ва ўсе бакі і пачаў дэкламаваць а польках доўгі верш сатыру, што пачынаецца такімі словамі: «Ніводнай полькі тут не бачу, вось гэта, мабыць, з Венецыі, а тая ў вопратцы з гішпанскай краіны, а вунь, напэўна, францужанка, а вось адна нідэрландскі убор альбо фларэнтыйскі апранула». Шляхціц завішша доўга шаптаў гэты верш, у якім высмейваюцца чужаземныя ўбранні полек. Ён гаварыў як за мову і воўкам паглядаў ва ўсе бакі. «Загубіць яны рэч паспалітую, загубяць!» буркнуў завішша свайму суседу. «Паны дурным гонарам і распустай, а ксяндзы фальшам і хцівасцю, даль Бог, загубяць!» Злосна тапоршчыліся вусы шляхціца завішшы. Ён шаптаў на вуха суседу: «Чытаў я адну гісторыйку, як Цэзар Нерон падпаліў Рым, сталіцу сваю, дзеля ўласнай забавы. Тое самае робяць цяпер магнаты ў нас, а хлоп горш быдла ў іх у магнатаў». Сусед спалохаўся, азірнуўся па баках, ці хто не чуў, і прашыпеў: «Маўчы!» Самы баль пачаўся пасля камедыі. Гаварыліся розныя тосты, у якіх хвалілі геній пана Вашамірскага, яго багацце і шчодрасць. Італьянская і французская музыка лілася хвалямі пад высокімі сафітамі палацаў. Недалёка ад шляхціца завішшы у канцы стала сядзеў малады шляхціц Вольскі. Яго называлі звычайна пан Вольскі, купец польскі. Ён гандляваў коньмі і дробнымі фальваркамі. Апрача таго, быў плеткаром усёй ваколіцы, меў вялікі спрыт пасварыць паноў між сабою, а сам заўсёды выходзіў сухім. Выгляд у яго быў досыць плюгавы, нізенькі, рыжыя валасы, чырвоныя вочкі. Вольскі часта бажыўся, моршчыў лоб, рабіў шчырыя і жаласлівыя вочы, біў сабе кулачкамі ў грудзі і ледзь не плакаў. Часам, калі яму трэба было разжалобіць якога-кольвічы пакупца, дык нават выціскаў слёзы з вачэй, сморкаўся і хныкаў. Ён падлізваўся да кожнага пана, ад якога спадзяваўся мець якую-колечы выгоду. Славіўся ён таксама па фальварках і маёнтках, як вершаплёт, хаця ў вочы звалі яго таленавітым паэтам. Верш у гонар пана Вашамірскага Вольскі рыхтаваў ужо даўно, пацеў над рыфмамі некалькі начэй. Ён спадзяваўся гандляваць з панам Вашамірскім, прадаваць яму коней. Цяпер надышла яго пара прачытаць гэты верш. Ён падняўся, наморшчыў лоб і пачаў сваім рэзка-металёвым непрыемным голасам: «Ой, пан Вашамірскі, яснавяльможны пане, ой, хвала табе ад рання да рання». Бадай кожны радок верша пачынаўся ў яго ад слова «ой». Ён войкнуў разоў 40, хваліў пана за вялікі розум, а ўсіх іншых абзываў дурнямі. Доктар багасловіі і філасофіі пільна прыслухоўваўся да кожнага слова верша. «Ой»
яму вельмі спадабалася. У гэтым слове чуецца моцны стогн душы шчырага католіка, пакута сэрца, закаханага ў пана Езуса. Радасць – гэта распуста, упадак пачуцця, тлумачыў далей доктар багасловіі і філасофіі, прыціскаючы кожнае слово нібы абцугамі, гаворачы да ксяндза Марцевіча, якога толькі што паспеў павіншаваць з поспехам яго п'есы. Шляхціц Завішша меў свой погляд і на творчасць Вольскага, якога ён даўно ведаў, меў свой погляд і на развагі ксяндза. Ён казаў на вуха свайму суседу: «Дзіўны багаслоў, сам балюе, а радасць крытыкуе. Вось фальшывы сутаннік, ай-яй-яй. А Вольскі ойкае, бо рыфмы ў 10-й пот яго кідаюць. Яму нялёгка, вось і войкае, пані дабрадзееньку. Усіх дурнямі абзывае. Гіцаль рыжы, бо сам дурань, сабачая душа яго». Завішша круціў пры гэтым вусы і злаваўся. Усе госці бесіравалі Вольскаму. Пан Вашамірскі, які ўжо быў падвыпіўшы, папрасіў прынесці ў чэсць паэта дзедаўскі келіх. Госці зарагаталі. Яны добра ведалі гэты паўгарцавы срэбны коўш, на якім было выразана 3 сэрцы з надпісам «Корда фіделіум» – сэрцы прыяцеляў. Мала хто здолеў выпіць яго да канца, каб не зваліцца з ног, а пан прымушаў яго выпіць адным духам. У каго хоць трохі на дне каўша заставалася, таму загадваў другі раз піць. Спалохаўся пан Вольскі: «Пане Вашамірскі, не здолею выпіць, ой, не здолею, ой, злітуйся, пане!» Нічога не памагло. Лёкай у хвіліну прынёс келіх, які налілі поўна старавенгерскім віном. Пан Вольскі вытарашчыў вочы і ледзь не да дна выпіў. Але раптам пачала кружыцца галава, і ён паваліўся. Падскочылі лёкаі і пад агульны рогат вынеслі яго з зала. «О, гэта яму кара за верш!» – казаў пан Вашамірскі. «Каб пахваліць гаспадара, дык гэта яшчэ не значыць, што трэба зганьбіць іншых. Гэта адзнака людзей неганаровых». Госці былі вельмі задаволены ўчынкам пана і яго тлумачэннем. Пан Вольскі аглянуўся. Ён знаходзіцца на канапе ў гардэробным пакоі. У срэбным ліхтарніку мігцела толькі адна свечка. На сценах гойдаўся змрок, насупраць яго блішчэла вялізная люстэрка, у якім святло свечкі выглядала воўчым вокам. Пакой расшырыўся ў люстэрку і выглядаў бесканечным. Сцены расплываліся ў змроку. Рад вялізных шафаў стаяў каля сцен, драўляныя фігуры і разнастайная разьба на шафах абрысоўваліся вельмі слаба, але бронзавыя амуры на некаторых ярка мігцелі, блішчэлі як золата. Ва ўсіх кутках пан Вольскі налічыў 8 шафаў. Гэтыя шафы звычайна прывозілі з сабою маладыя жонкі паноў Вашамірскіх. 8 шафаў, значыць, 8 пакаленняў, падумаў пан Вольскі, моршчачы п'яны лоб. Ён пацягнуў носам. Спакое нясло пустыром. Як пачаў думаць аб гэтых 8 пакаленнях, аб вечнасці, яму жудасна зрабілася. Думкі скакалі зблытаныя, туманныя і жаласлівыя. Яны мігацелі, як вуголлі на патухаючым вогнішчы. З зала чуваць быў гул галасоў, які зліваўся ў нейкі манатонны гуд. Пакрыўджаны фальварковы пясняр пачаў дзеля ўцехі воображаць у думках, што спявае.
Яму нават забаўна зрабілася ад таго, што можна спяваць мелодыю не толькі ў голас, а нават у думках, і якую б мелодыю ён не думаў, гул галасоў з вялікага зала паўтараў гэту мелодыю ў голас. Раптам гул сціх. Да яго плыла кволая прыгожая музыка. Гэта балет. Усход сонца цяпер выконваецца на сцэне, падумаў пан Вольскі. Ён ледзь не завыў ад крыўды, што не знаходзіцца ў зале і не бачыць балерын. Музыка драпала сэрца, нервавала, і ён не ведаў, што з сабою рабіць. Каб заглушыць боль, ён паднёс палец да агня свечкі і сцяў зубы. Нястрымнага болю доўга не мог цярпець. Прылажыў палец да губ, хукаў на яго і смяяўся. Хе-хе-хей! Вось да якога вар'яцця дайшоў! Ой, ой! А музыка вабіла, чаравала, кідала яго думкі, нібы вецер пыл дарожны ў розныя бакі. Здавалася, што нічога лепшага за гэту музыку на свеце няма. «Нічога на свеце! Нічога!» – казаў ён у голас. З далёкага, змрочнага кутка вялізнага гардэробнага пакоя кінуўся да яго водгалас. «Чога на свеце!» Пан Вольскі спалохаўся, адчуў сябе адзінокім, як у глухім лесе. Ён ведаў, што чога на свеце адбітак яго голасу, як бывае адбітак твару ў люстэрку ці ў вадзе. Аднак пачаў баяцца і аднаго і другога. Каб адагнаць ад сябе адзіноту, ён пачаў думаць аб прыгожых панях, якія былі ў зале. Усе яны зліваліся ў яго думках у адзін вобраз недасяжнай вабнай жанчыны. Твару яе не бачыць, не можа сабе ўявіць выгляд яе, але яна кіпяціць, гарачыць яго кроў. Трэба ёй напісаць верш. Трэба, падумаў пан Вольскі, я ж рыцар яе, я крыві сваёй шкадаваць не павінен. Рыцар, кроў, верш туманілі яго думкі, запаланілі яго новай ідэяй. Трэба напісаць верш сваёй уласнай крывёю. Пан Вольскі падышоў бліжэй да свечкі, выняў з раменнага пояса нож, які вісеў у футалары, і пачаў сабе калупаць ножом левую руку. Паказалася кроў. Ён дастаў з кішэні кавалак шэрай паперы, з другой кішэні некалькі зубадлубак, якія ўзяў са стала на запас, і пачаў макаць кончыкам зубадлубкі ў сваю кроў і выводзіць літары на паперы. Ён напісаў пачатак верша «Ой». Далей у яго не ішло. Ён наморшчыў лоб і пачаў думаць. Чырвонае крывавае слова дваілася, траілася ў вачах. Ён бачыў як бы цэлыя тузіны гэтага слова. Ой, ой, ой. Яны мітусіліся перад ім, нібы божыя кароўкі. Вольскі плюнуў, вылаяў сам сябе за такое вар'ятча, абвязаў параненую руку хустачкай і прылёг на канапе. Ой, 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 звенела музыка ў яго вушах. Галава зрабілася цяжкаю, і ён хутка заснуў. Балет быў самым удалым нумарам балю. Госці вельмі задаволены, такой пышнай фантастычнай пастаноўкі яны ніколі не бачылі, такой зграбнай музыкі ніколі не чулі. Не спадабаўся балет адной толькі пані Вашамірскай. «Нешта безбожніцкае, д'ябальскае», – гаварыла яна. Прычына яе незадаволенасці сапраўды была іншага характару. Яна ўвесь вечар была задумённая і смутная. Смутак пані Вашамірскай
цягнецца з таго дня, калі ў яе апошні раз быў сын салаўём. Спачатку яна сама не зразумела, у чым справа, але прарочыя сны пачалі ёй сніцца бадай кожную ноч. Яна чула ў сне спевы салаўя. Спеў маленькай птушачкі пранікаў у яе нутро, у самае сэрца вясновымі срэбнымі трэлямі. Спявала птушачка на розныя лады, і пані Вашамірскай гэта здавалася райскай, божай музыкай. Кожны гук, ледзь прыкметны зык птушачкі ліўся як бы з неба і салодкім смуткам атуляў усё вакол. І пах бэзу кружыў ёй прыемна галаву. Кожны раз прабуджалася яна са стогнам, песня птушачкі яшчэ звенела ў яе вушах. Пані Вашамірская страціла апетыт. Ранейшае замілаванне да катоў прапала. Удзень яна не ведала, як дачакацца ночы, каб зноў чуць у сне песні птушкі. Па-рознаму тлумачылі ёй суседкі з блізкіх маёнткаў гэты дзіўны сон. Некаторыя гаварылі, што гэта д'ябал хоча яе спакусіць салаўінай песняй. Іншыя казалі, што гэта яе уласная яснавяльможная душа уначы ад цела адыходзіць, лунае над ёю, спявае. А ксёндз Марцевіч запэўніваў, што гэта даносіцца да яе ветрам звон касцёла. Звон напамінае пані аб тым, каб пабудавала касцёл у сваім маёнтку, каб давала грошы на божыя справы. Ксёндз Марцевіч ужо даўно збірае ахвяраванні і падарункі на касцёл сэрца Езуса. Яму яшчэ не хапае грошай на званіцу. Вось птушачка і звоніць у сне. Пані Вашамірская ахвяравала на званіцу старасветскія пярсцёнкі з дарагімі каменнямі, сама аддала іх ксяндзу Марцевічу. Песні салоўкі ўсё роўна не спыняліся. Наадварот, гэты сон прыняў болей ясныя вобразы і формы. Кожны раз падыходзіла да пані здань, атуленае ў сялянскае грубае палатно. Пані спачатку думала, што гэта таемная фігура смерць, але спевы салаўя, яшчэ болей прыгожыя, чымся раней, ліліся з-пад гэтага палатна. Пані супакоілася. Смерць не можа так хораша спяваць. Нарэшце палатно апусцілася, і перад паняй стаяў анёл і спяваў па-салаўінаму. Пані пачала прыглядацца і заўважыла, што гэта не анёл, а фокуснік яе сына пад мянушкаю салавей. Пра гэты сон пані ўжо нікому не гаварыла, нават свайму духоўніку. Яна нечага і баялася, і саромілася. Страх гэты быў страхам Божым, а сорам сорамам Дзевы Марыі, нявіннай і чыстай. Так тлумачыла пані сама сабе. Яна пачала разумець, што гэтым сном пан Бух выстаўляе ёй на паказ яе памылкі. На яе напаў страх. Яна раней была так упэўнена ў сваёй непамылковасці. Яна кленчыла перад вобразам Маткі Боскай, прызнавалася ў вялікіх грахах, ужо шмат гадоў песціць і нянчыць катоў, а пра людзей забылася. Аднак, адчуваючы свой вялікі грэх, пані па-ранейшаму глядзела за катамі. Што ж яны, бедныя, вінаваты? Пані пацяшала сябе тым, што памылка ўжо напалову выпраўлена. Калі выкрыта, толькі трэба старацца выправіць памылку да канца. Як выпраўляць памылку? Цяжкае як непакоіла паню Вашамірскую. Пад уражаннем гэтага як яна сядзела ўвесь вечар, не прымаючы ніякага ўдзелу ў вясёлых і мудрых гутарках гасцей. Божы смутак лунаў на яе твары. Пані апускала вочы і з-пад апушчаных расніц пазірала зацікаўленасцю ва ўсе бакі.
Яна шукала вачыма салаўя. Яго не было відаць. Не было яшчэ самага галоўнага эфекту панскага балю. Пані Вашамірская чакала яго з хвіліны на хвіліну. Яна забылася гладзіць і песціць катоў, якія сядзелі ў яе на каленях. Ад нецярплівасці яна кожны раз уздрыгвала, калі да яе зварочваліся суседзі пры стале за пытаннямі і заўвагамі. У гэты час пан Вашамірскі гутарыў з суседам з блізкага маёнтка аб тым, што студыя ўсё ж яго не здавальняе, бо акторы яго выдрэсіраваныя мядзведзі. Нутранога агню, натхнення няма ў іх. Вось ён зараз пакажа ўсім на закуску балю сапраўднае дзіва, чалавека, які спявае салаўём. Я думаю павесці яго за мяжу на паказ, павысіў пан Вашамірскі голас. Салаўя сюды, салаўя! Попросили гости. Пані Вашамірская побляднела ад хвалявання. У гэтую хвіліну салавей быў яе апошняй нябеснай справай. Паслухаць цяпер салаўя. Штука вельмі пікантная, сказаў доктар багасловіі і філасофіі. Гэта тонкая густоўнасць і вышэйшы эстэтызм. Здзіўлюся здольнасці пана Вашамірскага, шчыра здзіўлюся. Ксёндз пачаў доўгую тыраду аб спевах салаўя, аб цудах божых. Хоць пан Вашамірскі добра разумеў, што гэта толькі няшчырая ксяндзоўская ільсцівасць, аднак перад вялікай грамадой гасцей яму было прыемна ад слоў ксяндза. «Прывесці сюды салаўя!» — крыкнуў пан гайдукам. Пан расказаў гасцям падрабязна ўсю гісторыю, як ён першы раз пачуў фокусы салаўя, і як дзеля жарту загадаў тады усыпаць некалькі гарачых гайдуку Макару. Пры гэтым ён успомніў, што гайдука Макара няма. Ён паклікаў стольніка і запытаўся: «Дзе Макар?» «Макара знайшлі сягоння забітым, яснавяльможны пане», — спалохана сказаў стольнік. «Яго забіла Зоська Халімонова, што ў канцы вёскі жыве, недалёка ад лесу, яснавяльможны пане». «А Зоська дзе?» — пабляднеўшы ад злосці, спытаўся пан. «Зоська уцякла, яснавяльможны пане». «Зараз жа злавіць! Скажы аб гэтым войту». «Слухаю, яснавяльможны пане». Пан Вашамірскі быў выбіты з раўнавагі. Перад гасцямі стараўся гэта не паказваць. Ён не шкадаваў гайдука Макара, але злаваўся на тое, што нейкая халопка парушыла яго панскі супакой, сапсавала гармонію балю. Ну і дзікія гэтыя хлопы, ну і разбойнікі ж яны. Засяку Зоську на смерць. Сваімі рукамі засяку, пастанавіў ён у думках. Ну і гадзюка яна. Пані Вашамірская не заўважыла змены настрою ў сына. Яна была занепакоена тым, што ён хоча забраць салаўя за мяжу. Салавей быў патрэбен ёй. Яна гатова аддаць за салаўя ўсіх сваіх катоў. Яна гатова. Сама ў гэтую хвіліну не ведала, на што яна гатова, каб толькі дастаць сабе салаўя. Яна кіўнула сыну і сказала ўстрывожаным голасам: «Салаўя не трэба весці за мяжу, ні ў якім разе». Салавей цэлы дзень сядзеў запёрты ў цёмным пакоі з цяжкімі калодкамі на нагах. Гнеў пана Вашамірскага быў вялікі, бо салавей адлучыўся з маёнтка ў апошні дзень перад спектаклем. Яго адсутнасць была заўважана ксяндзом Марцевічам у часе звычайнага начнога абыходу спальных пакояў актораў.
У каморцы, дзе сядзеў салавей, было так цёмна, што нават рукі сваёй нельга было бачыць. Рухацца таксама было цяжка, бо калодкі прыкоўвалі ногі да падлогі. Ён сядзеў нерухома на месцы, аддаючы ўсю ўвагу слыху. Сіла зроку і рухаў перайшла ў слых. Вушы яго лавілі кожны шорах у затхлым паветры каморкі. Па кутах шорхаліся мышы, грызлі сцены, драпалі падлогу і пішчалі. Ён рад быў, што ў суседстве знаходзяцца хоць такія жывыя істоты. Часам, як зварухнецца з месца, рабілася ціха, мышы палохаліся. Хвілінамі на яго нападала вялікая нуда. Ён мацаў у пацёмках свой твар, які здаваўся яму чужым, соваў рукамі па сцяне, дзе было шмат павуціння з сухімі леташнімі мухамі. Гэта забава адганяла сумныя думкі. Ён лавіў вушамі кожны зык суседніх пакояў, крокі чаляднікаў, заглушаны гул гутаркі. Яму здавалася, што ўвесь жывы свет навекі адарваны ад яго і знаходзіцца недзе за сотні міль адгэтуль. Ад накіпеўшай злосці перасохла ў горле, ён аблізаў губы языком, уздрыгануўся і пачаў барабаніць кулакамі ў сцяну. «Адчыніце!» Ён крычаў кожны раз усё галасней. На яго крыкі ніхто ўвагі не зварачаў. «Адчыніце!» Раптам салавей змоўк і пачаў пільна прыслухоўвацца. З глыбі панскіх пакояў пачуўся звон вялікага гадзінніка. Мядзяныя гукі расплываліся мякка, задумёна і ўрачыста, дрыжэлі ў вушах доўга, ледзь прыкметнымі пералівамі адгалоскаў. Салавей супакоіўся. Зрабілася лёгка на душы, нібы хтосьці блізкі пяшчотна пагладзіў яго па валасах. Успомніў Зоську, але кожны новы звон гадзінніка навяваў яму новыя думкі. Нядобра жыць так на свеце. Нядобра быць забавай у пана. Добра спяваць салаўём тады, калі самому хочацца, а не па загаду пана. Чым больш ён думаў аб гэтым, што добра і што нядобра, тым больш ён быў абураны на пана Вашамірскага. У яго душы рос і крэп чалавечы гонар, той гонар, якога не аддасі ні за якія грошы, ні за які дабрабыт, ні за якія панскія падарункі. Салавей сціснуў кулакі ад злосці, увесь напружыніўся да хрусту касцей і падняўся з месца. Але цяжкія калодкі на нагах давалі сябе адчуваць. Ён зноў сеў, сцяўшы зубы. Нядобра быць панскім салаўём. Ён апусціў галаву на грудзі, доўгі час сядзеў нерухомы, акамянелы. Усе думкі выскачылі з галавы, як спалоханыя вераб'і. Мышы зноў скрабліся вакол. Часам раздаваўся бой гадзінніка, але салавей не чуў. Ён моцна спаў пасля бяссоннай ночы, праведзенай у Зоські, і няўдалага барокання з панскімі гайдукамі. Ціха было ў зале. Салаўя з нецярплівасцю чакалі хвілін 10. Ён увайшоў павольна, толькі што знялі калодкі з яго ног, жмурыў вочы і засланяў іх рукою. Адседзеўшы ў цёмнай каморы цэлы дзень, яму цяжка было глядзець цяпер на яркае святло. Ён быў у дзівацкім, аксамітным шырокім адзенні з вышытымі залатымі салаўямі. На грудзях з рознакаляровых пацерак быў зроблены герб
паноў вашамірскіх. Высокі, стройны, у такой незвычайнай мантыі, Салавей нагадваў сабою жраца невядомай рэлігіі невядомых часоў. Бровы ў салаўя былі грозна нахмураны, вочы кідалі вакол сінія вострыя нажы. Чорны аксаміт убрання адцяняў яго бледны твар. Госці атарапелі. Пану вашамірскаму вельмі да сэрцы было тое ўражанне, якое Салавей зрабіў на гасцей сваім выглядам. Пан усміхаўся самазадаволена. А во зараз, шаноўныя госці, пачуеце яго спевы. Можа, у яго захаваны такія штучкі, праз якія ён свішча? Запытаўся пан завісша і пакруціў доўгія вусы. Гэтыя словы пакрыўдзілі пана вашамірскага, захадзілі юдырам яго сківіцы. Ён стрымаўся і сказаў спакойным голасам: «Калі хто з ласкавых паноў хоча, можа агледзець майго салаўя. Можа, якую свісцёлку знойдзеце, пашукайце у руках, у роце». Некаторыя сунуліся да салаўя, але яго выгляд быў такі грозны, што ніхто не адважыўся шукаць у яго свісцёлак, праз якія ён свішча салаўём. Пані вашамірская глядзела на салаўя ў нямым здзіўленні і абогатварэнні. «Ну, — сказаў пан вашамірскі да салаўя, — пачынай». Салавей маўчаў. «Ну! — крыкнуў пан. Салавей не варухнуўся. «Чаго маўчыш?» — зачырванеўся пан ад злосці. «Можа, ахрып?» Салавей строга зірнуў на пана вашамірскага, ледзь разняў сцятыя губы і павольна працадзіў праз зубы. «Не хачу быць панскім салаўём». «Які хам! О, Божа!» здзівіўся доктар багасловіі і філасофіі. У пана вашамірскага вочы наліліся крывёю. «Жартуеш!» — крыкнуў пан не сваім голасам. «Спявай!» Салавей усміхнуўся, трохі як бы занепакоіўся. Горда зірнуў на пана, выпрастаўся, як нацягнутая струна, і больш цвёрдым голасам сказаў: «Не хачу быць панскім салаўём! Закаваць яго ў кайданы!» Грозным голасам крыкнуў пан вашамірскі. Салавей сарваў сябе дзівацкае ўбранне і кінуўся да дзвярэй. За ім наўздагон пусціліся гайдукі. Частка 3. За ноч выпаў пульхны снег. Пад ім загубіліся, зніклі ўсе пуцявіны, усе дарогі, якія вялі ў маёнтак пана вашамірскага. Здавалася, што з вечнай ночы выплыў першы дзень на зямлі, белы, малады і марозліва пахучы. Здавалася, што будыніны ў маёнтку павырасталі раптам у адну хвіліну, выраслі аграмаднымі дзівоснымі грыбамі. Сярод іх, нібы шэрыя казуркі, мітусіліся людзі. Яны соваліся туды і сюды па вялікім дзядзінцы. На іхніх тварах заклапочанасць. У руху надзвычайная спешка, нібы збіраюцца ўцячы ад нейкай пошасці, ад небяспекі. Панскія фурманы рыхтаваліся ў дарогу. Гэта было для іх неспадзяваным. Яны думалі, што паны будуць баляваць у пана вашамірскага некалькі дзён, а то раптам загадалі запрагаць коней. Паны нават не выспаліся добра пасля такога балю. Коні былі выведзены статкам да вадапою. Фурманы гікалі, свісталі, падбадрывалі крыкамі рысакоў, стаеннікаў розных масцей, ляскалі моцнымі рукамі па гладкіх шыях, па бліскучых
і круглых крыжах. Коні фыркалі, дымілі ноздрамі, стрыглі вушамі і выгібалі шыі па-лебядзінаму. Некаторыя падымаліся дубка. Фурманы жартавалі між сабою на розныя лады, і ў жартах адчувалася спешка. Было загадана, як найхутчэй справіцца. Хутка былі запрэжаны коні. Ухутаныя ў дарожныя футры, паны рассаджваліся ў павозкі, раскланіваліся паважна з панам Вашамірскім. Ён стаяў на парадным ганку. Фурманкі рынуліся з месца, выехалі адна за адной у галоўныя прысады і расцягнуліся доўгім змеем. Звон бразгулак разліваўся тоненькімі шклянымі зыкамі. Пан Вашамірскі стаяў у глыбокім задуменні і глядзеў у бок аснежаных прысад, дзе паміж дрэў, нібы з-за вэлюму, ярка вырысоўваўся доўгі абоз яго гасцей. Яму было відаць, як госці рабілі знакі адзін аднаму з павозак, як фурманы, відаць па загаду гаспадароў, стрымлівалі коней і ехалі паволі. «Мабыць, аба мне гутараць», – думаў пан Вашамірскі і ўзяўся рукою за разгарачаны лоб. Пачаў пільна прыслухоўвацца. Паміж звону бразгулак пачуўся нястрыманы гучны смех. Ён заўважыў, як на апошніх павозках госці браліся за бакі, хапаліся за грудзі, душыліся ад смеху дзікага, непрыстойнага. Смех лез вострымі іголкамі ў грудзі пану Вашамірскаму, аглушаў слых і драпаў па нервах, нібы кашачы канцэрт яго маткі. Пан Вашамірскі пабляднеў, вочы углыбіліся, сківіцы юдырам захадзілі. У снежнай далі схаваліся павозкі гасцей. Не чуваць звону бразгулак, а смех кплівы, бязлітасны, на розныя галасы звініць у вушах пана Вашамірскага. Гэта была толькі галюцынацыя слыху. Вакол стаяла цішыня. Пан тупа глядзеў у бок свежа праторанай дарогі і не ведаў, дзе ён і што з ім. Ён уяўляў сабе міміку і гукі разнастайнага смеху у кожнага з гасцей паасобку. Яны высмейвалі яго, пана Вашамірскага, за няўдачу з салаўём. Яны закранулі яго панскі гонар. Пан упіваўся пякельнай музыкай смеху. У сваім уяўленні ён пераходзіў ад госця да госця, прыглядаўся, прыслухоўваўся. Вось тоўсты багаты пан Тольскі гігікае. Замасленыя маленькія вочкі блішчаць дзвюма кропельнымі лужынкамі. Твар чырвоны, як медзь, трайны падбародак складваецца ў шырокія фальбоны. Гу-гу-хо-хо-хо! Смяецца басам пан, толькі трымаецца за вялікае пуза, нібы яго пуза гукі смеху выдае. Хе-хе-хе-хе! А то брэша па-сабачаму тонкі, як жэрдка пан Забела. Хе-хе-хе-хе-хе! Ён ківаецца з боку на бок, як трысцянё пад бурай, глытае словы, пырскае слінай з рэдкіх жоўтых зубоў, захлёбваецца. І словы з яго бледных вуснаў вырываюцца слізкія, як жабы. Нічога ў іх не разбярэш, толькі ўрыўкі слоў. Салавей уцёк. Пан Вашамірскі толькі фарсіў, нас абманываў. Ксёндз Курачковіч смяецца мала. Яго усмешка такая кплівая, круглыя вочы такія бліскучыя, а лацінскія фразы такія мудраныя, што горш рогату труціць настрой пана Вашамірскага. А вось глухі пан Гайкоўскі.
Калі яго лаеш, ён заўсёды ветла усміхаецца, бо не чуе. Пан Гайкоўскі і салаўя не чуў бы, а цяпер ён смяецца, і ён крытыкуе. Паміж гучным смехам мужчын звініць капэла жаночага хіхату піску. Пані смяюцца да плачу, да істэрыкі, да непрытомнасці. Пані заходзіцца ад смеху. Салавей не спяваў, пан Вашамірскі абмануў, баль не ўдаўся. Яны бязлітасна крытыкуюць. Белыя вострыя зубкі ў іх пры гэтым блішчаць, асляпляюць. Ямачкі на шчочках глыбеюць, ружовыя ямачкі, у якіх не раз таптаўся зачараваны пан Вашамірскі. Жыва бачыў пан Вашамірскі у сваім воображэнні, як на прыгожых санках па дарозе смяюцца госці з няўдалага балю, няўдалага, дзякуючы таму, што яго гонар, яго пахвальба, салавей адмовіўся спяваць. Гэтулькі гутарак было аб салаўі, людзі так цікавіліся, і раптам уцёк. Пан Вашамірскі не думаў цяпер аб тым, як будзе караць салаўя. Думкі яго ўсё яшчэ насіліся ў снежных бязбрэжжах каля павозак гасцей, дзе паводле яго воображэння госці выкпівалі няўдалы баль. Ён злаваўся на іх за такія кпіны, злаваўся на ўсіх людзей, на ўвесь свет. Доўга стаяў на ганку, агледзеўся па баках, пуста на дзядзінцы. Усе як бы павыміралі, а ён адзін адным застаўся зняслаўлены, асмеяны ўсімі. Пан Вашамірскі раптоўнымі крокамі увайшоў у палац. У зале, дзе ўначы кіпела жыццё, дзе столькі было бляску і вясёласці, цяпер засталіся руіны. Ён кінуў вокам на тэатральную заслону, на сталы. У зале мітусіліся слугі, прыбіралі посуд, астаткі яды. Пан, як асцёбаны, пайшоў у свой кабінет. Сеў на мяккую канапу. Вялікая стомленасць. Цяжка было варухнуцца з месца. Доўга думаў аб канфузе на бале. Успамінаў усе падрабязнасці мінулай ночы ў той чарзе, як яны адбываліся. Як салавей выскачыў з зала, не захацеўшы быць панскім салаўём, усе госці разявіліся ад дзіва. Зірнулі на яго, на пана Вашамірскага, такімі вачыма, нібы ён у іх штосьці ўкраў. Потым пачалі шушукацца, пераміргвацца. Хутка ўсе падняліся за стала, пакрыўдзіліся. А яго маці, пані Вашамірская, абамлела. Яна ўвесь час плача, зрабілася непрытомнай, ды ўсё пра салаўя шэпча. У малельным пакоі моліцца, просіць літасці ў Бога, каб салавей вярнуўся. Ад яе не адыходзіць ксёндз Марцевіч. Увесь гэты абраз, вельмі непрыемны, стаяў перад вачыма пана Вашамірскага і не даваў яму супакою. Вось рабі людзям дабро. Хам заўсёды застанецца хамам. Прыграеш змяю на сваіх грудзях, а яна цябе укусіць. Ці кепска жылося ў мяне салаўю, адарваў яго ад прыгонніцкай працы. Панам жыў ён у мяне, а вось і аддзякаваў. Тупнуў ад злосці ногой. Закатаваць яго! Закатаваць! 3 разы пляснуў у далоні. З'явіўся лёкай, пакланіўся і запытаў:
Што яснавяльможны пане прыкажа? Салаўя злавілі? Не, яснавяльможны пане, вон! Спалоханы лёкай пакланіўся яшчэ ніжэй і ціха высунуўся з пакоя. Вось рабі хаму палёгку! Крыўдзіўся пан невядома каму і паглядзеў на французскую гравюру, якая вісела на сцяне супраць яго. Яму зрабілася горача. Успомніў, што сядзіць у цёплай футры, скінуў футру з плеч на дыван і зноў пляснуў 3 разы ў далоні. Зноў з'явіўся спалоханы лёкай, пакланіўся і з маўклівым запытаннем у вачах зірнуў на пана. Футру забяры. Думкі аб неспагадных людзях, аб яго надмерным панскім дабры да іх не ведалі супакою. Чаму я такі добры? Чаму? Пан зноў наставіў вочы на гравюру. Яна выяўляла захад сонца ў невядомым стэпе. Па высокім кавылі носіцца ўскач у вялікім сполаху табун дзікіх коней. Недалёка ад іх у густым трысці стаіць леапард, гатовы да нападу. Пан Вашамірскі раптам забыўся аб сваім незвычайным дабры да прыгонных і давай больш пільна углядацца ў гравюру. Распушчаныя конскія грывы, доўгія калматыя хвасты, дзіка бліскучыя вочы, баечныя позы дзікіх коней, якія нібы ў паветры носяцца ўсімі 4 нагамі над кавылём, захапілі пана сваім першабытным хараством. Салавей. Аповесць. Частка 1. Вясна. Дазваляецца чытачу маляваць вясну па свайму густу. Салоўка спявае. Ці варта чапаць гэту маленькую шэрую птушачку? Яна сваімі спевамі давала натхненне, як даўней гаварылі, песнярам усіх краёў зямлі. Пакаленне за пакаленнем ткала шматмільную плахту вякоў, а салоўка ўсё спяваў ды спяваў, дыктаваў вершы рамантычна настроеным юнакам. І стужкаю гэтых вершаў можна аплетаць шар зямлі, як гліняны гляк дротам. Калі не верыце, паспрабуйце. Ці варта чапаць гэту маленькую шэрую птушачку? Яна вясной атуляе музыкай наш бярэзнік, брызгае ў месячную павуціну гучным вадаспадам разнастайных трэляў. Тады здаецца, што зоркі падаюць у хмызняк і звіняць срэбрам і шклом. Тады здаецца, што салав'іная песня застывае на лузе кроплямі расы, дыяментамі радасных слёз. Тады здаецца, кожнаму ўсё па-свойму здаецца, а месяц чырвоны-чырвоны вясновую ноч крывавіць, а часамі ён сіні або іншага колеру. Бывае, месяц выглядае як серп, як падкова, напамінае жывёліну, выстаўляе рукі як чалавек, на хвойку ўзлезе. Гэта ўсё залежыць ад аўтара. А вочы ў яе робяцца таемнымі, вабнымі, а твар бледны. Вечная яна марыць аб вечным ім. А ўсяму гэтаму вінават салоўка. Ці варта чапаць гэту маленькую птушачку? Мы не думаем чапаць. Наш сказ аб такім салоўцы, які спявае нават узімку. Доўга пан Вашамірскі глядзеў на гравюру. Розныя думкі лезлі ў галаву, лезлі такім напорам, нібы іх гналі да яго, як пастух гоніць атару авечак. Згладзіўся боль, адышла крыўда мінулай ночы,
Спакойныя разважанні апанавалі ім. Няма лепшага хараства над хараством прыроды. Няма болей пэўнага мастацтва над мастацтвам, якое раскідана ў прыродзе. Чалавек павінен гэта ўразумець. І чаму я толькі доўгі час быў сляпым? Прырода бязвінна. Яна чыстая і ніколі не здрадзіць, як чалавек. Пан Вашамірскі падняўся з канапы. У галаве выспявалі новыя планы, новыя задумы. Новыя ідэі хараства мігацелі разнаколернымі вясёлкамі. Трэба нешта новае пачаць у гэтым кірунку рабіць. Надышла нецярплівасць. Раптам пан Вашамірскі пачуў крыкі: «Салаўя! Салаўя!» «Злавілі салаўя», — падумаў ён. Вочы у яго загарэліся гневам. Ён выскачыў з пакою насустрач салаўю. Тонкія белыя пальцы яго скрывіліся ў дрыготках і зрабіліся падобнымі да кіпцюроў каршуна. У калідоры стаялі збянтэжаны пан Вольскі і ксёндз Марцевіч. Рыжыя валасы пана Вольскага былі натапыршчаны, нібы ў пеўня, які скача на ворага. Ён ажыўлена махаў рукамі. На вачах у яго выступалі слёзы. Ён хрыпатым голасам крычаў: «Салаўя! Салаўя!» «Ціха! Ціха, пане Вольскі!» супакойваў яго ксёндз Марцевіч. «А то пан Вашамірскі зноў пачастуе венгерскім віном з дзедаўскага келіха. Я прасіў салаўя, хачу паслухаць яго спевы». Супакоіўся толькі тады, як заўважыў пана Вашамірскага. «О, д'ябал! А я думаў!» заскрыгадаў зубамі пан Вашамірскі. Але абавязак гасціннасці да чалавека, якога ён запрасіў у госці, ды які яшчэ не ўцёк ад яго, як усе іншыя госці, прымусіў пана быць далікатным. «Прашу да майго пакоя, пане Вольскі», гасцінна папрасіў пан Вашамірскі і ўзяў шляхціца пад руку з такой ласкавасцю і асцярожнасцю, нібы пан Вольскі быў шкляны. Ціхім, нячутным крокам ксёндз шмыгнуў у малельню да пані Вашамірскай. Пан Вольскі ззяў ад вялікай прыемнасці, аглядаўся па баках. Хто яшчэ заўважыць, хоць бы лёкай, якой пашанай ён карыстаецца ў пана Вашамірскага. Пан пасадзіў шляхціца ў мяккі фотэль, сам сеў насупраць на канапу. У пана Вольскага у вачах і ва ўсёй фігуры выяўляліся і ўласны гонар, і пачцівасць да пана, і хітрасць. «Пан Вольскі мне друг?» запытаўся пан Вашамірскі. «Ой, ой, вечна гатоў служыць яснавяльможнаму пану», сказаў шляхціц, стукнуў абодвума кулакамі сабе ў грудзі, наморшчыў лоб і ледзь не расплакаўся. На тонкіх губах пана Вашамірскага мільганула усмешка. Ён заўважыў: «Верш, якім пан Вольскі мяне пачаставаў на бале, ніколі не выйдзе з маёй памяці. Каб пана за яго аддзякваць, я прымушаны быў пачаставаць пана з дзедаўскага келіха». Шляхціц наставіў спалоханыя вочы. Рукі задрыжэлі. Пан Вашамірскі гучна зарагатаў, супакойваючы шляхціца. «З дзедаўскага келіха не буду пана цяпер частаваць, але віна вып'ем з панам». «Ой, ой, вып'ем, яснавяльможны пане»,
прагаварыў набожным голасам пан Вольскі і па-дзіцячаму пачаў перабіраць нагамі. Ну, а пакуль што пагаворым аб справах. Я слухаю, яснавяльможны пане. Шляхціц наставіў вушы. Дык вось, пан Вольскі, пэўна, бачыў, якія стаеннікі ў маіх гасцей, а ў мяне на стайні ніводнага добрага коня няма. Ой, праўда, праўда, яснавяльможны пане. Шляхціц, спачуваючы, зірнуў пану у глыбіню вачэй. Яму горача стала ад перспектывы гандлю і добрага заробку. Значыцца, казаў пан далей, я памяняў сваю стайню на тэатр. Ой, так, яснавяльможны пане. Больш халодным тонам прамармытаў шляхціц. З інтанацыі яго голасу нельга было ўцяміць, ці ён хваліць за гэта пана, ці ганіць. Мабыць, гандлю не будзе, падумаў шляхціц. Не было мне часу, гаварыў пан Вашамірскі. Не было часу, калі глядзець за стайняй. Быў заняты тэатрам. Ну, а цяпер абавязкова мне трэба набыць некалькі троек. Абавязкова. Вочы пана Вашамірскага загарэліся. Пан Вольскі зноў ажыў. Гандаль наклёўваецца. Дык можа, пан Вольскі дапаможа мне ў гэтай справе. Пан Вольскі па-гандлярску гумкнуў і наморшчыў лоб. Многа грошай будзе каштаваць, яснавяльможны пане, ой, многа. Добрых коней ніхто не хоча прадаваць, а калі пан іх набудзе, дык хто з імі будзе? Пан тэатрам заняты. Тэатрам? Няхай яго д'яблы, а прыкраў ён мне. Я гатоў яго задарма аддаць. Карысці няма ад яго. Нікому, ведаеце, нікому, гэтыя тэатральныя хлопы не патрэбны. Яны ж ні да якой працы ўжо не гадзяцца. Яны ж адвыклі ад яе. Гнуў сваю лінію хітры шляхціц. Бізун навучыць, апраўдваў сваіх актораў пан Вашамірскі. Коні мне патрэбны на гвалт. Калі на тое пайшло, яснавяльможны пане, дык мы наладзім, як кольвічы справу. Пан Вашамірскі абрадаваўся. Калі не будзе ахвотнікаў на актораў, разважаў ён у голас, дык я іх зноў пушчу на гаспадарку. Пабалаваліся, і годзе, а пану Вольскаму узнагароду аддам, калі ён захоча, некалькі чалавек з маёй трупы па выбару. Пан Вольскі мне дапаможа купіць коней. Што? Што яснавяльможны пан мне загадае, тое і выканаю. Пан Вольскі так моцна стукнуў сабе ў грудзі, ажно дыханне стрымалася. Выберу для сябе аднаго музыканта і пару балерын, падумаў ён. Ад хмельнай радасці шляхціц ёрзаў у панскім фотэлі і зноў упэўніўся, што гэта яму сон сніцца. Дык ідём вып'ем, пане Вольскі, аб справе пагаворым. Зоська не памятала свайго ўчынку. Сякера была яшчэ ў яе руках. Пальцы моцна ўпіліся ў тапарышча, пабялелі ў суставах. Яна бачыла перад сабою толькі тое, што вось павінна зараз быць. Панскі сабака Макар, нялюбы і агідны, будзе з яе жартаваць, будзе над ёю здзеквацца і гвалтам падцягне на панскі баль. Яго голас
круглы чырвоны твар, сіла над ёю. Цяпер, калі Сымонкі няма тут, даводзілі яе да таго, што зуб аб зуб ляпаў. Здавалася ёй, што рот поўны сухога гароху, і яна ніяк не зможа яго выплюнуць. Гарох душыў яе, наганяў пену на губы. Яна хацела яго размалоць зубамі і не магла. Апамяталася толькі тады, калі пачула галошанне маткі. Толькі тады яна заўважыла труп Макара, які ляжаў на гліняным памосце тварам да зямлі у лужы крыві. Сякера выпала з рук. Зоська здзівілася і як бы супакоілася. Здзівілася таму, што раптам Макар так смешна лёг на зямлю, перакінуўшыся цераз парог іхняй хаты. Супакоілася, бо Макар яе болей чапаць не будзе. Старая маці ламала рукі і галасіла: «А Божа ж мой, Божа!» Схапіла старая вядро вады і лінула на Макара. Тармашыла яго, будзіла. Нічога не дапамагло. Маці выскачыла на вуліцу. «Ратуйце! Людцы! Людцы добрыя! Ратуйце!» Чула Зоська ахрыплы крык маткі. Зоська азірнулася па хаце, агледзела ўсе куткі. Нібы ў першы раз убачыла печ, тапчан, стол, цялушку у загарадцы, зірнула на труп Макара у лужы крыві, і рукі ў яе павіслі, як чужыя. У сэрцы млосна стала, кругі замітусіліся перад вачыма, уся злосць на Макара адпала. А можа, ён зараз зноў засмяецца, зарагоча, як нядаўна рагатаў на кані, думала Зоська. «Ратуйце! Людцы добрыя, ратуйце!» Лямант маткі, такі роспачны, такі жаласлівы і спуджаны, як тады, калі бацьку нябожчыка катавалі ў двары. Зоська тады яшчэ была малая. Гэта было яшчэ пры старым пане. Перад вачыма Зоські, як жывы, стаяў нябожчык бацька, нізенькі, худзенькі, з калмачанай русай бародкай. Яго вечна слязлівыя вочы былі заўсёды спалоханыя. Завостраны нос быў бледны і смешны. Зоська не памятае, за што тады бацька правініўся перад панам. Ён, бацька, тады малаціў. Там жа на гумне яго білі. Як прывезлі да хаты нежывога, дык мякінай былі абсыпаны ўсе раны на яго целе. У носе была мякіна, у вушах, між каравых чорных пальцаў, усюды афарбаваная крывёй мякіна, што да хлеба прымешваюць. Гул галасоў чуе Зоська з вуліцы, усё бліжэй і бліжэй да хаты. Яна адчувае, што нешта страшнае, будзе ёй ад гэтых людзей. Збегліся людзі, разявіліся. На Зоську глядзела многа вачэй, здзіўленыя, сумныя, вясёлыя, спалоханыя, бліскучыя. Зоська хацела ад іх схавацца, ды не магла. Яна адварочвалася, а вочы пранізвалі яе праз патыліцу, праз спіну. Яна апускала галаву ўніз, вочы грамады калолі яе. Яна тарашчыла на іх, нібы на полымя, свае бяздонныя і пустыя вочы. Тады сялянскія вочы ад яе адварочваліся, не вытрымлівалі. «Гэта на нас бяда! Ліха на ўсю вёску! Закатуюць усіх нас! Усіх закатуюць! Не чапаць яго, гэтага панскага сабаку, не чапаць, няхай так ляжыць. Вось і сякера, вязаць яе,
Вязаць! Як праз сон, як аглушаная, чула Зоська вакол сябе гоман устрывожаных людзей. «Маці, вяроўку дай! Вяроўку!» – крычаў нехта. Матка Зоські, жагнаючыся, божкаючы, пабегла ў сенцы па вяроўку. Зоська прыслухоўвалася да матчыных слоў. Маці, плачучы, апавядала, мов 10-ы раз адно і тое самае. Зоська старалася ўцяміць сэнс гэтых страшных слоў. «Дык людцы! Родненькія!» Зоська ускочыла ў хату і схапіла сякеру. А ён гнаўся за ёю. «Божа ж мой, ён праз парог, а яна міленькая!» Трах сякерай па галаве, трах, ён і пакаціўся. «А божа ж мой, а родненькія!» Зоська з цікавасцю прыслухоўвалася да матчыных слоў, уцяміла. Сэрца яе то моцна калацілася, то зусім прыціхла. Пуста рабілася ў грудзях. Дрыжэлі рукі і ногі, кожная жылка дрыжэла. Зоська супакоілася толькі тады, калі рукі яе былі звязаны за плячыма. Яе пасадзілі ў кут перад абразамі. Да ног лашчыўся стары кот, цёрся бокам да спадніцы і махаў хвастом. Войт круціў тоўстыя вусы 2 пальцамі правай рукі. Падсоўваў, не быў падарунак камусьці то адзін вус, то другі. Мышыныя вочы яго былі лагодныя. На гэты раз ён зусім не лаяўся. Ледзь кратаў тоўстымі губамі і цадзіў праз зубы. «Так, так, ага». Спакойна распытваўся, як гэта здарылася, слухаў адным вухам, другім, жмурыў вочы, усміхаўся і нібы радаваўся. Выходзіла, быццам усё гэта было яму надта прыемна. Распытваўся ў сялян, Зоськінай маткі і апрача «так, так» і «ага» нічога не казаў. Зоську ніхто не распытваў, нібы аб ёй зусім забылі. Людзі агойталіся, на душы палягчэла ад лагоднасці пана Войта. З ім як бы паратунак з'явіўся для вёскі ад гэтага няшчасця. «Ну, разбойнікі!» – грымнуў раптам Войт. «Вынасіце труп на санкі, а яе...» – Войт паказаў рукой на Зоську. «Развязаць!» Гэта слова «развязаць» было сказано з такой злосцю, нібы развязаць было для Зоські горшай карай, чымся быць звязанай. Жылы ў Войта на твары надуліся, вочы заблішчэлі. Людзі вынеслі труп на прыгатаваныя сані. Войт загадаў фурману весці ў двор. Ён вярнуўся ў хату, за руку вывеў адтуль Зоську, сам накінуў вяроўку ёй на шыю, прывязаў да аглоблі побач з канём, сеў у сані і ўзяўся за лейцы і пугу. Мужыкі анямелі на месцы, казелілі вочы і толькі галовамі ківалі. Завойкала, загаласіла старая маці Зоські. «Паночку! Паночку! Родненькі! Даражэнькі! Ціха, сука! Быдла!» – крыкнуў Войт, і вочы яго наліліся крывёю. «Маўчы! Ёй будзе холадна! Паночку! Кажух! Кажух дам ёй!» «Грэдзь буду!» – усміхнуўся ў вусы Войт. Матка ўскочыла ў хату па кажух. Тым часам Войт пацягнуў за лейцы, паехаў лёгкім крокам. Зоська ішла побач з канём. Матка вынесла кажух і пабегла за фурманкай, крычэла: «Паночку! Паночку!» Войт пагнаў коня шыбчэй, сцебануў пугай Зоську. Конь панёсся. Зоська ўся потам пакрылася, расчырванелася, у вачах стаяў туман.
Нічога яна перад сабою не бачыла. Толькі лясканне пугай па яе плячах, нібы гром, глушыла ёй вушы, кусала яе, нібы сотні аваднёў, нібы снапы іскраў. Думкі ў Зоські блыталіся. Яна падала ў снег, забывалася, дзе яна знаходзіцца, што з ёй робіцца. Войтава пуга кожны раз падымала яе зноў на ногі. Войт з кожным ударам пугі усё болей звярэў, а хрып ад дзікай лаянкі. І правая рука, якая трымала пугу, занямела ад працы. Зоська ні разу не крыкнула, не прасіла літасці ў Войта, толькі ціха войкала і задыхалася ад гарачыні. Мароз пашчыпліваў Войта за вушы, вусы яго пасівелі ад шэрані, павіслі на іх і льдзяныя макавінкі. Далёка ад фурманкі адстала матка Зоські. Шэрай кропкай выглядала старая ў снежнай белі, совалася наперад, як мурашка. Хаткі вёскі захаваліся за касагорам, ціха стала вакол. Трохі не па сабе зрабілася Войту. Ён стрымаў шпаркі ход коня, пачаў ехаць крокам і перастаў лупцаваць Зоську пугай. «Паночку! Паночку!» даносіўся да яго здалёку крык Зоськінай маткі. Войт уехаў у лес. Ціха было ў гушчары, у белых, вывернутых шэрсцю наверх кажухах стаялі маўклівыя калматыя елкі. Санкі лёгка коўзаліся па снезе. Зоська ступала спакойна побач з канём. Войт глядзеў ёй у спіну. Жудасна зрабілася яму, і як бы шкада гэтай дзяўчыны. Ён спыніў каня, злез з санак, зняў з Зоські вяроўку і сказаў ёй сесці ў санкі. Зоська здзіўлена на яго зірнула. Нешта замармытала. Губы яе былі ў крывавай пене. Уздрыгі пранікалі ўсё яе цела. «Ну, садзіся хутчэй, пся косць!» Зоська усміхнулася. Яшчэ раз зірнула на яго. «Давай пільна ўглядацца». Вочы яе расшырыліся ад захаванага нясцерпнага страху і агіды. «Макар! Макар!» – шапнула яна. «Ты, Макар!» Наставіла супраць Войта адубелыя рукі і закрычала: «Не хачу на панскі баль! Не хачу!» На Зоську напаў раптам смех, нястрымны рогат. Яна глядзела на Войта белымі зрэнкамі і рагатала. Корчылася ад смеху. Пена валіла з губ. Яна гогокала, выставіла рукі на Войта, пазірала ў глыбіню яго вачэй. Жудасна зрабілася Войту. Ён даў пугай па кані, конь і рвануўся і пабег. Звар'яцелая Зоська засталася ў лесе. «Скажу, што яна ўцякла», – падумаў Войт. Салавей выскачыў з палаца на шырокі дзядзінец, пакруціўся каля будынку і пабег у парк. Адтуль кінуўся ў вялізнае гумно. Здалёку чуў ён крык гайдукоў, якія пусціліся за ім наўздагон. «Лавіце! Лавіце!» Забрахалі сабакі, след яго ўжо быў страчаны. Салавей урыўся ў вялізны стог сена. Як усё супакоілася, ён вылез на гумно. Стаяла цішыня. Неба было чыстае, нібы цёмна-сіняе шкло. Буйныя зоркі з залатымі вышыўкамі мігцелі ў прасторы, віселі ў бяздоннай вышыні. Салавей зірнуў у бок лесу, які вызначаўся шараватай сцяною. Пасля цэлага дня сядзення ў запёртым цёмным пакоі, пасля таго, як прывезлі яго на панскі баль і прымушалі спяваць салаўём,
Ён адчуваў сябе чалавекам. Ён меў перад сабою вольніцу, волю, але ў гэтым прасторы яму было цесна. Ён не ведаў, куды ісці, дзе схавацца ад пана і яго наймітаў, дзе дзецца ад усіх людзей, якія ад страху пакажуць на яго пану. Салавей дыхнуў халодным паветрам і пусціўся ў лес. Тут ён у маленстве пасціў панскае стада. Тут яму вядомы і блізкі, як родныя браты, кожнае дрэва, кожны кусток. За касагору зірнуў месяц, чырвоны, як кроў, што льецца на мужыцкім целе ад панскіх бізуноў. Па сіняватым кужалі снегу побач з ім, як несупынны вартаўнік, ідзе яго цень. Рукі і ногі ў ценю надзвычай доўгія. Салавей глядзіць на свой цень і думае: каб сам быў такой велічыні, увесь маёнтак перавярнуў бы, каменя на камені не пакінуў бы. Падышоў да старога дуплаватага дуба. Не раз улетку ён тут вогнішча раскладваў. Тут заўсёды на купалле хлопцы і дзяўчаты збіраюцца, гуляюць, песні пяюць, скачуць. Тут ён з Зоськай не раз сядзеў. Яшчэ як быў малы, тут дзед Мікіта яму байкі баяў. Цяпер дупло, высмаленае вогнішчам, снегам занесла. А як быў малы, тут ад дажджу хаваўся. Шматгадовы попел таксама занесла гурбай, вялізнай, як мядзведь. Салавей нырнуў у лес. Цень яго драпаецца па хвоях, лезе на елкі, а месяц свеціць, паглядае між пнёў, грае па снежных абрусах, пускае цвет дробненькі па абснежаных галінках. Крокі салаўя аддаюцца мяккім шолахам. І здаецца салаўю, што ён даўным-даўно брыдзе ў гэтым месячным лесе. Многа гадоў, з тых часоў, як дзед яму байкі баяў пры вогнішчы. Сцюжа прабірае, але гэта толькі зверху, рукі, твар, унутры цёпла, горача. Месяц здаецца дзедавым тварам. У яго воображэнні дзед Мікіта паўстае жывёханькі, лысіна яго бліскучая, трохі жаўтаватая, бародка скалмачаная, шмат змаршчынак на дзедавым сухім твары. Яны ткуцца густа-густа, як зрэбнае палатно. А вочы ў дзеда, маладыя, блішчаць двума агеньчыкамі ад лучыны. Дзед пляце казку, а вочы усміхаюцца. Слова ў слова памятае Салавей казку дзеда. У якімсь краі жылі людзі, і пачаў да іх лётаць змей, і пачаў дабро цягаць і людзей к сабе хапаць. Людзі яму будавалі харомы, акопвалі іх канавамі, насыпалі валы зямлі і там гінулі. А змей хапае ды валочыць туды ўсё новых ды новых людзей. Салавей нібы бачыць перад сабою дзеда, які рукамі паказвае, як людзі харомы будуюць, як змей людзей хапае. Спрытна дзед умеў байкі баяць. Ён цягне іх доўга-доўга. Начлежнікі слухаюць, ціха сядзяць. Працуюць людзі на змея, а самі пухнуць з голаду і мруць бы мухі. Тыя людзі, што засталіся жыць у харомах змея, зрабіліся яго ліхімі слугамі і пачалі дзёрці скуру з людзей. Якраз як гайдукі нашага пана, кажа хтосьці з начлежнікаў. Ціха, не перабівайце, каб на вас звод, злуецца дзед і далей гаворыць. І ліхія слугі змея пачалі лічыць людзей горш геўяды, пачалі саромецца, што самі яны людзі,
пачалі выдумліваць сабе ўсялякія назвіскі. Хто назваў сябе змеем, хто ваўком або мядзведзем ці другім зверам, а хто арлом, каршаком ці другою птушкаю, хто якім-кольвек дзеравам. І гэтак яны далі сабе назвіскі. Дык от скуль узяліся паны свінскія, ваўковічы, арлоўскія, дубавіцкія і цэлая процьма іншых. А вашамірскі скуль узяўся? Запытаўся малы тады хлопчык Сымонка. Ён шчыра верыў кожнаму слову байкі. «Не перабівай!» – грозна крыкнуў дзед, падкінуў ламачча на агонь і далей баяў, не збаўляючы грознага тону, нібы гнеў свой перакінуў з унука на герояў байкі. Тым часам змей пачаў гніць, бы падла. Дзед плюнуў пры гэтым аж 3 разы. Ляжыць ён на адным баку 1000 гадоў. Разышоўся ад яго смурод па ўсіх пакоях. Пайшла вонь на ўвесь свет. Прасмярдзелі і пачалі гніць і паны. Сівенькі дзед сашчаміў нос 2 заскарузлымі пальцамі і давай чихаць. Слухачы зарагаталі, але дзед цягнуў байку далей мінорным тонам. От служаць людзі дохлым панам і гнілому змею, аддаюць ім апошняе, а самі ходзяць галодныя, халодныя, ды за працаю сонейка яснага не бачаць. І людзям здаецца, што лепшага жыцця і не трэба, бо так жылі і дзяды, і прадзеды. Ціха-ціха вядзе дзед сваю гутарку, да шэпту даводзіць. Начлежнікі апускаюць галовы, нібы вінаватыя. Сумна, жудасна робіцца Сымонку. Вакол вогнішча стаіць начны змрок, густы, душны. Пасля доўгага спынку дзед больш цвёрдым голасам цягне далей. Але вось нарадзіўся ў тым краю хлапчук. Быў ён вельмі благенькі, заняпаў з маленства, ды так застаўся да 30 год. І назвалі яго людзі Іванкам-прастачком. Прыйшлі да Іванкі старцы-дудары. Першы раз зайгралі, язык Іванку развязалі. У другі раз зайгралі, у сэрца жаласці нагналі. Трэці раз зайгралі, Іванку сілу далі. І пачаў Іванка-прастачок па свеце хадзіць, у дудачку граць, людзям праўду казаць. От учулі ў палацах той вялікі голас, ды спалохаліся слугі змея. Пачалі яны войска збіраць, ды Іванку-прастачка шукаць. Салавей ішоў па лясной дарозе і, думаючы і паўтараючы дзедаву казку, не глядзеў, што робіцца вакол. Але раптам успомніў, што яго могуць тут знайсці панскія гайдукі. Ён збочыў з дарогі ў лес і думаў аб дзедавай казцы, у якой гаворыцца аб жалезнай булаве ў 40 пудоў. Вельмі баяўся змей гэтай булавы. Салавей падумаў, што на пана Вашамірскага не шкодзіла пайсці з такой булавой, і больш паркім крокам пайшоў наперад. Ён не ведаў, куды ідзе, не думаў аб гэтым, толькі каб быць далей ад маёнтка, раптам убачыў нешта шэрае каля пня. Сэрца калатнулася. Ён падышоў бліжэй, няйначай чалавек скорчаны ляжыць, нагнуўся. Шэрань пакрыў сівізной дзявочыя скаламачаныя валасы. Перад вачыма салаўя пачалі кружыцца дрэвы. «Зоська! Зоська!» крыкнуў не сваім голасам. Лісток за лістком Мэйер перагортвае стары пажоўклы псалтыр.
які перайшоў да яго ў спадчыну ад дзіда дзеда. Квадратныя літары на жоўтым полі паперы скачуць перад ім, як чорныя кузуркі. Чырвоная паласа ўсходу палае над лесам. У хаце шэра. Ранішні светазмрок прабіваецца праз маленькія шыбінкі. Жонка Мэйера, нізенькая і дробная жанчына, тупаецца ля печы, совае гаршкі, ладзіць сняданак. Першым чынам трэба накарміць карову, якая ў гэтую ноч ацялілася, і дзеля чаго ў хаце вялікая радасць. На гэтую сямейную урачыстасць прыйшла і жонка суседа Міхалкі, высокая, круглая і ружовая, з вечным дзівам у вачах. Каля печы стаіць цэбар, у якім ладзіцца сягоння смачнае сняданне для каровы. Запарваецца мякіна, абмешваецца варанай бульбай і аздабляецца высеўкамі ад жытняй мукі. Гэта ж проста панскае сняданне, жартуе Мейерыха. Ледзь дачакаліся малачка, а цяпер цэлы скарб у хаце будзе. Проста рай для дзяцей. А як жа, згаджаецца Міхальчыка. Парсюкоў вы ж не коліце? У вас усё малако ды малако? Мейерыха пачынае пералічваць усе выгоды ад каровы. Тут табе і сыр, і масла, і смятанка, і тваражок, і кіслае малако, і маслянка, і сырое малако, і паранае. Тут табе і да бліноў ёсць прысмакі. Тут табе і да рознай стравы акраса. Без малака пустая хата, без малака як без рук. Ды што казаць, спагадвае Міхальчыха. Паўнюткая хата добра, калі карова дойная. Мэйер чытае псалмы і прыслухоўваецца адным вухам да бабскай гутаркі. На яго твары з'яўляецца усмешка, але хутка хаваецца ў чорнай густой барадзе, бо радавацца грэх. Ён бярэ са стала акраец хлеба, крышыць пальцамі і кідае ў цэбар. Пры гэтай рабоце ён не спыняе сваіх псалмоў, глытае іх на памяць. А яго старшы сын, Мэндалька, новага сябра набыў. Забаўляецца з цялушкай, якая яшчэ ледзь стаіць на тонкіх ножках. Хлопчык мукае, як карова, пабрыквае вакол цялушкі на руках і нагах, гладзіць яе жоўтую шэрсць і нарадавацца не можа этой вялізнай падзеі ў яго жыцці. Лёгка казаць, такога слаўнага таварыша мае. Праз дзень-два цялушка ўжо будзе пабрыкваць, скакаць ад стала да печы, ад печы да ложка. У хаце пойдзе такі гармідар і тарарам, ад якога Мэндалька ўжо цяпер мае вялікую ўцеху. А праз тыдзень, дык чаго добрага, яму і Юрку, сыну Міхалкі, у цялушкі вучыцца прыйдзецца, як час праводзіць, як на свеце жыць. У хаце пануе святочная радасць. Кожны па-свойму малюе змены ў жыцці да лепшага. Ацялілася карова. Скрып дзвярэй перабіў агульны ўрачысты настрой. Адчыніліся дзверы, і пасля цэлага воблака пары на парозе паказаўся высокі дзяцюк. «Дзень добры ў хату», — сказаў ён трохі ахрыплым голасам. «Добрый дзень», — адказалі кабеты. «Угу», — буркнуў і Мэйер, які не хацеў перарываць малітвы. «О, ну!» — вёў далей Мэйер гутарку з дзецюком на мігі, як нямы, і паказаў рукою на зэдлік, што азначала «прашу сесці». «Дзякую», — адказаў дзяцюк. «Буду грэцца каля печы, бо вельмі сцюдзёна.
Грэйся, грэйся, гасцінна запрасіла Мэйрыха, вельмі ўжо ты лёгка апрануты, не па-зімоваму. Відаць, душа грэе, пажартавала Міхальчыха, і давай прыглядацца пільней да дзецюка. А ці не Сымон, панскі салавей? Сымон, але ўжо не панскі салавей, адказаў салавей. Пан Вашамірскі выгнаў мяне. І ой-ой-ой, не можа быць, сказала Міхальчыха. Праўда, я цэлую ноч у лесе бадзяўся. Там Зоська Халімонова мёртвая ляжыць. Трэба як-небудзь яе матцы наказаць. А Божа ж мой Божа! Здзівілася Міхальчыха. Што дзеецца на свеце? Мэйр, не спыняючы псалмоў, звярнуўся да жонкі на мігі. Яна зразумела адразу і папрасіла салаўя на сняданак. Сымон, пэўна, снедаць хоча. Міхальчыха здзівілася. Боже ж ты мой, што на свеце дзеецца? Ідём у маю хату снедаць, ідём. А наша хата? Не хата? Пакрыўдзілася Мэйрыха. Мэйр спыніў малітву і пачаў злавацца. Садзіся, Сымон, зараз есці будзем. Для Сымона сала на сняданак зажару. Не адставала Міхальчыха, і яе здзіўленыя вочы паглядалі на ўсіх з просьбай. Пачуўшы слова сала, Мэйр заткнуў вушы і адвярнуўся да сцяны, каб не атрэфіць малітву. Міхальчыха павяла салаўя ў сваю хату. У часе яды салавей з Міхалкам доўга шапталіся. Пасля гэтага салавей лёг спаць на печы, а пад вечар Міхалка даў яму стары кажух, торбу харчоў і выправіў у дарогу. Праз колькі дзён пасля спектакля пан Вашамірскі дазволіў Марылі, прыгажэйшай за статую Венеры, ісці да хаты. Марыля ўзрадавалася. Пры гэтым прысутнічаў ксёндз Марцевіч. Яго шэрыя вочы бліснулі. Ён строга замахаў на яе пальцамі і сказаў урачыстым голасам: «Не радуйся дабраце пана, табе грэх радавацца. Ты грала на сцэне святую матку Боску, ты увасабляла яе цудадзейны вобраз. У твае грэшныя вусны былі ўкладзены яе светлыя словы. Калі на шляху сустрэнеш вялікія пакуты, дык памятай, што пакуты цела гояць душу. Ты павінна дзякаваць пану за тое, што выконвала ў палацы слаўную ролю свентай маці. Адмаўляйся ад сваіх бацькоў, ды лепш ідзі ў ціхі манастыр. Я падрыхтую цябе пастамі, малітвамі ды споведдзю. Я буду тваім духоўным айцом». Ксёндз Марцевіч вільготна маслянымі вачыма аглядаў прыгажуню. Дзяўчына пабляднела, апусціла вочы і шэптам сказала: «Я хачу да бацькоў». «Ідзі», гневна сказаў ксёндз, «але памятай, што ты перад панамі грала святую Марылю, не грашы». Было яснае сонечнае надвор'е, калі Марылька ішла да хаты бацькоў. Яна не ведала, што робіцца дома. Пад яе нагамі скрыпеў снег, дарога блішчэла шліфаваным срэбрам. На парозе маленькай хаткі яе сустрэў бацька Каспар. Рукі і твар былі ў яго абматаны анучамі, толькі вочы блішчэлі. «Дачушка!» — абрадаваўся бацька. «Марылечка!» І раптам бацька заплакаў. «Чаго плачаш?» — спалохалася Марылька. Хадзем у хату, раскажу». «А дзе маці?» «Раскажу. Я вось рукі і твар адмарозіў па панскай ласцы». У хаце Марылька аб усім даведалася.
Бацька ўсё расказаў. Дык чаго ж ты так рагочаш? Устрывожыўся бацька. Радавацца няма чаго. Марылька слова не сказала. Рагатала цэлы дзень. Не магла стрымаць свайго смеху. Калі змарылася, павалілася вобземлю, ды ўсё рагатала. Трымалася за бакі ды рагатала. Глядзела на людзей непрытомнымі вачыма. Ды рагатала, рагатала. Змоўкла толькі тады, калі на яе вылілі вядро сцюдзёнай вады. Пасля рогату на яе напаў вялікі смутак. Пацямнелі яе сінія вочы. Твар быў белы, і вуснамі яна ледзь шаптала: «Я, Матка Боска! Я, Матка Боска!» Яна звар'яцела, тлумачылі Каспару суседзі. «Пільнуй, каб не ўцякла з хаты». Вясной яна ўцякла. Каля рэчкі зелянелі кволымі фарбамі вербы. У сінявасці неба купаліся птушкі, звінела на розныя галасы зямля, а шалёная Марылька брыла па палях, брыла па дарогах, хадзіла босая, у зрэбнай кашулі, з распушчанымі валасамі. У яе вачах застыў вялікі сум. Хадзіла яна павольным крокам, моўчкі. «Хто ты?» – пыталіся часам сяляне. «Я, Матка Боска». Іншых слоў ад яе ніхто не чуў. Часам дождж і навальніца пануюць над зямлёй. Вые крэкча бор ад ветру, птушкі палохаюцца, людзі па хатах сядзяць. Часам сонца пячэ, сушыць глебу, людзі ценю шукаюць. А шалёная ўсё ходзіць, брыдзе ад вёскі да вёскі у доўгай зрэбнай кашулі. Людзі кормяць яе, пояць. А яна адно толькі шапаціць, нават не дзякуе. «Я, Матка Боска, я, Матка Боска». І чуткі, і казкі, і дзівы носяцца па ваколіцы ад аднаго цёмнага чалавека да другога. Матка Боская ходзіць па зямлі. Яна ў доўгай зрэбнай кашулі. Смутак у яе вачах, а над яе галавою зянне. Салоўка спявае ў густых ляшчынах. Трэлі яго звіняць насупраць чырвонага месяца, а ўдзень на гэтым самым месцы зязюлька кукуе грудным голасам і плыве, коціцца ад вёскі да вёскі, нібы вільготны белы туман уначы. Матка Боская ходзіць па зямлі. Дзе ступіць нагою, там жыта родзіць. Дзе гляне вокам на гаўяду, гаўяда здаровая. Ваўкі ў полі чапаць не будуць. Гляне на хворага, ачуняе. Гляне на сляпога, святло сонейка пабачыць. І людзі цёмныя на каленях з малітвамі Матку Боскую сустракаюць. Ходзіць, брыдзе па ваколіцы шалёная Марылька. І сустрэў яе каля цвінтара адзін ксёндз, Курачковіч, тоўсты і кароткі, і завуць яго Кірычковіч, каб прозвішча не ішло ад слова курыца. Ён доктар багасловіі і філасофіі. Маці Боская, якая прывыкла жыць у панскім палацы пад камандай ксяндза Марцевіча, спалохалася ксяндза і ўпала перад ім на калені. Доктар багасловіі і філасофіі загадаў ёй ісці да яго ў памяшканне. Яна паслухалася,
Там угледзела яна шмат кніг, шмат панаў Езусаў, вялікіх і малых, драўляных, масянжовых, каменных, на малюнках. 10 дзён і 10 начэй яна жыла ў доктара багасловіі і філасофіі. Як пайшла ад яго, дык гаварыла сустрэчным і папярэчным на дарогах шырокіх: «У маім чэраве сын Божы, маліцеся, людзі!» І зноў хадзіла маці боская па зямлі ўжо не адна, а сынам Божым у чэраве. Гаварылі людзі цёмныя, што маці боская з неба спусцілася, з яснага сонейка на зямельку панскую, каб змякчыць сэрца лютых паноў, каб яны не здзекваліся над прыгоннымі. Падхапіў гэтыя словы людскія доктар багасловіі і філасофіі ксёндз Курачковіч, як завуць яго за вочы, альбо Кірычковіч, як кажуць пры ім. Ён задумаўся над адным пытаннем багаслоўска-філасофскага характару аб раўнавазе у людскіх суадносінах на зямлі. Тады паны, можа, перастануць здзеквацца над прыгоннымі, калі прыгонныя зробяцца паслухмянымі. Паслухмянства чалавек набывае праз страх Божы. Страх Божы павінен сеяць між людзьмі. Ён доктар багасловіі і філасофіі. Ён у другі раз залабуніў да сябе матку боску. 10 дзён і 10 начэй звар'яцелая Марылька знаходзілася ў пакоях Курачковіча. Слухала там ягоныя святыя словы. Пасля гэтага народ бачыў яе ў касцёле. Кроў Езуса! Яна паказвалася перад народам у залатых рызах, у бліскучай кароне. Бровы яе былі падмазаны грымам, роўныя, доўгія. Твар яе быў пакрыты бяліламі. Ва ўсёй яе постаці прыкметнымі былі сум, пакора, набожнасць, рахманасць і мудрасць райская. На гэта быў вялікі майстар-грыміроўшчык з тэатра пана Вашамірскага. Жывая матка боская, здавалася, толькі што сышла святога абраза. Яна маўчала, глядзела на народ, не мігала вачыма, не рухала рукамі і нагамі. Доктар багасловіі і філасофіі гаварыў казанні перад народам пра боскую славу, пра пакуту на зямлі, пра пакору перад панамі, якім пан Буг аддаў люд паспаліты пад апеку. Яшчэ шмат аб чым гаварыў ён з багасловіі і філасофіі. Народ падаў на калені, маліўся, плакаў і не ведаў, што яшчэ рабіць трэба. Тады доктар багасловіі і філасофіі тлумачыў, што яшчэ трэба. Трэба ўтрымаць святы касцёл кроў Езуса. На гэта патрэбны людскія падаянні, ахвяры. Шчыра даюць паны на Божы храм, але паноў мала, люду паспалітага многа, а люд мала дае ахвяр. Гэта вялікі грэх. Прыйдзі сюды, пакалечаны целам, і калецтва тваё загоіцца. Прыйдзі сюды, пакалечаны духам, і дух ачысціцца ад пошасцей, помыслаў злых, ад учынкаў ганебных. Калі пан твой цябе крыўдзіць, памятай, што на тым свеце ён за гэта будзе пакараны панам над усімі панамі. А пакрыўджаны панам на зямлі будзе ўзнагароджаны на небе панам над усімі панамі. Толькі супраціўляцца пану няможна, бо тады будзе ліха і на гэтым, і на тым свеце. Амен. Амен, казала пры гэтым у голас і матка боская. Праславіўся па ўсёй ваколіцы касцёл кроў Езуса. На багамолле сюды хадзілі з блізкіх і далёкіх месц розныя людзі.
прывозілі хворых дзяцей, старых, розных кручаных і сапсаваных людзей. І доктар багасловіі і філасофіі парады даваў: у каго няма грошай, можна абкруціць 3 разы хворага палатном, а пасля кінуць гэтае палатно перад нагамі Маткі Боскай. У каго няма палатна, можа зважыць хворага, пасля чаго такой вагі збожжа даць на карысць крыві Езуса. У каго няма збожжа, можа даць авечку, цялушку на тую ж карысць. У каго такой жыўнасці няма, можа прынесці сыру, масла, мёду, воску. Голас ксяндза Курачковіча быў салодкі, як мёд, і пранікаў у сэрцы парафіян, нібы святы меч анёла. Бліскучы ланцужок яго казання ў стылі «калі няма чаго, можна чаго іншага» цягнуўся доўга-доўга ад касцёла Кроў Езуса да Бетлеема. Святая Марыля часта паўтарала слова «Амен». Яна прывыкла да сваёй ролі, пакруглела ў твары. Кроў Езуса ёй пайшла на карысць. Палюбіла Матка Боска гэты касцёл, а багасловие і філасофія расла ў ксяндза Курачковіча, як вінаградны сад пад пільным наглядам кемнага вінаградара. Паказам гэтаму быў святы жывот ксяндза. І меў ён благаславенне за такое боскае выхаванне парафіян ад самога біскупа. А біскуп меў пахвалу за такога ксяндза ад самога папы рымскага. Тым часам Каспар, бацька Марылі, абмотваў анучамі рукі. Па кавалачках, па суставах адпадалі пальцы, якія ён адмарозіў дзякуючы лютаму панскаму войту. Твар у яго лупіўся, быў заўсёды чырвонага колеру, нібы голае аблупленае мяса. Вочы гнаіцца пачалі, вечна слязіліся, і было непрыемна на яго глядзець не тое, што шляхетнаму чалавеку, але нават самаму простаму прыгоннаму. За грахі свае, грахі вялікія, Каспар мае такі ганебны выгляд, пусціў нехта пагалоску. Каспар грашыў супраць святой Марыі. Ён так гаварыў: «Пан Езус, мой унук, бо святая Марыя, моя звар'яцелая дачка Марылька, няхай бы мяне ўзялі за Бога айца, я б тады загадаў усіх паноў перадушыць». Словы гэтыя былі такія страшныя, ажно людзі баяліся данесці аб гэтым да вушэй пана Вашамірскага. Тым часам доктар багасловіі і філасофіі любіў карміцца не толькі багасловіяй і філасофіяй, але і ахвяраваннямі людскімі, якія прыносілі багамольцы ў касцёл Кроў Езуса. Пры гэтым ён быў вельмі шчодры, частаваў сваіх бліжніх сытнай ядою. Не ўсіх бліжніх карміў ён, бо тады абяднеў бы касцёл Кроў Езуса. З усіх бліжніх ён выбраў самага лепшага Матку Боскую. Аднаго разу Матка Боская наелася пшанічных бліноў, праз меру напілася касцельнага віна. Пры набажэнстве, калі сотні васковых свечак гарэлі ў касцёле, нібы зоркі ў чыстым небе, калі сотні вачэй багамольцаў позіркамі ўпіваліся ў жывыя вочы Маткі Боскай, яны заўважылі ў яе вачах вясёлы бляск. «Павесялела Матка Боская!» — радаваліся людзі. «Глядзеце, яна нам жартаўліва падміргвае! Благадаць Божая на нас зыходзіць!» Раптам пачала прысядаць Матка Боская і нават ляскаць у далоні і прытопваць нагамі. І людзі пачулі словы новыя Маткі Боскай у залатых рызах і бліскучай кароне. «Тра-ля-ля,
Тралюлю, як сандзюліка люблю. Захацелася матцы боскай яшчэ спяваць, але рогат багамольцаў спыніў яе. Яна апамяталася пад жудасным позіркам зальдзянелых вачэй доктара багасловіі і філасофіі ды ўцякла за святы амвон у цень каменных ніж. «Гэта ж Каспарова Марылька!» – рагаталі багамольцы. Рогат даходзіў да скляпення касцёла Кроў Езуса, прабіў скляпенне і залунаў у самае неба ад пана над усімі панамі. Здавалася, што васковыя свечкі усміхаліся дзесяткамі мігатлівых агеньчыкаў. Здавалася, што святыя на абразах жартаўліва паглядалі на людзей грэшных. Не смяяўся адзін толькі доктар багасловіі і філасофіі. Ён пачырванеў, пабляднеў, яшчэ раз пачырванеў і яшчэ раз пабляднеў і спыніў чытанне святога Евангелля на паўслове. І пасля гэтага матка боская была выгнана з касцёла Кроў Езуса. Яе зноў прытулілі людзі па вёсках, кармілі яе, паілі. Але ранейшага страху перад ёю у іх не было. Людзі з ёю жарты заводзілі, гутаркі простыя. А яна рыхтавалася да новага цуду. Ужо колькі месяцаў носіць у сваім чэраве Сына Божага. Сонечная цяплынь гарачыла кроў пана Вашамірскага. На вялізным дзядзінцы, недалёка ад сажалкі, муравалася новая камяніца – стайня для панскіх коней. Дзеля гэтай справы прыехаў з Варшавы архітэктар. Былі таксама выпісаны спецыяльныя майстры, пад чыім наглядам працавалі прыгонныя сяляне пана. Вялізная камяніца расла з кожным днём. Праца кіпела. Разам з архітэктарам пан Вашамірскі кожны раз разглядаў планы і малюнкі новай стайні. Доўга ён не мог спыніцца на адным з многіх праектаў стайні, прапанаваных яму архітэктарам. Пан углыбляўся у вывучэнні разнастайных стыляў розных эпох. Ён знаёміўся са стылямі стайняў старарымскіх часоў, нямецкіх рыцараў, прускіх каралёў, польскіх магнатаў. З усіх гэтых малюнкаў, зробленых для яго архітэктарам, у яго ўяўленні аб стайнях стварылася вялікая блытаніна. Ад гэтай блытаніны выйшла мешаніна розных стыляў. Стайня павінна была быць падобная ў частках і непадобная ў цэлым да многіх стайняў, якія дагэтуль былі ў розных вялікіх людзей. Будыніна накшталт не то хорама, не то палаца, з белымі калонамі, з вялізнымі стральчатымі вокнамі, з уваходам, як у касцёле, з барэльефамі на сценах, са скульптурнымі фігурамі коней на даху і з многімі іншымі украсамі, нябачанымі і нязнанымі дагэтуль. «Ніводны палац у маіх суседзяў не павінен быць так аздоблены, як мая стайня», гаварыў пан Вашамірскі варшаўскаму архітэктару. Былыя акторы з панскай студыі былі прыстасаваны конюхамі да коней, якіх прыдбаў для пана па розных маёнтках пан Вольскі. Коні пакуль што месціліся ў старой панскай стайні. Да кожнага коня быў прыстаўлены адзін з актораў, які за ім даглядаў. Карміў, мыў, чысціў, прыбіраў. Вышэйшым ідэалам пана Вашамірскага ў гэту вясну было мець коней лепшых, чымся ва ўсіх суседзяў ваколіцы. Ён пачаў вывучаць гэту справу ва ўсю яе шырыню і глыбіню, пароды коней, адзнакі добрага коня, конскія хваробы, ежа, як іх гадаваць, язда на кані і конна, і на запрэжаным. Вывучаў нораў коня, яго псіхіку, цікавіўся вельмі наезнікамі, канакрадамі.
набыў аб конях багатую літаратуру. З кім бы пан Вашамірскі не гутарыў, ці то з панам, ці то з простым чалавекам, ён заўсёды накіроўваў гутарку на гэтую тэму. З тым самым імпэтам, з якім раней рыхтаваў тэатр, ён цяпер будаваў стайню і набываў дарагіх коней. Яго шталмайстарам быў нейкі захудалы шляхціц, пан Анановіч. Ён быў прыняты на гэтую пасаду толькі дзеля таго, што ведаў конскую хроніку ўсёй ваколіцы, ведаў розныя байкі аб канакрадах ваколіцы за апошнія 100 гадоў. Аб ранейшым панскім тэатры пан Анановіч адзываўся вельмі крытычна. Увесь тэатр не варт аднаго добрага коня. Ад коней ёсць карысць, а тэатра ніякай. А спевы панскага салаўя – глупства у параўнанні з музыкай падковаў. Паны сярод людзей, а коні сярод жывёлін – самыя шляхетныя істоты на зямлі. Такога роду філасофію панскі шталмайстар выкладваў перад панам Вашамірскім на цэлыя тамы. У гэты час аб салаўі ні слуху, ні духу не было. Ён прапаў. Балерыны і актрысы з адрэзанымі косамі, пакараныя такім чынам па загаду немаведама за што, працавалі на полі. Ім давалася самая цяжкая праца – чысціць хлявы, вазіць гной. Некаторыя з былых панскіх актораў не вытрымалі такой рэзкай змены ад сцэны да стайні. Яны уцякалі з маёнтка. Лясы пана Вашамірскага былі для іх больш прытульнымі за яго палацы. Лавіць цімакоў у лесе – тое самае, што лавіць ветру ў полі. Здарылася яшчэ адна бяда. 3 лепшых коней укралі ў адну ноч. Не іначай, гэта акторы зрабілі, гаварылі ўсе. І вось пан Вашамірскі помсціў тым з іх, якія ў яго засталіся. Не было таго дня, каб іх не лупцавалі, каб хто-кольвічы з іх не быў закуты ў цяжкія калодкі. Ксёндз Марцевіч і пры панскай стайні быў выкарыстаны панам Вашамірскім для ганаровай працы. Ён зрабіўся конскім летапісцам, збіраў паэзію аб конях з розных часоў, апісанне хараства коня ў Бібліі, у рыцарскіх раманах, у грэчаскіх казках аб кентаўрах, аб амазонках. Студыяваў коня на малюнках святога Юр'я, святога Іллі, збіраў для пана Вашамірскага калекцыю малюнкаў славутых маляроў, якія малявалі коней. Сам пачаў вершы пісаць аб конях. Ён з'яўляўся збіральнікам конскага хараства і паэзіі. А прыгонныя людзі пана Вашамірскага працавалі ў панскім двары, капалі гліну, цэглу рабілі, і не было калі засеяць сваё поле. Па вёсках заставаліся толькі старыя і малыя. Хто не працаваў на панскай стайні, той абрабляў яго поле. Трывожыліся сяляне, не ведалі, што рабіць. Пустыя шнуры, здратаваныя капытамі панскіх коней, былі для іх страшней за ўсе іншыя здзекі з іх пана Вашамірскага. «Голад, страшны голад будзе ў нас», – гаварылі старыя. Маладыя гарачыліся. «Падпалім панскі маёнтак, заб'ём самога пана», – крычалі яны. Людзі сярэдніх гадоў раілі ў адзіночку ціхенька уцякаць адгэтуль ды ісці ў цімакі. Усіх трывожыла адно – што рабіць? Дзеду Марціну больш за 100 год. Ён маленечкі, сагнуты ў качаргу. На яго галаве і барадзе рэдкі пушок колеру сухога жоўтага пяску. Слязлівыя вочкі, твар вельмі зморшчаны, нібы абклеены лупінкамі з яловых шышак. Ляжыць дзед на гародзе, пячэцца на сонцы, кашуля расхлістана на грудзях. На яго целе шмат рубцоў. Некалькі пакаленняў паноў Вашамірскіх
пісалі бізунамі на целе прыгоннага свае жудасныя ўчынкі. Добра памятае дзед. Ужо больш за 20 год, як ён у кожную вясну памірае. Ляжыць на гэтай самай мяжы і канае. Яму ўсё здаецца, што канец надыходзіць. Як гэта чалавек так доўга жыць можа, дзівіцца ён. Ляжыць дзед нерухома, да яго нават вераб'і прывыклі. Яны спяваюць над ім, скачуць на яго грудзях, зусім яго не баяцца. А недалёка малыя дзеці ў адных кашульках, цвёрдых, як бляха ад бруду, гуляюць у смерць дзеда. Адзін з хлапчукоў змайстраваў крыжык з лучыны, двое іншых узялі невялічкае карыцца, палажылі туды ануч. Гэта дзед у труне. Трэція магілу капаюць у пяску, а чацвёртыя галосяць: «На каго ж ты нас, дзядок, пакідаеш? Што ж мы рабіць будзем без цябе?» Закопваюць дзеці труну з дзедам, карыцца з анучамі ў зямлю, ставяць камень на магільцы, укопваюць крыж, зноў адкопваюць і пачынаюць гульню спачатку. Сонца пячэ, дзед Марцін слухае і бачыць гэту гульню, ускаквае з мяжы са злосцю, дзеці палохаюцца, уцякаюць. Раней у гэтую гульню забаўляліся яго праўнукі, цяпер іхнія дзеці, а дзед усё жыве. Часта ляжыць на мяжы, рубцы на яго целе ад бізуноў некалькіх пакаленняў паноў вашамірскіх пякуцца на сонцы. На мяжы толькі крапіва, гудуць мухі. Што рабіць, думае дзед. Усе працуюць на панскай стайні і на панскім полі. Што рабіць? Дзед цярэбіць левай рукою грудзі, потым падпярэзваецца цясней вяровачкай і павольным крокам выходзіць на вуліцу вёскі Вашаміршчыны. Пасярод вуліцы расце трава, у лужынах смуродная вада зацягнута зялёнай тванню. Улезла ў гразь рабая свіння, пачала качацца з боку на бок, смачна рохкае. На прызбах сядзяць дзеці, старыя. Ой-ой-ой, як цяжка жыць! Чуе дзед голас шаптухі каля прызбы адной хаткі. Дзед падняў на вуліцы крывы сукаваты кіёк і абапёрся. Лягчэй, шапнуў ён і накіраваўся на поле. Неба сіняе, у ледзь прыкметных ружовых плямінах. Над лесам адпачываюць бірузовыя хмаркі, на старым дубе кукуе зязюлька. Ку-ку, ку-ку, лічыць на дзедавы гады і злічыць не можа. Ідзе павольным крокам дзед Марцін і аглядаецца па баках. Сярод паплавоў уецца вузенькая рачулка, блішчыць расплаўленым срэбрам. Над рачулкай кружацца матылькі. Раптам дзед спыніўся і войкнуў. «Не можа быць!» — крыкнуў ён дрыжачым хрыплым голасам. «Не можа быць!» Па сялянскіх паплавах пасвяцца коні пана Вашамірскага. Цэлы табун коней рознай масці дратуе веснавую свежую траву. Рыжы агнёвага колеру жарабок выгнуў па лебядзінаму шыю, навастрыў вушы, заржаў і пусціўся падбрыкваць па зялёным абшары лугоў. «Чым жа мы будзем нашу скацінку зімою карміць?» — запытаўся дзед уздратаваных паплавоў. «Звар'яцеў пан, як жыву, такіх парадкаў не бачыў!» Пан Вашамірскі загадаў забраць сёлета лугі ў прыгонных. Яго шталмайстар параіў яму так зрабіць. Калі пан хоча вярнуць коням зграбнасць і хараство тых часоў, калі яны жылі на волі ў дзікім стане, дык трэба іх пасціць на такіх някошаных лугах.
Часто пан Вашамірскі на захад сонца любаваўся тут на сваіх коней. Ён тады ўспамінаў французскую гравюру, якая вісіць у адным з яго пакояў. Захад сонца палае над лесам разнакаляровымі агнямі. Ад лесу цягнецца цень, які даўжэе, расце з кожнай хвілінай. На захадзе сонца пан ладзіць тут жа пры конях балюшкі з музыкай і з паненкамі. І аб балюшках дзед не ведаў, але аб гэтым яму апавядаў Каспар, які часта хадзіў глядзець свае здзірванелыя загоны. Пасля панскай кары Каспар не мог працаваць. Адмарожаныя рукі былі пакалечаны да таго, што ледзь мог імі лыжку трымаць з постным шчаўем. Бадай кожны дзень дзед сустракаў Каспара на пустых загонах. «Не будуць у нас сёлета жорны гудзець, ой, не будуць», — гаварыў ён Каспару. «Вось глядзі, як неаранае поле ў лагчынах патрэскалася да гарачыні». Заплакаў дзед. Плач яго і да плачу не быў падобны. Ён гігікаў без слёз. Здавалася, што ён збіраецца смяяцца. Не плакаць, а злавацца трэба. Так злавацца, каб сваёй галавы не шкадаваць і пайсці з сякерай на пана, сказаў Каспар. Гнойныя і чырвоныя вочы яго блішчэлі, наліваліся агеньчыкамі. Дзед Марцін махнуў рукою. «Гэтак і мой бацька святой памяці гаварыў, а я ўжо злуюся 100 гадоў ад самага сынку мой нараджэння, і нічога з маёй злосці не выходзіць». «Мяне дзівіць адно», — казаў Каспар, — «нас многа, а паноў мала. Ніяк не ўцямлю, чаму гэта робяць з намі? Ніяк не ўцямлю, чаму гэта? На маёй памяці 2 разы мужыкі бунтаваліся. Я сам быў у гэных бунтах адным з першых. Вось рубцы ад ран на спіне. Але кожны раз паны бралі верх. Войска ім дапамагала. Вось што, сынку. Дык што ж рабіць? Што? А хто ж яго ведае? Вось каб згаварыліся разам прыгонныя па ўсіх маёнтках, ды ў адну ноч перадушылі ўсіх паноў, тады, можа, і быў бы толк. А як жа яны згаворацца? А багавіца іх ведае». Дзед зірнуў у блакітнае неба, зажмурыў вочы ад сонца і зашаптаў: «Эх, каб мне перад смерцю 1 гадзінку, 1 маленькую хвілінку вольку-вольніцу пабачыць». «Нашто табе воля? Ты ўжо ледзь не да самых вушэй у магілу ўлез», — здзівіўся Каспар. «А ўнукі, а? А праўнукі? Ды я хаця б спакойна памёр. Ужо 20 год паміраю, а смерць ліха не бярэ. Эх, хоць праз шчылінку хлява на волю зірнуць». «Што рабіць?» — прагаварыў яму Каспар у адказ. Дзед абапіраўся на свой кіёк і глядзеў удалечыню пільным вокам. Праз некалькі хвілін звярнуўся да Каспара. «Глядзі, сынку, хто там у белым ідзе па полі?» «Гэта ж моя Марылька шалёная. Яна ж маткай боскай была ў касцёле. Уцякла адтуль. Яна цяпер у хаце гаспадарыць, малых гадуе, пачынае ачуньваць ад хваробы. Толькі адна бяда, што вось кожны дзень на магільнік ходзіць, сядзіць на магіле сваёй маткі ды маўчыць. Ды гэта яшчэ не бяда. А вось цяжарная яна. Унук будзе,
сказаў дзед. І гэта не бяда. Панскага ці ксяндзоўскага роду, задумённа дадаў Каспар. Горда глядзяць у неба стагоднія хвоі, дрыжаць вершаліны, шушукаюцца і прыслухоўваюцца да галасоў знізу. Трашчыць, хрусціць галлё пад нечымі нагамі, ці то звера, ці то чалавека, але чалавек рэдка бывае ў такіх непраходных нетрах, дзе нават удзень сонца затулена дрэвамі, і пад імі спачывае вечны вільготны цень. А ноччу цемра аплятае гушчыню пушчы, не відаць ні дрэў, ні харчоў вываратняў. Адна жуда пануе там, а часам бліснуць у цемры два агеньчыкі, мільгануць, як запаленыя свечкі, воўчыя вочы. А часам сава дзіка зарагоча, доўга цягнецца рогат і пераходзіць у плач. А часам месяц круглы, колеру крыві, зірне на вершаліны пушчы. Сыпле месяц агнёвае зерня на хвалёвыя голкі, пільна ў гушчу углядаецца. У самым сэрцы пушчы, у непраходнай глушы, выкапана зямлянка. Гарыць вогнішча, палыхае, у гліняных гаршках нешта гатуецца, на жалезных прутах скварыцца сала. Невялікі круг асвятляе вогнішча. Твары людзей абветраныя, бронзавыя. Вочы ва ўсіх цёмныя ад скупога водсвету вогнішча. Першымі уцяклі сюды Салавей, чорнабароды Язэп з сынам і бялявы дзяцюк Пятрусь. У адзіночку пачалі прыходзіць акторы з былога тэатра пана Вашамірскага. Нялёгка было дабірацца сюды праз балоты. З панскіх людзей ніхто не адважыўся рыхтаваць тут аблавы на цімакоў. Ужо некалькі месяцаў жывуць цімакі ў гэтай пушчы. Спачатку думалі перабрацца адгэтуль на ўкраіну, але раздумалі. Чарнабароды Язэп, які быў выбраны атаманам, сказаў так: «Мы то самі уцячэм. А што нашыя браты? Няўжо ж мы іх пакінем на здзекі пану Вашамірскаму?» «А што ж мы можам зрабіць?» — пыталіся некаторыя з актораў. «Як што? Калі пан не палепшае, дык зробім так, што ад яго маёнтка адны каменні застануцца. А мужычкі па вёсках? Лепш загінуць, чымся цярпець усё гэта. Яны ж усё роўна з голаду перамруць. Усё роўна няма жыцця ад груганоў панскіх». Чарнелі вочы чорнабародага атамана Язэпа, бялелі зубы, шмат сілы было ў ягоных шырокіх плячах. Ён глядзеў на малайцоў агнёвымі вачыма і гаварыў: «Здужаем пана! Усе яго прыгонныя вёскі нам дапамогуць, нас многа!» Салавей быў на яго баку. Аднак былі і такія, што не згаджаліся з атаманам. «Самі прападзем, цэлыя вёскі прападуць, а нічым не дапаможам, а каянныя паны такімі і застануцца, яшчэ горш лютымі стануць, царскае войска ім дапаможа». Так плылі дні, месяцы. Не ісці далей, каб дзе-небудзь у чужой краіне застацца, цімакі не рашаліся. Сваіх не хацелі пакідаць. Ні расправіцца з панам Вашамірскім не пробавалі. Зноў жа сваіх вяскоўцаў шкадавалі, каб іх не знішчыла войска. Шумела пушча. Часам сярод белага дня равілася цёмна, як уначы. Неба было атулена чорна-сінімі кажухамі хмар, грымоты будзілі пушчу ад сну, а маланкі рэзалі яе хваёвыя грудзі агнёвымі нажамі, а дажджы мылі яе, лупцавалі вадзянымі доўгімі ад неба да зямлі вяроўкамі. Страшна было тады ў пушчы, непрытульна. У часе такой навальніцы цімакі хаваліся ў зямлянцы,
Адзін толькі атаман, чарнабароды Язэп, не хаваўся ад навальніцы. Ён адзін заставаўся на невялікай паляне і любаваўся навальніцай. Заўсёды з маладых год ён любіў такую пагоду. Ён думаў: вось каб людзі адважыліся такую навальніцу мяцеж пажарам пусціць па панскіх маёнтках, з агнём, са злосцю, з дзікім шумам, з вострымі нажамі, з сякерамі. Заўсёды навальніца выклікала ў яго думках вобраз страшнага мяцяжу супраць агідных паноў. Пасля такой навальніцы ў пушчы атаман заўсёды сам раскладваў агонь, сушыў вопратку і доўга думаў. Грозныя былі тады вочы у чорнабародага Язэпа, губы сціснуты, і ніхто да яго тады не падыходзіў з гутаркамі. Аднаго разу прывалокся сюды ў пушчу музыка Антон. Яму ўдалося захапіць з сабою скрыпку. «Без скрыпкі я сюды б не ўцёк», — гаварыў ён цімакам. На гэта атаман зморшчыў лоб і грозным голасам сказаў: «А як нам трэба будзе ісці ў госці? У маёнтак пана Вашамірскага. Скрыпку у зямлянцы пакінеш і возьмеш сякеру. Толькі раней добра яе навострыш. Пакуль што раскажы, што там робіцца». Антон расказаў. Тады атаман сціснуў кулакі і працадзіў праз зубы: «Хутка пойдзем у госці да пана Вашамірскага». «Сягоння ж пойдзем». «Зараз пойдзем, хадзем», — так гаварылі цімакі. «Ціха!» — крикнуў атаман. «Калі не хочаце мяне слухаць, дык выбірайце сабе другога атамана. Буду яго слухацца». Цімакі змоўклі. «Ты, Антоська, пакуль што грай», — звярнуўся атаман да скрыпача. «Грай так, як табе самому хочацца. А мы будзем слухаць. Добра, што ты да нас прыйшоў». Сеў Антон на паваленым пні і давай настройваць скрыпку. Цімакі селі ў кружок, моўчкі, сур'ёзна, нібы чакалі ад скрыпача нечага такога, ад чаго залежала іх жыццё і смерць. Здавалася, што грозныя стагоднія хвоі з нецярплівасцю чакалі. Здавалася, што вершаліны шумець перасталі. Антон зайграў. У першы раз пушча чула такія гукі. У першы раз прыгонныя чулі такую музыку. Антон зусім забыўся, што вакол яго сядзяць людзі. Ён граў для сябе. У адзін і той самы час чуваць былі розныя галасы. Адна струна заходзілася ад плачу, другая дзіка рагатала, а трэцяя струна кудысьці клікала, звала грозным крыкам. Не было на гэты раз той кволасці ў яго ігры, якая чуваць была ў панскім палацы. Антон адчуваў, яму горача, гарыць лоб, вочы, а ў грудзях страшнае пажарышча. Каб рукі не былі заняты ігрою, ён бы сціснуў далоні ў цвёрдыя кулакі, сякеру ўзяў бы. Чамусьці ў гэты час усе цімакі ўспомнілі адно і тое самае. Свіст бізуноў па акрываўленых плячах прыгонных, жудасны плач сялян і рогат, дзікі, нястрымны рогат лютага войта і звярэлых панскіх гайдукоў. «Біць! Рэзаць! Паліць!» — крыкнуў адзін з цімакоў ды ўскочыў са свайго месца. «Хадзем! Маёнтак падпалім!» — крыкнуў другі. «Усю свалату перарэжам!» — залементаваў трэці. Кожны па-свойму выказваў сваю злосць. Адзін толькі атаман маўчаў. Толькі жылы на яго лбе выступілі, і над самым носам
углыбіліся дзве зморшчыны. Над палянай вісела гарачае рыжае сонца, пахла смалою і травамі. Антон спыніў ігру. «Лоўка, лоўка граеш!» – пахваліў яго атаман. «Перад мужикамі лепш грае, чымся перад панамі, аж за сэрца бярэ», – заўважыў адзін з былых панскіх актораў. «Што гэта?» – ускапіўся раптам ад дзіва атаман. «Хто тут плача?» Воддаль пад хвояй корчыўся ад плачу салавей. «Чаго хнычаш?» – злосна крыкнуў атаман. «Мяккае ў цябе сэрца, як бачу. Не салаўём трэба быць, а злосным каршуном. Нашаму брату плакаць не выпадае. Ідзі сабе да пана, Салоўка. Паплачаш перад ім. Можа, ён і злітуецца». Салавей засаромеўся, змоўк. «Далей чакаць нельга, пойдзем!» – пачуліся галасы цімакоў. Пасля згоды атамана людзі пачалі збірацца ў дарогу. «А ты, можа, тут застанешся, па-салаўінаму спяваць і слёзы ліць?» – звярнуўся атаман да салаўя. Салавей пакрыўдзіўся, апусціў галаву і маўчаў. «Ведаеш што?» – сказаў яму атаман больш мяккім голасам. «Мы каля маёнтка у гушчары пачакаем, а ты крыху пажартуй з панам Вашамірскім. Наладзь яму генеральную рэпетыцыю. Пасля гэтага мы прыйдзем табе на дапамогу, так яно, можа, нават і лепш будзе». Абрадаваўся Салавей. «Грым, вопратка і конь будзе для мяне?» – запытаўся Салавей. «Усё дадзімо», – сказаў атаман. Свяціла сонца над палямі. Ціха і патаемна гулі вершаліны стагодняй пушчы. Цімакі вырашылі назаўтра ісці ў дарогу. Слава аб стаенніках пана Вашамірскага разлеглася па ўсіх вакольных і нават далёкіх маёнтках. Разносіў гэтую славу на крыллях свайго красамоўства шляхціц вольскі. Яму вельмі да сэрца былі новыя ўчынкі пана Вашамірскага. Апрача таго, што вялікая частка панскіх грошай, якія выдаваліся на куплю коней, заставалася ў войскага, ён меў яшчэ добрую ўзнагароду ад пана натурай – 2 балерын. З усіх ваколіц прыязджалі паны ў маёнтак пана Вашамірскага любавацца яго коньмі. Аднаго разу прыехаў здалёку нейкі пан Скжымбжыцкі. Гэта быў чалавек гадоў пад 65, з доўгай белай барадой, высокі, надзіва стройны і спрытны на свой узрост. Пан Вашамірскі паказаў пану Скжымбжыцкаму коней і яшчэ не скончаную новую стайню. У старога пана вочы блішчэлі, як у маладога, кожны раз, калі выводзілі са стайні на паказ новага коня. Відаць, пан Скжымбжыцкі быў вялікім знаўцам на коней. Кожнага коня аглядаў з ног да галавы, зблізку і здалёку, мацаў крыж, глядзеў капыты, зубы, беспамылкова характарызаваў коня. Як толькі разгляне на яго, гаварыў цэлыя прамовы аб харастве коня, аб яго хадзе, хваліў пана Вашамірскага за яго новыя ідэі і за іншыя дабрачыннасці. «Калісьці, – казаў пан Скжымбжыцкі, – і мой бацька быў аматарам на добрых коней, але да такіх коней, як у пана, было яму далёка». Кампліменты старога пана былі вельмі даспадобы пану Вашамірскаму, і сімпатыя да госця расла ў яго з кожнай хвілінай. Пасля абеду пан Вашамірскі прапанаваў пану Скжымбжыцкаму пакатацца конна на адным з лепшых сваіх жарабкоў. «Але, можа, ласкавы пане, па старасці пану больш пажадана на лёгкай брыдцы праехацца?» – запытаўся пан Вашамірскі.
Ды я з панам яшчэ конна бяруся ў выперадкі. Скрипучым старэчым смехам, кашляючы, прагаварыў пан Скшымжыцкі. Калісьці я быў на гэта ахвотнікам. Слова гонару пану можна пазайздросціць, калі так. Аднак жа думаю, што пан Скшымжыцкі са мною не справіцца. Не ведаю, паспрабуем, калісьці справіўся б. Працадзіў праз белую бараду пан Скшымжыцкі і моцна закашляўся. Калісьці, гаварыў госць далей дрыжачым ад старасці голасам, і я быў адным з першых наезнікаў. Гады. Госць глыбока ўздыхнуў, наставіў засмучаныя вочы ўдаль і ўвайшоў ва ўспаміны. Пан Вашамірскі з шчырым спачуваннем зірнуў на пана Скшымжыцкага. Слова калісьці кранула самыя чулыя струны яго душы. Ён успомніў свайго дзеда з такой жа барадой, з такім жа калісьці. Вось як бы той з магілы падняўся. Мы будзем ехаць паволі, выберам самых спакойных коней, ласкавы пане. Супакойваючым, нібы да дзіцяці тонам, сказаў пан Вашамірскі. Госць доўга разважаў, пасля махнуў дрыжачай рукой, смешна тупнуў ногой і адважыўся. Калі на тое пайшло, пане Вашамірскі, дык няхай ужо будуць коні самага лепшага гатунку. Стары вол баразны не псуе. Калісьці і я быў не з апошніх малайцоў. Па загаду пана Вашамірскага конюхі асядлалі двух коней. Стаеннікі білі капытамі зямлю, стрыглі вушамі, чакаючы паноў. Спрытна ўскочыў на коня пан Вашамірскі. Ён сядзеў на тлустым віхоры, так зваўся конь, лёгка і зграбна, нібы воўтанец пусціцца. Пан Скшымжыцкі узбіраўся на другога коня па назове Нерон цяжка, з вохканнем, падскочыў адзін з конюхаў і дапамог яму. Але як сеў у сядло, дык таксама выпрастаўся, як бы прырос да коня, і выглядаў, нібы барадаты кентаўр на старасвецкім малюнку. Калісьці не карабкаўся я на коня, як старая баба, уздыхнуў пан Скшымжыцкі. Куды паедзем? Запытаўся ён больш цвёрдым і пэўным голасам, нібы акрэп і памаладзеў, седзячы ў сядле на такім слаўным кані. Едзем прысадамі на шырокі тракт, ласкавы пане, прапанаваў пан Вашамірскі. Не, пане, можа, паедзем праз гумно ў бок лесу, папрасіў госць. У лесе павінна быць вельмі прыемна цяпер. Калісьці я так любіў лес. Што ж, можна, ласкавы пане, згадзіўся пан Вашамірскі. Яны пусціліся праз гумно павольным крокам, мінуўшы гумно, паехалі шпарчэй. Пан Вашамірскі захацеў пафарсіць перад госцем, ляснуў па баках жарабка канчуком і панёсся, як вецер. Аднак пан Скшымжыцкі ад яго не адстаў. Што ж, я то стары, але Нерон малады, гаварыў пан Скшымжыцкі пану Вашамірскаму, калі яны пад'ехалі да лесу. Калісьці і я быў маладым. Нягледзячы на тое, што Нерон мой малады, але яго род стары і ганаровы, ласкавы пане. Яго бабка са стайні графоў патоцкіх. Так сказаў з гонарам пан Вашамірскі і пачаў пералічваць паходжанні ўсіх сваіх коней. З вялікай цікавасцю слухаў яго госць, устаўляў свае рэплікі і сваё калісьці. Так, пане Вашамірскі, у пана добры густ. Калісьці і я меў някепскі густ.
Я чуў ад пана Вольскага яшчэ цікавыя рэчы. Нібы ў пана быў чалавек, які салаўём спяваў. Так запытаў госць, і яго сівая барада трэслася ў такт яго словам. Пан Вашамірскі задумаўся перад тым, як адказаць на запытанне. Яны ў гэты час былі ўжо ў лесе. Ехалі лясной дарогай, абапал дарогі сцяною стаялі, нібы ў белае палатно апранутыя бярозы. Маладыя зялёныя лісці ледзь дрыжэлі ад лёгкага ветрыку. Глыбей у лесе відаць былі шэрагі елак, паміж дрэў прабівалася сонейка, якое асвятляла сухія леташнія лісці і шышкі, якія былі месцамі навалены ў кучы. На розныя галасы радаваліся птушкі, свежай прэласцю аддавала ад аграмадных вываратняў і карчоў. «Салавей!» – казаў у раздум'і пан Вашамірскі. «Ды, пане ласкавы, гэты мне напамінае аб маіх глупствах, аб маім тэатры. Я хацеў хама зрабіць на пана. Я думаў здзівіць свет. Салавей уцёк. Актораў сваіх я на конюхаў перарабіў. Добрая справа. І я быў вось такім самым, як пан Вашамірскі», – буркнуў у бараду пан Скшымжыцкі. «Я запрапанаваў бы трохі нам прагуляцца пехатою па лесе. Так, хачу паглядзець, калі на паляванне да пана прыеду». «Вельмі прашу», – згадзіўся пан Вашамірскі. «Я такі адчуваюся не зусім добра. Даўно не ездзіў конна, гады даюць аб сабе знаць. Калісьці не быў такім трухлявым». Пан Вашамірскі спрытна саскочыў з каня і падбег да госця, каб дапамагчы яму злезці. «Якраз мой дзед», – падумаў пан Вашамірскі, і ў яго з кожнай хвілінай расла ўсё большая чуласць да пана Скшымжыцкага. Яны прывязалі коней да пня. «А я ведаю панскага салаўя», – сказаў раптам пан Скшымжыцкі жартаўлівым голасам. «Ён быў у маім маёнтку і свістаў салаўём». «О, ласкавы пане!» – здзівіўся пан Вашамірскі. «Я нават і свістаць ад яго навучыўся. Калісьці і я любіў вясёлыя жарты, люблю і цяпер пажартаваць». Нягледзячы, што гэта калісьці ставіла мяжу паміж старым і маладым, аднак пан Вашамірскі пачуў да яго блізкасць. Пан Скшымжыцкі пачаў свістаць салаўём. Водгаласкі пайшлі па лесе. Пан Вашамірскі выставіў на яго пару здзіўленых вачэй і глядзеў, як зачараваны. «Дык няхай пан Вашамірскі не дзівіцца», – сказаў пан Скшымжыцкі і сарваў сябе бараду і парык з галавы. «Бачыце, акторы з панскай студыі, якія нядаўна ўцяклі ад пана, прынеслі мне парык і грым. Я грыміраваўся пад панскага дзеда. Я вельмі добра памятаю яго». Перад панам Вашамірскім стаяў яго ранейшы салавей. Пан Вашамірскі пабляднеў, зуб аб зуб ляпаў. Пан быў такі спалоханы, што нават не супраціўляўся, калі салавей прывязаў яго да дрэва моцнай вяроўкай. Яна была схавана ў салаўя за пазухай. «Можа, цяпер пан Вашамірскі свісне салаўём, а можа, ваўком завые. А калі пан не хоча, дык…» Салавей пачаў дубасіць пана Вашамірскага, пад чым папала канчуком, прыгаворваючы: «Вось гэта табе, яснавяльможны пане, за тэатр. Вось гэта за лупцоўку цяперашніх конюхаў, ранейшых актораў. Вось гэта табе за Зоську. Вось гэта за здзекі над прыгоннымі. Вось гэта
Салавей пералічыў усе панскія грахі, многа разоў паўтараў: вось гэта. Глядзі, яснавяльможны пане, калі не спыніш здзекаў над людзьмі, дык Салавей яшчэ раз свісне. Пры гэтых словах Салавей адвязаў пана ад дрэва, сеў на коня, другога ўзяў за павады і паехаў хутка лясной дарогай, дзе ўжо чакаў на брыдцы яго фурман, адзін з цімакоў. Пані Вашамірская хворая яшчэ з часоў балю. З кожным днём ёй усё горш ды горш. Дзіўная хвароба ў пані старой. Яна ні з кім не гаворыць, не скардзіцца ні на якія болі. Нейкія панскія хваробы. Яе апанаваў сум, не спіць па начах, усё думае, свае думкі тоіць пры сабе, нават духоўніку ксяндзу Марцевічу нічога не кажа. Пані ўвесь час думае пра Салаўя. Рассылала людзей па ўсёй ваколіцы шукаць яго. Катоў сваіх яна выпусціла на волю, павыганяла з пакояў, калі яны лезлі туды назад. Яны вымушаны былі ладзіць свае вясеннія канцэрты на стрэхах. Не выпісвае пані да сябе ніякіх дактароў, бо ведае, што адно толькі лякарства ёй можа дапамагчы. Салавей, толькі мець яго ў сваіх пакоях. Салаўіных песняў яна цяпер у сне не чуе, бо яна наогул не спіць, але душа пані наяве сніць Салаўя. Няйначай памрэ пані, шэпчацца чэлядзь у пакоях. Пані Вашамірская ляжыць на ложку, чакае смерці, ад роспачы ёй нічога іншага чакаць не засталося. Ксёндз Марцевіч даўным-даўно падрыхтаваў яе да смерці красамоўным маляваннем чарцей і анёлаў, пекла і раю. Пасля таго, як пан Вашамірскі распусціў свой тэатр, выправіў на свой кошт у Парыж французскіх педагогаў, рэжысёра і балетмайстра, ксяндзу Марцевічу ад сваёй драматургіі застаўся толькі адзін прыемны ўспамін. Хвальба доктара багасловіі і філасофіі Курачковіча аб тым, што пекла ксяндза Марцевіча можна параўнаць да пекла Данте. Гэта моцна засела ў галаве ксяндза Марцевіча. Давай, думаў ён, буду развіваць далей сваё маляванне пекла. Магу давесці яго перад старой паняй Вашамірскай да вялікага мастацтва. Старая пані аказалася добрай глебай для імправізаванай пякельнай творчасці ксяндза Марцевіча. Дзень у дзень ксёндз, які цяпер не адыходзіў ад пані ні на крок, убіваў ёй у мазгі жывыя малюнкі страшнага пекла. Рай ён перад паняй мала прастаўляў. Ён спецыялізаваўся галоўным чынам на малюнках пекла. Часта ён распісваў перад паняй у жудасных фарбах апошні шлях грэшнай душы. Першым чынам ён тлумачыў старой, што з'яўляецца грахом, а пасля гаварыў аб карах за грэх. Калі чалавек грэшны, калі не шануе духоўнікаў, калі не дае на касцёл грошы, калі Богу не моліцца, дык да такога яшчэ пры кананні прыходзяць чэрці, рагатыя, з казлінымі бародамі, з капытамі, з хвосцікамі. Вочы ў іх гараць зялёнымі аганькамі, гараць. Ксёндз Марцевіч гаворыць манатонна, у яго самога шэрыя вочы так блішчаць, ажно пані Вашамірская баіцца зірнуць на яго. Ксёндз пераходзіць на больш драматычны тон. Абцугамі пачынаюць чэрці рваць душу з чалавека.
Не хоча грэшная душа выходзіць з грэшнага цела, вельмі не хоча, баіцца, лямантуе, трапечацца, крычыць. Чалавек корчыцца, пакутуе, дыханне стрымліваецца. Нарэшце вырвалі душу. Панеслі чэрці душу грэшную праз горы, праз лясы, праз моры акіяны, панеслі, павалаклі у апраметную. А там унізе пякельны агонь гарыць, палае, смала у вялізных котлах пеніцца. Ой! Стогне пані Вашамірская. А далей? Далей! Што? А там маршалак чарцей Люцыпар пытаецца ў грэшнай душы. Ты духоўнікаў шанавала, карміла іх, песціла іх, спавядалася перад імі, на Божы касцёл давала грошы, Богу малілася. Дрыжыць грэшная душа ад страху. І кідаюць грэшную душу у гарачую смалу. Ой, горача! Крычыць грэшная душа, тады вымаюць яе з гарачай смалы і топяць у халодную, як лёд, ваду. Ой, холодна, холодна! Зноў крычыць грэшная душа. Пані Вашамірская хапаецца за сэрца. Я ж, ойче святы, я ж не грэшная. Я і вам дапамагаю, і на касцёл даю, і Богу малюся, і спавядаюся. Я кажу наогул аб грэшніках, гаворыць салодкім голасам ксёндз Марцевіч. Пані Вашамірская святая. Пані, дык напэўна ў рай пападзе. Ксёндз пераходзіць на трагічны лад. Смяецца Люцыпар, рагоча. Чым больш грэшная душа пакутуе, тым прыямней маршалку пякельніцы. Ён кліча чарцей рознага росту, вялікіх, маленькіх, маленечкіх і самых дробненькіх, як шпілечкі. Яны рвуць у грэшнай душы язык за тое, што Богу не маліліся, што духоўнікаў не шанавала, што на святы касцёл не давала, і адразаюць ногі ў грэшнай душы за тое, што ў касцёл не хадзіла, і адрываюць вушы за тое, што не слухала святых званоў, і гарачым жалезам пратыкаюць сэрца грэшнай душы за тое, што не была набожнай, і раздзіраюць цела на драбнюткія кавалачкі і кідаюць зноў у смалу гарачую. Ой! Стогне пані Вашамірская. Ойчанька, злітуйся! Ксёндз Марцевіч як бы не чуе і гаворыць далей аўтарытэтным голасам. З гарачай смалы душа грэшная зноў выплывае цэлая, цэленькая, нібы толькі што на свет нарадзілася. На яе нападае вялікі голад, такі голад, быццам яна пасцілася 40 дзён і 40 начэй. Тады чэрці падносяць ёй золата, брыльянты, шаўкі, аксаміты, падносяць усё тое, што грэшная душа мела пры жыцці. Ты гэта не хацела даваць на касцёл. На, еш, грызі. Чэрці кормяць грэшную душу ўсім гэтым, так кормяць, ажно ўсё назад з горла лезе. Пані Вашамірская дрыжыць ад страху і шапоча. Усё сваё багацце аддаю на касцёл. Шчодрай рукою пані Вашамірская сыпала золата. Вось хутка ксёндз Марцевіч пачне будаваць гэты касцёл.
Яшчэ вось трохі часу пачакае, бо на званіцу не хапае грошай. У той час з'явіўся сюды мніх-бернардынец, які таксама збіраў грошы на касцёл. Не рад быў свайму канкурэнту ксёндз Марцевіч. Ён хмурыўся на мніха, але мніх быў такі набожны, што ксёндз да яго доступу не меў. Мніх вечна малітвы шаптаў і набожнымі вачыма шукаў на сценах пакояў пані Вашамірскай святых абразоў. Мніх быў вельмі строгі і грозны. Ён заняў адразу першае месца ў набожным сэрцы старой. Мніх падабаўся ёй сваім выглядам, які напамінаў біблейнага прарока. Ён быў таксама красамоўным, таксама распісваў пекла перад паняй Вашамірскай. У яго пекла мела крыху інакшую афарбоўку, было больш інтымнага, евангелічнага характару. Грэшная душа, паводле слоў бернардынца, тая, якая шануе багатых і зневажае бедных. Па грэшную душу прыходзяць чэрці, такія самыя, аб якіх кажа ксёндз, рагатыя, барадатыя, хвастатыя. Яны накідваюць на грэшную душу пятлю і як цялушку цягнуць у пекла. Люцыпар пытае ў грэшнай душы вот так грозна, злосна: «Ты катавала прыгонных, ты здзекавалася над мужикамі, ты жыла ў шаўку і золаце, а твае падданыя ў гнаі капаліся. Ты ела смачныя рэчы, а яны душыліся заціркай з мякінай. Ты піла заморскае віно, а яны поты кроў сваю пілі». Мніх бернардынец блізкае страшнымі вачыма на паню Вашамірскую. Старая нямее ад спалоху, маўчыць. Вельмі грозны гэты самы Люцыпар. «Гэй, слугі мае!» – камандуе ён. «Прынясіце сюды тыя самыя бізуны, якімі бедных людзей катавала во гэтая грэшная. Можа, 100, а можа, 1000 чарцей валакуць панскія бізуны, чырвоныя, завэцганыя ў мужыцкай крыві, у хамскім мясе. Б'юць, лупцуюць чэрці гэтымі бізунамі грэшную душу. Крычыць грэшная душа, літасці просіць. Рагоча Люцыпар: «А ты, — кажа ён, — грэшная душа, злітавалася над людзьмі?» І кідаюць грэшную душу тую самую смалу, аб якой гаварыў ксёндз. Смажыцца грэшная душа ў смале, як яешня на патэльні. «Яшчэ смалы! Мала смалы!» – крычыць злосны Люцыпар. «Гэй, чарцюгі! Ліха на вас, яшчэ смалы!» «Мы змарыліся!» – кажуць рагатыя і касматыя. І вось тады прыбягаюць нябожчыкі прыгонныя, якіх грэшная душа мучыла пры жыцці. Яны на крык Люцыпара з раю ў пекла спусціліся, пашкадавалі Люцыпара, хацелі яму дапамагчы. «Мы, паночку лебедзіку, — кажуць мужыкі прыгонныя, — прывыклі працаваць яшчэ на зямлі. На панскім прыгоне, ой, як працавалі! У раі мы разгультаіліся без работы, ад абібоцтва косці ломіць. Будзем дзеля забаўкі ліць смалу на нашу яснавяльможную панечку». «О, матка найсвенча!» – стогне пані Вашамірская і рукі ламае. Бернардынец ледзь прыкметна усміхаецца і далей гаворыць: «Хлопцы цягнуць поўныя бочкі смалы і льюць на грэшную душу. Тады рагатыя і касматыя чэрці прабуюць грэшную душу на смак, прабуюць так, як часам кухар пані смажаная і печаная прабуе. Абліжуцца яны, паложаць грэшную душу на другі бок і зноў смажаць.
як грэшная душа зарумяніцца бы скварка, тады Люцыпар кажа: «Гатова!» І страшны Люцыпар кліча тады катоў на сняданне, тых самых катоў, якіх пані нянчыла і песціла. «Няу, няу!» – няўкаюць каты. Яны галодныя, вочы блішчаць, кіпцюры распушчаныя, поўсць натапоршчана. Ой, ой, як страшна! Каты кідаюцца на грэшную душу, грызуць, рвуць на кавалачкі. «Досыць!» – просіць літасці пані Вашамірская. «Вады! Ой, вады!» Лоб яе пакрываецца халодным потам. Аднаго разу, калі ў адсутнасці бернардынца ксёндз Марцевіч даводзіў пані мо ў 10-й раз, што грэшнаму чалавеку з'яўляецца чорт перад самай смерцю, калі ён прыходзіць па душу, каб яе ў пекла забраць, нячутна, ціха адчыніліся дзверы пакоя, дзе ляжала пані. У пакой увайшоў чорт, высокі, з казлінымі рагамі, з хвосцікам, з бліскучымі вачыма. Ксёндз Марцевіч сядзеў каля пані і заканчваў новую імправізацыю пра чорта. Во, якраз такі самы, як пані бачыла на абразах, дзе намаляваны страшны суд. Канчаў апошнія словы ксёндз Марцевіч, але толькі грэшныя павінны яго баяцца. «Мэ!» – замэкаў чорт пры дзвярах. «Я прыйшоў па душу пані!» Пані з крыкам падскочыла на ложку і зірнула ў бок чорта. Не менш за яе спалохаўся і ксёндз. Ён пачаў класці крыжы і шаптаць: «Згінь! Згінь! Нячыстая сіла! Згінь! У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен!» «Не бойцеся», – сказаў чорт, – «я той самы мніх. Я проста пажартаваў». Чорт сарваў сябе рогі, якія стукнуліся аб падлогу, сарваў хвост. Стаяў ранейшы мніх. Ксёндз Марцевіч кінуўся да яго з кулакамі. Бернардынец яго далікатна спыніў. «Я не мніх». Мніх зняў сябе грым і свіснуў салаўём. Пані Вашамірская ўжо не чула і не бачыла салаўя, бо заснула навекі. Ксёндз Марцевіч вытарашчыў вочы. «Як вам, ойча, падабаецца мой мніх і чорт?» – запытаўся салавей лагодным тонам у ксяндза Марцевіча. «Нездарма ж я быў у панскай студыі пад вашай апекай». Салавей выняў з кішэні канчук. «Няхай толькі выздаравею», – шаптаў пан Вашамірскі самому сабе. «Тады я з імі хамамі па-свойму расплачуся. За ўчынак салаўя жылы буду цягнуць з усіх прыгонных, нікога не прапушчу». Пан Вашамірскі ляжыць на ложку хворы ўжо некалькі дзён. Сам сабе халодныя кампрэсы да спіны прыкладвае. Ад сораму ён нават нікому сваіх блізкіх людзей не гаварыў, што пан Скшымжыцкі, гэта значыць салавей, над ім учыніў. Вось ужо ідзе 3-я ноч пасля ўчынку салаўя, а злосць у пана Вашамірскага расце. Ён ад болю і злосці спаць не можа. Ён глядзіць праз адчыненае акно і прыдумляе страшнае катаванне над усімі. Так, яны не лепшыя адзін аднаго. Кожны з маіх прыгонных, каб толькі меў магчымасць, учыніў бы нада мною тое самае, што і салавей. Усіх люта пакараю». Праз акно ён бачыць, як па начным небе праходзяць чорныя, як атрамант, хмары з залатымі краямі. Часам выплывае з-за хмар акрываўлены серп месяца. Зірне месяц у пакой пана Вашамірскага, ды зноў схаваецца, а вецер гоніць хмары па небе, нібы пастух
статкі дзівосных жывёлін. То ссоваюцца наперад некалькі аграмадных мядзведзяў без ног. Праз хвіліну мядзведзі перакідваюцца ў нейкую істоту без галавы, з доўгімі нагамі, з залатым хвастом. Яшчэ праз хвіліну істота без галавы рассыпаецца ў статак цёмна-сініх лебедзяў. Вецер гоніць іх наперад. Шуміць вецер у парку. Пан Вашамірскі ловіць вухам шушуканне дрэў. Непрыемна яму гэтае шушуканне, падобнае да шэптаў многіх людзей. Прыслухоўваецца пан Вашамірскі да начных галасоў у маёнтку і дзівіцца. А чаму ж гэта сягоння сабак не чуваць? Ён пачынае непакоіцца. І бразготкаў старога вартаўніка таксама не чуць. Страх нападае на пана Вашамірскага. Дык што ж гэта можа быць? Шуміць вецер у парку, і нібы крокі чуваць з розных куткоў вялікага дзядзінца, і нібы гоман людскі. Пан Вашамірскі адчувае, што ў яго грудзях пуста робіцца, валасы на галаве растуць, растуць. Ён ціхенька адчыняе вакно, высоўвае галаву. Па вуглах будынкаў мітусяцца людскія цені, невялікімі грамадкамі, па 3, па 5 чалавек. Хацеў пан Вашамірскі крыкнуць «Ратуйце!» і не мог, язык анямеў. Хацеў шапнуць «Пан Езус!» Ды твар яго скрывіўся. Ён успомніў Каспараву Марыльку, якая Божай маткай стаяла ў касцёле кроў Езуса. Мільгануў у яго ўяўленні дух святы ў постаці доктара багасловіі і філасофіі ксяндза Курачковіча. Хоць страшна было пану Вашамірскаму глядзець уніз праз вакно, але вачэй адарваць не мог. Цяпер ён пачуў гул людскіх галасоў ва ўсіх пакоях палаца. Тупат ног па мяккіх дыванах, нейкае бароканне, хрыпы, лаянкі. Адвярнуўся пан Вашамірскі ад вакна толькі тады, калі блізка ў сваім пакоі пачуў гулкі свіст. Перад ім стаялі Салавей і чорнабароды Язэп. Яны запалілі свечку, і чорнабароды Язэп звярнуўся да пана. «Давай грошы!» Пан Вашамірскі не мог і слова сказаць ад страху, толькі рукою паказаў на кованую скрыню пад ложкам. Яны кінуліся да скрыні, скрыня не адчынялася. «Ключы!» — крыкнуў чорнабароды Язэп. «Я ведаю, дзе ключы», — сказаў Салавей. «У пана за пазухай, на шаўковым шнурочку». Калі яны даставалі ключы ў пана, у яго з'явіўся голас. Ён падняў крык. «Крык не дапаможа», — засмяяўся чорнабароды Язэп. «Усе твае гайдукі звязаныя ляжаць, а іншая твая чэлядзь нам дапамагае. Сабак мы атруцілі». Войкнуў пан Вашамірскі і апусціў галаву. Пана звязалі, заткнулі яму рот анучаю і крыкнулі праз акно да людзей. Прыбеглі 4 чалавекі з былых панскіх актораў, павалаклі яго ўніз. Пана пры гэтым пацяшаў Салавей голасам і словамі ксяндза Марцевіча. «Пакуты цела, гаенне для духа». Свечка засталася гарэць на стале. З зачыненага акна дзьмуў вецер. Агеньчык свечкі круціўся ва ўсе бакі, нібы агнёвае джала змяі. Вось-вось, здаецца, патухне. Сцены пакоя заплывалі змрочным ценем. Але раптоўна зноў успыхне святло і бледным водсветам абалье сцены і стол пакоя. Асвятлілася на хвіліну французская гравюра, на якой красаваўся стэп,
Дзікія коні ў першабытным харастве скакалі па стэпу. Ажыўлялася на хвіліну гравюра і зноў нікла ў ценях. Пасярод пакоя стаяла адчыненая кованая скрыня і пара круглых тумбачак, абабітых дарагім аксамітам, ляжалі бокам на падлозе, блішчэлі чышчанай меддзю маленькія калёсікі, прышрубаваныя да тумбачак знізу. Унізе, у драўляным будынку, на скотным двары пан угледзеў на падлозе звязаных усіх сваіх адданых людзей, дзікіх гайдукоў, лютага войта і нават ксяндза Марцевіча. Салавей паглядзеў ксяндзу глыбока ў вочы, пахлопаў яго па спіне і сказаў у другі раз: «Пакуты цела, гаенне для духа, святыя вашы словы, ойча». Ксёндз Марцевіч маўчаў. Ён, можа, нешта сказаў бы, але рот духоўніка быў запханы анучаю. «Глядзі, чорнабароды!» — звярнуўся Салавей да атамана. «Ксёндз не згаджаецца з тым, што пакуты цела гаенне для духа». Пры гэтым Салавей паказаў рукою на твар ксяндза Марцевіча. Вочы ксяндза на лоб вылазілі ад злосці і натугі. Яны злосна блішчэлі. Вось зараз праколіць імі і Салаўя, і чорнабародага Язэпа, і ўвесь свет. «Так, так», — адказаў чорнабароды Язэп. Ксёндз супраць сваіх уласных святых слоў. «Гэта вельмі кепска. Сягоння, як паедзе на той свет разам з панам Вашамірскім ды з усімі панскімі гіцлямі, дык пан Бог яго за такі грэх у рай не пусціць». Чорнабароды Язэп сказаў гэта лагодным набожным голасам. Заварушыліся ўсе звязаныя і давай тарашчыць ва ўсе бакі спалоханыя вочы. «Што? І вы не згодны, што пакуты цела гаенне для духа?» — са злосцю запытаўся чорнабароды Язэп. «Тады і ваша месца ў раі іншыя зоймуць». Праз некалькі хвілін пасвятлела на дзядзінцы. З усіх будынкаў маёнтка шугала полымя. У падпале прымалі ўдзел усе прыгонныя пана, прыбеглі людзі з блізкіх вёсак. Вецер рос. Галавешкі, цэлыя снапы агню перакідваліся ў паветры з даху на дах, ляцелі агнёвымі птушкамі. Будынкі панскага маёнтка трашчалі, з вокнаў высоўваліся чырвоныя языкі полымя. Светла стала ў маёнтку, як сярод белага дня. Воддаль цямнеў парк. Па дзядзінцы насіліся галопам дзесяткі панскіх стаеннікаў, якія былі падобны цяпер да французскай гравюры ў панскім пакоі. Людзі выганялі з хлявоў кароў, бычкоў, авечак, свіней, курэй, гусей. Жывёліны былі вельмі напалоханыя, дзікімі галасамі раўлі, мычалі, візгаталі, крычалі. Стаяў страшэнны садом. Над кожным будынкам палыхаў агонь, які высачэзным слупам іскраў, дыму шугаў у неба да хмар. Каменныя львы на парадным ганку панскага палаца ружавелі ад водсвету пажару і здаваліся жывымі. Да будынкаў, якія стаялі воддаль ад пажару, людзі падносілі пукі саломы і падпальвалі. Усё гэта рабілася з жудасным спакоем, акуратна, не спяшаючыся, нібы прыгонныя працавалі на панскім полі. Толькі пры гэтай рабоце незвычайная радасць свяцілася ў сялянскіх вачах, нібы радасць хмельнага гадавога свята. Раптам уздрыгнулася зямля, пачуліся выбухі гарматнай страляніны. «Што гэта?» — спалохаліся людзі. «Не бойцеся», — сказаў чорнабароды Язэп. «Гэта бровар гарыць. Бочкі са спірытусам бухаюць». «Ай-яй-яй-яй, навошта падпаліў так раптоўна?» — пашкадавалі людзі. «Мы бы выпілі на гэтакім панскім балі». «Не можна сёння піць», — крыкнуў чорнабароды Язэп.
А бровар трашчаў, мора сіняга агню пырскала фонтанам, страшнай навальніцай, пахла спіртам, шипела, гуло, бухала, грымела, трэснуў цагляны бровар ад выбуху, і па вялікім абшары разлілося возера сіняга полымя. Пасля выбуху спірт пачаў гарэць роўным спакойным агнём. Тым часам загарэўся парк. Корчыліся лісці, вугліліся вершаліны дрэў, сотні залатых кудзерцаў мільгацелі па дрэвах, пераскоквалі маланкавымі дугамі вясёлкамі адразу на многа сажняў угору, потым вуглёвымі лапамі шорхаліся па зямлі, паўзлі прыгінаючыся. «Генеральная рэпетыцыя», — сказаў чорнабарода Язэп і зірнуў удалеч спакойнымі задумённымі вачыма. «Можа, некалі ўсе маёнткі лютых паноў засвецяцца, а пакуль што няхай гэта будзе нашай генеральнай рэпетыцыяй». «Дай божанька!» — пачуўся старэчы дрыжачы голас. «Дай божанька волю для нашых братоў!» Гэта сказаў стагодні дзед Марцін, які таксама прывалокся на пажар. А жудаснае вока пажару наскрозь прасвідравала ноч, свяціла на вялікую адлегласць вакол яркай зарніцаю. Пэўна, дзесьці па далёкіх вёсках, угледзеўшы зарніцу, думалі, што сонца ўзыходзіць. Пэўна, знекуль здалёку ведалі, што гэта зарніца пажару. Пэўна, з іншых маёнткаў людзі беглі сюды ратаваць маёнтак пана Вашамірскага. У той жа час на пагорку за выганам вёскі Вашаміршчыны стаяла шалёная дачка Каспара. Пажар быў перад ёю як на далоні, галавешкі насіліся птушкамі аж да яе. Марылька была ў адной кашулі. «Сціхні, пажар, сціхні! Я, матка боская, табе кажу». Раптам яна пачала церці вочы кулакамі, нібы толькі што ад сну прабудзілася. «Гэта ж гарыць маёнтак пана Вашамірскага!» – прашаптала яна. Шчаслівая усмешка мільганула на яе твары. Прытомнымі вачыма яна зірнула навокал. Стаяла на гэтым месцы і любавалася на пажар аж да самай раніцы, калі на ўсходзе неба пачало бляднець. Пачаў накрапліваць дожджык. «Ой, чаго ж я тут стаю ў адной кашулі?» – усхапілася Марылька. «Людзі ўгледзяць, сорамна». Яна пабегла да хаты. Вось такую гісторыю чуў я ў Саўгасе, у былым маёнтку пана Вашамірскага ад старога дзеда, былога панскага лёкая. Мы сядзелі з ім на мяжы некалькі гадзін. Я ўвесь час моўчкі слухаў, а дзед апавядаў. Пры гэтым ён час ад часу рабіў спынкі і дыміў казіныя ножкі з махоркі. Ён задумённа пазіраў у бок лесу. Вочы яго сядзелі глыбока пад сівымі кустамі брывей. «Ага, дык дзе ж я там спыніўся?» – запытаўся ў мяне дзед. «Пажар у маёнтку пана Вашамірскага», – падказаў я. Але... Чым гэта скончылася?» – нецярпліва запытаўся я. «Як усе мужыцкія мецяжы. Праз некалькі дзён з'явіўся цэлы полк лютага войска. Ну? Ой, страшна было. Нават малыя дзеці. І тыя не засталіся». Дзед махнуў рукою. Усіх знішчылі. Прыехаў пасля гэтага дзядзька пана Вашамірскага, па прозвішчу таксама Вашамірскі. Перасяліў сюды са сваіх вёсак новых людзей. А ў памяць загінуўшага пляменніка ён адбудаваў маёнтак і надаў яму ранейшы выгляд.
Дед потер белой рукою лоб и зірнуў на мяне. «Дык што я хацеў сказаць?» — запытаўся ён. Дед доўга думаў, але успомніў. Не ўсе людзі з прыгонных пана загінулі. Яны ўцяклі ў лясы, і зноў свісты салаўя чуваць былі. Ён і чорнабароды Язэп часта нападалі на панскія маёнткі гэтай ваколіцы. Не раз у маёвую ноч дрыжэлі ад страху паны, пачуўшы песню нават звычайнага салаўя. Яны тады чакалі непажаданых гасцей. «Вось, зірні туды!» — звярнуўся да мяне дзед і паказаў рукою, куды я павінен глядзець. «Вунь там, за гэтым лесам, там ёсць вялізныя пасекі. Туды бабы ходзяць увосень апенькі збіраць. Там стаіць курган. Даўней там усюды была непраходная пушча. Ой, такая была гушчэча, што і днём было страшна. Вось там і жыў салавей са сваёй кампаніяй. Той курган яшчэ і цяпер завецца салаўіным курганом. Невясёлы гэты курган. Ой, невясёлы, кажа далей дзед, хоць і салаўіны. Пры паляках там легіёны панскія тутэйшых вясковых дзяцюкоў стралялі. У гэтым маёнтку войска панскае стаяла. Праўда, партызаны пасля такога перцу задалі панам, ажно горача і моташна ім стала. Вось і некалькі вёсак знішчылі паны пры ўцёках ад бальшавікоў. Цяперашнія паны не лепшыя за даўнейшых, трэба сказаць. Вось анегды прыбег сюды з таго боку адзін дзяцюк. Так ён гаварыў такія штукі, ад якіх валасы дуба становяцца. І дзед расказаў мне адзін з тысячаў жудасных фактаў катавання у панскіх турмах нявінных людзей. Ад густога парку цягнуўся па полі доўгі цень, адпала гарачыня летняга дня. Нібы косці шкілета тырчалі з пяску на дарожцы вакол вялізнага запушчанага кветніка абломкі каменных і львіных лап. Калісьці львы нема і горда паглядалі ўдаль з высокага ганка панскіх палацаў. Мінск, 1926-1927 год. Апавяданні. Без споведзі. Бабулька памірае. Бабулька памірае. Шапталі перапуджаныя дзеткі, ёрзаючыся на высокім тапчане над загарадкай, дзе авечкі зімавалі. Бабулька памірае. І паказвалі ценькімі пальчыкамі на цёмны пяколак. А ў гэты самы момант варушылася на пяколку нешта ў шэрых брудных анучах. Гэта была хворая бабулька. Стагнаць яна ўжо не мела сілы, толькі час ад часу высоўвала сваю пахудалую і пажоўклую руку з-пад ануч, быццам сухі яловы сук. Гаспадар запрог гнядую кабылу і паехаў за 10 вёрст у мястэчка да папа. Маці спала, не раздзеўшыся на ложку, толькі дзеткі ціха шапталіся. Газніца кідала слабыя праменні святла на цёмныя закураныя сцены і столь убогай хаты. Цяжка было бабульцы і ўздыхнуць, не тое, што крануць рукой альбо нагой. Затое ў момант супакойнага і доўгага канання
Думкі яе акуратна працавалі. Што ж, трэ памерці, не выкруцішся. І хочацца нават, бо нямашачка чаго шкадаваць. Але бадай, ці прыедзе поп. А трэба ж было б, каб ён стаяў пры мне. Трэ было б выспавядацца. Ой, трэ было б. Не грахі толькі свае хацела яна выказаць на гэты раз, а ўсё жыццё сваё. Не грахі? Пытаецца бабулька у самае сябе. Ай-яй-яй, калі ўсё жыццё маё грэшнае, уся я грэшная, і паміж грахоў жыву я. Не можа аддзяліць бабулька сваіх грахоў ад тых, што чужыя людзі грашылі рознымі здзекамі над ёй. Палохаецца бабулька чагосьці невядомага, аграмаднага. Не ведае яна, ці скананне скорае пужае яе, ці дагэтуль пройдзены шлях жыцця. Нібы паміж нейкіх няясных рамак малюецца перад ёй уся яе нецікавая, сумная мінуўшчына. Стаіць перад вачыма яе той час, калі яна маленькай сіроткай жыла у аднаго сярдзітага пана. Разумеецца, малыя здзекаваліся над ёй, і вярхом ездзілі, і шчыпалі, і рвалі, і чаго толькі не выраблялі. Памятае яна і маладога паніча, который мучыў яе на выгане, як пасля выдалі яе гвалтам замуж за бязносага п'яніцу фурмана Мікіту, который ёй бязлітасна заўсёды косці ламаў. Памятае яна добра і холад, і голад, і ўсё. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, каб жа цяпер поп. Яна б тут усе грахі выказала яму. І думала яна, што ўсё жыццё яе было ёй вялікім грахом, бо цярпела яна шмат, ночы не дасыпала, днём не даядала. У крывавай працы яна дзяцей сваіх чуць выхавала. Доўгі, грэшны шлях жыцця, жудасна. Ай, каб быў поп. І нешта цёмнае, слізкае, пустое ахапіла яе. Быццам паляцела яна ўніз, у нейкую глыбокую бяздонную яміну. Ціха зрабілася ў хаце. Тени от газницы дрыжали по закуранных стенах. Детки, перапуджанные мяцелицей, которая гудела на дворе, сціснуліся ў одну кучку и нават шаптацца перастали. Высунутая пожоўклая рука бабульки ужо не дрыжала, бо бабулька, не дачакаўшыся папа, памерла без споведзі. Ёсць розныя героі ў жыцці. Ёсць гэткія, якія паміраюць за свайго далёкага Бога ў небе, з верай, што яны там у раю будуць весяліцца. Ёсць гэткія, што канчаюць жыццё на вайне з уцехай, што ўся краіна будзе іх шкадаваць, ды гэткія высокія помнікі паставіць ім, што ўсялякі ўбачыць бліскучыя медалі і крыжыкі на шырокіх грудзях. Ёсць гэткія, што з безгранічным фанатызмам гінуць за сваю ідэю на шыбеніцы пад 1000 лаянак ворагаў, але сваімі выпуклымі ад болю вачамі
пазіраюць яны ў вочы сваіх блізкіх таварышаў, которые моц даюць, тлумачачы: «Не пужайцеся, вы будете жыць у сэрцах нашых, будете ахвярамі ідэй нашых». Усе гэткія героі маюць яшчэ пры жыцці сваю адплату, якая аблягчае іх апошнія хвілі, нібы цень шырокай пальмы з падарожнікаў у пустыні. Але самы найтрагічнейшы гераізм – гэта адвечнае цярпенне, калі чалавек у гэтакім запудзе знаходзіцца, што ён прыгнечаны, пакрыўджаны, пераканаецца быццам, напэўна, самы горшы ў жыцці. У іх то, напэўна, нямашака уяўлення свайго «я», як у часткі першых герояў. У натуры простага сына пануе толькі адна філасофія. Гэтак трэба. «Ну!» – буркнуў гаспадар, як сеў у сані і выехаў на вуліцу праз вароты. «Ну!» – крыкнуў ён шчырэй, сцебануўшы раз-другі гнядую сваю, которая, праўду кажучы, мала ўвагі звяртала на гэта. Але ён сцябаў яе толькі дзеля храбрасці, бо агледзеў, што мяцеліца пачынаецца. Яшчэ папалам з бядою, мармытаў ён, азіраючыся па баках. Дарога вядомая. Праехаў вёску. На чыстым полі мяцеліца мацней загудзела, але не без споведзі ж выпраўляць старую маці на той свет. Трэба папа прывесці. Праехаў ён вярсту, другую, паміж хмызнякоў і нічагусенькі. Толькі вось дарога накіравалася на ўзгорак, потым уніз, у чыстае поле. І, божухна ты мой, як завярнула, як загудзела, ажно цёмна ў вачах зрабілася. «Гэй!» – раптам крыкнуў ён моцна, хаця і сам не чуў свайго голасу, бо вецер моцна гудзеў у вушах. Гнядая чуць ногі выцягвала з глыбокага снегу. Выскачыў ён з саней, каб гнядой лягчэй было, але ўсё роўна не ведаў ён, куды павярнуцца, і давайце рабіць патыліцу. Хоць ты тут гінь, ані туды, ані сюды. Што ж тутака рабіць? Кабыла спынілася, павіслая ніжняя губа яе яшчэ ніжэй апусцілася, і яна нават сапсці ўжо не магла. Толькі бачыў гаспадар, як пара добрых слязлівых вачэй кабылы пазірае на яго з нейкім смуткам. Паспрабаваў за павадок пацягнуць. Не ідзе. Біць ён яе ўжо не мог. Проста сумленне не дазваляла. Матачка боская, цёмна, цёмна, а снегу верне і верне без канца. Не ведае ён, што ўжо рабіць. Некалькі хвілін азіраўся па баках, убачыў, што гнядая яго уся белая зрабілася, і сам ён пад тоўстым пластам снегу і стаіць па калені ў снягу. Тут ён ужо крыху збіўся з панталыку, але не спалохаўся, як яму здавалася, толькі прахапіла яго ўсяго гарачка нейкая. Здавалася яму, быццам шапка на галаве падымаецца, быццам ён нейкі цяжкі зрабіўся. І рвануўся ён з гарачкі ў санкі, наваленыя снегам. Аслабеў ды лёг. Мусіць, памру тут, падумаў ён, нічога не зробіш. Мусіць, гэтак трэба, толькі дрэнна, што без споведзі, няхай яго немач. Зірнуў ён на гнядую сваю, ужо амаль уся ў снягу. І ўспомнілася яму, калі гадоў 15 таму назад кабыла яшчэ зусім маладая была. О, якая гэта была рухавая кабыла!
Ой-ой-ой! Вёз ён на ёй дровы з лесу аднаго разу. Ажно тыц, едзе пан на чацвёрцы. Дарога была вузкая, размінуцца не было як. Дык фурман панскі перш-наперш сцебануў яму пугай у вока, ажно вока пакалечыў. На барыш воз абярнуў у канаву, і хоць ты тут згінь. Успомніў ён яшчэ шмат здарэнняў жыцця свайго. Дык усё жыццё чорнае гэтакае. Няхай яго немач. Здаецца яму, што нешта хацеў бы сказаць каму-небудзь хоць зараз. Ой, грахі, грахі! Перарваў ён думкі свае, і ўспомніў ён карчму, шынкара, сваю галодную сямейку, пабітую жонку. Вось галава робіцца яшчэ цяжэйшай. Рукі і ногі млеюць, і спаць хочацца. Перад тым яшчэ, як ён заснуў, вочы яго пазіралі на хрыбет кабылы. Напэўна, гнядая ўжо адубела, падумаў ён. Без споведзі і мне памерці прыйдзецца. І заснуў навекі. Гэтаксама канчае жыццё сваё дзікая кветка на страшэннай дрыгве, ніколі не ўбачыўшы сонейка. Завірухаў гаманілася, выплыў з-пад хмары ясны месяц, і гладкая, бясконцая паляна выглядала, быццам асыпаная дыяментамі. 5 лыжах заціркі. Агата! Агата! Ну чаго глотку дзярэш? Скора зацірка згатуецца. Маеш часу пачакаць трохі, не панясу прадаваць на кірмаш. Яшчэ не паспела яна адказаць свайму Антощу, які ляжаў на пяколку і стагнаў, не то ад болю, не то ад голаду, як з усіх бакоў апанавалі яе дзеці, немаведама хлопчыкі ці дзяўчынкі, бо яны былі адзеты ўсе ў доўгія да пят кашулькі. Запішчалі яны ўсе ў адзін голас: «Мамка, зацілку гатуе!» І давай скакаць вакол маці і цягнуць за фартух і спадніцу, як галодныя ваўчаняты. «Мамка, мне дасі! Мамка, мне дасі!» І блішчэлі іх галодныя вочы ад радасці. «Ціха, ціха, каб вы скіслі!» – крыкнула Агата. «Згатаваць не даюць, хоць ты тут на кавалкі рассыпайся!» І адагнала іх вілачнікам ад прыпечка. Гэта было вясной. Якраз у тую пару, калі галадуха пануе па вёсках, калі няма чым і муху накарміць. Апошні запас выйшаў, хоць зубамі ляпай, шчаўя яшчэ нямашака, горкае цяпер жыццё ў хворага Антоща. Ён сам рабіць не можа, адна толькі жонка працуе на яго і дзяцей. Учора ёй Агаце пашанцавала. Яна выенчыла ў суседа фунт мукі на зацірку. Вось і гатуе яна для сямейкі снеданне. У цёмнай малой хатцы вялікае свята. Пазіраў Антось на прыпечак і ціха бурчаў. Ён ведаў, што цяпер Агата валадарніца. Пазіралі дзеткі з-пад цёмнага тапчана на вясёлы аганёк у печы і шушукаліся. Агата ўсё падлівала вады і мяшала зацірку вялікай лыжкай. Нарэшце паставіла на стол. «Гатова!» – крыкнуў весела Антощ і давай карабкацца з пяколка. «Гатова! Гатова!» – запішчалі дзеткі і скакалі, як зайчыкі, да стала, дзе ўжо стаяла вялікая паліўная міска, у якую Агата пераліла зацірку з гаршка. Густы,
Пахучы пар клубіўся над міскай і павялічваў галодны апетыт шчаслівай у гэты момант сям'і. Шчасце не мае сваёй асобнай меркі для ўсіх людзей на свеце, але кожны чалавек мае сваю асобную мерку да шчасця і свой асобны погляд на самое шчасце. І шчаслівая сямейка ухапілася за лыжкі. «Ай, ай!» – запішчалі дзеткі. Антось вылупіў вочы і моўчкі давіўся гарачай заціркай. «А каб вас ліханька не ўзяло! Я ж вам казала, не хапайце, бо гарачая!» – лаяла іх Агата. Пазіралі яны на гарачую зацірку і не вытрымалі, зноў давай есці, ажно слёзы каціліся з вачэй. Не з'елі яшчэ і трэцяй часткі, як у хату ўвайшла суседка Сцёпчыха. «Дзень добры!» – прывіталася Сцёпчыха. «Дзень добры! Хлеб ды соль!» «Дзе тут хлеб? Зацірку ядзім, просім на сняданне!» – кажа Агата. «Ого, на зацірку і я ахвотніца!» – сказала Сцёпчыха. І яе галодныя вочы заблішчэлі. Узяла лыжку і спрытна падсела да міскі. Спахмурнеў Антось і толькі ніжэй апусціў галаву. «Нам і самім мала», – падумаў ён. З'ела Сцёпчыха адну лыжку і ўзялася за другую. «О, каб цябе!» – хацеў сказаць Антось і ледзь стрымаўся. Дзеткі таксама пачулі небяспеку і, скоса пазіраючы на Сцёпчыху, спрытна запрацавалі лыжкамі. «Тры!» – чуцня крыкнуў Антось, як Сцёпчыха зачэрпнула лыжкай у трэці раз. «Ратуйце! Ратуйце!» Ледзь не плакаў ён, як яна апусціла лыжку ў міску ў чацвёрты раз. А як з'ела пятаю, то ўжо міска была пустая. «Разбойніца!» – крыкнуў Антось на сваю Агату, як ужо Сцёпчыха падзяквала і пайшла. «Разбойніца!» «Ці я вінавата, што яна гэтакая свіння?» – лямантавала Агата. І папсулася свята беднай сямейкі. Спахмурнелі твары, кожны думаў: «Ого! Каб лепей я з'еў гэтыя 5 лыжак заціркі». Няшчасце не мае сваёй асобнай меркі для ўсіх людзей на свеце, але кожны чалавек мае сваю асобную мерку да няшчасця і свой асобны погляд на самое няшчасце. Вільня, 1912 год. Гора удавы Сымоніхі. Удаву Сымоніху усе завуць ведзьмай за тое, што яна шэпча і шэпча. Хто б не ўвайшоў у яе курную хату, яна злосна зірне і давай мармытаць: «Соль табе ў вочы, перац табе ў нос». Гэтак 3 разы, а мо і 6. А кажа яна гэтак, бо баіцца урокаў, хаця на яе ніхто надта не ўглядаецца. Бо яна, як брахуны нашыя кажуць, крыху гарбатая, нос як цыбуля, а пальцы як тыя граблі пакручаныя. У хаце гэтаксама багацце не вельмі вялікае. Стаіць аблезлы куфар, крывабокі стол, чорны тапчан, ды яшчэ шматцё якое. Але затое адна аднюсенькая скацінка ёсць у хаце, которой яна вельмі даражыць. А часам чужое вока зірне на пестуна яе, дык мо зашкодзіць, трасца яго ведае, а скаціна тая свінчо. І стаіць яно ў загарадцы каля самага ложка. Відаць, вельмі любіць яна свінчо сваё.
Штогод, як толькі збярэцца ў Сымоніхі колькі залатовак, яна увязвае іх у хусцінку і выпраўляецца ў мястэчка на рынак купіць свінчо. Шмат часу перад гэтым яна ўсім суседзям дурыць галовы, апавядаючы, якое яна сабе свінчо выбера, дзе будуць латачкі чорныя, дзе рудыя, і які будзе лычык, беленькі альбо чорненькі. Капытцы гэтаксама. Выберэ яна якраз такое, якое уздумае яшчэ дома. А як дамоў прынясе за пазухай, як дзіцё якое, дык ужо ні з кім не гавора. А трасца яго ведае, а можа зашкодзіць. Яна нават у твары перамяняецца, вочы гараць, а сама зухаватай робіцца. І песціць, і нянчыць яна свінчо сваё, усім на дзіва, і малако купляе, і мукі, і хлеба, нават абаранкаў, як брахуны нашы кажуць. Сама есці не будзе, хай свінчу застанецца. На заробкі рэдка ходзіць, часу няма, трэба гадунца даглядаць. Штодзень свінчо амаль не на палец таўсцее, робіцца проста як панская, вымытая, чыстая, амаль як не сама пані з двара, як брахуны нашы кажуць. А пасля ўжо калядам, як скрабе, як чысціць на гародзе Сымоніха свінчо сваё. Дык яна толькі і цешыцца і думае, што бадай шынкар Мэндаль, гэты кручаны рамень, і то не злічыў бы, колькі яна разоў за ўвесь час выгаварыла: соль табе ў вочы, перац табе ў нос. Але сёлета і цяпер у грудзях калоціцца, як успомню. Сёлета Сымоніха выкарміла гэткага лоўкага парсюка, што ўсім на дзіва. Яна яшчэ і цяпер кажа, што першы раз на яе вяку бадай удаўся такі. Але на тое ліха увайшоў нейкі чужы чалавек. Нешта ў Сымоніхі ўнутры адарвалася, як яна толькі зірнула на яго. Барада казліная, вочы страшныя, каб яго зямля не насіла, лайдачугу гэтакага. Яна яму: соль табе ў вочы, перац у нос. Амаль не 20 ці 30 разоў пераказала. А ён давай углядацца на парсюка, як воўк які. Парсюк толькі хірк-хірк і змоўк. Выйшаў чалавек, і ў гэту самую хвіліну парсюк есці перастаў. Сымоніха паклікала знахара. Ён шаптаў, курыў, даваў зелля ўсякага, стараўся такі праўду сказаць. А парсюк уначы хірк-хірк і даўся. Плакала, енчыла Сымоніха, як па нябожчыку. Па Сымону, як кажуць брахуны нашыя, гэтак не плакала. Але што ж, прапала. Затое колькі лаянкі пасыпалася на таго чалавека. Ай-яй-яй, страх успомніць. Хаця пасля, як яна разрэзала дзеля цікавасці парсюка, ды знайшла вялікі цвік у вантробах, то ўспомніла, што сама бачыла гэты цвік на прыпечку і, мусіць, сама неяк у гаршчоку кінула. Але ўсё ж вінават той чалавек, каб яго зямля не насіла, гэткага лайдачугу. Ён як зірнуў, дык... Але нашто калантырыць доўга? За адзін дзень пастарэла Сымоніха на 10 год. Страх на яе глядзець. Да гары нагамі ўсё жыццё яе перавярнулася. Прайшло ўжо больш паўгода. Свінча Сымоніха не купляе. Дзе ёй?
Яна збіраецца ўжо Богу душу аддаць, надта слабая стала. Вось што значыць гора. Але і пры самай смерці мармытне: соль табе ў вочы, перац табе ў нос, не іначай. Вільня, 1912 год. Злодзей. Невядома было, ці ўжо зайшло сонца, ці не, бо густыя хмары агарнулі ўсё неба, і цемра ахапіла абшар палёў пад Касагорам. Была нейкая парнасць, як перад дажджом, па камяністай дарозе скрыпелі вазы са снапамі. Людзі са спешкай вазілі на гумны жыта з поля. Чутно было, як на азяродах гаманілі ды крычалі: «Вышэй падавалку!» або «Сноп развязаўся, каб цябе!» ці «Не варонь там, падла здохлая!» У Кастуся не паспелі звесці ў гумно ўсё жыта, і на полі засталося некалькі дзесяткаў мэндлікаў. Кастусь рана павячэраў і пайшоў на поле, лёг пад Касагорам і давай пыхкаць люльку. Доўга пазіраў ён на вогнішча начлежнікаў, якое свяцілася з блізкай пасекі. Заснуць не даюць, каб яны папруцянелі, каб яны, буркнуў Кастусь і перавярнуўся на другі бок. А песні сапраўды сыпаліся з усіх бакоў. З дарогі, дзе жнеі ішлі з дажынак, з панскага фальварка, з пасекі, дзе былі начлежнікі, а з вёскі яшчэ ў прыдатак гармонік і жалейка. Круціўся, вярцеўся Кастусь і ніяк не мог заснуць. «Хоць ты тут лопні, ўсё роўна не заснеш!» Зазлаваўся ён і плюнуў, абціраючы цыбук палой кажуха, і тым самым часам раздумаў: «Што ж, няхай пяюць, яшчэ нават лепей, а можа, якраз на безгалоўе накруціцца хто снапы красці. Так, а я буду спаць. Мала іх ёсць у нашай вёсцы, гэтых лайдакоў, абарванцаў, як, напрыклад, Ліканор, каб яго зямля не насіла, каб яго...» Кастусь прысеў, апіраючыся аб вялікую крушню каменняў, што была каля мяжы. Хоць цёпла было, але дзеля таго ж раса прабрала яго. Ён шчырэй абкруціў грудзі залапленым кажухом. Яшчэ больш пацямнела, але затое ясней малявалася далёкае вогнішча. Парнасць, быццам з печы, сыпалася на ўвесь абшар сярод летняй ночы. Не чутно было ўжо скрыпу вазоў, ні воклічу на гуменцах, але затое яшчэ зычней раздаваліся песні, смехі і жарты ва ўсёй ваколіцы. «Чорт іх ведае!» – дзіваваўся Кастусь. «Цалюсенькі гэтакі дзень працавалі, і цяперака яшчэ розная дур у галаве ім. Ай-яй-яй!» Але цмокнуўшы разоў пяток свой цыбук, ён растлумачыў сабе, што няхай. Вось і птушкі пяюць, і рыба гуляе, і конікі весела скачуць. Няхай сабе людзі вытвараюць нешта падобнае да гэтага. Відаць, ім патрэбна пяяць, вось і пяюць. Не паспеў ён дакончыць сваіх думак ды склеіць іх у адно складанае цэлае, як нехта ў блізкім высокім бульбоўніку шаснуў, крадучыся да мэндлікаў. Бачыць Кастусь здалёку, маўчыць, чакае. Той накінуўся на снапы і давай сярпом спрытна абразаць каласы ды сыпаць у мяшок. Насыпаў поўны мех
і давай памалу, спакойна, быццам у сваім свірне, закідаць за плечы. Кастусь падскочыў да яго, схапіў моцна за каўнер і крыкнуў грамавым голасам: «Стой! Братачка!» Заенчыў злодзей, стаўшы на месцы як слуп. Мех адваліўся на бок. Па голасу Кастусь пазнаў Ліканора, суседа свайго. «Дык вунь, якія рабункі робіш! Не спадзяваўся я ад блізкага суседа гэтага!» З крыўдай у голасе прагаварыў Кастусь і спакойна ўзяўся выкрасаць агонь. Ліканор стаяў абалвянелы і не думаў уцякаць. Жыў ён кутам на канцы вёскі ў вельмі старой хаце, якая ўехала ў зямлю, а з усіх бакоў падтрымлівалі яе разнафасонныя падпоры. Меў ён 5 дзяцей і крыклівую бабу. Яна заўсёды крычала на яго, што ён гультай, набіты дурань, здароўе мае за 5 быкоў, а не можа ні капейкі зарабіць. Вот вычысціць калі комін у Мэндаля, звяжа яму некалькі венікаў, і той з ласкі сваёй дасць фунт хлеба. Кастусь выкрасаў агонь, затуманіў люльку і з цікавасцю спакойна пазіраў на Ліканора. Ліканор таксама быў спакоен, але не цікавіўся глядзець на Кастуся, толькі чухаў кудлатую патыліцу ад турботы. Гэткая няўдача выпала на яго долю. «Ліканор», — казаў Кастусь. Ліканор, відаць, нешта глыбокае і цікавае раздумваў, бо не чуў, што да яго кажуць. «Ліканор!» — крапчэй крыкнуў Кастусь. Адазваўся Ліканор. «Эх! Як табе не сорамна? Гэткі здаравенны мужчына, і не хочаш справядліва хлеб сабе зарабляць. Эх, Ліканор, дзіва мне, чаму твая баба табе дагэтуль рэбры не пераламала? Гэткі здаравяка, якое сумленне ў цябе!» Ліканор нічога не адказаў. Давай азірацца асалавелымі вачыма на свае велізарныя лапы, на ўсю дубовую сваю фігуру, і, здаецца, сам дзівіўся, чаму не зарабляе справядліва на хлеб. Кастусь пачаў з яшчэ большай ахвотай сыпаць словы, любаваўся ўласным голасам. «А ты б пайшоў на падзённую ў двор, да купцоў у лес, або так на заробкі якія. І сям'я твая б не галадала, і сам быў бы сыты. Нябось красці, то трапляеш. На гэта табе даў Бог розум». «Дык каб жа ж», — мармытнуў пад нос Ліканор, і зноў замоўк, павесіў рукі і стаяў нязграбна, як страшыдла, што курэй пужае з аўса. «Што? Каб жа ж?» — ухапіўся Кастусь за гэтыя словы, як за нешта цікавае. «Што каб жа ж, а? Во, загаварыў ткі, загаварыў, дундыль маляваны!» Ліканор усміхаўся, ды так расчыніў тоўстыя губы, нібы хацеў праглынуць усю ваколіцу. «Ну, дык гавары, гавары, што каб жа ж?» — зноў пытаўся горача Кастусь. «Каб жа ж я меў розум, як красці, дык ты б не ўлавіў мяне», — казаў той. Ліканор, ажывіўшыся на момант, змоўк і зноў дубовым зрабіўся. «Хі-хі ж ты, каб цябе трасца!» — загрымеў ва ўсё горла Кастусь. «Красці, то ты ахвотнік, на гэта не ляніща. Ды вось я цябе навучу, як трэба быць злодзеем». Ён плюнуў 3 разы ў свой касцісты кулак,
у прыдатак дзеля ёмкасці крыкнуў і замахнуўся над тварам Ліканора. Ліканор выкруціўся з-пад яго кулака і, як малое дзіця, праенчыў: «А братачка!» Голас быў такі жаласны, што Кастусь стрымаўся. «Ну дык не будзеш болей красці?» Ліканор маўчаў. Выглядаў велізарнай гнілой бручкай. «Ліканор! Не будзеш красці? Абяцаеш мне?» «Не», — ціха адказаў Ліканор і пачаў зяваць. Надаела прыкрая гутарка. «Што не?» — зноў падхапіў Кастусь. «Не, не абяцаю», — казаў той. Буркнуў пад нос Ліканор. «Ха-ха-ха! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!» Кастусь не вытрымаў, зарагатаў ад гэткай ліканоравай шчырасці. «Хо-хо-хо-хо-хо!» Адклікаўся нехта з бору і з блізкай пусткі. «Дык, значыць, будзеш красці?» «Угу», — заківаў Ліканор галавой і парухавеў, убачыўшы вясёласць Кастуся. «Ну, а што будзе, калі я другі раз злаўлю цябе, ды звязанага пацягну ў воласць?» «А братачка, не зловіш, як бы то буду асцярожна красці». Кастусь яшчэ мацней зарагатаў. Яшчэ гучней раздалося па лесе і пустцы «Го-го-го!». Ліканор аглянуўся раз, другі, спрытна схапіў мех, закінуў лёгка на плечы і давай ходу. «Ах ты, шэльма!» Не надта злосна крыкнуў Кастусь, ды перагарадзіў яму дарогу. «А братачка!» зноў жаласна заенчыў Ліканор. Нешта ёкнула ў сэрцы Кастуся. Ён успомніў высахшую, заўсёды галодную ліканорыху, абарваных дзетак. «Бяры, бяры, няхай цябе чэрці бяруць. Але абяцаеш мне, прынамсі, што другі раз у мяне не будзеш красці?» «Не», — цвёрда адказаў Ліканор. «Што не?» «Не абяцаю», — адказаў Ліканор, махаючы галавой ад аднаго пляча да другога і крануў адной нагой, каб ісці. «Стой! Стой!» — затрымаў яго зноў Кастусь. «Памятай, калі ўлаўлю другі раз, то ўжо жывога не выпушчу». «Эт!» — адказаў коротка Ліканор з нейкай пэўнасцю і, лёгка перакінуўшы мех з правага пляча на левае, пайшоў. Кастусь выняў капшук і давай напіхаць люльку. Тым часам неба выяснілася. Месяц быў такі ясны, што нават здалёку можна было ўгледзець, як па дарозе шпарка ішоў Ліканор з вялікім мехам на плячах. На мяжы кратаўся побач яго доўгі цень. Ды няхай яго трасца гэтакага! Які ён акуратны, не фальшывы чалавек, сказаў Кастусь, шчыра плюнуўшы пасля таго, як зноў затуманіў сваю люльку. Ён лёг пад крушняй з нейкай лёгкасцю на душы. Вільня, 1912 год. Малыя дрывасекі. Зімовы дзень блішчыць 1000 агнёў. Люты мароз. Снег пад нагамі скрыпіць, як жывы. Бор атулены ў белую пушыстую світку. Ён стаіць задуменны, як сівы дзед. Грукат дрывасекаў разлягаецца водгаласамі па ваколіцы. Трах, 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 трах. Яшчэ здалёк можна было прыкмеціць, як блішчыць пад сонцам піла,
а абапал матулі хвоі мітусяцца, як мурашкі. Двое маленькіх хлапчукоў. Яны махаюць рукамі гэтак шпарка, што іх падраныя лахманы расхрыстваюцца і адкрываюць голае цела. Піла ўсё глыбей ды глыбей уядаецца ў сэрца хвоі і трах! Плазам упала шурпатае дрэва, з-пад снежнага куродыму узняўся працяглы стогн паваленага дрэва асілка. Малыя дрывасекі, браты, старэйшаму цішку 10 гадоў, меншаму Халімону 8. Іх бацька, кульгавы цыпрук, сам працаваць не мог. Выпраўляў кульгавы цыпрук хлопчыкаў да купца ў лес на заробкі. Гэтым і кармілася сям'я. Цяжка жылося маладым дрывасекам. Добра, што хоць на полудзень маем па кавалку хлеба. Паваліўшы некалькі хвой, хлопчыкі ўзяліся шчыра грызці сухі хлеб. Вочы іх заіскрыліся, шчочкі расчырванеліся. Ого, есці! Ого, якая радасць! Яшчэ не скончылі яны палуднаваць, як узнялася завея, мяцеліца. Застагнаў, закрахтаў хвойнік, пачаў кружыцца снег, быццам белыя коні, уздыбіліся гурбы. Усе дрывасекі разбегліся хутка дамоў, а цішка з Халімонам баяліся, каб бацька не наракаў, што зарана прыйшлі з лесу. Селі пад вялікай хвояй, прытуліліся адзін да аднаго і дрыжэлі. «Баюся!» — усхліпваў меншы Халімон. «Во, дурань, чаго баяцца?» — супакойваў яго большы цішка. «Зараз дамоў пойдзем». «Дамоў пойдзем», — шаптаў Халімон. Яны пайшлі. Стагнаў і палохаў бор, але хлопчыкі так-сяк ішлі, а на чыстым полі нічога не было відаць. Гурбы снегу, нібы белыя мядзведзі, качаліся на прасторы, дыхалі холадам, ды сыпалі цвёрдым шротам у вочы. Хадзілі, брылі, але куды? І самі не ведалі. Змарыліся. Агарнула ноч. Снег дайшоў вышэй пояса. «Ляжам», — сказаў меншы Халімон. «Ляжам», — сказаў большы цішка. І ляглі. Моцна-моцна прытуліліся адзін да аднаго. Зрабілася так цёпла. І здаецца ім, сядзяць яны за сталом. Маці радуецца, што прыйшлі, корміць іх цёплым праснаком. Бацька пазірае на іх добрымі вачыма і лагодна ківае галавой. Пад'елі і паляглі на палок каля печы. Котка лашчыцца да іх. Яны радасна заснулі. У поўнач усцішылася мяцеліца, вынырнуў з-за хмар чырвоны месяц. Вакол яго мігацеліся зоркі і пазіралі весела на белую зямлю. Толькі на 3-й дзень адкапалі замёрзшых малых дрывасекаў. Вільня, 1912 год. Сымон. Сымон лічыўся найбольшым бедаком у вёсцы. Дзе калі якое гора навернецца, заўсёды трапіць на Сымона. То бык нагу выкруціў, то пуня згарэла, то бульба пагніла, то тое, то сёе, але яго ніякая кара з неба ніколі не міне. Зрабіўся Сымон чарней чарназёму,
ходзіць пануры, як галодны воўк у чыстым полі, і толькі шукае, на кім злосць сваю спагнаць. Быццам вужаку носіць он у грудзях сваіх вялікую страшэнную злосць, которая, як порах, паліць яго, варушыць вострымі калючкамі ўнутры і супакою не дае. У яго памутнеўшых ад бясплоднай працы мазгах кратаюцца цяжкія, як шрот, думкі. Абабраў, аграбіў мяне нехта, нейкае ліха заўсёды прыходзіць да мяне. Ты на гару, а чорт за нагу. Ой, што ж гэта божухна, бо... І не канчае ён, бо страшэнная злосць душыць горла, вочы туманяцца, наліваюцца крывёю. Хто ачмуціў мяне? Хто абкруціў мяне? І азіраецца Сымон вакол сябе, смутны, благі, азіраецца і бачыць сваю жонку, высокую, тонкую і худую кабету, запаўшымі грудзьмі, з бледным, падобным да воску тварам, у парванай вопратцы. У адной руцэ трымае яна маленькага юзіка, который дрыгае голымі сінімі ад холаду ножкамі і цягнецца бледнымі вусначкамі да пустых грудзей маці. Азіраецца Сымон на жонку сваю і дзікім робіцца. Во хто вінават! Яна! Гультайка! Заўсёды толькі з дзецьмі займаецца. І ён спаганяе сваю злосць, б'е жонку. Б'е ён сваю жонку штодзень, знаходзячы нейкую прыдзірку, і яму быццам лягчэй робіцца. Сымоніха не бароніцца, не крычыць. Яна сама падстаўляе яму плечы і толькі часам ціха, слабым, хворым голасам кажа: «Сымонка, што ты робіш? Это ж грэх. Што ж з мяне выб'еш?» І маўчыць, толькі мацней заціскае бледныя вусны. Вочы робяцца вялікія, смутныя, смутныя. Яна гэтак ужо прывыкла, што ніколі не плача і ціха нясе сваю жыццёвую пакуту. А мой сапраўды я вінавата, думае яна часамі. Можа, я не дагледзела, можа, я мала рупілася, калі кароўка наша кармітелька здохла. Мой сапраўды я вінавата, думае Сымоніха і падстаўляе плечы. Няхай б'е, па гэтым жыць буду. І лупцуе яе Сымон часта, шчыра. Часта густа Сымон п'е, але ніколі не п'янее. Гарэлка не мае сілы над ім, толькі робіцца яшчэ смутней, яшчэ страшней. Пальцы скручваюцца ў кулакі чорныя, грамадныя. Хто мяне грабіць? Хто мозг касцей маіх ваймае? І быццам раз'юшаны бугай шпарка бяжыць біць сваю жонку і б'е. А кабета маўчыць, зацята маўчыць, быццам сапраўды вінавата. Толькі сохне Сымоніха, як той завяўшы каласок, як тая растаптаная кветка на мяжы. Сохне, кашляе, слабее. Плечы хіляцца ніжэй, на сэрцы млосна, абліваецца халодным потам, ды сама не ведае, што з ёй робіцца. Што з цябе будзе? Пачынаюць суседзі ёй гаварыць. Ты ж без пары ў дамавіну ляжаш. На каго ж ты дзяцей сваіх сіротак пакінеш? Хто іх гадаваць даглядаць будзе?
Яны маленькія пагінуць без цябе. Глядзі, ён жа цябе біццём сваім у сухоты ўвагнаў. Чаму ж ты на яго ў воласць не пажалішся? А Сымоніха маўчыць. А калі суседкі лішне ёй дапякаць пачнуць, то яна ім у адказ кажа, што не чужы, а свой мужык б'е. А калі Бог судзіў, то яна жыць будзе, і годзе. Тым часам Сымон не ўнімаўся, біў штодзень. Кабета сохла ўсё болей і болей. Сілы ападалі. Загулялася, ды на работу ў поле выйсці не магла. Апанела, злегла ў ложак. «Сымонка! Сымонка, золатца маё!» казала яна ў непрытомнасці перад смерцю. «Чаму мяне не б'еш? Мо лепей бы гаспадарка пайшла». І аграмадныя, як пацеркі слёзы, заблішчэлі на яе вачах. І гэтак аддала Богу сваю вінаватую душу. «Ой, аграбілі мяне!» заплакаў, загаласіў ашалелы Сымон, зазлаваўся, сціснуў кулакі свае, азірнуўся дзіка вакол. Але не было ўжо каго біць. Пры нябожчыцы матцы сваёй, папуджаныя, мізэрныя, абарваныя, стаялі сіроткі і дрыжалі моўчкі, бо плакаць баяліся, каб татка не біў. Пахавалі Сымоніху. Якія там хаўтуры ўладзіў Сымон, то ўладзіў. Але ў хатцы зрабілася смутна і пуста без гаспадыні. Паглядзеў Сымон на дзетак-сіротак, і сэрца яго мо першы раз у жыцці зашчаміў жаль, вялікі жаль. «Божа мой! Божа ж мой! За што ж гэта я жонку сваю у магілу вагнаў?» І нешта ножом урэзалася ў яго грудзі, і нехта балюча таргануў яго сэрцам. Вільня, 1913 год. На каляды к сыну. Хмаркі насіліся над лесам. Розныя па колеру і фасону, яны часта ахаплялі вялікую частку неба і тварылі багатыя малюнкі к таемным казкам сталетняга лесу. Удзень былі яны светла-пурпурныя, а ўначы залаціліся месяцам. Чаго ў іх не было. Цэлыя гарады з дзіўнымі замчышчамі, горы, выспы, азёры, агнёвыя звяры, працэсіі святых у белых вопратках, незлічоныя легіёны ваякаў на конях. Унізе лес гаварыў свае адвечныя гутаркі. Часам ён маліўся ціха-ціха, і толькі нейкі гук, нібы вокліч далёкага звону, даносіўся з чорнай глыбіні лясной далі. Часам бываў ён немы, гэтак мёртва немы і спакойны, як бы прыслухоўваўся да нейкіх таемных падземных спеваў. На хмаркі і на лес часта любіла пазіраць старая ўдава Тэкля, жонка нябожчыка Цыпрука, палясоўшчыка пана Шчубальскага. Жыла Тэкля адна ў старой хатцы на пагорку ля лесу, хадзіла на падзённую, бокам, скокам, туды-сюды і неяк гадавалася. Пан не выганяў яе з гэтай разваленай хаткі, хаця пасля смерці Цыпрука наняў новага палясоўшчыка, але таму пабудаваў і новую хату.
Тэкля любіла хадзіць па суседзях. Вельмі гутарлівая баба была, але і любіла сядзець адна на прызбе і думаць сваю думку. Яна любіла пазіраць на стары лес, на сівыя хмаркі доўга-доўга, і старыя вочы прыкрываў смутак. Успаміны старадаўнія, як цені, лезлі ў яе душу. Праляцеўшы гады, маляваліся ёй ясна, жыва, быццам перад вачыма бачыць яна ўсё. Надта шкадаваць пройдзены час няма чаго. Помніць яшчэ і цяпер пабоі і лаянкі п'янага цыпрука. Затое адну пацеху мае яна, якая гоіць раны, адна надзея. Гэта ядыны сын яе Лаўручок. Во хто сядзіць у яе ў грудзях, як верабей у цёплым гняздзе. Любіла яна сядзець на прызбе, пазіраць старымі вачыма на цёмны лес, на адвечныя хмаркі. Усё жыццё яна была загнана ўсімі, і калі нават бывалі хвілі радасці, то вочы не пакідалі выразу вечнага смутку. Думала яна аб сыне сваім, які жыве ў вялікім горадзе, думала і цешылася. Жыве ён сабе там панам, як людзі кажуць. Лаўручок яе, быўшы яшчэ хлопчыкам гадоў 10, вельмі спадабаўся пану Шчубальскаму за прыгожы выгляд і спрытны розум. Бяздзетны пан забраў яго да сябе, адзяваў па-панску і, крыху падвучыўшы, аддаў пасля ў горад вучыцца. У лістах да пана часамі ўспамінаў ён бацькоў. З радасці і ўцехі яны проста не ведалі, што рабіць. Жартачкі, гэтакага ўдалага сына маюць. Першы раз, як ён на каляды прыехаў з горада да пана, дык яго бацькі зараз жа прыляцелі на панскі двор і доўга адстойвалі ў кухні, пакуль сынок з'явіўся к ім. Шчасцю іх не было канца, як угледзелі яго ў чорных суконных вопратках з бліскучымі гузікамі. Якраз асэсар. Праўда, калі маці кінулася да яго абаймаць і цалаваць, дык ён засаромеўся крышачку і адсунуўся ў бок. «Апанеў», — казала потым маці, — «і далікатным зрабіўся, і гаворыць па-панску». «Эт», — гаварыў бацька, — «думаеш, што дык і ён панам будзе, глядзі, як ён ужо смяецца з нашай гутаркі, ды з нас. Гэта мне не вельмі падабаецца». Маці не звяртала ўвагі на гэта, слепа радавалася, фанабэрылася перад суседзямі. Скора паны зусім выехалі адгэтуль. З таго часу яны ўжо болей не бачылі свайго Лаўручка. Тым часам Лаўрук вучыўся далей. Як скончыў гімназію, пан выправіў яго на адукацыю ва ўніверсітэт. Бацькам сваім ён ніколі нічога не пісаў, але пан, аддаўшы ў арэнду двор, усё ж такі сам прыязджаў штогод даведацца і расказваў ім, што Лаўрук вучыцца ў адвакаты. Цешылася маці. Во будзе падмога на старасць.
Умарыўся. Умарыўся. Гэта ён хутчэй падумаў, чымся выгаварыў. Ой, умарыўся. Кожная частка яго змучанага працаю цела паўтарала гэтае слова. Досыць было глянуць на яго мутныя, затуманеныя вочы, на яго сагнутую, як бы папалам перабітую паясніцу, на яго павольныя рухі. Досыць было пачуць яго цяжкія стогны, і кожны мог здагадацца, што чалавек умарыўся. Умарыўся. Тут ужо яму самому здалося, што крыкнуў на ўсё поле. Ён выгаварыў гэтае слова глуха, хрыпла, хворым, старэчым голасам, закашляў і, глыбей урэзаўшыся сахой у зямлю, спыніў коня. Сам адышоў на мяжу, сеў на крушні, зірнуў на вялікі абшар перад сабою і задумаўся. Сядзеў доўга. Годзе, сказаў ён самому сабе. Няма чаго валаводы валаводзіць, магу сказаць, годзе. Выгадаваў дзяцей, дачок усіх добра замуж павыдаваў, сыны, гаспадары рупныя, і баяцца мяне яшчэ цяперака, як дзеці малыя. Ой, трымаў я іх дагэтуль у сваіх абцугах, ой, кіраваў я гаспадаркай. Няма чаго валаводы валаводзіць. Быў хлеб, было і да хлеба. Стары аглянуўся па баках, абцёр рот рукавом і задыміў люлькай. І жалеза і ржа з'ядае, і камень не вечны. Адчуваю, што сілы мяне пакідаюць. Ён выглядаў, як дуплаваты, струхнелы дуб, які вось-вось зваліцца з вялікім грукатам. Усё ж такі былая сіла яшчэ дае сябе знаць. Прыйдзецца лейцы выпусціць з рук. Няма чаго валаводы валаводзіць. Сыны мае, Янук і Міхалка, гарапашныя, абыдуцца і без мяне. Няхай ужо мае старыя косці грэюцца на пяколку ў цяпле. Не грэх ужо мне старому пад кажухом пазней паляжаць. Халодны пот пакрыў яго твар, рукі павіслі. Няма чаго валаводы валаводзіць. Як толькі пачынаю памятаць сябе, не глуміў я дарэмна хлеб на свеце. Гнуў карак, рукі мазоліў, меншага брата нянчыў, калі маці часу не мела. Пасля ў пастушкі пайшоў, пасля парабкам служыў. Вось так увесь свой век. Ён злосна плюнуў. Тьфу! Згінь ты, люты вораг мой, старасць паганая. Змагаўся я з табою, але ўрэшце рэшт паддаюся. Годзе. Зноў паспакайнеў, пачаў ціха разважаць. Ну, няхай ужо Янук з Міхалкам самі гаспадараць. Трэба будзе без крыўды падзяліць гаспадарку, а я застануся жыць у старшага, у Янука. Ён жа такі паслухмяны, спагадлівы, спакойны. Але не, буду лепей жыць у малодшага, у Міхалкі. У Янука жонка, ведьма, неяк будзе. Няма чаго валаводы валаводзіць. Сумна глянуў на коня, што стаяў, апусціўшы ўніз галаву, і падняўся з свайго месца. Як вол да доўбні. Што рабіць?
Але ж нічым не паможаш. Не я першы, не я апошні. Выпраг коня, пацягнуўся да хаты. Назаўтра ўжо ўся вёска ведала, што стары Габрусь выпусціў лейцы і выбіраецца з сынамі ў воласць дзяліць зямлю. Габрусь лічыўся ў цэлай ваколіцы прыкладным, здатным гаспадаром, якога дзеці не толькі баяцца і паважаюць, але і слухаюць, не п'юць і не марнуюць гаспадаркі. Янук і Міхалка, пачуўшы ад старога, што ён болей сам працаваць не будзе, скідае з плеч гэты цяжар і дзеліць гаспадарку, зрабіліся яшчэ болей паслухмянымі. І даўно б татка так зрабіў. Або ці мы самі не справімся, годзе табе працаваць. Мы будзем цябе слухаць, як і дагэтуль. Нявесткі на такі самы лад заспявалі. У воласці Янук і Міхалка крыху накасурыліся адзін на аднаго. Вядома ж, пры дзяльбе стары Габрусь патрапіў усё ўладзіць як найлепей, і яны задаволеныя прыехалі да хаты. Вымерылі вяроўкамі зямлю, паўбівалі калкі, раздзялілі будынкі, і ўсё пайшло як на мазаных калёсах. Ад першага дня пасля дзяльбы стары Габрусь сядзеў на прызбе ды люльку смактаў. Адпачываю. Першы раз за гэтулькі гадоў працы. Ой, ой, як добра, казаў ён, адчуўшы лёгкасць у касцях. Адпачываю, тлумачу ён суседзям, няма чаго валаводы валаводзіць. За плячыма сыноў магу цяпер адсапнуцца. Але стары Габрусь, усё жыццё прывыкшы тупацца, не мог доўга высидзець без работы. Нуда напала. Не, не можна гэтак, тлумачыў ён сам сабе. На адпачынак яшчэ хопіць часу. Уга! У магіле чалавек адпачывае незлічоныя гады, бясконца спіць. Жывому ж чалавеку трэ нешта рабіць. Вядома, не пайду я за сахой на выперадкі з сынамі, не стану пракосы ганяць з імі ў перагонкі. Ну, але баранаваць, сена грэбці, гэта рукам маім толькі на здароўе пойдзе. І стары Габрусь зноў узяўся за работу, павесялеў. Павесялелі разам з ім і яго сын Янук з жонкай. Як бы там спачатку не сыпаліся абяцанкі-цацанкі, што на старым бацьку і валасочка ніхто не зачэпіць, што старога бацьку на руках насіць будуць. Але ўсё ж такі хутка пачалі скардзіцца. Чалавек пальцам аб палец не ўдарыць. А калі што-небудзь робіць, дык як той верабей лапкай. Дармаед! Закралася таемная думка ў сына. Дармаед! Казала нявестка ціхутка па вёсцы. Стары нічога не робіць, ды есць за 5 маладых. Няма чаго валаводы валаводзіць. Стары ўся роўна як малы. Падумаў Габрусь, як узяўся за тыя лёгкія работы, што рабіў яшчэ хлапчуком. Сена грэбці, баранаваць, вяровачкі віць, трушанку трасці. І Габрусь далей давай думаць. Выходзіць так. Чалавечае жыццё ўсё роўна як адзін паварот каляса. Спіца знізу узнімаецца ўгору і зноў апускаецца ўніз. І квіта, дзядзька Мікіта, было і няма. Далей болей і звыкся стары Габрусь са сваім новым становішчам на адпачынку ў сыноў. Прывыклі дзеці,
Яны адчулі, што зрабіліся гаспадарамі. Хоць стары бацька яшчэ працаваў, як умеў, але яны пачалі пазіраць на яго, як на лішняга. Габрусь яшчэ спрабаваў так-сяк адбрыкнуцца, але хутка спазнаў, што не туды заехаў. Сыны перасталі яго баяцца і паважаць, а нявесткі ў вочы дармаедам і гультаём называць. Прапала. Гэтак трэба. Відаць, іначай быць не можа. І пачалася шэрая, неспагадная, адзінокая старасць. Габрусь зноў адчуў, што змарыўся. Змарылася сэрца старое, змарыліся думкі. Старога Габруся пачала ўгнятаць незаслужаная крыўда ад дзяцей. Ён слабеў, штодзень болей і болей, пачаў сам сабою гаварыць, бурчаць, злаваўся на ўвесь свет і сам на сябе. Сыны адсылалі адзін да аднаго як шкодную непатрэбную рэч. Перакідваліся ім, як дзіцячай цацкай. Колькі разоў прыходзілася яму чуць ад сваіх азвярэлых нявестак. Чаму стары гэткі жывушчы? Здаецца, пара ўжо на другі бок у дамавіне перавярнуцца. Стары Габрусь толькі трос лысай галавой. Гэтак прайшлі 2 гады. Крыўда ад сваіх хатніх штораз часцей і часцей спатыкала старога Габруся. «Не магу гэтак, не магу», — гаварыў ён сам сабою. «Няма чаго валаводы валаводзіць». Дажыўся. Усе ў хаце спалі, і ніхто не чуў, як дзед злез з печы, нацягнуў на ногі боты, світку, як насунуў вялікую зрэбную торбу на плечы, як узяў кій у рукі, нешта пашаптаў на кут і выйшаў з хаты. Будзь шчасліва, хатачка моя родная. Кожнае бярвенца тваё хіліла мой крыш уніз. Састарылася ты разам са мной. Цябе яшчэ падправяць, падбудуюць, а мае старыя косці зараз зусім рассыплюцца. Будь шчасліў, куточак мой мілы, дзе жыў я з малых дзён. Бывайце здаровы, неспагадныя дзеткі мае. Я пайду ад вас. Ой, змарыўся тут. Няма чаго валаводы валаводзіць. Мой сапраўды жыву доўга, як тая старадрэвіна. Калі гэтак, дык пайду жабраваць. Добрыя людзі будуць карміць, адзяваць і дазволяць хоць на адну ночку галаву старую прытуліць. Затое будзе спакайней на душы. Яны ж людзі чужыя, на іх крыўдзіцца не стану. Мутныя слёзы цяклі па яго твары. Ён адвярнуўся ў другі бок і пайшоў камяністай дарогай. Выціраў вочы цвёрдымі рукамі, з якіх старадаўнія мазалі і не думалі сысці, да самых касцей уеліся. Цемра глынула яго, і ён, як бы уцякаючы ад ворага, сунуўся далей і далей. Умарыўся, жыццё пражыць, не поле перайсці з сахой.
Стары Габрусь дабраўся да цёмнага бору і хутка схаваўся паміж хваін. Вільня, 1913 год. Великодныя яйкі. «Гаспадар ты мой!» — гаварыла Мікіціха з крыўдай у голасе да свайго 8гадовага сына Сцяпана. «Табе ў галаве цацачкі, конікі, чалавечкі, сабачкі, дрэўцы і іншая трасца. Апрача гэтага безгалоўя нічога ведаць не хочаш. Невядома, як твой тата гаротны тамака на вайне, ці жыў яшчэ, ці здароў, а ты ў хаце дурнотамі бавішся. Лепей трушанкі для падласкі на трос бы, ці саломы ў хляве падаслаў бы, а то кароўка бедная стаіць у гнаі, як у сажалцы ўся роўна. Гаспадар ты мой, гаспадар!» Кончыла жаласліва Мікіціха свае прычытанні. Але ўбачыўшы, што ўсё роўна нічога не дапамагае, бо Сцяпан не перастае пэцкацца вугольчыкамі, цяжка ўздыхнула і зноў узялася за працу. Мікітава сям'я была самая бедная ў вёсцы Запушніках. Хатка яго была хоць новенькая, бо Мікіта нядаўна яе збудаваў, але як пайшоў на вайну, дык і пакінуў яе недакончанай, без падлогі, без паловы даху. Узімку Мікіціха вельмі нацярпелася холаду, а яе адзіны сынок Сцяпанка аб гэтым не дбаў. Ён увесь час займаўся і займаецца пыцканінай, дзеля якой нямала нацярпеўся ўжо за кароткае жыццё. Проза жыцця з паэзіяй не можа ўжыцца разам у гаротнай сялянскай хатцы. Паміж іх адбываюцца пастаянна балючыя стычкі. Гэтыя дзве супрацоўніцы чалавечага характару рэдка ўступаюць месца адна адной, і чалавек, які нарадзіўся пад апекай муз, вельмі шмат церпіць ад акружаючых абставін. Яго ўсе выкіпваюць, лічаць недарэкай. У вёсцы Запушніках хлопчык быў вядомы пад клічкаю Сцяпанка Пяцкун, дзеля таго, што меў прывычку ўсё пэцкаць вугольчыкамі. Гэта цяга да малярства з'явілася ў яго ад 4 гадкоў. Амаль не ўсе сцены і платы ў вёсцы размалёваны яго рукой. Там можна бачыць конікаў, людзей, сабачак, хаткі, лясы, крыжыкі і іншыя штучкі. Калі часам хто з гаспадароў лавіў яго пры гэтай рабоце, дык дзёр яго за вушы, не шкадуючы. Сцяпанка быў вялікім мучанікам свайго малярства. Каб хацелі людзі злажыць новы каляндар мучанікаў, дык, пэўна, Сцяпанка папаў бы туды адным з першых. А чым болей адвучвалі яго ад гэтай цягі, тым болей ён да яе рваўся. Ён знаходзіў каменьчыкі, травы, якімі можна было маляваць, а калі не меў што пэцкаць, дык далоні свае пэцкаў. Усе ў вёсцы лічылі Сцяпанку дурным, а Мікіта з жонкай жаліліся на яго. Суседзі цешылі іх. Яшчэ немаведама, што з яго выйдзе. Мо як падрасце, дык і прыйдзе да розуму. Як хлапцу мінула 7 гадоў, яго паслалі ў школу. Там ён меў спачатку вельмі шчаслівыя хвіліны. Радасць для Сцяпанкі была бязмерная. Настаўнік выдаў яму кніжку з людзьмі, звярамі, рознымі іншымі цікавымі малюнкамі, а бацька купіў яму ў мястэчку паперу і атрамант з ручкай для пісаніны. Тут хлапцу адчыніўся цэлы скарб малюнкаў і фарбаў.
Як вярнуўся да хаты са школы, дык за адзін вечар паспеў размаляваць усю паперу і кніжку, пры гэтым выліў увесь атрамант. Назаўтра, як настаўнік гэта ўгледзеў, дык выдзер яго добра за нос, за вушы і за чупрыну, і ў дадатак паставіў голымі каленямі на жарству. Пасля такой строгай кары настаўнік выдаў яму новую кніжку і паперу, будучы пэўным, што хлапец болей гэтакіх выкрунтасаў рабіць не будзе. Праз пару дзён паўтарылася тое самае. Сцяпанка Пяцкун меў кару ад настаўніка і бацькоў. Пасля гэтага пекла хварэў некалькі тыдняў. Вучыцца ён перастаў, к вясне аддалі яго за пастуха. Але ён патрапіў і там авантуры рабіць. Пагнаў раз статак у поле, сеў на крушні і давай алоўкам маляваць, а скаціна тым часам улезла ў шкоду. Гаспадар за гэтае самае добра яго пачаставаў пугай і прагнаў. Бадзяўся Сцяпанка Пяцкун цэлае лета вольны, як птушка. Цягаўся, цёнгле па лясах, палях адзін-адзінюткі, захоплены заўсёды сваімі марамі-думкамі. А марамі-думкамі яго былі фарбы, без якіх ён не мог жыць. Фарбы былі для яго недасціглай таемнасцю, хаця ён іх бачыў усюды, у дрымотным лесе, у хмарках, на блакітным небе, у зорках, на кветках, у сажалцы, у сваіх сініх глыбокіх вачах, якія пазіралі на яго з вады, куды часам ён углядаўся, як у люстэрка. Канца няма фарбам на свеце. Яны заварожвалі яго на захад і ўсход сонца. Любаваўся ён імі на ніве з залацістымі каласамі, калі праменні сонца пераліваліся на хвалях жыта пад ветрыкам. Вабіла яго пажоўклая грэчка на ўзгорку, авёс у лагчыне, сенажаць, далёкія хаткі, асенні лес, імглістая даль. Фарбы яму гаварылі свае казкі, спявалі свае песні. Хлопчык жмурыў вочы і з-паміж сваіх пальцаў глядзеў на абшар. Пры гэтым яму здавалася, што ён трымае ў руцэ вялікую карціну, ім самім намалёваную. Яму здавалася, што цэлы свет – гэта злучэнне розных фарбаў. Усё збудована з фарбаў. Неба, зямля, жывыя істоты, вада і паветра. Толькі трэба ўмець перадаць гэтыя фарбы на паперы. А колькі фарбаў няўлоўных на тварах людскіх. Вельмі захаплялі яны хлопчыка. Ён часам наўмысне злаваў сваю матку, каб глянуць, як блішчаць яе гнеўныя вочы, як моршчыцца яе твар, якія складкі пераліваюцца ў светаценях на яе вопратках, калі яна з імпэтам пускаецца з ім удагонку, каб даць лупцоўку. Ноччу, як клаўся спаць, дык таксама думаў аб фарбах. І ўсё вакольнае да апошніх драбніц жыва стаяла ў яго мазгах. Ён іх добра бачыў у памяці, і, здаецца, каб толькі меў чым, дык адразу ўсё б намаляваў. Часта густа хадзіў ён да сваёй цёткі Тэклі глядзець на святыя абразы, якімі былі багаты чорныя сцены яе хаткі, бо ў бацькоўскай хаце быў толькі адзін абраз, які даўно счарнеў ад дыму і копаці, што нічога на ім відаць не было. Цётка Тэкля была вельмі набожная кабета, і кожны раз, быўшы на кірмашы ў мястэчку, купляла сабе розныя вялікія і малыя абразы.
На сценах яе хаткі красаваліся святыя з беленькімі авечкамі. Юры на белым кані забівае змяю. Было некалькі матак боскіх з маленькім язусікам, вакол іх анёльчыкі. Былі цары ўсяго свету, малюнкі кітайскай вайны і розныя іншыя. У сцяпанкі Пецкуна разбягаліся вочы, гледзячы на гэтае багацце. Цётка Тэклія заўсёды выганяла яго з хаты, баючыся, каб не сцягнуў што, бо цётка прыкмячала, што ён глядзіць на абразы, як воўк на авечак. Хлопчык не мог сабе нажыць ніводнага малюнка. Прыехаў раз да іх у госці дзядзька салдат. Гэты дзядзька падарыў Сцяпанку бляшаную пушачку ад ваксы да ботаў. На гэтай пушачцы быў намаляваны маленькі чорненькі чалавечак, які трымае ў руках шчотку, а пры чалавечку бот у 3 разы большы за самога чалавечка. Трохі пакасавурыўся было Сцяпанка на гэты цуд мастацтва, але тое, што гэта штучка зрабілася яго ўласнасцю, асляпіла яму вочы, затуманіла розум, і яму пачало здавацца, што нічога пякнейшага няма.
Бондар. Стары Даніла славіўся на цэлую ваколіцу сваімі вырабамі: вёдрамі, начоўкамі, цабэркамі і лыжкамі, якія выходзілі з яго рук моцныя, гладкія і вельмі зграбныя. Ён іх прадаваў на ўсіх кірмашах. У яго ахвотна куплялі ўсюды, і ён жыў з жонкай прыпяваючы. Дзяцей у іх не было, гарэлкі ён не піў, так што залатыя рукі, як казалі аб ім суседзі, кармілі яго даволі шчодра. А залатыя рукі не настолькі цікавілі іх гаспадара Данілу тымі залатоўкамі і рублямі, што яны яму давалі, як здатнасцю і кемнасцю. Мэта яго жыцця былі не заробкі, а праца сама па сабе. Той любімы час працы, які дае праўдзівае шчасце майстру. Кожную пасудзіну паасобку ён рабіў натхнёна ад пачатку да канца. Майструючы, ён не думаў ні аб чым іншым, як аб сваёй рабоце. Забываў аб ядзе, аб сне. Нікому, апрача жонкі, не можна было глядзець, як ён майструе. Суседзі гэта ведалі і не заходзілі ў яго хату, каб не перашкаджаць. А калі хто, не ведаючы, заходзіў да яго ў час работы, дык стары Даніла пакідаў працу і з нецярплівасцю чакаў мінуты, калі той выйдзе. А калі хто доўга заседжваўся, дык гаспадар выходзіў з цярплівасці і прасіў не перашкаджаць і не дурыць галаву рознымі байкамі. Выходзіла так, што ён міжволі выганяў людзей сваёй хаты. Людзі трохі злаваліся на яго за недалікатнасць, але прывыклі, і ніхто яго не чапаў. Даніла так правёў усё жыццё, год за годам, адзін дзесятак за другім, аж да сівізны. Нельга сказаць, каб Даніла нудзіўся пры рабоче. Яго жыццё было поўна для яго цікавасці. Жонка Аўдоця усім простым, добрым і падатлівым сэрцам наскрозь была пранята майстэрствам Данілы. Як адгалосак, як цень свайго мужа, яна жыла яго жыццём, радавалася яго радасцямі, гаравала яго горам. Падабалася ёй тое, што яму было даспадобы, і ганьбіла тое, што ён не любіў. Ён быў як бы сонцам, а яна планетай, якая кружылася вакол сонца. Даніла лічыў сваю жонку адзінай разумніцай на ўсю ваколіцу, бо яна яго добра разумела. А суседзей ён лічыў нічога не вартымі, неразумнымі. Ён глядзеў на іх, як на няўдалыя цабэркі з крывых, нязграбных клёпак, або як на шурпатыя драўляныя лыжкі, што рабіў яго канкурэнт партач Макар. Аб розных справах сваёй працы ён раіўся толькі з жонкай. Яе ацэнка была для яго вельмі дорага. Іранічна глядзеў Бондар на суседзей. Ён глядзеў на іх і звышку, нібы ведае вельмі важную, вельмі вялікую таемнасць, якую ім недаступна ведаць. Ён ведае, але цвёрда хавае гэты скарб, бо суседзі яшчэ не дараслі. Ён не радаваўся іхняму няведанню, наадварот, усёй душою хоча, каб людзі зразумелі, але яны не здольны зразумець і будуць бязлітасна яго выкпіваць, калі б толькі ён аб гэтым пачаў гаварыць. І ён песціў у сваім сэрцы агромную радасць творчасці. Ён бы жадаў выказаць вяскоўцам
як трэба кемна вастрыць начынні інструменты, як трэба разумным вокам выбіраць дрэва на клёпкі, на дны, на начолкі, як зграбна можна гэтыя пасудзіны рабіць. Ён бы ім апавядаў аб тым, як ён дадумаўся да розных паляпшэнняў у бондарскай рабоце, дзе ён выкрыў сваю форму, свой спосаб. Ён бы паведаміў пра тое, як захопліваюць чалавека нязмерная радасць і шчырае шчасце, калі ён бачыць, што рукі яго твораць адну пекнату. Шмат аб чым хацеў гаварыць людзям стары бондар, але ён нёс пакуту маўчання з пакорай у сэрцы. Гэта яго мучыла, але ён усё роўна не патрапіў бы выказаць словамі сваіх пачуццяў і сам толькі туманна разумеў прычыны сваіх імкненняў. Зімовая ноч. У вёсцы цёмна, усюды спяць. Толькі ў маленькай хатцы на канцы вёскі мільгае агеньчык. Лучына дыміць і чадзіць. Непрывычнаму чалавеку было б кепска пры гэтым асвятленні, а прывычнаму лепей і не трэба. І вось пры лучыне пільна і клапатліва тупаюць два чалавекі. Бондар Даніла і яго жонка Аўдоця. Даніла рыхтуецца да новай цікавай працы. Сама пані з двара заказала ў яго начолкі, цабры, вёдры і некалькі лыжак. Трэба доўга рыхтавацца, адразу проста з моста. Не прымешся за такую работу. Трэба адкінуць, як шалупіну, ўсе жыццёвыя будні, сон і яду, аб чым Аўдоця і не адважылася яму напамінаць, бо ён мусіць увайсці ў свой незвычайны стос. Забыцца аб усім вакольным. І ў цішы начной, калі грукату стукату няма, думаць і думаць, меркаваць і меркаваць, маляваць сабе ў галаве гэтыя пасудзіны, нібы ён іх ужо бачыць гатовенькія, абмазгоўваць, як прыняцца за работу, якія матэрыялы ўжыць, якімі інструментамі рабіць, каб выйшла як найлепш, як найпякней, як найскладней, каб урэшце пані ўцяміла, што ён за чалавек, які таланны, убачыўшы багатыя Данілавы думкі у постацях драўляных пасудзін. Трэба так працаваць, каб рук і плеч не чуць, каб сэрца млела, каб пот цурком ліўся. Па бляску яго вачэй, па маршчынах на яго лобе Аўдоця пазнае, што пачалося. Яна ціха пазірае на мужа. Цяпер лішняга слова яму казаць нельга. Даніла выбірае гэблі, скоблі, разцы, нажы, далаты, сякеры і сякеркі. Гладзіць і мацае іх рукамі, пільна да іх прыглядаецца, адкідае злосна адзін інструмент, зноў за яго бярэцца, сумняваецца, разважае, нюхае жалеза, прыцмоквае губамі, ківае галавой і нешта мармыча сабе пад нос. Аўдоця мяняе лучыну за лучынай, абшароўвае, абламвае вуголлі і ўсімі сіламі стараецца трымаць вечны агонь у адной меры. Яна сапе, уздыхае, кашляе. Дым лезе ў вочы, ў горла, але яна маўчыць.
Яна захоплена жаданнямі Данілы. Пры сваім нецікавым абавязку яна пазірае на мужа і дзівіцца на залатыя рукі. Цуд пачынаецца. Бондар вострыць інструменты. На першы погляд здаецца, што гэта рэч вельмі простая і звычайная. Але так здаецца людзям, якія нічога цікавага ведаць не хочуць. Шліфоўка інструментаў рэч і няпростая, і незвычайная. Трэба ведаць, які брусок, ці цвёрды, ці мяккі, ці гладкі, ці крупчаты, падыходзіць да кожнага начыння. Трэба ведаць, як трымаць брусок, колькі разоў і як плюнуць на яго. Трэба цяміць, як шараваць, ці наўкос, ці проста, ці памалу, ці хутка, ці моцна прыціскаць, ці памаленьку, каб было акурат у меру. Кожнае начынне мае свае капрызы, свае вымаганні, якія майстар павінен памятаць як свае 5 пальцаў. Потым глянец. З глянцам пачынаецца новая цікавая гісторыя. Крывавым потам плаціць Бондар за гэтую гісторыю. Ён патрабуе, каб інструмент блішчэў і пераліваўся ў розныя колеры, як люстэрка, як празрыстая вада. І ён наводзіць глянец. Потым кладзе свае інструменты ў рад на варштат. Бярэцца ў бокі і дзівіцца на іх, як на любых дзяцей. Адыходзіць, глядзіць здалёку, расшырыць вочы, сажмурыць, зноў падыходзіць. Хіліцца над інструментамі, нібы хоча іх цалаваць, пачынае на іх дзьмухаць, хукаць. Бляск на сталі атуляецца слоем сівога туману. Потым туман патроху пачынае сыходзіць, напамінае колер перламутру і хутка знікае. І зноў інструменты блішчаць, як неба ў яркі дзень. Даніла задаволены. У яго рабоце ёсць вялікі вопыт. Вопыт набываецца доўгімі гадамі, рупнасцю, цярплівасцю, трываласцю і замілаваннем да сваёй працы. Не толькі Даніла, але і Аўдоцця гэта разумее вельмі добра. І яна не даецца дзіву, што муж возіцца некалькі гадзін са шліфоўкай інструментаў. А як жа іначай? Пры гэтым муха не павінна гудзець, мыш не павінна скрабці. Ды наогул ніхто з жывых істот не мае права перашкаджаць майстру. Строгі закон Данілы добра ведае Аўдоцця. За ўсё жыццё яна вышкалілася. Ёй здаецца, што нават вецер цішэе ў той час, як Даніла майструе, дрэвы на гародзе не шумяць, і птушкі не пяюць. Аўдоцця не дзівіцца, іначай быць не можа. У мужа вялікая сіла.
На балоце. Няхай спухну, калі гэта мана, няхай спухну, хрыплым голасам гаварыў засопшыся хлапчук без шапкі са скалмачанымі успацелымі валасамі. Хлапчук біў заскарузлым цёмна-бурым кулачком па парванай світцы ў худыя грудзі, хлёпаў па гразі босымі парэзанымі нагамі і ўсё паўтараў: «Няхай спухну! У чым справа? Што такое? Гавары хутчэй! Няхай спухну, калі няпраўда!» У вачах хлопчыка ззяла радасць. Ён выканаў сакрэтны абавязак. Ён глытаў словы, і здавалася, што ён шчыра жадаў раней спухнуць, каб лягчэй было потым апавядаць нешта вельмі цікавае і страшнае. Яго абступіла грамада старых сялян, кабет і дзяцей. Кожны нецярпліва глядзеў хлопчыку ў рот і чакаў. Хлопчык пазіраў ва ўсе бакі лесу і балотных абшараў, углядаўся падазрона ў цёмныя кусты і цяжка дыхаў. «Ну, кажы скарэй, спухні, каб цябе чэрці, і кажы!» Злосна крыкнуў адзін стары дзед, высокі і худы, са зморшчаным тварам, жоўта-сівай бародкай. Дзед пры гэтым моцна ўеўся скручанымі пальцамі ў плечы хлапчука і пачаў яго тармашыць ва ўсе бакі. Хлапчук нібы гэтага толькі і чакаў. Ён адразу загаварыў: «Легіянеры даведаліся, дзе мы хаваемся. Ім сказаў зладзюк Бавэлчык». «Ах, падліза! Панскі падліза!» Заскрыпеў дзед зубамі і моцна вылаяўся. Яшчэ што даведаўся? «Легіянеры сюды зараз прыйдуць і забяруць нашых коней і кароў. Бавэлчык іх сюды вядзе зімнікам. Я іва не маню. Вось шэльма, вось гад! Хіба ўцячэ ён адгэтуль разам з панскімі псамі, а то дам яму ў рукі яго шальмецкую галаву. Хай цацкаецца з ёю, як з гарбузом». На балоце пачалася трывога. Мужчыны, жанчыны і дзеці замітусіліся, разышліся ва ўсе бакі збіраць коней і кароў. «У барок трэба ехаць праз Ціменку, туды агіднікі не прабяруцца. І не гуртам ідзіце, а ў адзіночку», – закамандаваў дзед, – «і голасу вялікага не падымаць». Быў летні поўдзень. Забалочаная паляна, акружаная з усіх бакоў цёмнай сцяною лесу, млела ад гарачыні. Высокая па пояс зялёная шчотка травы была скаламачана людзьмі і жывёламі. Дзе-нідзе паміж травы рдзелася мутна-меднага колеру балотная рудаўка, якая пазірала ўверх, нібы аграмаднае мёртвае вока. Дзе-нідзе тырчалі сухія леташнія стажарні, і стажарні паказвалі ворагу, дзе хаваюць сяляне коней і кароў.
3 крыжыкі. Гэта былі незвычайныя святыя крыжы, якія мы бачым на могілках або ў царкве ці на абразах. Гэта былі 3 маленькія, нязграбныя крыжыкі, пісаныя на паперы мазолістай каравай рукой Янкі Гарбача. 3 палачкі ўздоўж і 3 ўпапярок. Янка Гарбач так заўсёды падпісваецца. 3 крыжыкі складаюць усю яго пісьменнасць і навуку. Такія яго крыжыкі добра ведала даўнейшая воласць. Такія крыжыкі ставіць ён на паперах і ў цяперашнім сельсавеце. І, здаецца, крыжыкі гэткія самыя, як і ў іншых непісьменных сялян. Але Янка іх заўсёды пазнае хоць паміж сотні такіх жа напісаных не яго рукой. Ён іх пазнае так, як пазнае сваю касу, пугу ці свой воз паміж іншымі такімі ж прыладамі гаспадаркі. Ён іх пазнае так, як чалавек пазнае сваю авечку ў вялікім статку чужых авечак. Альбо бабу сваю на кірмашы сярод вялікай грамады баб у такіх жа, як у яго жонкі хустках. А на першы погляд здаецца, што ніякай розніцы няма паміж крыжыкамі Янкі Гарбача і такімі ж грамзоламі іншых непісьменных сялян. Але гэта толькі здаецца. Янка Гарбач ведае свае крыжыкі як сваё імя. Шмат поту яны яму каштуюць кожны раз, як прыходзіцца яму падпісвацца. Янка сапе сабе ў бараду, вочы пільна наставіць у паперу, цэліцца доўга-доўга і пачынае выводзіць крыжыкі, нібы будыніну будуе. Як сахою па раллі водзіць ён пяром па паперы, доўга майструе, пакуль стануць крыжыкі ў радочку адзін за адным, як жывюханькія, нібы 3 камарыкі, адзін меншы за другога. Янка ўкладае ў гэтую пісаніну усю сваю кемнасць, усю істоту, усе думкі і настроі, якімі ён перапоўнены ў той час. Праўда, кожны раз крыжыкі выходзяць у яго па-інакшаму, у залежнасці ад яго настрою, але ён іх ведае. Таўшчыня і даўжыня палачак гэтых крыжыкаў заўсёды напамінаюць яму аб тым, пры якіх варунках ён іх пісаў, калі пісаў, што тады думаў, ці ён быў тады вясёлы, ці смутны. Гэта ўсё Янка пазнае па крыжыках, паводлуг іх ліній, паводлуг таемных прыкмет, вядомых толькі яму. Пісьменныя людзі ставяць пры гэтых крыжыках яго імя і прозвішча. Так даецца тлумачэнне да іх, каб у канцылярыі ведалі, што гэтыя крыжыкі азначаюць Янка Гарбач. Янка вельмі ганарыцца тлумачэннем пісьменных. Жартачкі! Ён так мудра піша, што тлумачэнне патрабуецца. У Янкі тады з'яўляецца на твары выраз надзвычайна вучонага чалавека. Янка Гарбач бывае на ўсіх сходах, усюды выступае з прамовамі, і на ўсіх рэзалюцыях аб кааператыве, аб школе, аб пераходзе на шматполле мітусяцца яго 3 крыжыкі. Ставіць свой подпіс крыжыкамі для яго хоць і цяжкая праца, але ён гэта вельмі любіць. Вугольчыкам на сцяне іх крэмзае, зімой па снезе кійком малюе. А калі часам задумаецца, дык пальцам перад сабой у паветры іх пачынае выводзіць, нібы па ўспацеўшай шыбіне. «Кінь нарэшце свой магільнік», казаў аднаго разу настаўнік іхняй вёскі Янку Гарбачу.
Які магільнік? Здзівіўся Янка і выставіў на настаўніка пару вострых, як цвікі вачэй. Які? Свае 3 крыжыкі, лёгка усміхнуўшыся, мяккім голасам вытлумачыў настаўнік. Як 3 крыжыкі? Мой подпіс? Янка так аслупянеў, нібы настаўнік казаў яму, каб ён ножом адрэзаў свой нос і кінуў у сметнік. Пры гэтым ён у паветры напісаў пальцам 3 крыжыкі. Цяпер усе павінны ўмець пісаць і чытаць. Вёў далей сваю гутарку настаўнік выразна і цвёрда, не адступаючы. Ты вось кожны раз прыходзіш да мяне, каб я табе чытаў розныя звесткі, розныя паведамленні, газету, законы аб зямлі, іншыя патрэбныя справы. Настаўнік доўга гаварыў яму аб патрэбе ўмець пісаць і чытаць. Янка Гарбач маўчаў. Ён апусціў голову, апусціў цяжка, нібы бязмен, узвешаны ўніз галоўкай. Кучма рыжаватых, паджарыстых валасоў, настаўленых супраць твару настаўніка, была нямым доказам Янкі. Здавалася, што ён хоча бадаць настаўніка ў грудзі сваёй успацеўшай лабацінай з невідочнымі рагамі за такое прыставанне. Выразу твару Янкі не было відаць, але па ўсім целе як бы прабегла знутры думка, тарганула ўсяго яго, скалатнула, нібы вецер яблыню, і зноў захавалася глыбока ўнутры. Шкада зрабілася Янку сваіх крыжыкаў. Ён так да іх прызвычаіўся. Так прывыкае чалавек да сцен турмы, у якой прыходзіцца сядзець яму доўгі час. Пры вызваленні з няволі ён пачынае сумаваць па сваёй каморцы з жалезнымі кратамі. Настаўнік назіраў за Янкам. Усім станам сваім ён быў напружаны і чакаў, што ж будзе далей. Настаўнік быў апрануты ў вопратку зашчытнага колеру у вытрыманым стылі, жаўтавата-брудныя бацінкі, скруткі да калень. Усё гэта напамінала нядаўні час вайсковага камунізма. Выгляд настаўніка, вырваны з эпохі грамадзянскай вайны, нібы клінам урэзаўся ў наш час мірнага будаўніцтва. Для настаўніка яшчэ не мінуў гарачы, захапляючы перыяд у партыі барацьбы. 3 гады ён жыве вось у гэтай глушы, увесь свой час змагаецца з вясковай цемрай. Ад пастаяннага змагання з яго маршчыністага твару не зыходзіць выраз неспакою, напружанасці і натхнёнай жывасці. Вочы ў яго вострыя, пранікаючыя, бародка клінам, увесь ён тонкі і худы, нібы верацяном вострым гатоў ён у любую хвіліну пранізаць думкі вясковых людзей, каб асвятляць іх, каб рассеиваць павуціну забабонаў, якімі запоўнены вёскі. З добрай усмешкай паглядае настаўнік на Янку Гарбача і чакае. А ў Янкі думкі скачуць з месца на месца, лётаюць, як перапалоханыя авадні, мітусяцца ў яго галаве крыжыкі, якія ў штодзённым жыцці, у практычнай працы, у адносінах з людзьмі звязвалі яго, злучалі з той культурай, навукай чалавечай, якая мае за сабой многа тысячагоддзяў, якая знаходзіла калісь свой пачатак вось ад такіх жа крыжыкаў. Да гэтага часу Янка бачыў толькі карысць ад сваіх крыжыкаў. Толькі вось у гэтую хвіліну ён павярнуў аглоблі ў другі бок. І давай у думках шукаць усе невыгоды крыжыкаў, усю несуразнасць сваёй цемнаты. Сапраўды, магільнік нейкі, падумаў Янка,
Колькі ён папер падпісваў такімі крыжыкамі, не ведаючы, што напісана ў гэтых паперах. А потым прыходзілася ці рабіць патыліцу, ваяваць, судзіцца і новыя глупоты чыніць. А ўсё дзеля чаго? Што ён чалавек непісьменны. Жыць далей з крыжыкамі нельга, цвёрда падумаў Янка. Трэба над крыжыкамі паставіць крыж, прагаварыў ён голасна. Во-во, падхапіў гэтыя словы, як самае каштоўнае і дарагое настаўнік. Вочы настаўніка засвяціліся радасцю. Новая перамога. Значыць, будзеш у мяне вучыцца? Буду, цвёрда адказаў Янка і падняў галаву. Ён ажно ў твары змяніўся ад сваёй рашучасці і ў знак згоды з настаўнікам. Каб замацаваць гэту справу раз ды назаўсёды, Янка ухапіў левай рукой правую руку настаўніка і са смакам хлопнуў па далоні настаўніка другой рукой. Ажно водгаласкі расплёскаліся вакол на розныя лады. Так Янка заўсёды рабіў пры самых важных момантах свайго жыцця, калі гандляру цялё прадасць, альбо калі каня памяняе. Янка аддаў цяпер свае 3 крыжыкі за пісьменнасць. Развітаўшыся з настаўнікам, Янка пайшоў да хаты адноўленым, новым чалавекам. Ён адчуваў сябе як бы пад акном цікавых палацаў, дзе чорныя літары на белай паперы аблягчаюць чалавечае жыццё, знімаюць нейкую луску з яго вачэй. Ідучы да хаты, Янка не заўважыў, што робіцца вакол. Яго нешта падымала ўгору, нясло, як пярынку. Праз колькі часу ён сам будзе газеты чытаць, кніжкі. Будзе падпісвацца словамі «Янка Гарбач». Тут ён прыпомніў свае крыжыкі і давай пальцамі ў паветры зноў выводзіць іх па старой прывычцы. Але зараз жа усхапіўся. «Дык ліху крыжыкі», прагаварыў ён гневна. А каб зноў іх не рабіць, ён пачаў лічыць свае пальцы на руках. Лічыць і хвалюецца, і непакоіцца. Вось пракляцце! Бармоча Янка і смяецца сам сябе, што збіўся з панталыку. Янка не пайшоў да хаты, а павярнуўся ў магазин, каб зараз жа купіць прылады для пісьма. 1926 год. Віхор. Вогнішча прыпала да зямлі, патухла і дыміла. Па чорных галавешках замітусіліся агнёвыя мурашкі, заёрзалі і зніклі. Пацямнела, пахла дымам і прэлай зямлёй, дзёгцем і печанай бульбай. Конюхі спалі, атуліўшы галовы і спіны тоўстымі кажухамі, вольна раскінуўшы запрацаваныя ногі ў тлуста вымазаных ботах. Над людзьмі строга шапацеў стагодні дуб. Нібы подых ночы даносіліся шолахі з блізкага бору. Коней вартуе цяпер нізенькі дзядок Арцём. У кароткім кажушку, са стрэльбай за плячыма, ён абыходзіць калгасны табун, што пасецца на свежаскошанай канюшыне. Адзіным ведушчым вокам дзед упіваецца ў глухамань ночы. Некалькі дзесяткаў коней прагна уткнуліся мордамі ў росную траву. Роўнае хрумстанне надае дзеду супакой. Ён папраўляе стрэльбу за плячыма, ледзь хіліць галаву на бок і кагосьці сквапным вокам шукае між цёмных конскіх сілуэтаў. Пісклівым старэчым голасам
пяшчотна, як да ўнука ён кажа: «Віхор!» На гэты кліч павольна і ляніва, пераступаючы нагамі, падыходзіць да яго зграбны, даўгагрывы, з лебядзінай шыі жарабок. І таропіць у старога свойскія, ледзь не дзіцячыя, зацікаўленыя вочы. Ён абнюхвае рукі дзеда, пнецца губамі ў дзедаў твар і ціхенька, ледь чутна, і ржэ, нібы просіць гасцінца. «Ах ты, баламут! Хі-ха-ха!» Дзед хіхікае тоненька і дробна, нібы звоніць шкляным званком. У яго голасе адчуваецца вялікая пяшчота. Дзед удумліва і доўга гладзіць свайго гадунца па круглай аксамітнай шыі. Жарабок стаіць нерухома, толькі выцягвае шыю і з асалодай прыслухоўваецца да дзедавых пяшчот. Урэшце дзед дастае з кішэні кавалак хлеба. «Еш, Віхор, на, на!» Жарабок бярэ губамі хлеб і павольна жуе. Папесціўшы свайго гадунца, дзед вяртаецца назад да патухшага вогнішча. Жарабок ідзе за ім яшчэ некалькі крокаў і спыняецца. Дзед нагінаецца і пачынае з попелу выгортваць печаную бульбу. Перакідвае яе з далоні на далонь некалькі разоў, разламвае на дзве часткі, нюхае, ахкае ад прыемнага паху, здзьмухоўвае попел і кладзе ў рот разам з кажурою. Пад смак печанай бульбы, нібы пад гукі песні, дзед Арцём любіць думаць і думаць. Апошняй яго думкай — Віхор. Калгаснікі пастанавілі здаць яго сёлета чырвонай арміі. Учора раніцай дзед выкупаў Віхора ў возеры. Сівы ў яблыках, зграбны жарабец забаўляўся ў вадзе, як хлапчук, тупаў нагамі, фыркаў, плаваў, бурбалкі носам пускаў, доўгім хвастом па вадзе кругі рабіў і гарэзна і весела касіў вочы на дзеда. Стары прыгінаўся, упіраўся далонямі ў свае вострыя калені і тоненька доўга да слёз смяяўся. «Ах ты, баламут!» Віхор, танцуючы, выйшаў з возера на залацісты пясок, пырскаў ноздрамі, атрахваўся ад вады і паглядаў навокал гарачымі і смяшлівымі вачыма. Дзед чысціў яго цвёрдай шчоткай спрытна і жвава, як юнак. Віхор ззяў аксамітны, бліскучы, гладкі, з лебядзінай шыі і круглых шліфаваных бакоў цяклі тоненькія струменчыкі чыстай вады. Калі нізенькі дзядок дабіраўся шчоткай да яго шаўкавістага з раўком пасярэдзіне крыжа, Віхор прыгінаўся, каб дзеду было лягчэй дастаць, і прыслухоўваўся да шурхатання шчоткі. Ад прыемнасці Віхор не рухаўся з месца, апускаў галаву і жмурыў, нібы кот, фіялкавыя вочы. Дзед пры гэтым гаварыў да яго: «Мілы мой Віхор, родны мой Віхор!» І адзінае дзедаўскае вока маладзела і радавалася. «Хе-хе-хе, не коня, малюнак!» Любаваўся дзед і давай клапатліва аглядаць і абмацваць кончыкамі пальцаў яго круглыя, як талеркі зграбныя, нібы адлітыя з бронзы капыты. «Разумны,
Як чалавек, часта хваліцца дзед перад суседзямі і сваім гадунцом. Мне ён здаецца, як тое ягнё цюцьком за мною ходзіць. А паспрабуй яго гладзіць, хто чужы, го-го-го. Ні за што не дасца. Ніякімі ласункамі яго не возьмеш. Як загневаецца, як захмыліцца, як застрыжэ вушамі, дык лепш не падступайся. Пярэднюю нагу падыме і тыц у чалавека як рукой. А такія гордыя вочы ўтаропіць у чужака, хоць ты шапку знімі, ды пакланіся. Прызнаю свой грэх, часам лішнюю мерку аўса ўсыплю яму. Дык жа гэта не грэх, для чырвонай арміі гадуем. Сілкуецца дзед Арцём печанай бульбай, і пры гэтым думкі розныя думае пра цяперашняе жыццё, пра даўнейшае. Цягнуцца дзедавыя думкі тоненькай доўгай ніткай. Калісьці ўраднік пры вобыску, пры шуканні бунтарскіх паперак, што сын знекуль прывёз, сцёбаў яго бацьку нагайкай. Ад зорак да роснай травы цягнецца зялёнае павуцінне. Чорнай сцяной высіцца ўводдалі хвойнік, шчыпле траву калгасны табун. І гэтыя гукі родзяць у вушах старога Арцёма нечуваны звон. Цэлая паводка хмар насунулася на неба. Зоркі патанулі ў іх, нырнулі, схаваліся. Цёмна-цямнютка навокал. Эх, каб месяц ядраны, яркі і круглы, закрасаваў цяпер у нябесным полі макавым цветам.
Летописцы. Душная темная ночь. Миронова сям'я спіць у пуні на свежым сене. Не спіцца толькі двум: старому деду Мирону і яго 8гадоваму ўнуку Андрэю. Дед думае цяпер, як ухітрыцца найцішэй выйсці з пуні, каб нявестка не чула, ды напісаць ліст сыну ў Амерыку. Андрейка трымае ў руках лазовую свісцёлку, якую днём скруціў яму дзед, і ціхутка свішча. Усе смачна спяць пасля працы на сенажаці, як пасля кірмашу ўся роўна. Дзед аглядаецца па баках, ды асцярожна падымаецца са свайго месца. «Андрейка!» – нецярпліва шэпча дзед. Андрейка ўжо ведаў, што дзед заве яго ў хату ліст пісаць. Ён хуценька падняўся на ногі і спрытна падскочыў да дзеда. Дзед узяў яго за руку і палажыў сабе палец на губу з таемным відам. Андрейка добра зразумеў, што гэта значыць. Ані мур-мур, трэба маўчаць, як вады ў рот набраўшы. Гэткім чынам дабраліся яны да варот пуні. Дзед адчыніў іх гэтак спрытна, што вароты нават і не рыпнулі. Два змоўнікі выйшлі на падворак. Тут зноў закалацілася сэрца ў дзеда. Всё перашкоды розныя, каб іх заломам заламалі. То жучка, каб яе немач забурчыць. Могуць пачуць у пуні і гвалту нарабіць. То гэты падшывалец Андрейка не можа вытрымаць. Прабірае яго спакуса гэтак свіснуць, каб аж рэха пакацілася з усіх бакоў, каб аж ліха на веніку прыляцела. Дзед адабраў у яго свісцёлку і палажыў сабе за пазуху. З выглядам найвялікшых злачынцаў яны ўвайшлі ў хату. «Дзядок! А, дзядок, свісцёлку аддай!» «Толькі, Андрейка, не моцна, бо ўсіх чарцей разбудзіш!» Андрейка пачаў упоцемку скакаць і свістаць. Дзед хутка запаліў лучыну і выняў з-пад абразоў у куце аркуш паперы, што ўдзень дастаў у мястэчку за венікі. «Ну, цяпер, каток ты мой!» – казаў дзед да Андрейкі. «Аддасі мне свісцёлку на той час, покуль ліст напішаш, а пасля я табе яе вярну. Бярыся, як халімон за Бога!» – казаў той. Андрейка нічога на гэта не адказаў, толькі з нейкай смагай свіснуў у апошні раз шчыра і працягла, старанна выцер свісцёлку аб свае штонікі і аддаў дзеду. Сам ён дастаў з палічкі чарніла, ручку з пяром. Масціўся Андрейка на тапчане ля стала і ніякім чынам не мог сесці так, каб можна было пісаць. Як на ліха, тапчан быў нізкі, стол высокі, так што, сеўшы пісаць, Андрейка чуць носам даставаў да стала. «Хіба носам пісаць?» – пажартаваў Андрейка. Дзед нічога не адказаў, торкнуў лучыну ў чорную шчыліну ля акна, выйшаў сур'ёзна ў сенцы, прывалок начоўкі і палажыў на тапчан, каб Андрейку вышэй было сядзець. І то было нізка. Андрейка даставаў да стала толькі барадой. «Хіба барадою пісаць?» – зноў пажартаваў Андрейка. Дзед нічога і цяпер не сказаў. Яшчэ болей сур'ёзны падышоў да прыпечка,
выняў з-пад чалеснікаў абсмаленую засланку і палажыў на начоўкі. Андрейка сеў на засланку. «Цяперака, дзядок, будзе добра», – казаў ён, мацаючы рукамі засланку і пэцкаючы іх у сажу. Ён замахаў пад сталом ножкамі і ўпёрся каленам у стол. Ва ўсіх яго рухах выяўлялася таемнасць вялікай змовы. Відаць было, што ад гэтага ён меў нямала прыемнасці. Ён узяў пяро ў рукі, і на яго твары выразілася вучонасць. Успомнілася яму, як ён колькі разоў падпісваўся за няграматных на павестках, што дзесятнік прыносіў з воласці. Ён рукою тады выводзіў гэтак, круціў так, і выходзіла: Андрэй Адамаў Вайда. Андрейка усунуў ручку ў чарніла, забыўся атрэсці яе і перш-наперш абліў паперу чарнілам, зрабіўшы чорную пляміну велічынёю з медны пятак. У школе гэта называлася булка. Стары настаўнік за такія булкі так моцна цягне за вуха, нібы пугаўё, а вучань на ўсе лады крычыць. Дзед думаў, што такі чорны кругляк на паперы робіцца дзеля фасону. Ён узяў лучыну ў рукі і бліжэй засвяціў перад Андрейкам. Андрейка падняў белую галоўку і заўважыў дзеду. «Дым у вочы лезе, пісаць не магу». Дзед адсунуў лучыну. «Ну?» – запытаўся Андрейка. Гэта значыла: «Скажы, дзядок, што трэба пісаць?» Але хутка Андрейка ўспомніў, што салдат Мацей, які ўсім лісты піша, умее гэта рабіць надта хітра і ніколі не пытаецца, як пачынаць. Салдат Мацей заўсёды сам пачынае. «За дубовым столом пишу залатым пяром милостивому государу з низким поклоном, желая успеху у делах ваших». Андрейка выпучыў вочы, высунуў язык, засоп носам і пачаў старанна выводзіць літары. Ён іх маляваць хацеў на дзіва, але яны выходзілі ў яго вельмі нязграбныя. Рука, умазаная ў сажу, пакідала сляды на паперы, сцяжынкі і ручаінкі. Рухалася пяро па паперы, як цяжкі воз па старой грэблі. І вось ён скончыў пачатак пісьма вельмі задаволены. Гэта будзе прыемная неспадзеўка для дзеда. «Нос! Нос!» – закрычаў дзед так устрывожаны, як бы хата загарэлася. «Эх ты, сапсуеш паперу!» Андрейка ледзь выратаваў ад бяды новы аркуш паперы. «Прачытай, што там накрэмзаў, пісар ты мой!» – не выцерпеў дзед. «Паглядзім, з якога ты поля ягадка, з якога гнязда птушка». Андрейка пачаў чытаць па складах. «За дубовым столом пишу залатым пяром» і гэтак далей. Дзеду гэта паказалася лепей, чым добра. Ён сам быў ахвотнік да мудрых гутарак. Ён любіў часам задаць, усыпаць, адгабляваць такое ядранае слоўца, ажно сусед вочы казеліў, як бы хрэну налыпаўся. Дзеда лічылі за вялікага разумніка па ўсёй ваколіцы. Андрейка быў вельмі ўзрадаваны, што дзеду спадабалася. І ён папрасіў у дзеда свісцёлку. Не дам цяпер, не лезь смалой». «Дай! Не дам, хоць разок свісну».
Яны абодва глянулі адзін аднаму ў вочы. «Дай!» «Сказаў, не дам, значыць, не дам. Пісаць не буду». Дзед занепакоіўся. «Адзін раз кажаш? Ой, глядзі, каб гэты раз не папсаваў увесь сказ. Далі Бог, разок толькі». Андрейка заёрзаў на месцы і зрабіў шчырыя вочы. Дзед даў свісцёлку. Хлопец упіўся ў яе прагнымі губамі. Свіснуў раз, не вытрымаў, свіснуў яшчэ раз. Забрахала жучка на двары. Дзед устрывожыўся. Андрейка вярнуў дзеду свісцёлку. «Ах ты, верабей!» – прабраў яго дзед. «Я ж казаў, што цяпер не можна. Яшчэ паспееш з козамі на торг». Дзед схаваў свісцёлку, паправіў лучынку, прыгатаваў другую і задумаўся. Андрейка тым часам утаропіўся вачыма ў цені на закураных сценах. Дзед зрабіўся вялікім і ледзь не паўхаты зацямніў. А ў яго, Андрейкі, цень галавы на сцяне быў сцэбар. Гэта яго вельмі цешыла. І вось ён пачаў адной рукой рабіць казюлькі. Цень на сцяне ад яго рукі нагадваў казліную галаву. «Каза, каза, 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 дай малака, мэ!» замэкаў па-казлінаму Андрейка. Дзед усхапіўся з сваіх думак. А думаў ён аб усіх крыўдах, што нявестка рабіла яму за ўвесь час, а болей за ўсё за апошнія 3 гады, што яго сын Адам жыве ў Амерыцы. Гоніць яго злая нявестка, як сабаку з хаты. Есці не дае. Штурхае часам. «Пішы, каласок ты мой, пішы!» – кажа ён да Андрейкі. «Так пішы. Сынок ты мой родненькі. Ці я табе не бацька? Ці я не будаваў гэтую хату? Ці я не гаспадарыў тут? Яшчэ во якія мазалі на руках маіх!» Дзед падымае рукі ўгору і ценем на сцяне паказвае свае мазалі. Голас яго дрыжыць, слабее. Андрейка прыхіліўся да стала, цяжка сапе і выводзіць буйныя, нязграбныя літары. Дзед папраўляе лучыну, глядзіць на сцяну і гаворыць: «Адам, сынок ты мой, скажы, за што ж такая старасць паганая моя? За што гэтакая кара? Як гэта кажуць, б'юць і плакаць не даюць. А чаму?» Дзед робіцца гнеўным за гэту незаслужаную крыўду. Вочы яго пазіраюць у невідочную даль.
Анчар. Апавяданне настаўніка. Мне было тады 10 год. За 2 зімы вучобы ў нашай царкоўна-прыходскай школе я налаўчыўся чытаць. Я гэтаму вельмі радаваўся. Толькі разам з радасцю з'явілася бяда. Не меў чаго чытаць, не было кніг. Колькі не прасіў у бацькі, ён усё аднекаваўся. Няма грошай, сынку, дай Бог, каб хоць хлеб быў, а то яшчэ кнігі. І сапраўды, хлеба мы заўсёды мелі ў волю толькі да Новага года. Пасля мы налягалі на бульбу і зацірку, а вясной на шчаўе. Але я да таго адчуваў голад на друкаванае слова, што краў у бацькі нават газеціну, якую ён хаваў на закруткі цыгарак разам з тытунём. Я сотні разоў чытаў этыкеткі на разбітых шкаліках ля ганка манаполькі. Казённая вінная лавка. На пачках тытуню перачытваў Бакун, табачная фабрика, Харліп, горад Мінск. Іншай літаратуры не было. Аднаго разу я меў першае вялікае шчасце ў маім гаротным жыцці. За тое, што я дапамог выносіць з манаполькі на воз пустыя бутэлькі, манапольшчык падарыў мне кніжку Пушкіна. Яна была вельмі патрапаная, без першых і апошніх лісткоў, але даволі тоўстая. З радасці я ног пад сабой не чуў. Імчаўся да хаты, нібы на крыллях. Я марыў аб тым, што прыйду дадому, вазьму пук лучыны. Меншая сястрычка, Ганка, будзе мне свяціць, а я чытаць. Быў зімовы адвячорак. Круціла мяцеліца, ля платоў ляжалі вялізныя гурбы снегу. Я бег да хаты і па дарозе перагортваў кніжку, шукаў малюнкаў, чалавечыкаў, птушачак, да чаго быў вялікі ахвотнік. Знайшоў на адной са старонак кучаравую галаву юнака, якая урэзалася ў маёй памяці на ўсё жыццё. Радасць мая расла з кожным крокам. Я ўжо блізка ля хаты, зараз буду чытаць. Спыніўся каля самых дзвярэй. Што гэта? З хаты чую галашэнне маці, тоненькі жаласлівы плач сястры і людскую гамонку. Спалохана адчыніў дзверы. На мяне ніхто не звярнуў увагі. Маёй ранейшай радасці як не было. Я застыў ад страху. Мяне сустрэла першае вялікае няшчасце ў маім жыцці. На лаве пад абразамі ляжыць мой бацька, жоўты як воск, заплюшчанымі вачыма. Да мяне падышла з плачам 8гадовая сястрычка. Лявонка! Лявонка! Татку! Дрэва у лесе! Худы, востры падбародак дрыжаў. Тоненькімі пальчыкамі яна ўрэпілася ў валасы, як мая маці, і пачала за ёю паўтараць нараспеў жаласлівыя словы галашэння. Колькі дзён таму назад мой бацька і дзядзька Язэп наняліся ў пана з суседняга маёнтка зваліць у гаі пару дзесяткаў дубоў і парэзаць на кароткія калодкі для клёпак. У маёнтку быў бровар, патрэбна было шмат бочак. Ужо пры мне дзядзька Язэп у 10-ы раз апавядаў, як здарылася няшчасце, як стагодні дуб паддаўся пад пілой, як пачаў скрэктам хіліцца ў бок, і як ён, дзядзька Язэп, крыкнуў майму бацьку: «Уцякай, уцякай!» Як дрэва ударыла бацьку па спіне, і ён нават ні разу не крыкнуў. Маці ў 10-ы раз гаварыла, галасіла і плакала ўсё аб адным. Яна дакарала нябожчыка, што пакінуў без пары яе, бедную ўдаву, дзетак-сіротак,
якім прыйдзецца цяпер сшыць торбы ды пайсці пад чужыя вокны хлеба прасіць. Я стаяў, нібы аглушаны доўбняй, пакуль разышліся гутарлівыя і спачуваючыя суседзі і суседкі. Мы засталіся адны. Я не мог усё ж такі ўстрымацца, каб не памацаць за пазухай кніжку Пушкіна. Суседка прынесла доўгую, тонкую васковую свечку. Маці запаліла свечку і паставіла ля бацькі. Пры маёй памяці наша хатка ўпершыню асвятлілася не лучынай. Гэта было для мяне даволі цікавым з'явішчам. «Схадзі, сірацінка, пакліч Сымона Кантычніка. Няхай над нябожчыкам святыя словы чытае». Так загадала мне маці, плачучы. Новая годнасць, сіраціна, нададзеная маткай, сціснула мне горла. З маіх вачэй ліліся ручаі слёз. Але справа не ў маіх слязах. Патрэбен Сымон Кантычнік. Ён быў адзіным пісьменным чалавекам у ваколіцы, які чытаў псалтыр пры нябожчыках. Я добра ведаў яго акуляры, якія ён насоўваў на тоўсты сіняваты нос, прымацоўваючы ніткамі замест аглабелец. Схіліўшы крыху на бок галаву, Сымон Кантычнік правым зрачым вокам утыкаўся ў тоўсты замызганы псалтыр і гугнявіў нараспеў незразумелыя царкоўна-славянскія словы. Я паклікаў Сымона Кантычніка. Ён чытаў усю ноч псалтыр. Назаўтра пахавалі бацьку. На хаўтуры аддалі апошнія рублі. Трэба было заплаціць папу. Трэба было пачаставаць суседзяў гарэлкай і закускай, каб бацьку ўспаміналі добрым словам. У хаце, апрача некалькіх асьмін бульбы, нічога не засталося. Што ж нам цяпер рабіць? Бедавала нешчаслівая маці. Як жа жыць будзем? Суседзі нараілі. Мяне аддадуць у пастухі, а Ганку за няньку. Маці возьме нашы заробкі ў хату. Будзе хадзіць на падзённую работу, і жыццё пойдзе як па масле. Ужо знайшліся ахвотнікі, што хацелі забраць нас зараз жа з роднай хаткі. Маці адпрасілася. Няхай пабудуць у мяне да вясны. Яны ж такія дробненькія. Няхай з роднай маткай пажывуць мае маленькія сірацінкі. І вось дзень у дзень маці аплаквала бацьку, сябе, удаву горкую, і нас, маленькіх наймітаў. Матчын несупынны лямант так выбіў мяне з каляі, што я спачатку зусім забыўся пра кніжку Пушкіна. Была тады вельмі халодная зіма. На дварэ стагнала і плакала мяцеліца. Дробныя акенцы былі залеплены звонку сіняватым снегам. У коміне пераліваліся на розныя лады працяглыя тонкія посвісты. Мне здавалася, што сама зіма плача аб нашай гаротнай долі. Я, будучы пастух, адразу нібы пастарэў на некалькі год, не гуляў са сваімі равеснікамі, а ўсё сядзеў у хаце і думаў, думаў. І стала мне да таго нудна і цяжка, аж я не ведаў, што з сабою рабіць. Аднаго разу ўвечары я ўспомніў пра Пушкіна. Я запаліў лучыну, дастаў кніжку, прысеў і разгарнуў яе. Якраз трапіўся мне верш «Зімні вечар». Я пачаў чытаць няўпэўнена па складах. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь, она завоет, то заплачет, как дитя.
Маці і Ганка сталі побач і пільна прыслухоўваліся. Іх заваражылі рытміка, рыфма. Маці ціха ўсхліпвала, а ў Ганкі зусім высохлі слёзы. Верш гарманировал с надвор'ем, з настроем, з кожным новым радком. Маці ўсё больш уважліва слухала, усё спакойней знімала з лучыны нагар, выцірала з вачэй слёзы, якія ўсё набягалі, нібы з вечнай крыніцы. З кожным новым радком я чытаў усё больш лёгка і плаўна. Пушкінскія словы навявалі на маці лагодны смутак. Нячутнымі крокамі да яе сэрца падкрадвалася прымірэнне з доляй. Маці пазірала на мяне, на старэйшага ў сям'і, на будучага гаспадара з ціхай гордасцю. Гэта ж не жартачкі, сын ужо чытае. Чытай, чытай яшчэ. Калі я спыніўся, папрасіла маці. Я натрапіў позіркам на слова «анчар». Прачытаў услых. І маці паўтарыла за мною шэптам гэтае незразумелае слова «анчар». Звыкшыся крыху са шрыфтам, я чытаў новы верш, лепш, чым першы. Маці пачала таксама пільней прыслухоўвацца. Калі я прачытаў, лишь вихрь черный на древо смерти набежит. У маці затрапяталі расніцы. За мной яна шаптала ўвесь верш і бадай у поўны голас гаварыла разам са мною вось гэтую страфу. Принёс и ослабел, и лёг под сводом шалаша на лыки, и умер бедный раб у ног непобедимого владыки. Праз сваё вялікае гора маці адчула сэрцам змест гэтага верша, у якім смерць бацькі была так выразна растлумачана. На худым твары маці зазялі новай свядомасцю яе бліскучыя сінія вочы. Яна растлумачыла мне верш Пушкіна вельмі арыгінальна. Анчар – дуб, з якога робяць бочкі для гарэлкі. Яд – гарэлка, князь – наш пан, а раб – забіты бацька. Заспакоены пры першым вершы позірк маці загарэўся гневам. Вочы сталі сухія. Яна ў вялікім абурэнні пачала праклінаць нашага пана ды іншых паноў. Усё ліха, казала яна, ад іх ідзе. Гэта было ў 1904 годзе. Нягледзячы на цяжкае жыццё, я з Пушкіным не разлучаўся ніколі. З 15 год я ўжо быў у хаце поўным гаспадаром, а пасля грамадзянскай вайны, калі я вярнуўся дадому з партызанаў, скончыў тэхнікум і зрабіўся настаўнікам. Мая маці жыве пры мне, сам грамаце яе навучыў, паволі чытае і перачытвае яна вершы Пушкіна. І кожны раз, калі чытае анчар, успамінае смерць бацькі. Пан Вольскі працёр вочы і здзіўлена азірнуўся па баках. Незнаёмы вялізны пакой. Няўжо гэта ўсё мне снілася? Дзе я? А мо яшчэ і цяпер сню? Я, здаецца, тут ніколі не быў. Вольскі, нібы ашпараны варам, ускочыў на ногі, моршчыць лоб адной рукой, трэ яго другой, чэша пальцамі, нібы грэбнем ускалмачаныя рыжыя валасы, і ў яго чырвоных вачах неспакой. Ці я ўжо прачнуўся? Ці яшчэ сплю? Шэпча ён хрыплым п'яным голасам і пачынае хадзіць па вялікім гардэробным пакоі туды і сюды. Ад стуку яго ботаў раздаецца гул, водгалас адказвае з усіх куткоў нібы страляніна. Не сплю, супакойвае Вольскі сам сябе. Ён аглядаецца на шафы з разьбою,
з бронзавымі амурамі, успамінае музыку, якая яго так вабіла ўночы, і паглядае на сябе ў люстэрка. Не пазнае сябе ў збянтэжаным рыжым чалавечку, які глядзіць на яго са шкла. Вольскі зноў непакоіцца. «Мабыць, сплю», — цвёрда кажа ён. Выпадкова зірнуў на рукі і задрыжэў. Рукі ў крыві! Няўжо ж забіў каго колечы? Часам, праўда, настаўляў на людзей дзеля форсу дзедаўскі пісталет і крычаў: «Застрэлю!» Але адвагі не хапала на гэта. Я больш языком мялю. Тут Вольскі ўспомніў, што ўночы сваёй крывёю верш пісаў. Паглядзеў на стол. Ляжыць кавалак паперы, а на ёй напісана чырвонае слова «Ой». Трохі забалела рука, заныла ранка. Не сплю, упэўніўся Вольскі і пачаў, як дзіцё, фукаць губамі на руку, каб не балела. Зноў узяўся за агляд пакоя і ніяк не мог успомніць, як ён тут апынуўся. Давай успамінаць аб усім тым, што рабілася ўночы. Всё здавалася яму дзіўным і незвычайным. Ніяк не мог паверыць, што гэта было наяве. Не, я сплю, пастанавіў цвёрда пан Вольскі, бо я не чуў яшчэ, як панскі салавей спявае. Калі ён упэўніўся, што спіць, што гэта ўсё толькі чароўны сон, дык супакоіўся і павесялеў. Прыемны сон. Цікавей непрыемнай явы. Ён перастаў баяцца незнаёмага пакоя. Калі сон, дык трэба выкарыстаць, падумаў ён і хіхікнуў ад прыемнасці. Пастараюся зрабіць гэты сон яшчэ больш цікавым. Пан Вольскі пасунуўся да дзвярэй, скрыпнуў імі і апынуўся ў іншым пакоі. Па сценах гэтага пакоя віселі святыя абразы ў залочаных рамах. Пасярэдзіне стаяў амвон, гарэлі па кутах вялізныя васковыя свечкі. Перад абразом маткі боскай стаяла на каленях паніва Шамірская і ціха малілася. Недалёка ад яе сядзеў у задуме ксёндз Марцевіч. Хоць пану Вольскаму здавалася, што ўсё гэта бачыць ён у сне, аднак стараўся выбрацца адгэтуль назад так ціха, каб яго не заўважылі. Ён зноў апынуўся ў ранейшым пакоі і ледзь знайшоў за шафамі іншыя дзверы, якія вывелі яго ў нейкі змрочны калідор. Ад выпіўкі ноччу трашчэла галава, губы былі сухія. Усё роўна, як не ў сне, падумаў ён і пачаў выціраць рукавом успацелы лоб. А варта было б трохі апахмяліцца. Пан Вольскі ішоў па доўгім змрочным калідоры. Слабы адсвет пранікаў сюды толькі з абодвух канцоў калідора. Закон з цёмна-сінімі паўкруглымі шыбамі. Ён упёрся ў невялічкія дзверы, якія лёгка адчыніліся, і апынуўся на дзядзінцы супраць белай нізкай камяніцы. Аднак і ў сне холадна. Калі табе сніцца снег і мароз, меркаваў ён. Нягледзячы на холад, Вольскаму спадабалася вандраванне ў сне. Такія сны шмат разоў яму сніліся. Вандруе ў невядомым палацы ад пакоя да пакоя і не можа выбрацца адтуль. Ён спалохаў варону, якая дзёўбала нешта ў снезе, і адчыніў дзверы ў камяніцу. Увайшоў у пусты пакой.
прабраўся адтуль у другі і апынуўся якраз у пакоі, дзе спалі балерыны. Пан Вольскі паглядзеў, бы кот на сала, аблізвацца пачаў, замурлыкаў сваё паэтычнае ой. Ой, сон, ой, слаўны сон, прыгожы, ой, натхнёны, дзіўны сон, ой. Апошняе ой ён выгаворваў так працягла, што каб перадаць гэта на паперы, дык павінна заняць добрых 3 радкоў верша. Так, вечна гатоў сніць. Зрабіў рыцарскі выгляд, ганаровы, пачцівы, строгі, геркулесаўскі і горды. Смешна выглядала ў такой позе яго дробная мізэрная фігурка. Ён заўважыў гэта ў люстэрку каля сцяны. Ой, тут не падыходзіць, падумаў ён. Давай зраблю сабе фізіяномію чалавека у экстазе малітвы. Стаў на калені, разняў рукі, як бы для вялікага малення, і вытарашчыў вочы ўгору. Але тут пранесліся гамы меладычнага смеху з усіх ложкаў. Пан Вольскі падумаў, што гэта невідочны музыка праводзіць па струнах невідочных гусляў. З усіх ложкаў на яго паглядалі вочы. Кожная пара вачэй па-свойму вабная, па-свойму чароўная. Дадаткам да вачэй чырванелі макам, малінамі, брусніцамі, вішнямі, губкі розных ліній і формаў. Доўгія валасы ад ільняна-русых да сіне-цёмных у розных пералівах перасыпаліся хвалямі і абрамлялі твары балерын. Па чарзе усё это знаходзіла адбітак у чырвоных вачах пана Вольскага, вырывала водгукі з яго сэрца. Ён падняўся на ногі і з выглядам сціплага школьніка ціхенька хадзіў ад ложка да ложка, углядаўся бліжэй у змучаныя бледныя твары балерын з сінімі глыбокімі кругамі пад вачыма. Сэрца яго цюкала як гадзіннік. Ён гаварыў на ўсіх мовах, якія толькі ёсць на зямлі, слова «ой». «Ой, як цябе завуць?» Пачаў ён пытацца ў кожнай балерыны. Пасыпаліся на розныя пявучыя спалоханыя галаскі назвы грэчаскіх муз: Терпсіхора, Талія, Мельпамена, Эрата, Палімнія. Чужыя вуху пана Вольскага словы звенелі залатымі ягадамі, блішчэлі дарагімі дыяментамі. Вушы і вочы пана Вольскага былі асыпаны такімі дарамі, якія сапраўды можна мець толькі ў сне. Гэты стогн меў вельмі багаты сэнс. Ой, каб гэты чароўны сон не паплыў ад мяне, як рэчка на лузе, не схаваўся б, як цень бярозкі, не ўзняўся б у нябёсы, як росы ранішнія, і гэтак далей, і гэтак далей. Каб мацней затрымаць такі дзіўны сон, пан Вольскі ужыў яшчэ адно самае багатае з запасу сваіх многіх пачуццяў, пачуццё мацання і пацалункаў. Падняўся лямант. Набегла шмат народу з панскай чэлядзі, з'явіўся ксёндз Марцевіч. Пан Вольскі пачаў сумнявацца ў сваім сне. Ой, а можа, я ўжо прачнуўся? Трывожна падумаў ён. Чаму ж салавей не спявае ў панскім палацы?